Енді Вейр, марсіянін мама, якая називає мене свавольником, і тату, які кличать дядулем. Раздел 1. Журнал Сол-6. Сол марсіянський день дужиться 24 години, 39 хвилин і 35 секунд. Я у повній сраці. Гэта моє цвёрдае перакананне. У срацы. 6 дзён з таго, што павінна было стаць лепшымі 2 месяцамі майго жыцця, а ўсё ператварылася ў жах. Я нават не ведаю, хто гэта прачытае. Мяркую, хтосьці знойдзе гэта ў рэшце рэшт. Можа быць, праз 100 гадоў. Для пратакола. Я не памёр у 6-й сол. Вядома, уся каманда думала, што я памёр, і я не вінавачу іх у гэтым. Магчыма, з-за мяне абвясцяць нацыянальны дзень жалобы, а на маёй старонцы ў Вікіпедыі з'явіцца радок. Марк Увотні – першы чалавек, які памёр на Марсе. І гэта будзе правдай, мяркую, бо я дакладна памру тут. Проста не ў 6-й сол, як усе думаюць. Дык, з чаго пачаць? Праграма Арес. Чалавецтва накіраваецца на Марс, каб упершыню адправіць людзей на іншую планету і пашырыць гарызонты сваёй цывілізацыі, бла-бла-бла. Члены каманды Арес-1 зрабілі сваю справу і вярнуліся героямі. Яны атрымалі парады, славу і любоў усяго свету. Арес-2 зрабіў тое ж самае, толькі на іншым участку Марса. Яны атрымалі моцнае пацісканне рук і гарачы кубак кавы, калі вярнуліся дадому. Арес-3. Ну, гэта мая місія, толькі яна, па сутнасці, не мае. Галоўнай была капітан Льюіс. Я быў толькі членам яе каманды. Насамрэч, я быў самым малазначным членам каманды. Я прыняў кіраўніцтва місіяй толькі ў выпадку, калі б нікога іншага не засталася. І ведаеце што? Цяпер я камандзір. Цікава, ці знойдуць гэты журнал раней, чым астатняя каманда памрэ ад старасці. Мяркую, што яны бяспечна вярнуцца на зямлю. Сябры, калі вы чытаеце гэта, ведаеце, гэта не ваша віна. Вы рабілі тое, што павінны былі рабіць. На вашым месцы я зрабіў бы тое ж самае. Я навінавачу вас і рады, што вы выжылі. Мяркую, трэба растлумачыць, як уладкаваныя марсіянскія місіі на выпадак, калі гэта будзе чытаць звычайны чалавек. Мы дабраліся да арбіты звычайным шляхам, даляцелі тыпавым караблём да Гермеса. Усе місіі Арес выкарыстоўваюць Гермес на шляху да з Марса. Ён вельмі вялікі і каштуе шмат, таму НАСА пабудавала толькі адзін. Пасля таго, як мы апынуліся на Гермесе, 4 дадатковыя беспілотныя місіі даставілі нам паліва і іншае забеспячэнне, а мы тым часам рыхтаваліся да падарожжа. Калі ўсё было гатова, мы накіраваліся да Марса, але не вельмі хутка. Дні спальвання цяжкага хімічнага паліва і нізкаэнергетычныя трансмарсіянскія арбіты засталіся ў мінулым. Гермес рухаецца з дапамогай іонных рухавікаў. Яны вельмі хутка выкідваюць аргон за борт карабля, каб дасягнуць мінімальнага паскарэння. Сэнс у тым, што гэта не патрабуе вялікай масы рэагента, таму невялікая колькасць аргону і ядзерны рэактар для сілкавання сістэмы дазваляюць нам паскарацца на працягу ўсяго шляху. Вы б не паверылі, якой хуткасці можна дасягнуць з невялікім паскарэннем за доўгі час. Я мог бы павесяліць вас выдатнымі гісторыямі пра тое, як весела нам было падчас падарожжа, але не буду. Было сапраўды весела, але цяпер я не ў настроі для гэтых успамінаў. Дастаткова проста заўважыць, што мы дабраліся да Марса праз 124 дні і не пазабівалі адзін аднаго. Затым мы ўзялі МСЧ, марсіянскі спускны човен, і адправіліся на паверхню. МСЧ – гэта простая вялікая бляшанка з некалькімі невялікімі рухавікамі і парашутамі. Яго адзіная задача – даставіць 6 чалавек з арбіты Марса на яго паверхню, не забіўшы ніводнага з іх. І тут пачынаецца сапраўдная праца ў даследаванні Марса. Мець усё, што нам трэба, яшчэ да нашага прыбыцця туды. Усяго 14 беспілотных місій даставілі ўсё, што магло б нам спатрэбіцца пры працы на паверхні. Яны стараліся як мага дакладней даставіць усё забеспячэнне на адну участак і зрабілі гэта даволі добра. Забеспячэнне значна менш далікатнае, чым людзі, і яго можна добра гупаць аб грунт. Але яно любіць разлятацца па баках. Натуральна, што яны не адправілі нас на Марс, пакуль не пераканаліся, што ўсё забеспячанне знаходзіцца на паверхні і яго кантэйнеры не трэснулі. Ад пачатку да завяршэння разам з дастаўкай прадуктоў і абсталявання марсіянская місія доўжыцца каля 3 гадоў. Насамрэч, забеспячэнне Аріасу-3 ўжо было на шляху да Марса, калі каманда Аріасу-2 ляцела дадому. Найважнейшай часткай загадзя дастаўленага абсталявання, вядома, быў МЗЧ – марсіянскі злітны човен. Дзякуючы яму, мы павінны былі вярнуцца на Гермес пасля завяршэння аперацыі на паверхні.
МЗЧ павінен быў здзейсніць мяккую пасадку, у адрозненне ад вечарынкі скачковых шараў, якую атрымала астатняе забеспячэнне. Вядома, ён быў увесь час звязаны з Х'юстанам, і калі б з ім нешта здарылася, мы б абляцэлі Марс і вярнуліся на зямлю наогул без пасадкі. МЗЧ класны. Аказваецца, з дапамогай умелага набору хімічных рэакцый з марсіянскай атмасферай на кожны кілаграм вадароду, які вы прывозіце на Марс, можна зрабіць 13 кілаграмаў паліва. Праўда, гэта павольны працэс. Напаўненне бака патрабуе 24 месяцы. Таму яго даслалі значна раней за наша прыбыццё. Цяпер уявіце маё расчараванне, калі я даведаўся, што МЗЧ знік. Проста смешны ланцужок падзей ледзьве не давёў мяне да смерці. І яшчэ больш дурны дапамог мне выжыць. Місія спраектавана вытрымліваць пясчаныя буры са хуткасцю да 150 км у гадзіну. Таму не дзіўна, што Х'юстан занепакоіўся, калі на нас наляцаў вецер са хуткасцю 175 км у гадзіну. Мы апранулі скафандры і згуртаваліся ў хабе. Хаб англ хаб, скарачэнне ад хабітат, то бок жылое памешканне з неабходнымі умовамі, на выпадак страты ціску. Але беда здарылася не з хабам. МЗЧ – гэта касмічны карабель. У яго шмат крохкіх частак. Ён можа вытрымаць шторм на працягу некаторага часу, але не можа вечна вытрымліваць бамбаванне пяском. Пасля 1,5 гадзіны пастаяннага ветру НАСА адмяніла заданне. Нікому не хацелася спыняць месячную місію пасля 6 дзён, але калі б МЗЧ пакруціла яшчэ крыху, мы б тут засталіся. Давялася выходзіць пад шторм, каб дабрацца з хаба да МЗЧ. Гэта была рызыка, але іншага выбару мы не мелі. Усе дайшлі, акрема мяне. Наша галоўная антэна сувязі, якая перадавала сігналы з хаба на Ермес, падобна да парашута, была адарвана ад асновы і захоплена струменем. На сваім шляху яна паламала масіў прыёмных антэн, і адна з тых антэн з разгону ударыла мяне. Яна прайшла праз скафандр як куля, праз масла і разрэзала мой бок, а я адчуў наймацнейшы боль у жыцці. Неясна памятаю, як з мяне выбіла дыханне, дакладней, высмактала, а вушы балюча запульсавалі з-за падзення ціску ў скафандры. Апошняе, што запомніў, гэта як Йогансан адчайна цягнецца да мяне. Прабудзіў мяне сігнал кіслароднай трывогі ў скафандры. Пастаяннае надакучлівае піканне перамагло маё глыбокае і канчатковае жаданне здохнуць. Шторм супакоіўся. Я ляжаў тварам уніз, амаль пахаваны ў пяску. Калі я млява ачнуўся, то здзівіўся, што ўсё ж такі не памёр. Антэна здолела прашухаць скафандр і мой бок, але ўпёрлася ў сцягнавую костку. Таму дзірка ў скафандры была толькі адна, як і ўва мне. Мяне адкінула, і я скочыўся па стромкім схіле. Якімсьці чынам я ўпаў тварам уніз, з-за чаго антэна крута загнулася так, што матэрыял скафандра закруціўся вакол дзіркі. Гэта ўшчыльніла пашкоджанне. Потым кроў з раны шчодра патекла да дзіркі. Дабіраючыся да краёў прарыву, вада з яе хутка выпаралася, дзякуючы патоку паветра і нізкаму ціску, пакідаючы желацінавыя рэшткі. Новыя порцыі крыві стваралі больш слізі. Урэшце кроў зачыніла шчыліны вакол дзіркі і зменшыла ўцечку да значэння, якому скафандр мог супрацьстаяць. Ён зрабіў добрую працу. Адчачуўшы падзенне ціску, ён падкачаў сябе паветрам з балона з азотам для выраўнавання ціску. А калі ўцечка стала некрытычнай, яму заставалася толькі патроху падпампаваць новае паветра для аднаўлення страты. З цягам часу паглынальнікі СО2, вуглекіслага газу, скафандра выпрацавалі свае магчымасці, а гэта ўжо сапраўдная праблема для жыццезабеспячэння. Важная не колькасць кіслароду, якую ты бярэш з сабою, а колькасць СО2, якую ты выдаляеш. У хабе мы мелі аксігенатар, вялікую машыну, што могла раскласці СО2 і вярнуць нам кісларод. Але касмічныя касцюмы павінны быць лёгкімі, таму у іх выкарыстоўваецца просты хімічны працэс паглынання з заменнымі фільтрамі. І я спаў так доўга, што мае фільтры сапсаваліся. Скафандр убачыў праблему і перайшоў у аварыйны рэжым, які інжынеры завуць крывацячаннем. Няздольны вылучыць СО2, скафандр проста выпускаў паветра ў марсіянскую атмасферу, пасля чаго дапоўніваў ціск азотам. Паміж з'яўленнем дзіркі і крывацячаннем ён хутка выдаткаваў увесь азот. Усё, што засталася, быў балон з маім кіслародам. Таму ён зрабіў адзінае, што засталася для захавання майго жыцця. Ён пачаў папаўняцца чыстым кіслародам. Адтак я рызыкаваў атруціцца кіслародам, бо занадта вялікая колькасць кіслароду магла спаліць мне нервовую сістэму, лёгкія і вочы. Іранічна эрц для чалавека ў дзірявым скафандры, зашмат кіслароду.
Усі етапи тих змен мали супроводжатися сигналами тривог, небезпек і попереджанню. Але розбудзив мене сигнал про зміру кислороду. Об'єми тренувань перед космічним польотом уражають. Я видаткував тиждень на землі, тренуючися на вченнях з критичних ситуацій у скафандрі. Я ведав, як дзейнічаць. Осторожно досягаючи боку майго шлема, я взяв набор для розривів. Гэта ўсяго толькі лейка з клапанам на тонкім канцы і неверагодна ліпкай смалой на шырокім. Трэба адчыніць клапан і прылепіць шырокі канец над дзіркай. Паветра страчваецца праз клапан, таму яна не перашкаджае смалі добра прылягаць. Потым зачыняецца клапан і маецца залатаны разрыў. Складанасць была ў прыбіранні антэны адтуль. Я выцягнуў яе як мага расчэй, скрывіўшыся, бо рэзкае падзенне ціску выклікала галавакружэнне, а рана ў баку запякла агнём. Я прыклаў рамонтную прыладу паверх дзіркі і прыціснуў. Яна трымалася. Скафандр зноў кампенсаваў страту паветра кіслародам. Зірнуўшы на індыкатары на рукавах, я ўбачыў, што ў скафандры цяпер 85% кіслароду. Нагадваю, што на зямлі ў атмасферы яго каля 21%. Гэта было б не страшна, калі б я пабыў у гэтых умовах не так шмат часу. Я падняўся схілам угару да габа. Дабраўшыся да грэбеня, я ўбачыў нешта, што і вельмі ўзрадавала мяне і вельмі засмуціла. Габ быў на месцы, слава, МЗЧ знік. Чорт! І ў той момант я зразумеў, што я ў бядзе. Але паміраць проста на паверхні мне не хацелася. Я пашкандыбаў да габа, залез у паветраны шлюз, і калі ціск выраўнаваўся, я сцягнуў мой шлем. Зайшоўшы ў габ, я скінуў скафандр і ўпершыню уважліва глядзеў раненне. Трэба было зашываць. На шчасце, усіх нас добра навучылі простым медыцынскім працэдурам, а габ меў выдатнае медыцынскае абсталяванне. Хуткі ўкол абезбольвальнага, прамыць рану, 9 швоў і работу зроблена. Давядзецца яшчэ прымаць антыбіётыкі за 2 тыдні, але акрамя гэтага са мной усё будзе добра. Не маючы асаблівай надзеі, я паспрабаваў уключыць станцыю сувязі. Вядома, сігналу не было. Галоўная антэна сувязі зламалася, памятаецца, да яшчэ антэну прыёму з сабой пацягнула. Габ меў другасныя і трэція сістэмы сувязі, але яны абедзве для размоў з МВЧ, які перадае іх на Гермес праз свой значна больш магутную сістэму. То бок яны добра працуюць толькі калі побачаць МЗЧ. Я не мог звязацца з Гермесам. З цягам часу, магчыма, я б змог адрамантаваць антэну, але на гэта спатрабілася б тыдні, і было б ужо запозна. У выпадку адклікання Гермес пакідае арбіту раней за 24 гадзіны. Арбітальная дынаміка паказвае, што падарожжа будзе бяспечнейшым і карацейшым, калі вылецець як мага раней. Таму чаго чакаць, калі няма прычын рабіць падарожжа даўжэйшым? Аглядзеўшы скафандр, я заўважыў, што антэна прабіла мой камп'ютар біяманіторынгу. Калі вы на ПЧД, пазакарабельная дзейнасць, усе скафандры каманды аб'яднаны ў сетку, і вы бачыце стан адзін аднаго. Уся каманда павінна была бачыць, што ціск у маім скафандры ўпаў амаль да нуля, а адтак жыццёвыя паказчыкі адразу зніклі. А на дадатак мяне яшчэ панесла па схіле ўніз са штырымбамны, і гэта пасярод пясчанай буры. Ды і сапраўды. Яны вырашылі, што я мёртвы. Што ж яшчэ яны маглі падумаць? Магчыма, яны трызняць трохі паспрачаліся наконт пошукаў майго цела, але ўказані былі ясныя. Калі член каманды гіне на Марсе, ён застаецца на Марсе. Пакінутае цела азначала зменшэнне грузу для МЗЧ на зваротным шляху. Гэта азначала больш запаснага паліва і большую дапушчальную памылку для працы рухавіка на зваротным шляху. Не было сэнсу адмаўляцца ад гэтага з-за расчуленасці. Вось такая справа. Мяне пакінулі на Марсе. Я не магу звязацца з Гермесам ці зямлёй. Усе думаюць, што я мёртвы. Я ў габе, разлічным на 31 дзень жыцця ў ім. Калі аксігенатар зламаецца, я памру ад удушша. Калі аднаўляльнік вады зламаецца, я памру ад смагі. Калі ў габе з'явіцца трытрэшчынка, можна сказаць, лопну. Калі нічога з гэтага не здарыцца, то ў мяне проста скончыцца ежа, і я памру ад голаду. Такім чынам я ў бядзе. Раздзел 2. Журнал Сол Сэм. Добра, я добра выспаўся, і ўсё стала выглядаць не так безнадзейна, як учора. Сёння я аглядзеў забеспячэнне і зрабіў кароткую ПЧД для праверкі знешніх прыбораў. Вось маё становішча. Місія на паверхні планавалася на 31 дзень. На ўсялякі выпадак у зондах было дастаткова ежы, каб каманда пратрымалася 56 дзён. Калі б з адным ці 2 зондамі нешта здарылася, мы б усё роўна мелі дастаткова ежы да завяршэння місіі.
Мы протрымаліся тут 6 дзён, перш чым пачалася пекла, таму ежы засталася для 6 на 50 дзён. Я застався сам, таму мне хопіць на 300 дзён. І гэта калі я не буду абмяжоўваць сябе. Таму ў мяне ёсць час. Таксама ў мяне шмат скафандраў для ПЧД. Кожнаму члену каманды прыпадае па 2 скафандры. Адзін для палётаў, спуску і ўздыму і большы і мацнейшы для работы на паверхні, ці скафандр пазакасмічнай дзейнасці, то бок ПЧД. У маім лётным скафандры прабіта дзірка, а ў іншых 5 члена каманды вярнуліся на Гермес. Аднак усе 6 скафандраў для ПЧД цяпер у мяне і ў выдатным стане. Хаб вытрымаў шторм без пашкоджанняў. Звонку справы не такія вясёлыя. Я не магу знайсці спадарожнікавую талерку, мабыць, яе аднесла на кіламетры. МЗЧ няма вядома, мая каманда забрала яго на Гермес. Хоць ніжняя частка, пасадачная ложа, ўсё яшчэ тут. Няма сэнсу браць яго, калі вага гэта вораг. У ім знаходзяцца пасадачныя механізмы, паліўны завод і іншыя рэчы, якія, на думку НАСА, не спатрабяцца на зваротным шляху на арбіту. МПД ляжыць на баку і ў яго корпусе трэшчына. Падобна, што бура вырвала люк над запасным парашутам, які нам не спатрэбіўся падчас пасадкі. Калі парашут выляцеў, бура цягала МПЧ па ўсім аколе, б'ючы ім па камянях. Не тое, каб МПЧ мне патрэбны. Яго рухавікі не здольныя падняць нават яго ўласную вагу. Але ім могуць быць карысныя дэталі. Гэта ўсё яшчэ магчыма. Абодва ровары напаўзакопаныя ў песку, але яны ўсё роўна ў добрым стане. Ціск унутры трымаецца. Гэта і не дзіўна, бо ў выпадку штарму яны павінны спыніцца і чакаць яго завяршэння. Яны створаны вытрымліваць знявагі. Я змагу адкапаць іх за некалькі дзён. У мяне няма сувязі са станцыямі надвор'я, што за 1 кіламетр ад хаба ў 4 бакі. Разлічваю, што яны ў выдатным стане. А камунікацыйная здольнасць хаба цяпер такая слабая, што яна, пэўна, і не дасягае 1 кіламетра. Масіў сонечных панеляў быў засыпаны пяском, што рабіла іх непрыдатнымі. Падказка: сонечным панелям для вытворчасці электрычнасці патрэбна сонечнае святло. Але я абмёў іх, і яны вярнуліся да поўнай эфектыўнасці. Што б я не вырашыў рабіць, у мяне будзе дастаткова магутнасці для гэтага. 200 квадратных метраў сонечных панеляў і вадародныя паліўныя элементы для захавання вялікага запасу. Мне толькі трэба абмытаць іх кожныя некалькі дзён. Становішча ўнутры цудоўнае, дзякуючы надзейнай канструкцыі хаба. Прагнаў поўную дыягностыку аксігенатара, двойчы, бездакорна. Калі з ім нешта здарыцца, заўсёды ёсць кароткатэрміновы запасны. Але ён выключна для аварыйных сітуацый на час рамонту галоўнай прылады. Запасны на самой справе не раскладае СО2 з вяртаннем кіслароду, а выбірае СО2, як і ў скафандры. Ён прызначаны для 5 дзён працы да знесілення фільтраў, то бок 30 дзён для мяне, бо дыхае 1 чалавек замест 6. Такім чынам, маем страхоўку. Аднаўляльнік вады таксама спраўны. Дрэнна толькі, што няма замены. Калі ён зламаецца, то да заканчэння запасу вады давядзецца паспець пабудаваць просты дыстылятар мачы. Таксама я буду губляць палову літра вады штодня праз дыханне, пакуль вільготнасць паветра ў хабе не дасягне максімуму і раса не пачне асаджацца на ўсіх паверхнях. Тады я буду аблізваць сцэны. Ням-ням. Але пакуль што з аднаўляльнікам вады ўсё добра. Вось так. Ежа, вада, прытулак, усё ёсць. Я пачну нармаванне ежы зараз жа. Порцыі ўжо мінімальныя, але, здаецца, я змагу ісці 3/4 порцыі за адзін прыём ежы і быць у норме. Гэта расцягне мае 300 дзён з ежай да 400. Пакалупаўшыся ў медыцынскім куце, я знайшоў галаўную бутыльку з вітамінамі. У ёй іх дастаткова на гады. Таму я не буду пакутаваць ад іх дэфіцыту, хоць памру ад голаду пасля заканчэння ежы, колькі б вітамінаў не прымаў. Медыцынскі кут мае марфій для надзвычайных сітуацый, і яго там назбіралася на смяротную дозу. Паверце мне, я не буду чакаць галоднай смерці. Калі дойдзе да гэтага, я выберу прасцейшы шлях. У кожнага ў місіі было 2 спецыяльнасці. Я батанік і інжынер-механік. Практычна я быў чалавекам адрамантуй гэта, які забаўляўся з раслінамі. Веданне механікі можа выратаваць маё жыццё, калі нешта зламаецца. Я думаў пра тое, як выжыць. Гэта не зусім безнадзейна. Людзі зноў з'явяцца на Марсе праз прыблізна 4 гады, калі прыбудзе Арыс 4. Вядома, калі яны ад страху не адмяняць праграму за маёй смерці. Арыс 4 прыземліцца ў кратары Скіапарэлі, што за 3200 кіламетраў адсюль.
у даліне Ацидалі, сам я туды не дабяруся. Але калі я наладжу сувязь, магчыма, мяне выратуюць. Не ведаю, як ім гэта ўдасца з наяўнымі іх рэсурсамі, але ў нас шмат разумнікаў. Таму вось такое маё заданне цяпер. Знайсці спосаб звязацца з зямлёй. Калі гэта не ўдасца, знайсці спосаб звязацца з Гермесам. Калі ён вернецца праз 4 гады з камандай Арыса-4. Вядома, у мяне няма плана, як выжыць 4 гады ежай на 1 год, але па адной задачі за раз. Цяпер я накормлены і маю мэту. Адрамантаваць клятае радыё. Журнал Сол-10. Добра, я зрабіў 3 ПЧД і не знайшоў і намёку на талерку сувязі. Я адкапаў адзін з ровараў і добра пакатаўся вакол, але пасля дзён пошукаў, думаю, настаў час адступіць. Магчыма, бура занесла талерку вельмі далёка і замяла ўсе сляды адкачэння ці слізгання. Магчыма, яшчэ і пахавала яе. Я выдаткаваў большую частку сёння на рэшткі камунікацыйнага абсталявання званку. Проста жаласнае відовішча. Можна проста крычаць у напрамку зямлі і мець той жа вынік. Я мог бы сабраць прымітыўную талерку з металу, які ёсць на базе, але гэта ж вам не нейкая кішэнная рацыя. Сувязь паміж Марсам і зямлёй – гэта сур'ёзная справа, яна патрабуе спецыяльнага абсталявання. Не атрымаецца зляпіць нешта проста з фольгі і жыкі. Давядзецца абмежоўваць мае ПЧД так жа, як і ежу. Фільтры СО2 непрыдатныя для ачысткі, як толькі яны насычаюцца, ім канец. Місію разлічаны на 4-гадзінныя ПЧД на члена каманды на дзень. На шчасце, фільтры СО2 лёгкія і маленькія, таму НАСА дазволіла раскошу выслаць іх больш, чым мы патрабавалі. Карацей кажучы, у мяне ёсць 1500 гадзін, вымараных у фільтрах СО2. Пасля гэтага любыя ПЧД я буду павінен рабіць з дапамогай крывацячання паветра. 1500 гадзін нібыта гучыць як шмат, але мяне чакаюць 4 гады тут, калі я спадзяюся на выратаванне, з прынамсі некалькімі гадзінамі на тыдзень для змятання пяску з сонечных панеляў. У любым выпадку, ніякіх ПЧД без патрэбы. Іншая навіна, я пачаў выпрацоўваць ідэю адносна ежы. Мае веды ботаніка могуць урэшце спатрэбіцца. Навошта браць ботаніка на Марс? Бо гэта месца вядома тым, што тут нічога не расце. Задумбаю высветліць, ці добра растуць расліны ва ўмовах марсіянскай гравітацыі і ці можна нешта зрабіць з марсіянскім грунтам. Кароткі адказ? Шмат чаго. Амаль. Марсіянскі грунт мае пачатковыя будаўнічыя блокі, патрэбныя раслінам для росту. Але шмат рэчаў, якія адбываюцца ў грунце Зямлі, не здараюцца ў грунце Марса, нават калі яго змасціць у атмасферу Зямлі і забяспечыць вадой. Гэта бактэрыяльная актыўнасць, некаторыя рэчывы, паходныя ад жывёльнага жыцця і падобнае. Усяго гэтага на Марсе няма. І адным з маіх заданняў тут было вывучыць, як будуць расці расліны тут, пры розных спалучэннях грунтаў і атмасфер Зямлі і Марса. Таму ў мяне знайшлося трохі замнога грунту і жменя расліннага насення. Але скакаць ад радасці не варта, бо грунту ў мяне на падваконны скрыню, а насенне уяўляе сабой толькі некалькі відаў дзёрну і папарацій. Яны найменш выбаглівыя да грунту і найхутчэй растуць, што і зрабіла іх аб'ектам даследаванняў для НАСА. У мяне 2 праблемы. Мала гразі, мала ядомага, каб пасадзіць у яе. Але ж я ботанік, чорт бы яго забраў. Я павінен знайсці спосаб вырашыць гэта. Інакш я буду вельмі галодным ботанікам ужо праз год. Жунайц. Цікава, як там Кабс. Чикаго Кабс – прафесійная бейсбольная каманда, размешчаная ў горадзе Чикага, штат Іллінойс. Я атрымаў магістарскую ступень ва універсітэце Чикага. Палова людзей, якія там вывучалі ботаніку, былі хіпі, якія спадзяваліся вярнуцца да натуральнай сістэмы свету. То бок, пракарміць 7 мільярдаў людзей простым збіральніцтвам. Большасць часу яны выдаткавалі на пошук лепшых спосабаў вырошчвання каноплі. Яны мне не падабаліся. Я быў там дзеля навукі, а не лайна пра нейкі новы сусветны парадак. Калі яны зрабілі кампостную кучу і спрабавалі захаваць кожную унцыю жывой матэрыі, я смяяўся з іх. Я б кпіў з іх. Паглядзіце на дурных хіпі. Паглядзіце на іх жаласныя спробы ўзнавіць складаную глобальную экасістэму на падворку. Але цяпер я раблю дакладна тое ж самае. Я барагу кожную дробку біяматэрыі, якую здольны знайсці. Кожны раз, калі заканчваю эсці, рэшткі трапляюць у кампостнае вядро. Што датычыцца іншага біялагічнага матэрыялу, лугабы якасныя туалеты. Лайна звычайна высушваецца ў вакууме, збіраецца ў герметычных турбах, якія выкідваюць на паверхню. Не быць больш гэтаму.
Насамрэч, я нават зрабіў некалькі ПЧД, каб сабраць папярэднія торбы з лайнам, пакінутыя камандай перад адлётам. Пасля абязводжвання такое лайна ўжо не мае ў сабе бактэрый, але ўсё яшчэ мае складаныя бялкі і можа быць карысным угнаеннем. Калі дадаць да яго вады і актыўных бактэрый, то апошнія хутка засяляць яго, замяняючы сабой усё насельніцтва, забітае туалетам канца свету. Я знайшоў вялікую емістасць і наліў яе 30 мл вады, потым дадаў трохі сушанага лайна. Затым дадаў яшчэ і ўласнага лайна. Чым мацней яно смярдзела, тым лепш ішлі справы. Бо гэта знак работы бактэрый. Калі прынясу трохі марсіянскага грунту, то змяшу яго з лайнам і разраўную. Потым пасыплю земным грунтам. Магчыма, вам падасца гэта неважным крокам, але вы памыляецеся. У зямным грунце жывуць 10 відаў бактэрый, і яны проста неабходныя раслінам для росту. Яны размнажацца і распаўсюдзяцца як бактэрыяльнае заражэнне. Стагоддзямі людзі выкарыстоўвалі прадукты сваёй жыццядзейнасці як угнаенні. У іх нават ёсць уласная назва – фекальныя угнаенні. Хоць гэта не найлепшы спосаб атрымання ўраджаю, бо ён спрыяе распаўсюджванню хвароб. У чалавечых экскрэментах знаходзяцца патагены, якія, як вы ўжо зразумелі, заражаюць людзей. Але ў маім выпадку гэта не праблема. У фекаліі патрапяць толькі тыя патагены, якія я ўжо маю. Праз тыдзень марсіянскі грунт будзе гатовы для засявання. Але я яшчэ не буду садзіць. Я размажу яго па двайной плошчы. Ён заразіць новы марсіянскі грунт. Яшчэ праз тыдзень я зраблю зноў падвоенне. І так далей. Вядома, я ўвесь час буду дадаваць новыя порцыі гною. Мая дупа робіць для майго выратавання наймэней за мой мозг. Гэта ідэя не новая. Людзі абмеркавалі дзесяцігоддзямі тое, як атрымаць урадлівы грунт з марсіянскага бруду. Я толькі ўпершыню выпрабую яе на практыцы. Я панарыўся сярод ядомых запасаў і знайшоў шмат рэчаў, якія можна пасадзіць. Гарох, напрыклад, ці купу бабоў. Яшчэ я знайшоў некалькі бульбін бульбы. Калі хаця б адна здольная прарасці пасля столькіх выпрабаванняў, гэта будзе цудоўна. З амаль бясконцым запасам вітамінаў усё, што мне патрэбна, гэта калорыі любага паходжання для выжывання. Агульная плошча падлогі хаба прыблізна 92 квадратныя метры. Я хачу всю яе аддаць пад сваю задачу. Можна пахадзіць і па брудзе. Хоць будзе цяжка, але трэба засыпаць усю падлогу слоем у 10 сантыметраў. Значыць, я павінен перацягнуць 9,2 кубічных метра марсіянскага грунту ў габ. Мабыць, зараз праз паветраны шлюз я магу перанесці 1/10 кубічнага метра, і каб сабраць яе, давядзецца папацець. Але калі ўсё пойдзе па плане, то ў выніку я буду мець 92 квадратныя метры ўрадлівага грунту. Так, чорт забірай, я ботанік. Астерагайцеся маёй ботанічнай сілы. Журнал Сол-15. Ого, гэта вар'яцкая праца. Сёння я выдаткаваў 12 гадзін ПЧД для пераносу зямлі ў габ. А пакрыць удалося толькі невялікі кутачак базы, магчыма 5 квадратных метраў. З такой хуткасцю спатрэбіцца некалькі тыдняў, каб назбіраць увесь грунт. Але нічога часу ў мяне дастаткова. Спачатку некалькі ПЧД былі неэфектыўнымі. Я напаўняў маленькія пасудзіны і насіў іх праз паветраны шлюз. Затым я стаў разумнейшы і пачаў ставіць вялікую емістасць прама ў паветраным шлюзе і насыпаў у яе даверху малымі пасудзінамі. Гэта значна паскорыла справу, бо на праход праз шлюз выдаткуваецца каля 10 хвілін. Цяпер усё баліць. Саўкі, якія ў мяне ёсць, разлічаны на ўзяцце ўзораў, а не сур'ёзнае капанне. Спіна проста гарыць. Я папарыўся ў леках і знайшоў вікодын. Прыняў яго 10 хвілін таму. Павінен хутка падзейнічаць. Але ўсё роўна прыемна бачыць прагрэс. Час прымусіць бактэрыі папрацаваць на гэтых мінералах. Пасля абеду. Ніякіх 3/4 порцый сёння. Я заслужыў цэлую... Журнал Сол-16 пра адну рэч я не паклапаціўся. Вада. Аказваецца, што за мільёны гадоў марсіянская паверхня страціла ўсю ваду. Маё магістарскае званне запэўнівае мяне, што раслінам патрэбна менавіта вільготная глеба для прарастання. Не кажучы ўжо пра бактэрыі, якія павінны там пасяліцца першымі. На шчасце, у мяне ёсць вада, але недастаткова. Каб быць урадлівым, грунт патрабуе 40 літраў вады на кубічны метр. Мой план разлічаны на 9,2 кубічных метраў грунту. Таму мне трэба 360 літраў вады, каб паліць яго. У габе ёсць выдатны водны аднаўляльнік, лепшая тэхналогія на зямлі. Таму НАСА падумала, навошта дастаўляць туды шмат вады,
Отправим только необходимый на выпадок аварии минимум. Человеку для комфортного стану потребно 3 литры воды на день. Нам дали по 50 литров на кожного. Тому агульно у габі 300 літрів. Таким чином, мне не удасться покрыть увесь габ урадлівым ґрунтам. Я готовы отдать усе литры, акрамя аварийных 50. То бок я могу полить 62,5 квадратных метра толщиной 10 сантиметров. Гэта 10,2 подлоги габа. Павінна хапіць. Усё роўна, пакуль што ў мяне ёсць жыласныя 5 квадратных метраў. Потым я рабіў адну справу. Цэлых 3 гадзіны размазваў лайну па марсіянскім пяску. Добра, што хоць не голымі рукамі. Я разраўнаваў пясок у куце хаба слоем каля 10 сантиметраў. Я выкарыстаў некалькі коўдраў і адзення маіх адляцеўшых калег, каб стварыць сцэнкі для майго міні-гарода. Выкнутыя сцэнкі габа стваралі рэшту перыметра. Затым я ахвяраваў 20 літраў бесцэннай вады багам ґрунту. 5 квадратных метраў былі менавіта той плошчай для наяўнай у мяне колькасці гною. Я вывярнуў маё вялікае вядро з лайном на грунт і ледзьве не вывярнуўся ад смуроду. Гэты смурод яшчэ будзе вісець у павяры на які час. Я ж не магу проста адчыніць акно. З іншага боку, да гэтага можна прызвычаіцца. Я перамешваў грунт і лайну савком і зноў разраўнаваў. Потым насыпаў зверху зямны грунт. Наперад бактэрыі. Я разлічваю на вас. Акрамя ўсяго іншага, сёння дзень падзякі. Моя сям'я зберэцца ў Чикаго на традыцыйную вечеру ў бацькоўскай хатцы. Думаю, там не было весела, бо ж я ўжо 11 дзён мёртвы. Чорт, магчыма, яны толькі што збіраліся з нагоды майго пахавання. Цікава, ці даведаюцца яны калі-небудзь, што насамрэч здарылася. Я быў такі заклапочаны ўласным выратаваннем, што забыў пра ласных бацькоў. Цяпер яны адчуваюць наймацнейшы боль. Я б усё аддаў, каб паведаміць ім, што я жывы, давядзецца выжыць, каб гэта зрабіць. Журнал Сол-22. Ого, справа прасуваецца. Я нанёс увесь патрэбны пясок і магу пачынаць. Цяпер 2/3 базы пакрытыя багном. І сёння я зрабіў першае падвоенне грунту. Прайшоў тыдзень, былы марсіянскі грунт стаў тлустым і мяккім. Яшчэ некалькі такіх падвоенняў і агарод будзе гатовы. Уся гэтым праца спрыяла майму духу. Я не сядзеў без справы, але ледзьве ўсё трохі ўляглася, а я паабедаў пад музыку Бітлз з калекцыяй Йоган Сан. Я зноў засумаваў. Калі палічыць, то выявіцца, што ад голаду мяне гэта не выратуе. Найлепшы выбар адносна калорый – гэта бульба. Плоданасіць яна добра і мае добры энергаемістасць – 770 калорый на кілаграм. Упэўнены, што мае бульбіны прарастуць. Але толькі я не магу вырошчваць патрэбную колькасць. На 6,10 квадратных метрах я магчыма атрымаў бы 150 кілаграм за 400 дзён. Гэта тэрмін, калі у мяне скончыцца ежа. У сумы гэта дае 115 500 калорый, то бок у сярэднім 288 калорый на дзень. З маім ростам і вагой, калі пагадзіцца трохі пагаладаць, патрэбна 1500 калорый на дзень. Гэта нават не блізка. Значыць, за гарода я не пражыву. Але магу падоўжыць жыццё. Бульба дадасць мне 76 дзён. Бульба расце бесперапынна. Таму за гэтыя 76 дзён я магу вырасціць яшчэ 22 000 бульбяных калорый, якія падураць мне яшчэ 15 дзён. Пасля гэтага ўжо не будзе сэнсу працягваць. Разам гэта дае мне каля 90 дзён. Цяпер атрымліваецца, што я пачну паміраць ад голаду на 490 сол, а не 400. Гэта прахрылевдзае выратавацца атрымаецца на дажыванні да солу ад 1420, калі прылятае Арес-4. Застаецца каля 1000 дзён, на якія ў мяне няма ежы, і не ведаю, дзе яе дастаць. Чорт возьмі. Раздзел 3. Журнал Сол-25. Памятайце задачы, якія вам давалі на уроках матэматыкі, у якіх вада наліваецца ў бак з пэўнай хуткасцю, а выліваецца з іншай хуткасцю, і вам трэба даведацца, калі ён спаражнее. Гэта задача вельмі важная для праекту Марк Уотні не памірае, над якім я зараз працую. Я павінен стварыць калорыі, прычым, каб іх хапіла на 1087 солоў, пакуль не прыбудзе Арес-4. Калі Арес-4 мяне не выратуе, то я дакладна памру. Сол на 39 хвілін даўжэй за зямныя суткі, таму маем 1425 зямных сутак. Такім чынам, мая мэта 1425 дзён. У мяне шмат мультывітамінаў, больш чым у 2 разы больш, чым не трэба. А яшчэ ў 5 разаў больш мінімуму бялко ў кожным пакеце ежы.
Таму слушны падзел порцый задаволіць маю патрэбу ў бялках, прынамсі на 4 гады. Агульны набор карысных рэчываў таксама забяспечаны. Мне патрэбны толькі калорыі. Мне патрэбна 1500 калорый на дзень. На пачатковыя 400 d'ежы хопіць. Колькі ж я павінен ствараць калорый кожны дзень, каб заставацца жывым на працягу 1400 дзён, час пасля якога прыбудзе Арис-4? Не мучцеся. Адказ – прыемныя 1000. Я павінен ствараць 1000 калорый на дзень са сваёй фермы, каб выжыць да прылёту Арыса-4. Насамрэч, крыху больш за тое, бо сёння сол 25, а я яшчэ нічога не пасадзіў. На маіх 6-10,2 квадратных метрах хралі я магу атрымаць 288 калорый на дзень. Трэба падняць іх да 1000. Мне трэба ў 4 разы больш ад цяперашняга плана для выратавання. Трэба больш плошчы для земляробства і патрэбна вада для змочвання грунту. Але давайце вырашыць праблемы па адной. Колькі ралі я магу зрабіць? У габе 92 квадратныя метры. Прыпусцім, што я магу усе іх выкарыстаць. Яшчэ ёсць 5 невыкарыстаных ложкаў. Прыпусцім, на іх я таксама насыплю грунт. Кожная з іх мае 2 квадратныя метры, разам гэта яшчэ 10 квадратных метраў. Такім чынам мы дайшлі да 102. У габе ёсць 3 лабараторныя сталы, каля 2 квадратных метраў кожны. Адзін не патрэбны для ўласных патрэб, таму застаюцца 2. Гэта яшчэ 4 квадратныя метры, што дае ў сумы 106. Ёсць 2 марсіянскія ровары. Яны герметычныя, таму ў іх можна зручна катацца па паверхні доўгі час без скафандра. Яны зацэсныя для садоўлі культур унутры. Ды і яны мне яшчэ спатрэбяцца, каб ездзіць на вакал. Але абодва ровары маюць аварыйныя выкідныя намёты. Зрабіць з намёта агарод дастаткова складана, але падлога кожнага мае 10 квадратных метраў прасторы. Калі я ўсё ж пераадолею складанасці, то яны дададуць мне 20 квадратных метраў. Павелічваючы мой агарод да 126. 126 квадратных метраў пасяўной зямлі. Гэта ўжо нешта значнае. Ні кроплі вады для яе змочвання, але, як ужо сказаў, па адной праблеме за раз. Наступны крок – вызначыць, наколькі паспяхова я магу вырошчваць бульбу. Я разлічваў магчымасці маіх насаджэнняў адпаведна нормам вырошчвання бульбы на зямлі. Але ўладальнікі бульбаных ферм не вымушаны адчайна змагацца за жыццё, як я. Ці магу я атрымаць лепшы вынік? Калі з'явяцца першыя кусцікі, я змагу клапаціцца пра кожны асобна. Падразаць, барагчы іх здаровыя і не дазваляць перашкаджаць адзін аднаму. Таксама пасля выхаду сцебля над паверхняй я магу перасадзіць іх глыбей, а над імі пасадзіць новыя расліны. Звычайны фермер не будзе рабіць такога, бо яны маюць справу літаральна з мільёнамі бульбаных кустоў. Такое фермерства вычерпвае грунт. Любая асоба, якая так робіць, давядзе сваю зямлю да стану мёртвага пылу за 12 гадоў. Але каго гэта хвалюе? Мне трэба проста выжыць на працягу 4 гадоў. Спадзяюся, я атрымаю на 50% больш ураджай згаданым спосабам. Маючы 126 квадратных метраў ралі, крыху больш, чым у 2 разы маіх цяперашніх 6,2 квадратных метраў, можна атрымаць больш за 900 калорый на дзень. Гэта сапраўды прагрэс. Усё яшчэ застаецца небяспека галадання, але ў мяне з'яўляюцца сапраўдныя шансы на выратаванне. Бо я тады змагу выжыць галадаючы, але ўсё ж не паміраючы. Яшчэ можна зменшыць патрэбу ў калорыях абмежаваннем фізічнай працы. Можна ўсталяваць тэмпературу ў габе вышэй за нармальную, з-за чаго маё цела будзе траціць менш энергіі на падтрымку сваёй тэмпературы. Можна адрэзаць руку і з'есці, атрымаўшы так каштоўныя калорыі, зменшыўшы маю агульную патрэбу калорыях? Не наўрад. Так што дапусцім, што я зраблю згаданую колькасць пасяўной плошчы. Нібыта дастаткова. Але дзе мне ўзяць ваду? Пашыраючы 62 квадратныя метры агарода да 126 таўшчынёй 10 сантыметраў, мне спатрэбіцца яшчэ 6,4 кубічных метра грунту, зноў капаць ха яго, і яшчэ 250 літраў вады. Тыя 50 літраў, што ў мяне ёсць, піць, калі зламаецца аднаўляльнік вады. Таму мне не хапае 250 літраў з патрэбных мне 250 літраў. Чорт, пайду пасплю. Журнал Сол 26. Яшчэ адзін прадуктыўны дзень канскай працы. Стаміўшыся думаць пра пошук 250 літраў вады, вырашыў замест гэтага папрацаваць рукамі. Усё роўна трэба насіць клятую кучу грунту ў габ, нават калі ён пакуль што сухі і няўрадлівы.
Пакуль припинився, паспів занести кубічний метр. Затым наляцаў невялікі пясчаны шторм, трываў гадзіну і засыпаў сонечныя калектары. Таму мне давялося заново апранаць скафандр і рабіць яшчэ одну ПЧД. Я быў разлаваны ўвесь час. Абмятаць велізарнае поле сонечных панеляў – гэта нудная марудная праца. Але калі я ўсё зрабіў, то змог вярнуцца ў свой маленькі хаб у прэрыях. Гэта алюзія на роман Лоры Інглс Уайлд 1767-1957. Маленькая хатка ў прэрыях. Быў якраз час для новага падвоення зямлі, таму я вырашыў, што ўжо зраблю і гэта. Выдаткаваў гадзіну. Яшчэ одно падвоенне і прыдатны грунт гатовы да выкарыстання. Яшчэ, як я ўбачыў, можна пачаць саджаць. Я зрабіў дастаткова падвоенняў, каб вылучыць куточак асобна. Для справы ў мяне было 12 бульбін бульбы. Я вельмі удачлівы сукін сын, бо яны не былі маразілка сушанымі ці перацёртымі. Чаму НАСА адправіла 12 простых бульбін астуджаных, але не заморожених? І чому адправіла іх менавіта з намі, а не як астатняе забезпечене хаба у скрынях? Бо пакуль мы выконвалі заданні на паверхні, настаў бы дзень падзякі, і мазгаправы НАСА вырашылі, што будзе добра, калі ў нас будзе сумесная вечера. Не проста есці стравы разам, але і прыгатаваць іх. Магчыма, у гэтым ёсць нейкая логіка, але мне ўсё роўна. Кожную бульбінку я разрэзаў на 4 часткі, папярэдне пераканаўшыся, што на кожны кавалачак прыпадае прынамсі 2 вочкі. Вочкі – гэта адкуль бульба прырастае. Я даў ім крыху паляжаць, каб яны падсохлі, а потым пасадзіў у куцэ, даўшы кожнаму дастаткова месца. Дапамагайце вам Бог, мае бульбачкі. Маё жыццё залежыць ад вас. Вядома, трэба 90 дзён, каб вырасціць бульбіны нармальнага памеру. Але я не магу чакаць так доўга. Не трэба сабраць усю бульбу з гэтага ўраджаю, каб засеяць рэшту поля. Павысіўшы тэмпературу ў хабе да задушлівых 25,5 градуса Цельсія, я паскорыў рост раслін. Таксама унутранае асвятленне забяспечыць дастаткова сонечнага святла, а я шмат вады адразу як прыдумаю, дзе ўзяць. Тут не будзе ні пагадзі, не будзе ні паразітаў, якія б шкодзілі ім, ні пустазелля, якое б забірала з грунту пажыўныя рэчывы. Пры ўсіх гэтых умовах яны павінны вырасці здаровымі, пладавітымі бульбамі за 40 дзён. Думаю, я дастаткова пабыў фермерам Маркам на сёння. З'ем поўную порцыю. Я гэта заслужыў. Да таго ж я спаліў кучу калорый, і я хачу іх вярнуць. Я праглядаў рэчы капітана Льюіса, пакуль не знайшоў яе асабістую флешку. Кожны мог браць любыя лічбавыя забавы, а я ўжо стаміўся ад слухання калекцыі Beatles Йовен Сан. Час убачыць, што ўзяла Льюіс. Дурныя тэлешоу. Вось што е было. Незлічоныя поўныя сезоны тэлешоу з дагістарычных часоў. Ну што ж, дарэнаму каню ў зубы не глядзяць, паглядзім. Трое гэта кампанія, журнал Сол-29. За гэтыя дні я нанасіў у сярэдзіну ўсю патрэбную мне зямлю. Яшчэ прыгатаваў сталыя ложкі, каб маглі вытрымаць вагу грунту і нават насыпаў яго на іх. Усё яшчэ няма вады, каб зрабіць яго жыццядзейным, але ў мяне ёсць некалькі ідэй. Насамрэч дрэнных ідэй, але гэта хоць нешта. Сёння найвялікшай складанасцю было ўсталяванне намётаў. Справа ў тым, што наметы ровара не прызначаны для частага выкарыстання. Дапускалася, што вы выкідваеце намет, залазіце ў яго і чакаеце на выратаванне. Яго паветраны шлюз – гэта насамрэч проста клапаны і 2 дзвяры. Зраўняць ціск з тым, што на вашым баку зайсці, зраўняць ціск з тым, што на іншым баку выйсці. Такім чынам вы страчваеце шмат паветра. А мне трэба будзе заходзіць туды хаця б 1 раз на дзень. Агульны аб'ём кожнага намёта вельмі малы, таму нельга ўвогуле выпускаць адтуль паветра. Я выдаткаваў гадзіны на спробу злучыць паветраны шлюз намёта са шлюзам хаба. У хабе ёсць 3 паветраныя шлюзы. Было б цудоўна 2 з іх злучыць з намётамі. Сумна тое, што паветраныя шлюзы намётаў могуць злучацца з іншымі шлюзамі. Унутры могуць быць параненыя ці людзі без скафандраў. Вы павінны мець магчымасць забраць людзей, не выстаўляючы іх на марсіянскую атмасферу. Але намёты спраектаваныя так, каб вашы калегі прыйшлі вам на дапамогу на ровары. Паветраныя шлюзы хаба значна большыя і зусім не такія, як шлюзы на роварах. Калі улічыць гэта, то выхадзіць, што няма сэнсу спрабаваць злучыць намёт і хаб. Хіба што вы згублены на Марсе, а ўсе думаюць, што вы мёртвы, а вам трэба адчайна быць часам і фізікай, каб заставацца жывым. Ну, акрамя гэтага крайняга выпадку, больш прычын ніякіх. Такім чынам, я вырашыў прыняць факты.
Буду страчваць трохі паветра кожнага ўваходу і выхаду з намёта. Добрая навіна ў тым, што кожны намёт мае упускны знешні паветраны клапан, бо яны зробленыя як аварыйныя сховішчы. Пачаткоўца можа спатрэбіцца паветра, і вы можаце даць яго з ровара, падключыўшы намёт да паветравода. Гэта проста труба, якая аб'яднавае паветра ровара з паветрам намёта. Габ і ровары маюць аднолькавага памеру клапаны і трубы, таму я падключу і намёты наўпрост да габа. Так паветра аўтаматычна папаўняецца замест страт пасля маіх уваходаў і выхадаў, што мы, хлопцы з НАСА, называем прыбыццём. НАСА не напружвалася адносна гэтага ратавальнага намёта. Як толькі я націснуў кнопку трывогі ў ровары, намёт са свістам і закладаннем маіх вушай выстраліў, пакідаючы яго падключаным да паветранага шлюза ровара. На гэта спатрэбілася каля 2 секунд. Я зачыніў паветраны шлюз на баку ровара і так атрымаў прыгожы і заляваны намёт. Падключэнне ціскавыраўняльнага рукава было простым, бо гэтым разам я выкарыстаў рэчы менавіта так, як было запланавана іх стваральнікамі. Затым, пасля некалькіх пераходаў праз шлюз са стратай паветра, адноўленай аўтаматычна габам, я нанёс туды зямлі. Паўтарыў працэс для іншага намёта. Усё прайшло даволі ўдала. Вада. У часы сярэдняй школы я граў у падзямеллі і драконы. Мабыць, вы не здагадваліся, што гэты батанік, інжынер-механік быў у школе трохі задротам, але я ім сапраўды быў. У той гульні я граў клерыкам. Адным з заклінанняў, якое я мог кінуць, было стварыць ваду. Я заўсёды думаў, што яно дурное, і яно ніколі не было патрэбнае. Ого, што б я толькі не аддаў менавіта цяпер за магчымасць рабіць гэта насамрэч. Але хай, пакінем гэтую праблему на заўтра. А гэтым вечарам мяне зноў чакае трое гэта кампанія. Я спыніўся мінулай ноччу пасярэдзіне серыі, дзе містер Ропер убачыў нешта, што няправільна зразумеў. Журнал «Сол-30». У мяне дурнавата небяспечны план для атрымання вады. І паверце, людзі, ён сапраўды небяспечны. Але ў мяне невялікі выбар. Іншых ідэй няма, а праз нелькі дзён надыходзіць час для новага падваення зямлі. Калі будзе апошняе падваенне, я буду падвойваць ужо ўвесь грунт, што занёс у сярэдзіну. Калі не завільгатніць яго перад гэтым, то ён проста змяртвіць. На Марсе няшмат вады. Ёсць лёд на палюсах, але яны занадта далёка адсюль. Таму, калі я хачу ваду, я павінен зрабіць яе з нічога. На шчасце, я ведаю рэцэпт. Узяць вадарод, дадаць кісларод, падпаліць. Будзем рабіць па чарзе. Пачну з кіслароду. У мяне ёсць дастатковы запас О2, але яго не хапае для стварэння 250 літраў вады. 2 балоны высокага ціску у канцы хаба – гэта увесь мой кісларод, плюс паветра ў хабе, вядома. Кожны ўмяшчае 25 літраў вадкага. Хаб выкарыстае яго ў выпадку аварыі для балансу атмасферы. Для балансу атмасферы у яго ёсць аксігенатар. Наяўнасць балону тлумачыцца патрэбай напаўняць скафандры і ровары. У любым выпадку запапасны кісларод можа даць толькі 100 літраў вады, 50 літраў О2 стварае 100 літраў молекул, у якіх толькі па аднаму атаму. У такім разе не будзе ПЧД для мяне і не будзе аварійнага запасу. А будзе менш запалову вады, якая мне патрэбна. Таму гэта не разглядаецца, але кісларод знайсці на Марсе лягчэй, чым вам здаецца. Атмасфера Марса на 98% складаецца з СО2, а я менавіта маю апарат, адзінае прызначэнне якога вызвалены кіслароду з СО2. Слава аксігенатару. Але ёсць праблема. Атмасфера вельмі разрэджаная. Прыблізна 1/90 ціску на зямлі. Таму збіраць яе складана. Загнаць паветра званку ў сярэдзіну амаль немагчыма. Адзіная мэта хаба – не дазволіць гэтаму здарыцца. Малюсенькая колькасць марсіянскай атмасферы, якая трапляе ў сярэдзіну, калі я карыстаюся паветраным шлюзам, проста смехатворная. І вось тут нам дапаможа паліўная фабрыка МЗЧ. Мае калегі забралі МЗЧ некалькі тыдняў таму, але ніжняя палова засталася. У НАСА няма звычкі цягнуць непатрэбнае смецце на арбіту. Засталіся пасадачны механізм, рампа для ўваходу і паліўная фабрыка. Памятаеце, што МДЧ вырабіў уласнае паліва з атмасферы Марса. Першы крок быў сабраць СО2 і трымаць яго ў емістасці высокага ціску. Калі я падключу яе да энергасістэмы хаба, то буду атрымліваць палову літра вадкага СО2 ў гадзіну. Без конца. Праз 5 дзён я буду мець 125 літраў СО2, што дасць мне 125 літраў кіслароду пасля прапускання праз аксігенатар. Гэта дастаткова, каб зрабіць 250 літраў вады. Такім чынам,
У мене є план для кислороду. З водородом буде криху складаний. Я розглядав пташення водородних палювних елементів, але мне патрэбныя гэтыя батарэі, каб мець электрычнасць уначы. Калі іх у мяне не будзе, я буду мерзнуць. Мне гэта можна перажыць, але расліны гэта заб'е. Да таго ж, кожны паліўны элемент мае няшмат H2. Не варта губляць такую карысную рэч дзеля маленькай карысці. Адзінае, з чым у мяне няма праблем, гэта электрычнасць. Не хачу гэтага пазбаўляцца, таму я пайду іншым шляхам. Я часта гавару пра МЗЧ, але зараз я хачу пагаварыць пра МПЧ. На працягу найжахлівейшых 23 хвілін майго жыцця 4 маіх сябраў па камандзе і я стараліся не абасрацца, пакуль Марцінес скіроўваў МПЧ да паверхні. Мы адчувалі сябе як у барабане сушылкі. Спачатку мы аддзяліліся ад Гермеса і зменшылі нашу арбітальную хуткасць, каб падаць правільна. Усё было спакойна, пакуль мы не ўразаліся ў атмасферу. Калі вы думаеце, што турбулентнасць жорсткая ў рэактыўным лайнеры, які леціць на хуткасці 720 км/г, то проста уявіце сабе, якой яна будзе на 28 000 км/г. Аўтаматычна былі выкінутыя некалькі шматступенчатых набораў парашутаў для запаволення нашага спуску. Потым Марцінес уручную скіраваў нас да паверхні, выкарыстоўваючы рухавікі для запаволення спуску і кантролю нашых бакавых ваганняў. Ён навучаўся гэтаму гадамі і зрабіў сваю справу асабліва добра. Ён перасягнуў усе магчымыя чаканні адносна пасадкі, даставіўшы нас усяго за 9 метраў ад мэты. Гэты хлопец проста чараўнік у пасадках. Дзякуй, Марцінес. Магчыма, ты выратаваў маё жыццё. Не таму, што пасадка была дакладнай, а таму, што ён захаваў так шмат паліва. Сотні літраў невыкарыстанага гідразіну. Кожная малекула гідразіну мае 4 атамы вадароду. Таму кожны літр гідразіну мае ў сабе дастаткова вадароду для 2 літраў вады. Я зрабіў маленькую ПЧД сёння для праверкі. МПЧ мае рэшту паліва ў 292 літрах. Дастаткова для вытворчасці амаль 600 літраў вады, значна больш, чым мне трэба. Ёсць толькі адна пастка. Вызваліць вадарод з гідразіну – гэта зрабіць як у ракеце. Гэта вельмі гарача і небяспечна. Калі рабіць гэта ў кіслароднай атмасферы, спёка і вызвалены вадарод прывядуць да выбуху. Пасля будзе шмат H2O, але я буду занадта мёртвы, каб радавацца гэтаму. У сваёй сутнасці гідразін вельмі просты. Немцы выкарыстоўвалі яго яшчэ ў Другую сусветную вайну для рэактыўных самалётаў і часам падрывалі сябе ім. Усё, што трэба зрабіць, гэта прапусціць яго праз каталізатар, які я магу выцягнуць з рухавіка, і той ператворыць яго ў азот і вадарод. Не буду мучыць вас хіміяй, толькі скажу, што 5 молекул гідразіну становяцца 5 молекуламі N2 і 10 молекуламі цудоўнага H2. Падчас працэсу, як прамыжкавы вынік, утвараецца аміяк. Хімія – гэтая ненадзейная шлюха, заўсёды утварае пэўную колькасць аміяку, які не рэагуе з гідразінам. І ён так і застаецца аміякам. Вам падабаецца пах аміяку? Думаю, ён будзе наймацнейшым у маім пекельным асяроддзі, якое ўвесь час пагашаецца. Хімія на маім баку. Пытанне толькі, як правяду гэтую рэакцыю павольна і як я збяру вадарод. Адказ? Я не ведаю. Думаю, я нешта прыдумаю. Альбо памру. Як бы там ні было, але мене больш турбуе іншае. Я проста не разумею, навошта замянілі Крісі на Сіндзі. Трое гэта кампанія. Напэўна, ужо ніколі не будзе такім, як раней, пасля гэтага правалу. Час пакажа. Раздзел 4. Журнал Сол-32. Такім чынам, у мяне ўзнікла куча праблем адносна майго плана для атрымання вады. Ідэя стварыць 600 літраў вады, абмежавання вадародам, які магу атрымаць з гідразіну. Гэта значыць, што мне спатрэбіцца 300 літраў вадкага О2. Стварыць О2 я магу дастаткова лёгка. Спатрэбіцца 20 гадзін для паліўнай фабрыкі МЗЧ, каб запаўніць яе 10-літровы бак СО2. Аксігенатар ператворыць яго О2. Затым рэгулятар атмасферы ўбачыць, што ўтрыманне О2 у габе высокае і забярэ яго з паветра ў галоўны бак О2. Калі ён напоўніцца, я перакачу ад балона ровараў і нават балоны скафандраў, калі спатрэбіцца. Але гэта не хуткая справа. Пры палове літра СО2 у гадзіну спатрэбіцца 25 дзён, каб стварыць патрэбную мне колькасць кіслароду. Для мяне гэта задоўга. А яшчэ ёсць праблема са збераганнем вадароду. Паветраныя балоны габа, ровараў і ўсіх скафандраў разам даюць роўна 374 літры ямістасці.
Каб сабраць усе патрэбныя матэрыялы для вады, мне трэба 900 літраў. Я разглядаў магчымасць выкарыстання ровараў як бакаў. Гэта быў бы дастатковы аб'ём, але яны не разлічаны на ўтрыманне такога высокага ціску. Яны могуць утрымліваць, вы ж здагадаліся, 1 атмасферу, а мне патрэбныя пасудзіны, каб вытрымліваць у 50 разаў большы ціск. Таму ровары проста выбухнуць. Найлепшы спосаб зберагаць кампаненты вады – гэта ператварыць іх у ваду. Менавіта гэта я і павінен зрабіць. Думка простая, але ўвасабленне будзе неверагодна небяспечным. Кожныя 20 гадзін я буду атрымліваць 10 літраў СО2, дзякуючы паліўнай фабрыцы МЗЧ. Потым буду выпускаць яго ў габ з дапамогай высокатэхналагічнай методыкі. Зняць бак з пасадачных стоек МЗЧ, прынесці яго ў габ, адчыніць клапан і чакаць, пакуль бак спустошыцца. Аксігенатар самастойна ператворыць яго ў кісларод. Потым я вызвалю гідразін вельмі павольна над ірыдыевым каталізатарам, каб ператварыць яго ў N2 і H2. Я накірую вадарод у абмежаваную прастору і падпалю яго. Як бачыце, гэты план стварае для мяне шмат магчымасцей памерці ад выбуху. Гідразін – гэта сапраўдная смерць. Калі я зраблю хоць адну памылку, то не будзе больш нічога, акрамя кратэра памяці Марка і Вотні, на месцы якога калісьці стаяў габ. Прыпусцім, што я такі не памылюся з гідразінам. Тады яшчэ застаецца справа спальвання вадароду. Я збіраюся ўчыніць пажар у габе, наўмысна. Калі спытаецца любога інжынера з НАСА, якая найгоршая сітуацыя для габа, ён адкажа пажар. Калі спытаецца, што тады здарыцца, ён адкажа смерць ад пажару. Але калі ўсё ўдасца, я буду рабіць ваду бесперапынна, без патрэбы зберагаць вадарод і кісларод. Яна будзе трапляць у атмасферу як вільгаць, але аднаўляльнік вады вылучыць яе. Мне нават не спатрэбіцца дакладна змешваць выхад з гідразіну з СО2 з паліўнай фабрыкі. У габе шмат кіслароду і яго шмат у запасе. Патрэбна толькі не зрабіць так шмат вады, што ў мяне не застанецца кіслароду. Я падключыў паліўную фабрыку МЗЧ да электрыкі хаба. На шчасце, у іх быў аднолькавы вольтаж. Яна цяпер бурчыць звонку, збіраючы СО2 для мяне. На абед палова порцыі. Усё, што я сёння зрабіў, гэта прыдумаў план уласнага забойства. І гэта не патрабавала шмат энергіі. Увечары збіраюся даглядзець трое, гэта кампанія. Шчыра кажучы, мне больш даспадобы містер Фёрлі, чым Ропер. Журнал Сол 33. Можа здарыцца, што гэта мой апошні запіс. 6-го сола я ведаў, што верагоднасць памерці тут у мяне вялікая. Але я чакаў, што гэта здарыцца, калі я з'ем усе харчі. Не думаў, што гэта здарыцца так хутка. Я зараз падпалю гідразін. Для нашай місіі чакалася, што давядзецца рамантаваць што заўгодна, таму ў мяне поўна інструментаў. Нават у скафандры я змог падкапаць люкі для доступу на МПЧ і выцягнуць адтуль гідразінавыя бакі. Я паклаў іх у цянь ад ровара, каб яны не перагрэліся. Яшчэ ёсць цяні прахалода каля габа, але да д'ябла гэта. Калі яны збіраюцца выбухнуць, то хай падрываюць ровар, а не мой дом. Затым я выдраў рэакцыйную скрыню. Давялося папакутаваць, і я разламаў гэтую клятую рэч напалам, але ўсё роўна выцягнуў. На шчасце, мне не патрэбная якасная паліўная рэакцыя. Насамрэч, я сапраўды вельмі не хачу якаснай паліўнай рэакцыі. Я занёс увесь гідразін і рэакцыйную скрыню ўнутр. Было падумаў, што лепш заносіць бакі па адным для зніжання рызыкі. Але прыблізны разлік падказаў мне, што нават аднаго бака хопіць для падрыву ўсяго габа. Дык чаму ж не занесці іх усе? Бакі маюць ручныя выпускныя клапаны. Я не на 100% упэўнены, для чаго яны. Бо мы дакладна не планавалі калі-небудзь выкарыстоўваць іх. Думаю, яны там для таго, каб спускаць ціск падчас многіх праверак, якія рабіліся на працягу вытворчасці і перад запраўкай. Якая б ні была прычына, у мяне ёсць клапаны для маёй справы. Усё, што ім трэба, гэта ключ. Я зняў з аднаўляльніка вады дадатковы шланг. З дапамогай кавалка, вырванага з адзення праважмі гонцам, я падключую шланг да клапана. Гідразін – гэта вадкасць, таму мне проста трэба накіраваць яго ў рэакцыйную скрыню. Больш варта і ў назвы рэакцыйны кубак цяпер. Тым часам паліўная фабрыка МЧ працягвае працаваць. Я ўжо прынёс адзін бак з СО2, вызваліў з яго газ і вярнуў запаўняцца зноў. Больш апраўданняў не засталася. Час брацца за стварэнне вады. Калі знойдзеце абвугленыя рэшткі хаба, значыць, я дзесьці памылюся. Капіюю гэты журнал абодва ровары, каб было пэўней, што ён захаваецца. Я вас папярэдзіў. Журнал Сол 33. Што ж я не памёр?
Спочатку я надів подкладку з майго скафандра для ПЧД. Не сам крувасткі скафандр, а тільки адзенне, якое я надіваю під його разом з пальчатками і пантофлями. Потім надів кислородну маску з медицинського набору і аховні окуляри з хімічного набору Фогеля. Амаль усьо моє тіло було оборонене, і я дихав консервованим повітрям. Чому? Бо гідразін вельми отрутний. Коли я вдихну його зашмат, то буду мати великі проблеми з легкими. Коли він трапить мене на скуру, то буду мати хімічні опеки решту свого життя. Я не хотів лишнього ризику, я повернув клапан до з'явлення струмінчика гідразіну, дав одной кроплі упасти у Іриди в кубак. Я набуденно зашипела і зникла. Менавіта гэтага я і хотів. Я тільки що визволив водород і азот. Слава, реч, якою мене удосталь, гэта торби. Яны не вельмі адрозніваюцца ад кухонных смеццевых пакетаў, хоць я ўпэўнены, што НАСА заплаціла за іх $50 000, бо гэта ж НАСА. Акрамя таго, што была нашым капітанам, Льюіс была яшчэ і геолагам. Яна павінна была збіраць каменьчыкі і ўзоры грунту адусюль па ўчастку аперацыі, радыусам 10 кіламетраў. Абмежаванне паваза паказваў, колькі насамрэч яна могла забраць з сабой, таму яна павінна была спачатку назбіраць, а потым адсартаваць найцікавейшыя 50 кілаграмаў для дастаўкі дадому. Торбы патрэбныя для захоўвання і пазначвання ўзораў. Некаторыя торбы меншыя за пакет для сэндвіча, а іншыя большыя за мяшок для апалага лісця. Яшчэ ў мяне ёсць ліпкая стужка. Звычайная ліпкая стужка, якую можна купіць у крамы бытавых тавараў. Падаецца, нават НАСА не можа ўдасканаліць ліпкую стужку. Я разрэзаў некалькі мэшкапамерных торбаў і склею іх стужкай у нешта накшталт намёта. Дакладней, гэта быў хутчэй супермешак. Удалося накрыць увесь стол, на якім я расклаў свой набор шалёнага навукоўца для гідразіну. Я паставіў некалькі рэчаў на стол, каб плёнка не датыкалася да ірыдыевага кубка. Добра, што торбы былі празрыстыя, таму я мог бачыць, што робіцца пад плёнкай. Далей я ахвяраваў для справы адным скафандрам. Мне быў патрэбен паветраны рукаў. Усё ж у мяне шмат скафандраў, цэлых 7, па адным на члена каманды і адзін дадатковы. Таму я быў не супраць забойства аднаго з іх. Я прарэзаў дзіру праз верх плёнкі і прымацаваў туды ліпкай стужкай рукаў. Нібыта шчыльна атрымалася. З дапамогай яшчэ некалькіх кавалкаў задзення Йоган Саня падвесіў другі канец рукава пад скляпеннем хаба, размясціўшы вяроўкі пад вуглом адна да адной, каб яны былі далей ад выхаду з рукава. Так я зрабіў невялікі комін. Дыяметр рукава быў прыблізна 1 смело. Спадзяюся, гэта ўдалы памер. Пасля рэакцыі вадарод будзе гарачым, што прымусіць яго падымацца ўгару, так ён трапіць у комін, а пасля выхаду адтуль я падпалю яго. Потым мне давялося вынайсці агонь. НАСА прыклала шмат намаганняў, каб тут нічога не магло гарэць. Усё зроблена з металу, ці найхаручага пластыку, а адзення з сінтэтыкі. Мне трэба было нешта, што пастаянна гарэла, нешта накшталт датчыка полымя. Я не здольны трымаць дастатковы поток H2, каб падтрымліваць полымя і каб не забіць сябе. Празор завузкі. Пасля пошуку ў асабістых рэчах кожнага з каманды, што? Калі б яны хацелі прыватнасці, тады не варта было кідаць мяне на Марсе разам са сваімі рэчамі. Я знайшоў рашэнне. Марцінес – зацяты каталік, я гэта ведаў. А вось чаго я не ведаў, дык гэта тое, што ён узяў з сабой маленькі драўляны крыжык. Упэўнены, НАСА заліло яму сала за скуру праз гэта, а яшчэ я ведаю, што Марцінес – упарты сукін сын. З дапамогай пары абцугу і адвёрткі я раскалоў яго недатыкальны рэлігійны прадмет на доўгія трэскі. Думаю, калі Бог ёсць, ён не супраць, улічваючы маё становішча. Знішчэнне адзінай прысутнай пры мне рэлігійнай рэчы пакідае мяне безабаронным перад марсіянскімі вампірамі. Але давядзецца пайсці на гэту рызыку. Так, у мяне было дастаткова дротаў і батарэек, каб здабыць іскру. Але вы не можаце проста падпаліць дрэва ад электрычнай іскры. Таму я сабраў кавалачкі кары з навакольных пальмаў, узяў 2 паленцы і пачаў церці іх адно аб адно, пакуль не выкрысаў. Ды не, я проста выпырснуў чыстага кіслароду на палачку і выбіў іскру. Клятая трэска ўспыхнула, як запалка. З гэтым міні-факелам у руцэ я пачаў патроху выпускаць гідразін. Ён шыпеў на ірыдыі і знік. Хутка я меў кароткія ўспышкі пылыма, якія вырваліся з куміна. Галоўнай часткай было сачыць за тэмпературай. Распад гідразіну – гэта вельмі экзатэрмічны працэс. Таму я рабіў гэта павольна, увесь час гледзячы на паказанні тэрмапары, якую прымацаваў да ірыдыевай скрыні.
Сэнс у тым, што метад дзейнічаў. Кожны гідразінавы бак умяшчае крыху больш за 50 літраў, чаго хапае, каб зрабіць 100 літраў вады. Я абмежаваны вытворчасцю кіслароду, але я такі ўзрушаны, што гатовы выкарыстаць палаву сваіх запасаў. Карацей кажучы, я спыніўся, калі бак спустошыцца на палову і буду мець у выніку 50 літраў вады. Журнал Сол, 34. На гэта пайшло добра часу. Я працаваў з гідразінам усю ноч. Але справу зроблена. Можна было і хутчэй, але я падумаў, што асцярожнасць – гэта найважнейшае, калі падпальваеш ракетнае паліва ў закрытым памяшканні. Дружа, павер мне, цяпер тут я ў трапічных джунглях. Тэмпература амаль 30 градусаў Цельсія, а вільготнасць пекельная. Я толькі што распыліў у паветры дэбяды цяпла і 50 літраў вады. Падчас працэсу бедны Габ вымушаны быў павадзіць сябе як няня бруднага малога. Ён замяняе кісларод, які я выкарыстаў, а аднаўляльнік вады спрабуе давесці вільготнасць да прымальнага ўзроўню. З награваннем нічога не рабілася, бо ў Габе няма кандыцыянера. На Марсе холадна. Адвод лішняга цепла не разглядаўся намі як адна з задач. Я ўжо прызвычаіўся да гулу сігналізацыі, што раўлі ўвесь час. Пажарная трывога ўжо выключылася, бо цяпер ужо няма агню. Трывога нізкага ўзроўню кіслароду хутка таксама выключыцца. А трывога высокай вільготнасці яшчэ будзе гучаць доўга. Аднаўляльнік вады на сёння сваё адпрацаваў. Толькі што зару яшчэ адзін сігнал. Галоўны бак аднаўляльніка вады ўжо поўны. Вось гэта так. Да гэта ж менавіта тое, што мне і трэба. Памятайце скафандр, які я пашкодзіў учора? Я павесіў яго на падстаўку і перанёс да яго вёдры з вадой з аднаўляльніка. Ён вытрымлівае 1 атмасферу паветра. Павінен вытрымаць і некалькі вёдраў вады. Як жа я стаміўся. На нагах усю ноч можна і паспаць. Але буду засынаць я ў найлепшым настроі за ўвесь час з таго самага 6-го сола. Нарэшце справы ідуць як трэба. Нават ідуць цудоўна. Нарэшце ў мяне ёсць шанец выжыць. Журнал Сол 37. Я ў дупе і я памру. Добра, супакоімся. Упэўнены, я знайду рашэнне. Я пішу гэты журнал, мой любы марсіянскі археолаг, у ровары 2. Ты можаш здзівіцца, чаму гэта я быў цяпер не ў Габе. А таму, што я паляцаў адтуль у стане жаху, вось чаму. І я не ведаю, што д'ябал рабіць далей. Думаю, трэба растлумачыць, што здарылася. Калі гэта мой апошні запіс, ты прынамсі будзеш ведаць чаму. На працягу некалькіх мінулых дзён я радасна рабіў ваду. Усё ішло добра, проста для цела. Бачыш, што я нарабіў? Для цела. Я нават узмацніў помпу паліўнай фабрыкі МЗЧ. Усё было вельмі тэхнічна. Я павялічыў вольтаж помпы. Таму я рабіў ваду на ват хутчэй. Для маіх першых 5-10 літраў я вырашыў супакоіцца і рабіць столькі, колькі дазваляе ўзровень О2. Я не хацеў сысці ніжэй за 25 літраў запасу. Калі б я зайшоў занадта нізка, я б спыніў смажыць гідразін, пакуль О2 не набярэцца больш за 25 літраў. Важна разумець, калі я кажу, што я зрабіў 50 літраў вады, гэта дапучэнне. Я не аднавіў асобна 50 літраў вады. Дадатковы грунт, які я прынёс у Габ, быў вельмі сухі і жадна ўсмоктваў вялікую колькасць вільгаці. Я ўсё роўна паліў бы яго вадой. Таму я не турбаваўся праз гэта, і я не здзівіўся, калі аднаўляльнік не набраў і блізка 50 літраў. Я атрымліваю 10 літраў СО2 кожныя 15 хвілін пасля паскарэння помпы. Я рабіў гэта 4 разы. Мае разлікі кажуць мне, што разам з маім пачатковым 50-літровым рылкам я павінен мець 130 літраў вады, дададзенай да сістэмы. Так вось мае разлікі клятыя хлюсы. Я дабыў 70 літраў у рэгулятары вады і скафандры акварыумы. На сцэнах і скляпені поўна кандэнсату, а таксама вялікая частка ўвабралася ў грунт. Але гэта не кампенсуе брак 60 літраў вады. Нешта ішло не так, і тады я згадаў пра іншы бак О2. Габ мае 2 запасныя бака О2, па адным на кожным баку збудавання дзеля бяспекі. Габ сам вырашае, калі які бак яму выкарыстоўваць. Выглядае так, што ён дапаўняў атмасферу з бака першы. Але калі я дадаў О2 да сістэмы праз аксігенатар, Габ вырашыў раздзяліць здабытак паміж 2 бакамі. Бак другі павольна назапашваў кісларод. Праблема не ў гэтым, ён проста рабіў сваю працу. Але гэта азначае, што з цягам часу я павялічваў запас О2. Што, в сваю чаргу, азначае, што я спажываў кісларод не так хутка, як я думаў. Спачатку я падумаў, слава, яшчэ больш кіслароду, значыць, я магу рабіць ваду хутчэй. Але потым больш важная думка прыйшла да мяне.
Сечиться за логікай, я не запашваю О2, але його колькасць, якой заношу звонку, пастаянная. Таму адзіны спосаб назапасіць яго – гэта выкарыстоўваць яго менш, чым я думаў. Але я правадзіў рэакцыю гідразіну з дапушчэннем, што я выкарыстоўваю яго ўвесь. Адзінае магчымае тлумачэнне – гэта тое, што я не спальваў увесь вызвалены вадарод. Ужо згадваючы гэта, яно становіцца відавочным. Але я зусім не здагадваюся, што нейкая частка вадароду не згарае. Ён пралятаў міма полымя і ляцеў шчасліва далей. Чорт, Джиммі, я батанік, а не хімік. Хімія – гэта недакладная навука, таму неспалены вадарод лятае ў паветры. Усюды вакол мяне. Змешаны з кіслародам. Проста. Вісіць вакол. Чакаю маленькай іскрынкі, каб падарваць кляты габ. Калі я ўсё гэта зразумеў, я валодаў сабой, я ўзяў маленькую торбачку для ўзораў і памахаў яй вакол. А потым зачыніў яе. Затым хуткае ПЧД на ровары туды, дзе мы трымаем атмасферны аналізатар. Азот – 22%, кісларод – 9%, вадарод – 64%. З таго часу я і хаваюся ў ровары, цяпер у габе вадародвіля. Мне вельмі пашанцавала, што я не падарваўся. Найменшы статычны разрад мог прывесці да катастрофы Гінденбурга. Такім чынам, я ў ровары 2. Магу прасядзець тут дзень ці два максімум, перш чым фільтры СО2 ў ровары і маім скафандры запоняцца. Менавіта столькі ў мяне часу, каб вырашыць, як справіцца з гэтым. Цяпер хаб – бомба. Раздзел 5. Журнал СО38. Я ўсё яшчэ хаваюся ў роверавым, але ў мяне быў час падумаць. І я ведаю, як справіцца з вадародам. Я ўспомніў пра атмасферны рэгулятар. Ён сочыць за складам паветра і аднаўляе баланс. Гэта ён вывадзіў лішак О2, які я ўводзіў у сістэму, пераганяючы яго ў бак. Праблема ў тым, што ён не прызначаны для выдалення вадароду з паветра. Рэгулятар выкарыстоўвае замарожвальную сепарацыю для падзелу газаў. Калі ён вырашае, што ў паветры занадта шмат кіслароду, то ён пачынае збіраць з паветра ў бак і астуджаць яго да 90 кельвінаў. Гэта звадзяе кісларод, але пакідае азот, кропка кандэнсацыі 77 кельвінаў у газавым стане. Пасля гэтага ён захоўвае О2. А вось для вадароду гэта выкарыстаць немагчыма, бо вадарод пераходзіць у вадкі стан ніжэй за 21 кельвін, а рэгулятар не здольны дасягаць такіх нізкіх тэмператур. Гэты шлях тупіковы, але вось рашэнне. Вадарод небяспечны, бо можа выбухнуць, але ён выбухае толькі тады, калі вакол ёсць кісларод. Без кіслароду вадарод бяспечны. А рэгулятар прызначаны для выдалення кіслароду з паветра. Існуе 4 розныя бяспечныя блокіроўкі, якія перашкаджаюць рэгулятару выдаліць з габа занадта шмат кіслароду. Але яны прызначаныя для прадухілення тэхнічных няспраўнасцей, а не для наўмыснага сабатажу. Ха-ха. Карацей кажучы, я магу падмануць рэгулятар, каб ён выдаліў увесь кісларод з габа. Тады я змагу зайсці ў скафандры, каб было чым дыхаць. І рабіць што заўгодна без страху быць падарваным. Слава! Я выкарыстаю бак ЗО2, каб вылучыць невялікае воблака кіслароду ў вадарод і зрабіць іскру з дапамогай 2 правадаў і батарэйкі. Гэта падпаліць вадарод, але гарыць будзе толькі тая частка, на якую хопіць кіслароду. Я буду рабіць гэта зноў і зноў кантралюемымі ўспышкамі, пакуль не спалю ўвесь вадарод. Адзіны маленькі недахоп гэтага плана – гэта заб'е маю зямлю. Балота можа быць урадлівай глебай, толькі калі ім жывуць бактэрыі. Калі я пазбавлюся ўсяго кіслароду, бактэрыі памруць. У мяне няма побач 100 мільярдаў маленькіх скафандраў. Але ўсё ж гэта ўжо палова рашэння праблемы. Час зрабіць перапынак у разумовай дзейнасці. Капітан Льюіс была апошняй, хто карыстаўся гэтым роваравым. Яна планавала ездзіць ім і Сол Сэм, але замест гэтага паляцела дадому. Яе асабісты дарожны набор усё яшчэ ў задняй частцы ровера. Пашукавшы там, я знайшоў бялковы батончык і асабістую флешку. Магчыма б слухаць музыку падчас кіравання. Можна паесці і даведацца, што шаноўная капітан узяла паслухаць. Журнал СОЛ-38. Дыска. Каб цябе гром, Льюіс. СОЛ-39. Ну, здаецца, прыдумаў. Глебавыя бактэрыі прывыклі да зім. Яны становяцца менш актыўнымі і патрабуюць менш кіслароду. Я магу знізіць тэмпературу габы да 1 градус Цельсія, і яны ўпадуць у спячку. Такое адбываецца на зямлі пастаянна, так яны могуць жыць некалькі дзён. Калі вы спытаецеся, як жа яны перажываюць працяглыя перыяды холаду на зямлі, то адказ ніяк. Бактэрыі з больш глыбокіх слаёў глебы ці цяплей размнажаюцца і распаўсюджваюцца вышэй, каб замяніць мёртвых бактэрый.
Ім усё яшчэ спатрэбіцца кісларод, але не шмат. Думаю, 1% утрымання дастаткова. Такая канцэнтрацыя дазволіць бактэрыям дыхаць, але гэтага не хопіць для падтрымання агню, таму вадарод не выбухне. Але гэта прыводзіць да яшчэ адной праблемы. Гэты план не спадабаецца бульбе. Недахоп кіслароду яе не турбуе, але холад заб'е іх. Таму давядзецца перасадзіць іх у гаршкі, на самай справе ў мяшкі і перанесці ў ровар. Яны яшчэ нават не прараслі, таму ім яшчэ не патрэбнае святло. Аказалася дастаткова складана знайсці спосаб прымусіць ровар падтрымліваць цяпло ўнутры, калі ён без кіроўцы. Але я ўсё ж зразумеў, як гэта зрабіць. Урэшце рэшт, у мяне было дастаткова часу. Такім чынам, вось мой план. Спачатку перасаджвае бульбу ў мяшкі і несу яе ў ровар, упэўніўшыся, што ён падтрымлівае нагрэў уключаным. Затым зніжаю тэмпературу ў габе да 1 градуса Цельсія. Потым зніжаю ўтрыманне О2 да 1%. Потым выпальваю вадарод з дапамогай батарэйкі, правадаў і бака з О2. А выдае як добрая ідэя без рызыкі катастрофы. Гэта быў сарказм, дарэчы. Што ж, мне трэба ісці. Усё прайшло не на 100% удала. Кажуць, што ніякі план не вытрымлівае першай спробы рэалізацыі. Не магу не пагадзіцца. Вось што адбылася. Я сабраўся на мужнасць вярнуцца ў габ. Калі зайшоў туды, пачаў адчуваць сябе трохі больш упэўнена. Усё было на сваім месцы. А што я чакаў? Што марсіяне пацягнуць мае рэчы? Астудзіць габ прыйшлося б доўга. Таму я адразу запусціў працэс зніжання тэмпературы да 1 градуса Цельсія. Паскладаў па мяшках бульбу, разам з тым атрымаў магчымасць праверыць, як яна сябе адчувае. Яна пусціла карані і збіраецца паказаць сцебло. Толькі я не падумаў, як перанесці яе з габа ў ровар. Адказ акаўся простым. Я паскладаў яе ўвесь у скафандр Мартынеса. Потым выцягнуў яго з габа да ровара, якога абраў за часовую даглядальніцу. Упэўніўшыся, што падключаны абагравальнік застаецца ўключаным, я вярнуўся ў габ. Калі я зайшоў, там было ўжо досыць холадна, дайшло да 5 градусаў Цельсія. Дрыжачы і выпускаючы пар з рота, я нацягнуў на сябе яшчэ вапраткі. Добра, што я не поны. Я надзеў вапратку Мартынеса паверх сваёй, а вапратку Фогеля паверх Мартынесавай. Гэта анучча было прызначана для нашэння ў кантраляваным асяроддзі. Нават 3 пласты, якія былі на мне, не грэлі мяне. Я лёг на сваё ложка і накрыўся коўдрай, каб сагрэцца. Калі тэмпература дайшла да 1 градуса Цельсія, я пачакаў яшчэ гадзіну, каб пераканацца, што бактэрыі ў глебе зразумелі, што час запавольвацца. Наступная праблема ўзнікла з рэгулятарам. Нягледзячы на маю пыхатую упэўненасць, мне не ўдалося з ім справіцца. Ён упарта не хацеў выдаляць з паветра занадта шмат кіслароду. Найніжэйшая мяжа, якой я змог дасягнуць, была 15%. Пасля гэтага ён катэгарычна адмаўляўся рухацца ніжэй, і нішта з маіх дзеянняў не магло паўплываць. У мяне былі ўсе інструкцыі для ўмяшання і перапраграмавання. Але, як выглядае, протаколы бяспекі былі запісаны ў ROM, Read-Only Memory, памяць пастаяннага захавання, энерганезалежная памяць, якой можна толькі чытаць дадзеныя. І на гэта не пажалюешся. Адзінае прызначэнне рэгулятара – гэта прадухіліць змены атмасферы, якія зробяць яе смяротнай. Ніхто ў нас не думаў, гэй, давайце зробім магчымасць зменшыць утрыманне кіслароду, што прывядзе да смерці ўсіх. Прыйшлося выкарыстоўваць больш прымітыўны план. Рэгулятар выкарыстоўвае розныя наборы клапанаў для ўзятку проб паветра і ўсмактвання паветра для сепарацыі. Паветра, якое падзяляецца замарожваннем, заходзіць праз адзін вялікі клапан на галоўным модулі. А пробы паветра бяруцца праз 9 маленькіх клапанаў, якія злучаны трубкамі з галоўным модулем. Такім чынам можна атрымліваць сярэдняе значэнне для габа і пазбягаць уплыву магчымай мясцовай няроўнасці. Я закляіў стужкай 8 уваходаў, пакінуўшы адзін адкрытым. Потым я прымацаваў ліпкай стужкай пластыкавы мяшок памерам як торба, да шыйнай адтуліны скафандра, гэтага разу Джохансанавага. У гэтым мяшку я прыкалоў дзірачку, прыладзіў і прымацаваў стужкай мяшок да вольнага клапана. Потым я запоўніў мяшок чыстым О2 скафандравага бака. Чорт, падумаў рэгулятар, лепш мне пачаць выдаляць з паветра кісларод і як мага хутчэй. Гэта спрацавала. Я вырашыў не апранаць скафандр. Атмасферны ціск меркаваўся нязменным. Мне быў патрэбны толькі кісларод. Таму я ўзяў каністру з кіслародам з медыцынскага адсека. Так у мяне было значна больш свабоды рухаў.
Маска нават мела гумовую стужку, каб трымацца на твары. Але мне ўсё роўна быў патрэбен скафандр для праверкі сапраўднага ўзроўню кіслароду ў габе, бо галоўны камп'ютар габа лічыў, што ўзровень кіслароду складае 100%, бо кожны скафандр ведае, як правяраць склад уласнага паветра. Паглядзім. Скафандр Мартынеса быў у ровері. Джохансану падманваў рэгулятар, Льюісава выконваў ролю бака для вады. Уласна, я не хацеў сапсаваць, а што, ён падагнаны менавіта пад мяне. Гэта пакідае мне для працы 3 скафандры. Я ўзяў скафандр Фогеля і ўключыў унутраны паветраны датчык, пакідаючы шлем адчыненым. Калі ўзровень кіслароду ўпаў да 12%, я надзеў дыхальную маску. Узровень падаў ніжэй і ніжэй. Калі ён дасягнуў 1%, я проста адключыў рэгулятар ад электрычнасці. Хай я не магу яго перапраграмаваць, але я магу проста выключыць гэтага дэмана. У габе ёсць паўсюль аварыйныя ліхтарыкі на выпадак праблем з электрычнасцю. Я выцягнуў светладыёд з аднаго і пакінуў тырчаць з яго 2 электроды, размешчаныя досыць блізка адзін да аднаго. Цяпер, калі я яго ўключаю, то атрымліваю невялікую іскру. Узяўшы бак з O2 са скафандра Фогеля, я прыладзіў рамень да абодвух яго канцоў і павесіў яго на плячо. Потым я падключыў шланг да бака і загнуў другі канец шланга вялікім пальцам. Я пусціў маленькі струмень O2, настолькі малы, каб ён не мог прайсці праз загін. Я ўлез на стол з іскрам па аднаму боку і кіслародным шлангам па другому, пасля чаго працягнуўся ўверх і паспрабаваў тое, што задумаў. Чорт, усё ўдалося. Пускаючы O2 на дискрай, я націснуў на ўключальнік ліхтарыка, і чароўны струмень агню вырваўся прама з шланга. Зразумела, загула пажарная сігналізацыя. Але я чуў яе настолькі часта апошнім часам, што ледзь звярнуў на яе ўвагу. Потым я зноў гэта зрабіў. І зноў. Кароткія ўспышкі, без вялікага полымя. Я задавальненнем працягваў далей. Я быў перапоўнены радасцю. Гэта быў найлепшы план з усіх. Я не толькі выдаляў вадарод з паветра, я яшчэ і ствараў больш вады. Усё ішло выдатна да самага выбуху. У адзін момант я задаволена выпальваў вадарод, у наступны я апынуўся на іншым баку хаба, і мяне засыпала рознымі рэчамі. Я цяжка падняўся на ногі і ўбачыў, які разгром быў у габе. Першая моя думка – вушы гараць як у пекле. Потым я падумаў, мне круціцца ў галаве і ўпаў на калені, а потым упаў на твар. Вось так мне круцілася ў галаве. Я абхапіў галаву абедзвюма рукамі і пачаў абмацваць яе, адчайна спадзеючыся, што не паранены. Усё, здаецца, было на сваіх месцах. Але абмацаўшы твар, я зразумеў, у чым справа. Выбух зняў з мяне кіслародную маску. Я дыхаў амаль чыстым азотам. Уся падлога была ўсыпана смеццем. Не было сэнсу шукаць медыцынскі бак з O2. Няма сэнсу ўвогуле шукаць што-небудзь у гэтым безладзе, перш чым я знепрытомнею. Потым я ўбачыў скафандр Льюіс, які вісіў на сваім месцы. Яго не сарвала выбухам. Ён сам па сабе быў цяжкім. Да таго ж унутры было 70 літраў вады. Кінуўшыся да яго, я хутка адкрыў клапан O2 і ссунуў галаву ў гарлавіну. Шлем я зняў давно, каб лягчэй было дабірацца да вады. Я дыхаў, пакуль галавакружэння не прайшло, потым глыбака ўдыхнуў і затрымаў дыханне. Усё яшчэ не дыхаючы, я зірнуў на скафандр і пластыкавы мяшок, якімі я падманваў рэгулятар. Дрэнная навіна я іх не зняў. Добрая навіна іх зняў выбух. 8 уваходаў усё яшчэ былі зачыненымі, але адзін усё ж такі павінен быў паказваць праўду. Даплёўшыся да рэгулятара, я ўключыў яго. Праз 2 секунды пасля загрузкі, ён запускаецца так хутка па зразумелых прычынах, рэгулятар адразу выявіў праблему. Запішчала па ўсім габе сігналізацыя нізкага ўзроўню кіслароду, і рэгулятар пачаў з усёй сілай накачваць атмасферу чыстым кіслародам. Вылучэнне кіслароду з атмасферы гэта складана і доўга, але даданне проста як адчыненне клапана. Я пацягнуўся праз завалы да скафандра Льюіс і зноў сунуў галаву, каб яшчэ падыхаць нармальным паветрам. Праз 3 хвіліны рэгулятар вярнуў нармальны ўзровень кіслароду ў габе. Тады я ўпершыню заўважыў, як абгарэла мая выпратка. Добра, што я надзеў 3 слаі. Найбольш пацярпелі рукавы. Знешняга пласта не было. Сярэдні абгарэў і ў некаторых месцах прагарэў наскрозь. Унутраны пласт, мой асабістае адценне, быў у адносна прыстойным стане. Здаецца, мне зноў пашчасціла. Таксама, зірнуўшы на галоўны камп'ютар хаба, я ўбачыў, што тэмпература аднялася да 15 градусаў Цельсія. Штосьці вельмі гарачае і вельмі выбуховае адбылася, а я не быў упэўнены, што менавіта, альбо чаму. І вось тут я цяпер.
Спробую разабрацца, што ў д'ябла здарылася. Пасля ўсёй той працы і перажытага выбуху я знесілены. Заўтра мне давядзецца зрабіць мільён праверак абсталявання і паспрабаваць высветліць, што ж падарвалася, але сёння проста хачу спаць. Сёння я зноў у роверы. Нават пасля выдалення вадароду я не схільны заставацца ў хабе, які выбухае без прычыны. Плюс я не ўпэўнены, што ў ім няма уцечкі. На гэты раз я ўзяў нармальную ежу і музыку, але не дыска. Журнал Soul як патраціў увесь дзень на правядзенне дыягностыкі кожнай сістэмы хаба. Гэта было невымоўна сумна, але маё выжыванне залежыць ад гэтых машын, таму гэта трэба было зрабіць. Нельга проста спадзявацца, што выбух не нанёс ніякай шкоды, якая можа не праявіцца адразу, але з'явіцца пазней. Спачатку я зрабіў самыя крытычныя праверкі. Нумар 1 – цэласнасць абалонкі хаба. Я быў амаль упэўнены, што яна ў добрым стане, бо я быў у роверы некалькі гадзін, пакуль спаў. А калі вярнуўся ў хаб, то ціск быў стабільны. Камп'ютар не паведаміў пра якія-небудзь страты ціску на працягу таго часу, акрамя невялікіх змен, звязаных са зменай тэмпературы. Потым я праверыў аксігенатар. Калі б ён зламаўся, я не змог бы яго адрамантаваць, то я ўжо быў бы мёртвы. Але праблем не было. Затым рэгулятар атмасферы, зноў без праблем. Ацепляльны модуль, асноўны набор батарэй, бакавыя рэзервуары ЗО2 і N2, аднаўляльнік вады, усе 3 паветраныя шлюзы, сістэма асвятлення, галоўны камп'ютар і гэтак далей. Я правяраў і ўсё больш супакойваўся, бачачы, што кожная наступная сістэма працуе бездакорна. Трэба аддаць належнае NASA, яны ведаюць сваю справу. Потым надышоў адказны момант. Праверка глебы. Узяўшы некалькі проб з усіх куткоў хаба, памятаеце, я ўсё тут засыпаў зямлёй, я падрыхтаваў некалькі шкільцаў. Аднёс іх да мікраскопа і праверыў, як там мае любімыя бактэрыі. Я ўздыхнуў з палёгкай, калі ўбачыў здаровыя, актыўныя бактэрыі, якія займаліся сваімі справамі. Пасля гэтага я заняўся прыбіраннем безладу. Падчас гэтага я меў час падумаць пра тое, што ж на самой справе адбылася. Так што ж адбылася? У мяне ёсць адна тэорыя. Згодна з галоўным камп'ютарам, у момант выбуху ўнутраны ціск падскочыў да 1,4 атмасферы, а тэмпература паднялася да 15 градусаў Цельсія за секунды, але ціск хутка ўпаў да 1 атмасферы. Гэта мела б сэнс, калі б рэгулятар атмасферы працаваў, але я яго адключыў напярэдадні. Тэмпература 15 градусаў Цельсія захавалася яшчэ некаторы час, таму пэўнае цеплавое пашырэнне павінна было яшчэ захавацца. Але ціск зноў упаў. Дык куды знік лішні ціск? Павелічэнне тэмпературы і захаванне пастаяннага колькасці атамаў унутры павінны пастаянна павелічваць ціск. Але гэтага не здарылася. Я хутка здагадаўся аб адказе. Вадарод, адзінае, што магло гарэць, злучыўся з кіслародам, то бок згарэў і ператварыўся ў ваду. Вада ў 1000 разаў шчыльнейшая за газ. Таму цяпло павялічыла ціск, а пераўтварэнне вадароду і кіслароду ў ваду знізіла яго да папярэдняга значэння. Пытанне на $1 мільён. Адкуль узяўся кісларод? Бо план быў у тым, каб абмежаваць кісларод і тым самым прадухіліць выбух. І гэта дзейнічала некаторы час, пакуль не здарыўся выбух. Думаю, я зразумеў. Трэба было лепш думаць. Памятаеце, як я вырашыў не апранаць скафандр? Гэта рашэнне амаль забіла мяне. Медыцынскі бак з О2 змешвае чысты кісларод з навакольным паветра, потым падае яго праз маску. Маска трымаецца на твары з дапамогай невялікай гумовай стужкі, якая абхоплівае ваш затылок. Не вельмі шчыльнае прыляганне. Я ведаю, пра што вы падумалі. Маска выпускала кісларод. Не, кіслародам дыхаў я. Калі я ўдыхаў, то ствараў амаль герметычнае прыляганне маскі да твару. Праблема была ў выдыху. Вы ведаеце, колькі кіслароду вы ўдыхаеце пры звычайным дыханні? І я не ведаю, але не 100%. Кожны ўдых я ўцягваў кісларод, мае лёгкі частку яго забіралі, а потым я выдыхаў яго ў габ. Кожны раз, калі я выдыхаў, я дадаваў кісларод у сістэму. Я проста не падумаў пра гэта. Але павінен быў. Калі б вашы лёгкія забіралі ўвесь кісларод, штучнае дыханне рот у рот не дзейнічала б. Я такі дурань, што не падумаў пра гэта, і мая недалужнасць амаль забіла мяне. Я сапраўды павінен быць больш асцярожным. Добра, што я выпаліў большую частку вадароду да выбуху. Інакш гэта было б канцом. А так, выбух не быў дастаткова моцным, каб пашкодзіць габ, хоць ён быў дастаткова моцным, каб амаль парваць мае вушныя барабанныя перапонкі. Аднаўляльнік ваду зрабіў сваю справу мінулай ноччу і выцягнуў з паветра яшчэ 50 літраў вады.
Задоўга да таго, як вадарод стаў галоўнай праблемай у маім жыцці, маёй турботай быў недахоп 60 літраў пры стварэнні вады. Цяпер 50 літраў з іх ужо захаваны ў скафандры Льюіс, які я цяпер буду называць цыстэрнай, бо так лепш гучыць. Астатнія 10 літраў убраў сухі грунт. Сёння быў дзень фізічнай працы, я зарабіў на поўную порцыю ежы. І каб адсвяткаваць першую ноч пасля вяртання ў габ, я разаслаблюся і пагляджу нейкі глупства з калекцыі фільмаў 20-го стагоддзя капітана Льюіс. Можа, дурні з Газарда? Спрабуем. Журнал Сол 42. Я сёння праспаў да позняга, я заслужыў гэта. Пасля чацвярох начэй жудаснага сну ў роверы маё ложка здавалася самым мяккім і глыбокім пернікам усіх часоў. Але ўсё роўна я выцягнуў сваю задніцу з ложка і скончыў прыбіранне пасля выбуху. Сёння я перанёс бульбу назад. І якраз своечасова. Я напачала пускаць парасткі, выглядала здаровай і задаволенай. Гэта не хімія, не медыцына, не бактэрыялогія, не аналіз рэчываў, не выбуховая дынаміка ці іншая ерунда, якой я займаўся апошнім часам, гэта батаніка. Я ўпэўнены, што хаця б вырасціць расліну і без катастрофы я змагу. Праўда. А ведаеце, што найгоршае? Я зрабіў толькі 130 літраў вады. Мне трэба яшчэ 407 літраў. Вы, напэўна, падумалі, што пасля таго, як я 2 разы ледзь не забіў сябе, я спыніўся з вадародам. Але не. Я буду раскладаць гідразін і спальваць вадарод у габе кожныя 10 гадзін на працягу наступных 10 дзён. Спадзяюся, цяпер я буду рабіць гэта больш асцярожна. Замест надзеі на поўную рэакцыю, я буду ладзіць частыя вадародныя ачысткі невялікімі ўспышкамі, каб вадарод паступова згараў, а не назапашваўся да марсазабойчага ўзроўню. У мяне куча вольнага часу. Кожнаму баку з СО2 трэба 10 гадзін для напаўнення. На раскладанне гідразіну і спальвання вадароду трэба ўсім толькі 20 хвілін. Рэшту часу я буду марнаваць на прагляд тэлевізара. І калі сур'ёзна, відавочна, што генерал Лі абгоніць паліцейскую машыну. Дык чаму броску не пайсці на ферму Д'Юкау і не арыштаваць іх, калі яны не ў сваёй машыне? Роздзел 6. Венкат вярнуўся ў свой офіс, кінуў партфель на падлогу і ўпаў у сваё скуранае крэсла. Ён зірнуў у акно. З яго кабінета ў будынку нумар 1 адкрываўся бездакорны выгляд на вялікі парк пасярэдзіне касмічнага цэнтра Джонсона. Будынкі, што ўзвышаліся за паркам, цягнуліся да самага возера Мад. Кінуўшы погляд на манітор камп'ютара, ён заўважыў 47 непрачытаных эмейла, якія тэрмінова патрабавалі яго ўвагі. Пачакаюць яшчэ. Сёння сумны дзень. Сёння дзень жалобы па Марку Вотні. Прэзідэнт выказаў прамову, у якой пахваліў мужнасць і самаахвярнасць у Вотні, а таксама хуткія дзеянні капітана Льюіс, зробленыя дзеля бяспекі астатніх. Капітан Льюіс і ўратаваны экіпаж праз сувязь далёкага дыяпазону з Гермесам сказалі надмагільнае слова свайму таварышу, які пакінуў іх у глыбокім космасе. У іх наперадзе яшчэ 10 месяцаў падарожжа. Дырэктар таксама выказаў прамову, нагадаўшы ўсім, што касмічныя палёты неверагодна небяспечныя і што няшчасце не прымусіць нас адступіць. Пакуль рыхтаваліся мерапрыемствы для жалобы, прапанавалі выступіць і Венкату. Ён адмовіўся. Які быў сэнс? Вотні памёр. Прыемныя словы ад дырэктара марсіянскай місіі не вярнуць яго. «Ты ў парадку, Венк», пачулася ад дзвярэй. Венкат разгарнуўся. «Та як быццам», сказаў ён. Теді Сандерс стрэснуў нітку са свайго бездакорнага блейзера. «Ты мог бы сказаць прамову». «Я не хацеў». «Ты ведаеш». «Так, ведаю. Я таксама не хацеў. Але я дырэктар НАСА». «Ад мяне яе чакалі. Упэўнены, што ў цябе ўсё ў парадку». «Так, у мяне ўсё добра». «Добра», сказаў Теді, уваходзячы ў пакой. «Тады вернёмся да працы». «Вядома», Венкат знізаў плечыма. «Пачнём з таго, што ты выдзеліш мне спадарожнікавы час». Теді прыхіліўся да сцяны і ўздыхнуў. «Зноў гэта». «Так», сказаў Венкат. «Зноў гэта. У чым праблема?» «Добра, патлумач мне ўсё. Чаго менавіта ты хочаш дасягнуць?» Венкат падаўся наперад. «Арыс-3 стаў няўдачай, але мы можам уратаваць нешта з яго. Усяго выдзелены грошы на 5 місій Арыс. Думаю, мы можам пераканаць Кандрэ здаць і на 6-ю». «Ну, не ведаю, Венк. Усё проста, Тедзі». Венкат наступаў. Яны эвакуяваліся пасля 6 Солаў. Там засталася забеспячэнне амаль на цэлую місію. Гэта будзе каштаваць толькі частку ад нармальнай місіі. Звычайна мы патрабуем 14 зон дару, каб падрыхтаваць месца пасадкі. Цяпер можам паслаць 3. Можа быць 2. Венку,
На месца пасадкі наляцца ўпешчаны шторм з хуткасцю 175 км за гадзіну. Ён цяпер у вельмі дрэнным стане. Вось чаму мне патрэбны здымкі, Венкат патлумачыў. Хопіць толькі некалькіх здымкаў месца. Мы можам даведацца шмат. Напрыклад, думаеш, можна паслаць людзей на Марс без упэўненасці, што ўсё ў бездакорным працоўным стане? Не абавязкова ўсё павінна быць у адпаведным стане, хутка сказаў Венкат. Што б там не зламалася, мы дашлём запасныя часткі. Адзінае, што павінна працаваць, гэта МЗЧ, а мы ўсё роўна павінны адправіць новы. Як мы даведаемся па здымках, што зламалася? Гэта толькі першы крок. Яна эвакуявалася, бо вецер пагражаў МЗЧ, але ГАВ можа вытрымаць значна мацнейшы удар. Ён усё яшчэ можа быць непашкоджаны. Мы лёгка гэта зразумеем. Калі ён трэснуў, то цалкам змуўся і склаўся. Калі ён усё яшчэ стаіць, значыць усё ўнутры ў парадку. І роверы надзейныя. Яны могуць вытрымаць любы шторм на Марсе. Проста дай мне зірнуць, і гэта ўсё, што я прашу. Тэдзі апусціў вочы ўніз. Ты не адзіны, каму патрэбен спадарожнікавы час, сам ведаеш. Набліжаецца этап забеспячэння місіі Арыс-4. Мы павінны засяродзіцца на кратарыскія апарэлі. Я не разумею. Тэдзі, у чым праблема? Спытаў Венкат. Я кажу пра стварэнне яшчэ адной місіі для нас. У нас ёсць 12 спадарожнікаў на арбіце Марса. І я ўпэўнены, што ты можаш выдзеліць з іх аднаго ці двух на некалькі гадзін. Я магу даць табе вокны для кожнага, калі яны будуць у правільным куце для фатаграфавання Арыса-3. Справа не ў спадарожнікавым часе, Венк, перапыніў яго Тэдзі. Венкат замёр. Тады, але што? Тэдзі апусціў вочы. Мы адкрытыя для грамадскасці арганізацыя. У нас няма такіх рэчаў, як таямніца ці сакрэтная інфармацыя. І любы здымак, які мы атрымліваем, адразу паказваецца грамадскасці. Зноў і цэлы марка Вотні будзе за 20 метраў ад ГАБа. Можа быць часткова пахаваная пад пяском, але ўсё ж бачная, ды яшчэ і з радыёантэна, якая тырчыць з яго грудзей. Гэта будзе на любым здымку, які мы зробім. Венкат уставіўся, потым заблішчыў вачыма. То вось, чаму ты адхіляеш мае запыты на здымкі на працягу 2 месяцаў? Венку, спыні. Сапраўды, Тэдзі, сказаў ён, ты баішся праблем з піарам? Ажыятаж СМІ смерцю Вотні нарэшце пачынае зменшыцца. Роўным голасам, сказаў Тэдзі. На працягу 2 месяцаў былі толькі дрэнныя артыкулы адзін за адным. Сённяшняя жалоба дазволіць людзям супакоіцца, а СМІ могуць перайсці да якой-небудзь іншай гісторыі. Апошняе, што нам зараз трэба, гэта ўзрушыць усё зноў. Што ж нам рабіць? Ён не будзе раскладацца там, будзе вечна. Не вечна, сказаў Тэдзі. Праз год яго накрые пясок з-за звычайнай пагоднай актыўнасці. Год? Перапытаў Венкат, скокнуўшы на ногі. Ды гэта ж смешна. Мы не можам чакаць год для гэтага. А чаму не? Арыс-5 нават яшчэ не пачнецца на працягу 5 гадоў. У нас шмат часу. Венкат зрабіў глыбокі ўдых і задумаўся на хвіліну. Гаразд, разгледзь вось што, сказаў ён. Прыхільнасць да сям'і ў Вотні дастаткова высокая. Арыс-6 можа вярнуць цела. Мы не будзем казаць, што гэта менавіта мэта місіі, але адназначна ўкажам, што гэта будзе яе часткай. Калі мы прадставім яе менавіта так, то атрымаем больш падтрымкі ў кангрэсе, але не ў выпадку чакання года. Праз год людзям ужо будзе нецікава. Тэдзі пацёр падбародак. Майнду тарапілася ў столь. Ёй больш не было чым заняцца. Дзяжурства а 3 гадзіны раніцы былі досыць нуднымі, толькі пастаянны струмень кавы утрымліваў яе ад сну. Маніторынг статусу спадарожнікаў вакол Марса здаваўся прывабнай прапановай, калі яна пагадзілася на пераклад. Але спадарожнікі добра ўмелі самі даць сабе рады. Яе працай стала рассыланне і лістой, калі прыходзілі здымкі. Магістр машынабудавання, прабуркатала яна сабе пад нос, і я працую ў начной фотабудцы. Яна адцярбнула кавы. Мірганне на экране паведаміла пра новы набор здымкаў, гатовых да распакоўкі. Яна праверыла імя на працоўным заданні. Венкат Капур. Для адпраўкі дадзеных адразу на працоўныя серверы яна аформіла ліст для доктара Капура. Увёўшы шыраты даўгаты здымкаў, яна пазнала лічбы 31,2 драпын 28,5 кросса. Даліна цыдаліі. Арыс-3. З цікаўнасці яна адкрыла першы з 17 здымкаў. Як яна і падазравала, гэта быў від на Арыс-3. Яна чула, што віраліся фатаграфаваць гэта месца. Трохі засаромленая, яна аглядзела здымак у пошуках якіх-небудзь прыкметаў мёртвага цела Марка Вотні.
Пасля хвіліны безвыніковых пошукаў яна адчувала адначасова і палёгку і расчараванне. Потым яна уважліва аглядзела іншыя рэчы на здымку. Хаб быў цэлы. Доктар Капур будзе рады гэтаму. Яна падняла кубак кавы да губ і завісла. Пробуркатала яна. Хутка зайшоўшы ў ўнутраную сетку НАСА, яна пачала капацца ў апісаннях асаблівасцей місіі Арыс. Пасля некаторага вывучення яна падняла слухоўку каля сябе. «Хэй, гэта Майнды Парк з падарожнікавага цэнтра. Мне патрэбны журналы місіі Арыс-3, дзе іх дастаць? Угу. Добра. Дзякуй». Пасля яшчэ некаторага часу ў сетцы яна адкінулася на спінку крэсла. Ёй ужо не патрэбна была кава для абуджэння. Зноў узяла слухоўку. «Алло, служба бяспекі. Гэта Майнды Парк з падарожнікавага цэнтра. Мне патрэбен экстраны нумар тэлефона доктара Венката Капура». «Так, дырэктара марсіянскіх місій. Так, гэта надзвычайная сітуацыя». Майнда заварушылася ў крэсле, калі марудна падняўся Венкат. «Гэта вы Майнды Парк?» – спытаў ён з даволі змрочным выглядам на твары. «Так», – няўпэўнена адказала яна, прыбачце, што выклікала вас. «Спадзяюся, у вас была неадкладная прычына. Ну дык». Сказала яна, глядзячы ўніз. Тут, здымкі, якія вы замовілі. Прыйшлі і паглядзіце». Ён падцягнуў яшчэ адно крэсла да яе пульта і сеў. «Гэта з-за цэлавотні. Таму вы ўзбуджаны». «Не», – сказала яна. Яна паказала на экран. Венкат уважліва аглядзеў здымак. «Здаецца, хаб цэлы». «Гэта добра. Санічныя панелі выглядаюць добра. З роверамі таксама ўсё ў парадку. Галоўнай антэны паблізу няма. Гэта не дзіўна. Дык у чым надзвычайнасць сітуацыі?» Сказала яна і тыцнула пальцам у экран. «Гэта». Венкат падаўся наперад і зірнуў уважлівей. «Проста пад габам, побач з роверамі, два белыя кругі на песку. Падобна на абшыўку габа. Можа, габа ўсё ж не пашанцавала. Мяркую, кавалкі адарвала і...» Яна прыпыніла. «Яны падобныя на намёты з роверу». Венкат зноў паглядзеў. «Падобна на тое». «І як яны разгарнулі?» – спытала Майнды. Венкат знізу плячыма. «Пэўна, капітан Льюіс загадала разгарнуць іх падчас эвакуацыі. Нядрэнная ідэя. Мэць аварыйныя прытулкі гатовы на выпадак, калі МЗЧ не запрацаваў, а габ атрымаў пашкоджанні». «Так, сказала Майнды, адкрываючы дакумент на камп'ютары. «Вось гэта поўны журнал місій для солаў з 1 да 6. Ад пасадкі МПЧ да аварыйнага ўзлёту МЗЧ. Так і што? Я прачытала ўсё. Некалькі разоў. Яны не ўсталювалі намёты», яе голас захрып на апошнім слове. Сказаў Венкат, задумваючыся. «Пэўна, яны іх паставілі, але не ўпісалі ў журнал. Яны актывавалі 2 ратавальныя намёты і нікому пра гэта не сказалі. Не, гэта выглядае безглузда. Можа, шторм патрапаў у роверы і намёты аўтаматычна вываліліся». Майнда заціхла. Дык яны аўтаматычна выскачылі, самастойна аддзяліліся ад роверу і выстраіліся адзін каля аднаго на адлегласці 20 метраў. Венкат зноў паглядзеў на здымак. «Вядома, яны як-небудзь актываваліся». «А чаму сонечныя панелі чыстыя?» – сказала Майнды. На вачах у яе з'явіліся слёзы. «Шторм быў вялізны. Чаму яны не засыпаныя пяском? Можа, іх расчысціла ветрам?» Няўпэўнена выказы здагадку Венкат. «А я сказала, што не знайшла цэлаўвотні», – сказала яна, схліпаючы. Вочы Венката пашырыліся, калі ён зірнуў на здымак. «Ох!» – ціха прамовіў ён. «О, Божа!» – Майнда закрыла твар рукамі і ціха заплакала. «Д'ябал!» – сказала дырэктар па сувязях з грамадскасцю Энні Монтроуз. «Ты, напэўна, з мяне кпіш?» Тэдзі пачухаў лоб. «Наколькі мы ў гэтым упэўненыя?» «Амаль на 100%, – сказаў Венкат. «Д'ябал!» – сказала Энні. «Гэта не дапаможа, Энні?» – сказаў Тэдзі. «Ты хоць уяўляеш маштаб лавіны гневу, якая нас чакае?» – запярэчыла яна. «Усё па чарзе», – сказаў Тэдзі. «Венку, што прымушае цябе быць упэўненым, што ён жывы?» «Пачнём з таго, што няма цела», – патлумачыў Венкат. «Таксама ўстаноўлены ратавальныя намёты. Сонечныя панелі чыстыя. Дарэчы, падзякуйце за гэта Майнды Парк з цэнтра спадарожнікавага назірання». «Але», – працягнуў Венкат, – «яго цела магло засыпаць у шторме 6 сола. Намёты марлі аўтаматычна раскрыцца, а вецер мог раскідваць іх навокал. Вецер са хуткасцю 30 км за гадзіну пазней мог аказацца дастаткова моцным, каб расчысціць сонечныя панелі, але недастаткова моцным, каб несці пясок. Неверагодна, але магчыма. Таму я выдаткаваў некалькі гадзін на праверку ўсяго, што мог. Капітан Льюіс мела 2 выхады на Ровары-2. Другі быў у Сол-5.
Згодна з журналам, пасля вяртання яна падключыла яго да габа для падзарадкі. Яго больш не выкарыстоўвалі, а праз 13 гадзін яны эвакуяваліся. Ён штушкам паслаў здымкі праз стол да Тэдзі. Гэта здымак, зроблены мінулай ноччу. Як бачыш, ровер 2 накіраваны носам проць габа. Порт зарадкі размешчаны на яго носе, а кабель занадта кароткі, каб дастаць да габа. Тэдзі насупіўся. Яна мусіла прыпаркаваць яго тварам да габа, якщо біві не ўдалося падключыць яго, сказаў ён. Яго перасоўвалі пасля сола 5. Так, сказаў Венкат, штурхаючы іншы здымак да Тэдзі. Але вось сапраўдны доказ. У ніжнім правым куце ты ўбачыш МПЧ. Ён разабраны. Я ўпэўнены, што яны б не рабілі гэта, не паведаміўшы нам. І канчатковы аргумент знаходзіцца справа на здымку, паказаў Венкат. Пасадачныя апоры МЗЧ. Падобна, што паліўную установку цалкам знялі, прычыніўшы пры гэтым прыкметнае пашкоджанне апорам. Проста не можа быць, каб гэта зрабілі да ўзлёту. Для МЗЧ гэта занадта небяспечна, каб Льюіс дазволіла такое. Гэй, перапыніла іх Энні, чаму вам проста не спытаць у Льюіс? Пойдзем да аператара сувязі і спытаем яе напрамую пра гэта ўсё. Венкат з разуменнем зірнуў на Тэдзі. Праз хвіліну Тэдзі ўздыхнуў. Таму што, сказаў ён, калі Вотні сапраўды жывы, нельга дазволіць камандзе Арыса 3 даведацца пра гэта. Што? Сказала Энні. Як ты можаш не сказаць ім? Ім наперадзе яшчэ 10 месяцаў дарогі дадому, патлумачыў Тэдзі. Касмічнае падарожжа – гэта небяспечна. Яны павінны быць пільныя і ўважлівыя. Зараз яны засмучаныя з-за страты члена каманды, але стануць проста змучаныя яго рай, калі зразумеюць, што пакінулі яго там жывым. Энні паглядзела на Венката. Ты таксама так лічыш? Тут усё відавочна, сказаў Венкат. Хай яны ўрэгулююць сваю эмацыйную траўму ўжо, калі не будуць ляцець недзе ў космосе. Гэта будзе найбольш абмяркоўваемай падзеяй з часоў Апалона 11, сказала Энні. Як вы схаваеце гэта ад іх? Тэдзі знізаў плечыма. Проста мы кантралюем увесь сувязь з імі. Дзібал, сказала Энні, адкрываючы ноутбук. Калі вы плануеце паведаміць грамадскасці, што вы параеце, спытаў ён. Сказала Энні. Мы можам затрымаць здымкі на 24 гадзіны, перш чым будзем вымушаныя зрабіць іх даступнымі для грамадства. Патрэбна дадаць да іх заяву. Не трэба, каб людзі самі пра ўсё здагадалася. Інакш мы будзем выглядаць дурнямі. Добра, Тэдзі пагадзіўся, складай заяву. Пашчасціла ж мне, сказала яна. Што далей, спытаў Тэдзі Венката. Першы крок – сувязь, сказаў Венкат. Здымкаў відаць, што лінія сувязі зруйнавана. Патрэбны іншы спосаб для размоў. Калі зможам размаўляць, зможам ацаньваць і планаваць. Добра, сказаў Тэдзі. Бярыся за гэта. Бяры каго хочаш з любога аддзела. Дазваляю любыя звышурачныя. Знайдзі спосаб размаўляць з ім. Цяпер гэта тваё адзінае заданне. Зразумеў. Энні, паклапціся, каб ніхто не прахапіўся пра гэта, пакуль мы не абвесцім. Добра, сказала Энні. Хто яшчэ ведае? Толькі 3 нас і Майнды Парк з ЦСС, сказаў Венкат. Я пагавару з ёй, сказала Энні. Тэдзі падняўся і разгарнуў свой мабільны тэлефон. Я еду ў Чикага. Буду сёння пазней. Навошта? Спытала Энні. Там жывуць бацькі Вотні, сказаў Тэдзі. Я павінен асабіста ім усё растлумачыць, перш чым яны даведаюцца ўсё з навін. Яны вельмі ўзрадуюцца, даведаўшыся, што іх сын жывы, сказала Энні. Так, жывы, сказаў Тэдзі. Але калі я правільна падлічыў, то ён асуджаны памерці ад голаду яшчэ да таго, як мы зможам яму чымсьці дапамагчы. Гэта будзе не вельмі прыемная размова. Д'ябал, задумліва сказала Энні. Нішто. Зусім нішто. Застагнаў Венкат. Вы з мяне жартуеце? У вас было 20 спецыялістаў, якія працавалі 12 гадзін над гэтым. У нас шматмільярдная камунікацыйная сетка, і вы не можаце знайсці ніводнага спосабу звязацца з ім? 2 чалавекі ў офісе Венката заварушыліся ў крэслах. У яго няма радыё, сказаў Чак. То бок, сказаў Морыс, у яго ёсць радыё, але няма антэны. Справа ў тым, працягнуў Чак, што без антэны сігнал павінен быць такім моцным. Такім, што аж голубаў запякло б, падказаў Морыс. Каб ён пачуў нас, скончыў Чак. Мы думалі пра марсіянскія спадарожнікі, сказаў Морыс. Яны даволі блізка, але разлікі несуцяшальныя. Нават Суперсюрвеер 3 з наймацнейшым перадатчыкам патрабаваў бы сігнал у 14 разаў мацнейшы. У 17 разаў, сказаў Чак. У 14, удакладніў Морыс. Не, у 17 разаў. Ты забыўся пра мінімальны ампераж награвальнікаў для падтрымання.
Хлопці, перепоніх Венкат, я вас зрозумів. Даруйте за стриманість, сказав Венкат. Я спав каля 2 годин минулої ночі. Без проблем, сказав Морис. Цалком вас розумію, сказав Чак. Що ж, сказав Венкат. Патлумачте мені, як один шторм позбавив нас магчимості говорити за рейсом 3. Недохоп уявлення, сказав Чак. Зусім про гэта не подумали, погодився Морис. Колькі запасних комунікаційних систем має місія Арис? Спитав Венкат. 4, сказав Чак. 3, сказав Морис. Не їх 4, виправив Чак. Ён сказав запасні системи, підкреслив Морис. Гэта значить безголовні системи. А так, 3. Дик 4 системи разом, сказав Венкат. Патлумачте, як ми страцілі усі 4. Ну, сказав Чак, головне працювала праз великую сподорожниковую антенну. Я ездула штормом, остатние запасные были на МЗЧ. Угу, погодився Морис. Сам МЗЧ, гэта як машина сувязі. Може говорити з Землей, Гермесом, нават са сподорожниками вокол Марса, калі трэба. І яго 3 незалежныя сістэмы, каб быць упэўненым, што нішта кшталту метэарытнага удару не перарве сувязь. Праблема ў тым, сказаў Чак, што капітан Льюіс і астатнія забралі МЗЧ падчас адлёту. Таму 4 незалежныя сістэмы сувязі ператварыліся ў адну. І тая адна зламалася, скончыў Морис. Венкат сціснуў пераносе. Як мы маглі гэта прапусціць? Чак знізаў плячыма. Ніколі не спадзяваліся на такое. Мы ніколі не думалі, што хтосьці будзе на Марсе без МЗЧ. Ну, сапраўды, сказаў Морис. Якая верагоднасць? Чак павярнуўся да яго. Адзін з 3, грунтуючыся на эмпірычных дадзеных. Не вельмі добра, калі падумаць. Энні ведала, што гэта будзе непрыемна. Яна збіралася выступіць з найбольшым прызнаннем у гісторыі НАСА, і кожную секунду яе выступу будуць запамінаць назаўжды. Кожны рух яе рук, інтанацыя яе голасу, выраз яе твару будуць назіраць мільёны людзей зноў і зноў. Не толькі ў бліжэйшы час, але і на працягу дзесяцігоддзяў. Да кожнага дакумента, які тычыцца Уотні, будзе дадавацца гэты запіс. Энні была ўпэўненая, што вялікая адказнасць ніяк не адбілася на яе твары, калі яна выйшла на трыбуну. Дзякуй вам усім за тое, што змаглі прыйсці, нягледзячы на кароткатэрміновае апавяшчыны, сказала Энні. Мы хочам зрабіць важнае аб'яўленне, калі вы ўсе сядзеце. Што здарылася, Энні? Спытаў рэпарцёр. Штосьці здарылася з Гермесам. Калі ласка, сядзьце, паўтарыла Энні. Рэпарцёры трохі патурхаліся, паспрачаліся з-за месцаў і нарэшце ўсе сілі. Гэта кароткае, але вельмі важнае абвяшчанне, сказала Энні. Сёння я не прыму ніякіх пытанняў, але ў нас будзе паўнавартасная прэс-канферэнцыя з пытаннямі і адказамі прыкладна праз гадзіну. Нядаўна мы зноў праглядзелі здымкі з марсіянскіх спадарожнікаў і атрымалі пацверджанне, што астранат Марк Уотні ў дадзены момант жывы. Пасля секунды поўнай цішыні зала выбухнула шумам. Праз тыдзень пасля ўражлівага абвяшчання гісторыя Марка Уотні ўсё яшчэ займала першы пазіцыі ў навінах усяго свету. Мяне ўжо ванітуе ад штодзённых выступаў перад прэсай, сказаў Венкат. Мяне ванітуе ад штогадзінных выступаў перад прэсай, дададзела Энні. Прабачце за спазненне, сказаў Тэдзі, заходзячы ў запоўненую пакой для прэс-канферэнцый. Кіраўнікі ўсіх аддзелаў стаялі пляча да пляча ззаду, а рэпарцёры акружылі трыбуну. Тэдзі выцягнуў некалькі картак з кішэні і прачысціў горла. На працягу 9 дзён з моманту абвяшчэння аб выратаванні Марка Уотні мы адчуваем вялікую падтрымку ад усіх галін. І мы без сораму карыстаемся ёй, як толькі магчыма. Слабы смех пракаціўся па зале. Учора па нашым запыце уся сетка сетый налазілася на Марс, на выпадак, калі Уотні пасылаў бы слабы радыёсігнал. Аказалася, што не, але гэта паказвае ўзровень адказнасці, якую ўсе выяўляюць, дапамагаючы нам. Грамадскасць таксама ўцягнута, і мы прыкладзем усе намаганні, каб кожны быў праінфармаваны. Нядаўна я даведаўся, што CNN будзе прысвячаць палову гадзіны штодня для паведамленняў толькі па гэтай тэме. Мы прызначым некалькі членаў нашай каманды з аддзела сувязі з грамадскасцю для гэтай праграмы, каб грамадства атрымлівала апошнія навіны як мага хутчэй. Мы пераарыентавалі арбіты 3 спадарожнікаў, каб атрымаць больш часу назірання за Арысам 3, і спадзяемся неўзабаве ўбачыць здымкі яго самога. Калі атрымаецца пабачыць яго на паверхні, мы зможам прыблізна ацаніць яго фізічны стан, грунтуючыся на яго рухах і дзеяннях. Пытанняў шмат. Як доўга ён можа пратрымацца? Колькі яго запасаў ежы? Ці зможа Арыс-4 выратаваць яго?
Як мы будзем з ім размаўляць? Адказы на гэтыя пытанні не такія, якія мы хацелі пачуць. Я не магу абяцаць, што мы выратуем яго, але магу абяцаць наступнае. Галоўная мэта НАСА будзе вяртанне Марка Вотні дадому. Гэта будзе нашай найважнейшай і адзінай пантанасцю, пакуль ён не вернецца на зямлю, або мы не атрымаем пацвярджання, што ён памёр на Марсе. Добрая прамова, сказаў Бенкт з дзвярэй офіса Тэдзі. Я веру ў кожнае слова за яе, сказаў Тэдзі. О, я ведаю. Што я магу зрабіць для цябе, Венку? У мене ёсць ідэя. То бок, ЛРР мае ідэю. Я пасланец. Люблю ідэі, сказаў Тэдзі, запрашаючы сесці. Венкт сеў. Мы можам выратаваць яго з Арысам 4. Гэта вельмі рызыкоўна. Мы абмеркавалі ідэю з камандай Арыса 4. Яны не толькі хочуць гэта зрабіць, але і настойліва патрабуюць гэтага. Натуральна, сказаў Тэдзі. Астранаўты па сутнасці вар'яцкія і вельмі высакародныя. Дык у чым заключаецца ідэя? Пачаў Венкат. Яна пакуль у распрацоўцы, але ЛРР мяркуе, што можна выкарыстоўваць не па прызначэнні МПЧ для выратавання. Арыс 4 яшчэ нават не ўзляцеў. Навошта выкарыстоўваць не па прызначэнні МПЧ? Чаму б не стварыць нешта лепшае? У нас няма часу ствараць спецыяльны карабель. Насамрэч ён проста не выжыве да прыбыцця Арыса 4, але гэта ўжо іншая праблема. Тады расказвай пра МПЧ. ЛРР разбірае яго, скідае крыху вагі і дадае бакі з палівам. Каманда Арыса 4 садзіцца на пляцоўку Арыса 3. Вельмі эфектыўна. Потым, згараючы ўсё паліва, і я не перабольшваю, усё паліва яны могуць зноў узляцець. Ён не вернецца на арбіту, але можа паляцець да пляцоўкі Арыса 4 па бакавай траекторыі, што, дастаткова страшна. Потым у іх будзе МЗЧ. Гэта запатрабуе вялікай працы па праектаванні і будаўніцтве, але ЛРР кажа, што яны справяцца. Як яны пазбавяцца вагі? Спытаў Тэдзі. Хіба яны яшчэ не аблегчылі яго наколькі маглі, выдаліўшы абсталяванне для бяспекі і надзвычайных сітуацый? Чудоўна, сказаў Тэдзі. Дык мы рызыкуем жыццямі яшчэ 6 чалавек у вельмі небяспечнай пасадцы, наступным узлёце і паўторнай пасадцы. Ага, сказаў Венкат. Было б больш бяспечна пакінуць каманду Арыса 4 на Гермесе і паслаць толькі аднаго пілота ў МПЧ, але гэта азначае адмену місіі, а яны хутчэй будуць гатовыя рызыкаваць сваімі жыццямі. Яны астранаўты, сказаў Тэдзі. Яны астранаўты, пагадзіся Венкат. Што ж, гэта вар'яцкая ідэя, і я ніколі на яе не пагаджуся. Мы яшчэ папрацуем над ёй, сказаў Венкат. Паспрабуем зрабіць яе больш бяспечнай. Так, працуйце. Ёсць ідэі. Як захаваць яму жыццё на працягу 4 гадоў? Не, папрацуйце над гэтым. Згода, сказаў Венкат. Тэдзі павярнуўся ў крэслы і зірнуў праз акно на неба. Набліжалася ноч. Як так, падумаў ён услых. Ён затрымаўся там. Ён думае, што сам адзін, і мы ўсе забылі пра яго. Які ўплыў гэта аказвае на псіхіку чалавека? Ён паглядзеў на Венката. Цікава, пра што ён цяпер думае. Журнал Сол-61. Чаму Аквамін здольны валадарыць кітабуямі? Яны ж млекакормячыя. Гэта абсурд. Зел-7. Журнал Сол-6-10-3. Я нядаўна скончыў рабіць ваду, я больш не пад пагрозай падарваць сябе. Бульбачка расце добра. Нішто не спрабавала мяне забіць на працягу тыдняў. На Марсе ўсё спакойна. Час падумаць пра далёкую будучыню. Нават калі я знайду спосаб паведаміць НАСА, што жывы, няма гарантыі, што яны змогуць выратаваць мяне. Я мушу быць актыўным. Патрэбна вылічыць, як дабрацца да Арыса 4. Гэта будзе непроста. Арыс 4 прымарсавее ў крытарыйскія апарэлі за 3200 кіламетраў адсюль. Насамрэч, іх МЗЧ ўжо там. Я ведаю, бо бачу, як Мартынес пасадзіў яго. Патрэбна 18 месяцаў, каб МЗЧ вырабіў сабе паліва. Таму яго першым НАСА адпраўляе сюды. Адпраўляючы яго на кватар, атрымліваецца знабольш часу на выпадак, калі рэакцыя з палівам будзе павольней, чым чакалася. І што яшчэ больш важна, гэта дае магчымасць для дакладнай мяккай пасадкі, выкананай дыстанцыйна пілотам з арбіты. Прамы дыстанцыйны кантроль з Х'юстана не варыянт. Яны знаходзяцца на адлегласці ад 4 до 20 светлавых хвілін адсюль. МЗЧ Арыса 4 ляцеў на Марс 11 месяцаў. Спальваючы менш паліва і прымаючы больш доўгі шлях, ён дабраўся сюды прыкладна ў той жа час, што і мы. Як і чакалася, Мартынес пасадзіў яго прыгожа. Гэта было адно з апошніх спраў, якія мы зрабілі перад тым, як мы расселіся ў нашым МПЧ і накіраваліся да паверхні. Прыёмныя старыя часы, калі побач была каманда. Мне пашанцавала.
3200 кіламетраў – гэта яшчэ не вельмі дрэнна. Магло быць і 10 000 кіламетраў адсюль. І паколькі я на найбольш роўнай частцы Марса, першыя 650 кіламетраў добрая, гладкая паверхня, слава даліне Ацэдаліі, але астатні шлях агідная, няроўная, усіяная кратарамі пекла. Вядома, мне давядзецца ехаць на ровары. І здагадвайцеся, што? Яны не былі спраектаваныя для маштабных кантынентальных падарожжаў. Гэта будзе сапраўдная даследчая праца з кучай эксперыментаў. Давядзецца стаць маленькім НАСА, якое шукае спосаб даследаваць аддаленыя ад хаба месцы. Добрая навіна ў тым, што я маю шмат часу на роздумы. Амаль 4 гады. Некаторыя рэчы відавочныя. Давядзецца выкарыстоўваць ровер. Гэта зойме шмат часу, таму трэба ўзяць ежу. Трэба будзе падзараджацца ў дарозе, а роверы не маюць сонечных панеляў. Давядзецца ўкрасці крыху сонечнай фермы хаба. Падчас падарожжа да мэты трэба будзе дыхаць, есці і піць. На шчасце, тэхнічныя дадзеныя для ўсяго, што мне трэба, ёсць проста тут у камп'ютары. Давядзецца прыстасаваць ровер. Фактычна ён мае стаць мабільным хабам. Для гэтага я вазьму ровер 2. У нас узніклі пэўныя стасункі. Пасля таго я перабыла 2 дні ім падчас вялікага вадароднага жаху 37-го сола. Думаць трэба адразу пра мноства рэчаў. Таму пакуль што я падумаю пра электрычнасць. Наша місія мела радыус ахопу 10 кіламетраў. Маючы на ўвазе, што мы не будзем ездзіць па прамых лініях, НАСА зрабіла роверы здольнымі праехаць 35 кіламетраў на поўнай зарадцы. Гэта на роўнай паверхні. Кожны ровер мае батарэю на 9000 ватт-гадзін. Крок нумар 1 – забраць з ровера адну батарэю, усталяваць яе ў ровер 2. Та-дам! Я толькі што падвою вытрымку на адной зарадцы. Але ёсць адно ускладненне – ацяпленне. Частка энергіі батарэі траціцца на ацяпленне ровера. Марс вельмі халодны. Звычайна мы павінны былі рабіць усе ПЧД не даўжэй 5 гадзін, але я буду жыць у ім 24,5 гадзіны ў суткі. Паводле дакументацыі, награвальнае абсталяванне спажывае да 400 ватт. Калі не адключаць яго ўвесь час, гэта дойдзе да 9800 ватт-дзень. Больш за палову майго энергазапасу кожны дзень. Але ў мяне ёсць бясплатная крыніца цепла – я. Некалькі мільёнаў гадоў эвалюцыі абсталявалі мяне цеплакроўнай тэхналогіяй. Я магу апрануцца ў некалькі слаёў. Таксама ровер мае добрую ізаляцыю. Гэтага павінна хапіць. Мне патрэбен кожны ват энергіі. Паколькі мне ўсё роўна давядзецца эканоміць, я магу наогул адключыць награвальнік і выкарыстоўваць усю энергію для руху, мінус нязначную частку для камп'ютара, падтрымкі жыцця і гада. Згодна з маімі сумнымі разлікамі, рух на ровері спажывае 200 ватт паліва на 1 кіламетр. Так што, выкарыстоўваючы ўсе 18 000 ватт, я атрымаю 90 кіламетраў падарожжа. Гэта ўжо істотна. Насамрэч, я ніколі не праеду 90 кіламетраў на адной зарадцы. Давядзецца пераадольваць узгоркі і няроўны рэльеф, пяскі і гэтдалі. Але гэта не дрэнны прыкід. Ён паказвае, што спатрэбіцца мінімум 35 дзён, каб дабрацца да Арыса 4. Мабыць, гэта будзе да бліжэй да 50. Але гэта, прынамсі, магчыма. Калі ехаць на ровары з ягонай максімальнай хуткасцю 25 км ў гадзіну, пройдзе 3,5 гадзіны да поўнай разрадкі батарэі. Было б добра зараджаць батарэі на працягу астатняй часткі дня. Можна ехаць у прыцэмках, пакінуўшы сонечную частку дня для зарадкі. У гэты час года я маю каля 13 гадзін святла штодня. Колькі ж сонечных панеляў давядзецца ўкрасці з габавай фермы? Дзякуючы сумленным падаткаплацальшчыкам Амерыкі, у мяне ёсць больш за 100 квадратных метраў самых дарагіх сонечных панеляў усіх часоў. Іх эфектыўнасць дасягае ашаламляльных 10,2 здабыткаў. І гэта добра, бо Марс атрымлівае менш сонца, чым Зямля. Усяго ад 500 до 700 ватт на квадратны метр. Параўнайце з 11 сотнямі, якія маюць распешчаныя земляне. Карацей кажучы, мне трэба 28 квадратных метраў сонечных элементаў. Гэта 14 панеляў. Я магу усталяваць 2 групы па 7 на даху. Яны будуць тырчаць за межы ровера, але пакуль яны моцна трымаюцца, усё будзе добра. Кожны дзень пасля кіравання я буду раскладаць іх і потым чакаць цэлы дзень. Паверце, гэта будзе сумна. Гэта хаця б пачатак. Заданне на заўтра – перанесці батарэю з ровера першага ў ровер другі. Журнал Сол 64. Часам зрабіць нешта лёгка, а часам наадварот.
Достаць батарею з ровера першага было лёгка. Я зняў 2 заціски з паддона, і батарея проста выпала. Адключыць кабелі таксама было лёгка. Гэта былі проста 2 шматкантактныя разеткі. А вось усталяваць батарею на ровер другі – гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Ёй проста няма, куды там уладкавацца. Батарея велізарная, я ледзьве змог перацягнуць яе. І гэта ў марсіянскім полі цяжару. Яна проста занадта вялікая. У паддоне няма дастаткова месца для другой батарэі. На даху таксама няма месца, бо туды я пастаўлю сонечныя элементы. Унутры кабіны таксама няма месца, да і праз паветраны шлюз яна б не пралезла. Але без панікі я знайшоў рашэнне. На выпадак надзвычайнай сітуацыі зусім не падобнай на маю цяперашнюю, НАСА прыгатавала 6 квадратных метраў палатна, з якога зроблены хаб і некаторую колькасць неверагоднай смалы. Той жа, з дапамогай якой я фактычна выратаваўся на 6-ы сол. Я пра набор для латання, які выкарыстаў надзіры ў маім скафандры. У выпадку прабоя хаба ўсе павінны былі бегчы да паветраных шлюзаў. Правілы патрабавалі дазволіць яму лопнуць, а не рызыкаваць жыццём, спрабуючы прадухіліць гэта. Потым мы мусілі надзець скафандры і аглядзець пашкоджанні. Пасля таго, як знойдзем месца прабою, мы мусілі залатаць яго запасным палатном для хаба і смалой. Потым зноў накачваць паветра і лічы ўсё як новае. 6 квадратных метраў запаснага палатна былі ў зручнай формы, 1 на 6 метраў. Я нарэзаў шырокія палоскі па 10 сантыметраў і зрабіў з іх нешта кшталту аброці. З дапамогай смалы і паласак я зрабіў 2 10-метровыя пятлі. Потым прымацаваў на кожны канец па кавалку палатна. Цяпер у мяне былі прымітыўныя кульбачныя торбы для ровера. З кожным днём гэта ўсё больш нагадвала Wagon Train. Смала пачынае цвярзець амаль адразу, але лепш пачакаць за гадзіну, так і зрабіў. Потым я апрануў скафандр і пайшоў да ровера. Я перацягнуў батарэю да боку ровера і зачапіў яе адным канцом аброці. Потым перакінуў другі канец праз дах. Іншы бок аброці я нагрузіў камянямі. Калі абедзве вагі былі амаль роўныя, я змог цягнуць камені ўніз, каб падняць батарэю. Поспех. Я адключыў батарэю ровера 2 і падключыў з ровера 1. Потым зайшоў у ровер праз паветраны шлюз і праверыў усе сістэмы. Усё было як трэба. Я трохі пакатаўся на роверу вакуум, каб пераканацца, што аброць дастаткова трывалая. Мне трапілася некалькі вялікіх камянёў, і я пакалыхаў усё, пераехаўшы праз іх. Аброць вытрымала. Так, чорт пабяры. Некаторы час я думаў, як падключыць другую батарэю да асноўнай сеткі. Дайшоў да высновы. На яе матці. Не патрэбна ўвесь час мець электразабеспячэнне. Калі батарэя 1 разрадзіцца, я вылезу вонкі, адключу батарэю 1 і падключу батарэю 2. А што? Гэта ПЧД на 10 хвілін, раз на дзень. Давядзецца яшчэ мяняць батарэі пры зарадцы, але зноў жа, і што? Астатак дня я патраціў на абметванне сонечных панеляў, хутка я буду здымаць іх. Журнал Сол-65. Геродь. З сонечнымі элементамі было значна прасцэй, чым з батарэямі. Яны тонкія, лёгкія і проста ляжаць навакал на зямлі. І яшчэ ў мяне была дадатковая перавага. Я іх збіраў у першапачатковую канструкцыю. Ну добра, не толькі як збіраў. Мы з Фогелем рабілі гэта разам. Вось як нас трэніравалі для гэтага. Спачатку мы патрацілі цэлы тыдзень на навучанне зборцы сонечных панеляў, а потым трэніраваліся яшчэ, калі кіраўніцтва лічыла, што ў нас з'явіўся вольны час. Калі б мы няправільна сабралі або пашкодзілі элементы, хаб не змог бы вырабляць электрычнасць, а гэта канец для місіі. Мабыць, вам цікава, чым займалася астатняя каманда. Яны збіралі хаб. Памятайце, усё ў маім слаўным каралеўстве з'явілася ў каробках. Вы павінны былі сабраць усё на першы і другі сол. Кожны сонечны элемент размяшчаецца на лёгкіх кратках, якія трымаюць яго пад вуглом 14 градусаў. Гэта для максімізацыі сонечнай энергіі. Як бы там ні было, здыманне сонечных элементаў было лёгкім. Пасля гэтага трэба было сабраць іх на роверы. Я думаў зняць ямістасць для ўзораў камянёў. Гэта проста вялікая брызентавая торба, прычепленая да даху, замалая, каб трымаць сонечныя панелі. Пасля роздумаў я вырашыў пакінуць яе там, думаючы, што яна будзе добрай падушкай. Элементы складаліся ў стосы лёгка, іх такімі і зрабілі, каб транспартаваць на Марс, і 2 стосы зручна ўмасціліся на даху. Яны тырчалі злева і справа, але я не збіраўся ехаць праз тунэль, таму гэта не страшна. Пасля яшчэ крыху раскрадання матэрыялаў для надзвычайных сітуацый у хабе я зрабіў рэмені, каб прывязаць элементы.
На ровері былі знешнія ручкі спераду і ззаду. Гэта для таго, каб лягчэй было грузіць камені на дах. Яны спрацавалі як ідэальная якара для рамянёў. Я адступіў у бок і палюбаваўся сваёй працай. Гэй, я гэта заслужыў. Яшчэ не паўдзень, а я ўсё зрабіў. Вярнуўся ў габ, паабедаў і астатак сола працаваў вакол раслін. Прайшло 39 солаў, як я пасадзіў бульбу, што ў зямных днях каля 40, і ўжо час збіраць ураджай і зноў садзіць. Яна вырасла нават лепш, чым я чакаў. На Марсе няма насекомых, паразітаў або грыбкоў, якія б заміналі расці, а габ падтрымлівае ідэальную для росту тэмпературу і вільготнасць увесь час. Бульбы былі меншымі, чым тыя, якія вы звычайна ясце, але гэта нічога. Мне толькі трэба было зноў іх пасадзіць. Я іх выкупваў, але так, каб не пашкодзіць сцяблы. Потым парэзаў на маленькія кавалкі з вочкам на кожным і перасадзіў у новую зямлю. Калі яны будуць расці гэтак жа добра, то я змагу пратрымацца тут досыць доўга. Пасля доўгай фізічнай працы я заслужыў адпачынак. Пакарпаўшыся сёння ў камп'ютары Йогансен, я знайшоў бясконцыя запасы электронных кніг. Здаецца, яна вялікая прыхільніца Агаты Крысці. Бітлз, Крысці, здаецца, Йогансен, Анклафілд ці нешта падобнае. Памятаю, мне падабаўся тэлевізійны серыял пра Эркюля Пуаро, калі я быў дзіцём. Пачну з загадкавай справы Стайлз. Здаецца, гэта першая кніга. Журнал Сол-66. Настаў час для місіі. НАСА звыкла называць свае місіі ў гонар розных багаў і падобнага. Ці ж не магу і я так зрабіць? Адгэтуль місіі эксперыментаў з роверамі будуць місіямі Сірыус. Разумееце, сабакі? Ну, калі не, хай будзе вам да чорта. Заўтра будзе Сірыус першы. Заданне, маючы спачатку поўнасцю зараджаныя батарэі і сонечныя панелі на даху, ехаць, пакуль не скончыцца электрычнасць, і вызначыць пройдзеную адлегласць. Я не ідыёт, я не паеду на прасткі глыбока ад габа. Буду ездзіць па паўкіламетровых адрэзках туды-сюды, каб заўсёды мець магчымасць вярнуцца дадому пешшу. Сёння ноччу я зараджу абедзве батарэі, каб быць гатовым для невялікага выпрабавання заўтра. Спадзяюся на 3,5 гадзіны язды, таму спатрэбяцца свежыя фільтры СО2. А паколькі ацяпленне будзе выключана, апрану 3 слаі адзення. Журнал Сол-67, Сірыус-1 выкананы. Каб быць дакладным, Сірыус-1 быў спынены праз 1 гадзіну. Мабыць, вы б назвалі гэта правалам, але я аддаю перавагу тэрміну атрымання досведу. Спачатку ўсё ішло добра. Я даехаў да добрага роўнага месца за кіламетр ад габа, а потым пачаў ездзіць наперад і назад па 500-метровым адрэзку. Я хутка зразумеў, што тэст будзе дрэнным. Пасля некалькіх кругоў я ўтрымбаваў грунт, атрымаўшы цвёрдую дарогу. Добрую цвёрдую трасу, якая забяспечвае надзвычай высокую энергаэфектыўнасць. У доўгай падарожжы нічога такога не будзе. Таму я змяніў план, ездзіў не сістэмны вакол, але застаючыся ў межах кіламетра ад габа. Гэта больш рэалістычны тэст. Праз гадзіну ўсё пачало ахопліваць холадам, то бок сапраўдным холадам. Роверы заўсёды халодныя адразу, як залазіш у іх, але калі ацяпленне ўключана, то ўнутры хутка цеплее. Я ведаў, што будзе халадна, але святы Божа. Некаторы час я трываў. Цяпло майго цела і 3 слаі адзення грэлі мяне, а ровер добра ізаляваны. Цяпло, якое выпрамяньвала маё цела, награвала толькі цэнтр ровера. Але ідэальнай ізаляцыі не бывае, таму цяпло страчвалася, і я ўсё мацней мерз. Праз 1 гадзіну я стракатаў зубамі, а цела задубела. Хопіць значыць хопіць. У такі спосаб доўгага падарожжа не выйдзе. Выпрабаванне завершана. Уключыўшы абагравальнік, я паехаў наўпрост да габа. Калі дабраўся дадому, я крыху палаяўся. Усе мае каштоўныя планы былі знішчаны тэрмадынамікай. Чорт возьмі цябе, энтропія. Я ў безвыходным становішчы. Чорт з гэтым абагравальнікам, які будзе з'ядаць палову зарада батарэі штодня. Можна яго прыкруціць, думаю. Будзе крыху холадна, але не да мароза да смерці. Але і тады я буду страчваць не менш за чвэрць зарада. Трэба падумаць. Патрэбна спытаць сябе, што б Эркюль Пуаро зрабіў. Мэне трэба прымусіць свае маленькія шэрыя клеткі працаваць над праблемай. Журнал Сол-16-8. Вось жа ж лайна. Я знайшоў рашэнне, але памятаеце, як я спальваў ракетнае паліва ў хабе? Гэта будзе яшчэ больш небяспечна. Я скарыстаюся рітэгам. Рітэг – радыёізатопны тэрмаэлектрычны генератар. Гэта вялікая скрыня плутонію. Але не таго, які выкарыстоўваюць у атамных бомбах. Не-не. Гэта плутоній намнога небяспечнейшы.
Плутоній-238 – гэта неверагодна нестабільны ізатоп. Ён настолькі нестабільны, што ўвесь час чырванее ад награвання сам па сабе. Вы самі разумееце, што матэрыял, які літаральна смажыць яйкі выпраменьваннем, досыць небяспечны. Рітэк змяшчае плутоній, адбірае выпраменьванне ў выглядзе цяпла і ператварае яго ў электрычнасць. Гэта не рэактар, бо выпраменьванне нельга павялічыць або зменшыць. Гэта выключна прыродны працэс, які адбываецца на атамным узроўні. Яшчэ ў даўнія 18-1960-е НАСА выкарыстоўвала рітэкі для харчавання беспілотных зондаў. Яны маюць шмат пераваг у параўнанні з сонечнай энергіяй. На іх не ўплываюць пясчаныя буры, яны працуюць і днём, і ноччу, цалкам усё працуе ўнутры, таму вам не трэба акуратна мацаваць сонечныя элементы сюды і вакол зонду. Але НАСА ніколі не выкарыстоўвала вялікія рітэкі ў транспартах пілотаваных місій да праграмы Арес. Чаму? Да гэта ж відавочна чаму. Яны не хацелі саджаць астранаўтаў побач чырванаватай святлівай сферай радыеактыўнай смерці. Я крыху перабольшваю. Плутоній знаходзіцца ўнутры кучы гранул, кожная запакаваная і ізаляваная для прадухілення выцякання радыяцыі, нават у выпадку, калі вонкавы корпус пашкоджаны. Таму з праграмай Арыс яны вырашылі пайсці на рызыку. І галоўнае ў місіі Арыс – гэта МЗЧ. Гэта адзіны найважнейшы кампанент. Адзіная сістэма з ліку некалькіх, якую нельга замяніць або абысціся без яе. Гэта адзін кампанент, праз які ўся місія становіцца правальнай, калі ён не працуе. Сонечныя панелі – гэта добра на кароткі тэрмін і добра на доўгі тэрмін, калі ёсць людзі побач, каб іх чысціць. Але МЗЧ стаіць гадамі і маўкліва робіць паліва. А потым нібы як застывае да прыбыцця каманды. Нават для бяздзейнасці яму патрэбна энергія, каб НАСА магло правяраць яго дыстанцыйна і запускаць тэсты. Магчымасць праваліць місію з-за засмечаных сонечных панеляў была непрымальнай. Ім было патрэбна больш надзейная крыніца энергіі. Таму МЗЧ мае з сабой рітэк. У ім 2,6 кілаграма плутонію-238, які стварае амаль 1500 ват цяпла. Ён можа ператварыць гэта ў 100 ват электрычнасці. МЗЧ сілкуецца гэтым да прыбыцця каманды. 100 ват недастаткова для харчавання абагравальніка, але мне не патрэбна ад яго электрычнасць. Мне патрэбна цяпло. 11-сотны абагравальнік настолькі гарачы, што мне давядзецца зняць ізаляцыю з ровера, каб у ім не было занадта горача. Як толькі ровары распакавалі і актывавалі, капітан Льюіс мела прыемнасць пазбавіцца ад рітэка. Яна зняла яго з МЗЧ, адвезла на 4 кіламетры адсюль і закапала. Якім бы бяспечным ён ні быў, гэта ўсё ж радыеактыўнае ядро, і НАСА не хоча, каб яно было занадта блізка да іх астранаўтаў. Правілы місіі не ўказваюць дакладна, куды выкінуць рітэк, толькі мінімум за 4 кіламетры адсюль, таму давядзецца яго знайсці. У мяне ёсць дзве карысныя рэчы. Першы, я якраз збіраў сонечныя панелі з фогелем, калі капітан Льюіс ехала прэч, і я бачыў, што яна накіравалася на поўдзень. Таксама яна паставіла 3-метровую палку з яркім зялёным сцягам на месцы, дзе закапала генератар. Зялёная выдатна бачна на марсіянскай паверхні. Гэта зроблена, каб папярэджваць нас, калі мы заблудзімся на ровары падчас ПЧД. Такім чынам, мой план такі – рухацца на поўдзень 4 кіламетры, а потым азірацца на вакал, пакуль не знайду зялёны сцяг. Паколькі ровер адзін непрыдатны для выкарыстання, давядзецца скарыстацца для падарожжа маім мутантам-роверам. З гэтага можна зрабіць карысную правырачную місію. Праверу, ці добра аброць трымае батарэю ў сапраўдных умовах і ці добра прышпіленыя да даху сонечныя элементы. Назаву гэта Сірыусам 2. Журнал Сол-69. Я ненавічок на Марсе. Я пробую тут ужо доўга, але да сёння яшчэ не губляў з віду хаб. Гэта дробязь, падумаеце вы, і памыліцеся. Пакуль ехаў па рітэк, мне прыйшла незвычайная думка. Марс – гэта мёртвая пустка, я тут зусім адзін. Вядома, я гэта і раней ведаў. Але ёсць розніца паміж ведаць і адчуваць. Мяне акружалі пыл, камяні і бясконцая пустэльня, якая распасціраецца ва ўсіх напрамках. Увесь вядомы чырвоны колер планеты мае зааксід жалеза, які пакрывае ўсю яе паверхню. Так што гэта не проста пустэльня. Гэта пустэльня, якая літаральна заржавела ад старажытнасці. Хаб адзіны намёк на цывілізацыю і, бачачы, як ён знікае з агляду, я пачаў адчуваць сябе значна горш, чым чакаў. Я прагнаў гэтыя думкі і засяродзіўся на дарозе. Знайшоў рітэк.
Гэта было нескладана. Я праехаў 4 кіламетры на поўдзень і ўбачыў сцяг проста наперадзе. Капітан Льюіс закапала яго на вяршыні невялікага пагорка. Мабыць, яна хацела пераканацца, што сцяг будзе бачны, і гэта спрацавала. Толькі замест таго, каб пазбягаць яго, я, як чала на кветку, паляцеў да яго і выкапаў у генератар. Не зусім тое, што капітан планавала. Гэта вялікі цыліндр, пакрыты радыятарамі. Я адчуваў цяпло, якое аддаваў цыліндр нават праз пальчаткі скафандра. Гэта вельмі турбуе. Асабліва пасля таго, як даведаўся, што цяпло ад выпраменьвання. Сэнсу класці яго на дах не было. Я давно вырашыў трымаць яго ў кабіне. Таму я пацягнуў яго ўнутр разам з сабой, выключыў абагравальнік і паехаў назад до габа. Праз 10 хвілін, якія спатрэбіліся для вяртання дадому, нават з выключаным абагравальнікам унутраная прастора ровера дасягнула непрыёмна гарачых 37 градусаў Цельсія. Так што Рітэк сапраўды здольны мяне сагрэць. Акрамя таго, гэтая прыгода паказала, што маё рамянае мацаванне працуе. Сонечныя элементы і дадатковая батарэя цудоўна трымаліся на месцы на працягу ўсіх 8 кіламетраў па выпадковай паверхні. Абвяшчаю місію Сірыус-2 паспяховай. Рэштку дня я здзікаваўся з інтэр'еру ровера. Герметычная частка зроблена з металу. Унутры звычайная ізаляцыя, пакрытая цвёрдым пластыкам. Я выкарыстаў складны метод выдалення кавалкаў пластыка молаток, затым акуратна зняў ізаляцыю з цвёрдай пыны, зноў малатком. Пасля таго, як выдраў дастатковай ізаляцыі, я апрануў скафандр і вынес Рітэк вонкі. Неўзабаве ровер зноў астудзіўся, і я паклаў генератар унутр. Прасачыў за павольным павышаннем тэмпературы, значна павольней, чым па дарозе ад месца пахавання. Я акуратна выдалю яшчэ трохі ізаляцыі малатком і праверыў ізну. Пасля некалькіх паўтораў я знайшоў баланс паміж рэшткамі ізаляцыі і награвальнай здольнасцю Рітэка. Насамрэч я перастараўся. З часам цяпло будзе павольна знікаць. Але нічога. Я магу час ад часу уключаць абагравальнік ненадоўга. Вяртаючыся ў габ, я захапіў з сабой кавалкі ізаляцыі. З дапамогай перадавой тэхналогіі для канструявання, клейкая стужка, я сабраў іх у квадрат. Думаю, калі стане халадна, я змагу прымацаваць латку на аголёную частку ровера і, такім чынам, Рітэк выйграе бітву цяпла. Заўтра будзе Сірыус-3, які з'яўляецца проста Сірыусам-1, але без замерзання. Журнал Сол-70. Сёння я пішу да вас з ровера. Палавіна Сірыус-3 зроблена, і справы ідуць добра. З самай раніцы я пачаў ездзіць вакол хаба, спрабуючы выбіраць нераз'езджаныя ўчасткі. Першая батарэя працавала амаль 2 гадзіны. Пасля хуткага ПЧД для пераключэння кабеляў я вярнуўся да кіравання. У агульным выніку я праехаў 81 кіламетр за 3 гадзіны і 27 хвілін. Але ўлічыцца, што зямля вакол габа вельмі роўная дзякуй ацыдалійскай раўніне. Не ўяўляю, якая будзе эфектыўнасць майго транспарту на горшых мясцовасцях на шляху да Арыса 4. Можна было б праехаць больш, але мне трэба забеспячэнне жыцця падчас зарадкі. Паглынанне СО2 – гэта хімічны працэс, але калі вентылятар, які гоніць паветра да фільтраў, не будзе працаваць, я пачну душыцца. Таксама важная і кіслародная помпа. Я ўсталяваў сонечныя панелі. Гэта было цяжка. Мінулы раз мне дапамагаў фогель. Яны не цяжкія, але нязручныя. Пасля ўстаноўкі паловы я зразумеў, што лепш іх цягнуць, чым несці, і гэта паскорыла працу. Цяпер я проста чакаю зарадкі батарэй. Мне сумна, таму я пішу журнал. У мяне ёсць усе кнігі пра пуару ў камп'ютары. Гэта добра. Як-ніяк, але на поўную зарадку спатрэбіцца 12 гадзін. Што вы кажаце? На 12 гадзін? Я раней казаў 13 гадзін. Што ж, сябры, дазвольце растлумачыць. Рітэк – гэта генератар. Ён вырабляе крыху энергіі ў параўнанні з патрэбамі ровера, але гэта не ніколі. Гэта 100 ватт. Ён эканоміць гадзіну з усяго часу зарадкі. То чаму б не скарыстацца ім? Цікава, што скажуць у НАСА, калі даведаюцца, што я так гультайнічаю тут з Рітэкам. Мабыць, схаваюцца пад сталы, прыціснуўшы да сабалаграфічнай лінейкі для супакаення. Журнал Сол-71. Як я і думаў, поўная зарадка батарэй заняла 12 гадзін. Я адразу вярнуўся дадому. Час планаваць Сірыус-4, і, мабыць, гэта будзе некалькідзённая паездка. Праблемы з электрычнасцю і зарадкай, здаецца, вырашаныя. Ежа не праблема, у мяне шмат месца для пагрузкі розных рэчоў. З вадой яшчэ прасцей, чым з ежай. Мне трэба 2 літры для добрага самаадчування.
У будучыні прыйдзецца ўзяць аксігенацыю ўнутр, але ён вялікі, і я не хачу мучыцца з ім зараз, таму абапруся на О2 і фільтры СО2 ў місіі Сірыус-4. СО2 не праблема. Я пачынаў гэтая вялікая прыгода з 1500 гадзін СО2 фільтраў і дадатковымі 720 для надзвычайных сітуацый. Усе сістэмы выкарыстоўваюць стандартныя фільтры. Апалон-13 навучыў нас важным урокам. З таго часу я выкарыстаў 131 гадзіну фільтраў у розных ПЧД. Засталася 2089. Гэта на 87 дзён. Дастаткова шмат. Ровер разлічаны на спячэнне 3 чалавек на працягу 2 дзён і яшчэ крыху запасу для бяспекі. Таму яго бакал ЗО2 хопіць, каб падтрымліваць мене 7 дзён. Гэта недастаткова. Ціск на Марсе складае 1,90 ад зямной атмасферы. Унутры ровера 1 атмасфера, таму кіслародныя бакі размешчаны ўнутры, меншы перапад ціску. Чаму гэта важна? Гэта азначае, што я магу прынесці з сабой іншыя кіслародныя бакі і злучыць іх з бакамі ровера без неабходнасці рабіць ПЧД. Таму сёння я зняў адзін з 25-літровых бакаў у габе і перанёс яго да ровера. Паводле НАСА, чалавеку для жыцця трэба 588 літраў кіслароду штодня. Сціснуты вадкі кісларод прыблізна ў 1000 разаў шчыльнейшы за газападобны О2 у нармальнай атмасферы. Карацей кажучы, з габавым бакам у мене ёсць кісларод на 42 дні. Гэтай колькасці дастаткова. Сірыус-4 будзе 20-дзённым падарожжам. Гэта можа здацца за доўгім, але ў мяне асаблівая мэта. Акрамя таго, падарожжа да Арыса-4 зойме мінімум 40 дзён. Гэта будзе добрай маштабнай мадэлю. Пакуль мене не будзе дома, хаб сам пра сябе паклапоціцца, а вось бульба так не зможа. Я змалю зямлю большай часткай вады, якую маю, і выключу атмасферны рэгулятар, каб ён не выцягваў вільгаць з паветра. Вільготнасць павялічыцца, і вада будзе асаджвацца на ўсіх паверхнях. Так бульба будзе мець дастаткова вады да майго вяртання. Большай праблемай з'яўляецца СО2. Бульбе трэба дыхаць. Я ведаю, што вы думаеце. Марк, дружа, гэта ты вылучаеш вуглякіслы газ. Гэта частка магічнага круга прыроды. Праблема ў захаванні СО2. Вядома, я выдыхаю яго з кожным уздыхам, але мне няма дзе яго захаваць. Я мог бы выключыць аксігенацыю і атмасферны рэгулятар і проста напоўніў бы габ сваім дыханнем. Але СО2 смяротны для мяне. Не трэба вызваліць яго шмат і адразу ўцячы. Памятаеце палівую фабрыку МЗЧ? Яна збірае СО2 з марсіянскай атмасферы? Маім раслінам не патрэбна так шмат, як мне, таму 10-літровага бака сціснутага вадкага СО2, адкрытага ў габе, будзе дастаткова для задачы. На яе выкананні спатрэбіцца менш за дзень. І гэта ўсё. Як толькі я адкрыю СО2 ў габе, я выключу атмасферны рэгулятар і аксігенацыю, вылью шмат вады на расліны і выйду. Сірыус-4. Вялікі крок наперад у маіх выпрабаваннях ровера. Пачынаць можна ўжо заўтра. Раздзел 8. «Добры дзень і дзякуй, што далучыліся да нас», сказала Кэці ў камеру. Сёння на CNN у рэпартажу пра Марка Уотні. Некалькі ПЧД на працягу апошніх дзён, што яны азначаюць, які прагрэс зрабіла НАСА ў пошуках шляху выратавання і як гэта ўплывае на падрыхтоўку Арыса-4. З намі сёння доктар Венкат Капур, кіраўнік марсіянскіх місій для НАСА. «Доктар Капур, дзякуем, што прыйшлі. Для мяне прыемнасць быць тут, Кэці», сказаў Венкат. «Доктар Капур», пачала Кэці, «Марк Уотні – гэта чалавек, з якім сучаць найбольш ва ў сонечнай сістэме. Вы згодны?» Венкат кіўнуў. За ім дакладна найбольш назіраюць у СААЦ нашы 12 марсіянскіх спадарожнікаў, робяць здымкі яго размяшчэння. Еўрапейскае касмічнае агенцтва робіць тое ж самае са сваімі 2 спадарожнікамі, улічваючы ўсё пралічна, як часта атрымліваюцца выявы, кожнай некалькі хвілін. Часам бываюць перапынкі, залежыць ад арбіт спадарожнікаў, але гэтага дастаткова, каб мы маглі сачыць за ўсімі яго ПЧД-рухамі. Раскажыце нам пра гэтыя апошнія ПЧД. Ну, пачаў Венкат. Выглядае так, што ён рыхтуе ровер-2 да далёкага падарожжа. На 16 сол ён узяў батарэю з іншага ровера і прымацаваў яе самаробнымі рамянямі. На наступны дзень ён зняў 14 сонечных панеляў і склаў іх стосамі на даху ровера. А потым ён вырашыў пакатацца, так? Падказала Кэці. Дакладна. Катаўся без мэты гадзіну, а затым вярнуўся да габа. Напэўна, правяраў працу. У наступны раз мы бачылі яго праз 2 дні, калі ён паехаў на 4 кіламетры і вярнуўся.
Мабыць, гэта была яшчэ адна праверка з павялічаным грузам. Потым праз некалькі дзён ён назапашваў у ровары запасы. «Угу», – сказала Кэці. Большасць аналітыкаў лічаць, што адзіная надзея Марка на выратаванне – гэта дабрацца да месца Арыся 4. Думаеце, ён прыйшоў да такой жа высновы? Верагодна, сказаў Венкат. Ён не ведае, што мы сочым за ім. З яго пункту гледжання Арыс 4 – яго адзіная надзея. Думаеце, ён збіраецца адправіцца туды ў бліжэйшы час? Відавочна, што ён амаль гатовы да падарожжа. Спадзяюся, што не, сказаў Венкат. Там няма нічога, акрамя МЗЧ. Больш ніякага пярэдняга забеспячэння. Гэта было б вельмі доўгае, вельмі небяспечнае падарожжа, і ён бы пакінуў прытулак Габа. Навошта яму ісці на такі рызыку? Сувязь, сказаў Венкат. Калі ён дасягне МЗЧ, ён зможа звязацца з намі. То гэта было б добра, так? Сувязь гэта цудоўна. Але пераход на 3200 кіламетраў да Арыся 4 неверагодна небяспечны. Нам лепш, каб ён заставаўся там, дзе ён цяпер. Калі б мы маглі з ім размаўляць, то сказалі б яму гэта. Але ён не можа сядзець на месцы вечна, так, спытала Яна. З часам яму давядзецца дабрацца да МЗЧ. Не абавязкова, сказаў Венкат. ЛРР эксперыментуе са зменамі ў МПЧ, каб ён мог зрабіць невялікі пералёт пасля прызямлення. Я чула, што ідэю адхілілі, бо яна занадта небяспечная, сказала Кэці. Такім быў іх першы варыянт. Потым яны пачалі распрацаваць больш бяспечны спосаб для выканання той жа задачы. Засталася ўсяго 3,5 гады да запланаванага запуску Арыса 4, ці дастаткова часу для змен і праверак МПЧ. Я не магу гэта сказаць дакладна, але не забывайце, што мы стварылі лунаход для пасадкі на месяц з нуля за 7 гадоў. Выдатны аргумент, сказала Кэці. Якія яго шансы цяпер? Не маю ўяўлення, сказаў Венкат. Але мы зробім усё магчымае, каб вярнуць яго дадому жывым. Майндзі нервова аглядзела канферэнц-залу. Яна ніколі не адчувала сябе такой нікчемнай. Леваруч ад яе сядзеў доктар Венкат Капур, які быў на 4 прыступкі вышэй у пірамідзе падпарадкавання. Побач з ім сядзеў Брюс Нанг, дырэктар ЛРР. Ён прыляцеў у Х'юстан спасаданы адмыслова дзеля гэтай сустрэчы. Не марнуючы часу, ён апантана стукаў па клавіатуры свайго ноутбука. Гледзячы на яго пад вачыма, Майндзі задумалася, наколькі моцна ён перагружае сябе. Міч Гендерсан, кіраўнік палёту Арыса 3, калаціўся наперад-назад на сваім крэсле, а ў вуху яго быў беспрывадны навушнік, праз які ён пастаянна чуў бягучыя перамовы з цэнтрам кіравання палётамі. Хоць Міч і не быў на дзяжурстве, але заўсёды быў у курсе падзей. Энні Монтрос увайшла ў канферэнц-залу, набыраючы тэкставае паведамленне на хаду. Не адрываючы вачэй ад тэлефона, яна ўмела прайшла праз залу, абмінаючы людзей і крэслы, і села на сваё месца. Гледзячы на кіраўніка НК-аддзела сувязі з грамадскасцю, Майндзі адчула лёгкі укол зайздрасці. Вось такой яна марыла быць, упэўненай, паспяховай, прыгожай і паважанай у НАСА. «Як я справіўся сёння?» – спытаў Венкат. Сказала Энні. Не варта казаць нешта накшталт «вярнем яго дадому жывым». Гэта нагадвае людзям, што ён можа памерці. Думаеце, яны забудуць пра гэта? Вы спыталі маю думку. Не падабаецца? Ды ідзіце вы. Вы такая пяшчотная квітачка, Энні. Як сталася, што вы сталі кіраўнікам НАСА па сувязях з грамадскасцю? Чорт ведае, адказала Энні. Людзі, сказаў Брюс, мне трэба паспець на самалёт назад у Лос-Анджелес праз 3 гадзіны. Ці будзе Тэдзі? Хопіць скардзіцца, Брюс, сказала Энні. Ніхто з нас не хоча тут быць. Дык вось, сказаў Міч Гендерсан. Яшчэ раз, хто вы? Прамармытала Майндзі. Я Майндзі Парк, працую ў Пспасе. Вы начальнік ці што? Не, я проста працую ў Субспасе. Я ніхто. Венкат зірнуў на Міча. Я прызначыў яе сачыць за Водні. Яна забяспечвае нас выявамі. Сказаў Міч. Не начальнік Субспаса? У Боба дастаткова спраў, акрамя Марса. Майндзі кіруе ўсіманскімі спадарнікамі і трымае іх нацэленымі на Марка. Чаму, Майндзі? Спытаў Міч. Яна першая заўважыла, што ён жывы. Яе павысілі, бо яна была ў патрэбным месцы, калі прыйшлі выявы. Не, змрочна, сказаў Венкат. Яе павысілі, бо яна зразумела, што ён жывы. Спыніся павадзіць сябе як асёл. Ты прымушаеш яе адчуваць сябе дрэнна. Міч паглядзеў на Майндзі. Даруйце. Майндзі ўтарупілася ў стол і здалела выдавіць сябе. Угу. У пакой вашу Тэзі. Выбачце за спазненне. Пачнем, ён заняў сваё месца. Венкат, які статус у Водні? Жывы і здаровы, сказаў Венкат. Ніякіх змен з часу майго ранішняга ліста.
Як наконт Рітэга? Ці ведае пра яго грамадскасць? Спытаў Тэдзі. Энні падалася наперад. Пакуль усё добра, сказала Яна. Вы публічныя, але мы не абавязаны паведамляць пра нашы высновы. Ніхто пакуль не здагадваецца. Чаму ён яго выкапаў? Напэўна, дзэла цяпла, сказаў Венкат. Ён хоча зрабіць ровер здольным да доўгіх падарожжаў. Той выкарыстоўвае шмат энергіі для ацяплення. А Рітэг можа саграваць унутраную прастору, не расходуючы электрычнасці з батарэі. Насамрэч, гэта добрая ідэя. Наколькі гэта небяспечна, спытаце. Пакуль корпус не пашкоджаны, гэта цалкам бяспечна. Нават калі ён расколецца, з маркам усё будзе добра, калі гранулы не будуць пашкоджаны. Але калі гранулы зрушаюцца, ён мертвяк. Спадзяемся, што гэтага не здарыцца, сказаў Тэдзі. ЛРР, як прасуваюцца работы па МПЧ. Мы знайшлі рашэнне ўжо даўно, сказаў Брюс. Але вы адхілілі яго. Брюс папярэдзіў Тэдзі. Брюс уздыхнуў. МПЧ не прызначаны для злётаў і латэральных пералётаў. Дадатковае паліва не дапаможа. Патрэбен больш магутны рухавік, а ў нас няма часу на яго распрацоўку. Таму мы павінны палегчыць МПЧ. У нас ёсць адна ідэя. МПЧ можа заставацца звычайнай вагой для асноўнай пасадкі. Калі мы зробім тэрмаахоўны шчыт і знешні корпус з дымнымі, яны змогуць скінуць шмат вагі пасля прызямлення на Арыса-3 і атрымаць больш лёгкі човен для пералёту да Арыса-4. Мы зараз правяраем разлікі. Трымайце мяне ў курсе, сказаў Тэдзі. Ён павярнуўся да Майндзі. Міс Парк, віншую вас у вышэйшай лізе. Сэр, сказала Майндзі, якая самая вялікая правіла ў назіраннях заводні цяпер? Сказала Майндзі. Кожныя 41 гадзіну у нас 17 хвілінны прабел. Такі ўжо орбіты. Вы далі хуткі адказ? Сказаў. Добра. Дзякуй, сэр. Я хачу, каб про галіну скарацілі до 4 хвілін, сказаў Тэдзі. Дазваляю вам поўны кантроль над траекторыямі спадарожнікаў і наладамі арбіт. Выканайце гэта. Так, сэр, сказала Майндзі, не маючы ўяўлення, як гэта зрабіць. Тэдзі зірнуў на Міча. Міч, у тваім лісце гаворыцца, што ў цябе ёсць нешта тэрміновае. Так, сказаў Міч. Як доўга мы будзем хаваць гэта ад каманды Арыса-3? Усе яны думаюць, што увод не загінуў. Гэта моцна шкодзіць маральнаму стану. Тэдзі паглядзеў на Венката. Міч, сказаў Венкат, мы ўжо абмеркавалі. Не, ты абмеркоўваў гэта, перапыніў яго Міч. Яны думаюць, што трацілі члена каманды. Яны ў роспачы. А калі яны даведаюцца, што яны проста пакінулі члена каманды? Спытаў Венкат. Тады яны адчуюць сябе лепш? Міч калупаў стол пальцам. Яны маюць права ведаць. Лічыцца, што капітан Льюіс не здолее справіцца з праўдай? Справа ў маральным стане, сказаў Венкат. Яны могуць засяродзіцца на вяртанні дадому. Я за гэта адказваю, сказаў Міч. Гэта я вырашаю, што лепш для каманды. І я кажу, што мы павінны як мага хутчэй паведаміць ім. Пасля некалькіх секунд цішыні усе позіркі звярнуліся да Тэдзі. Ён на момант задумаўся. Пробач, Міч, я на баку Венката ў гэтым пытанні, сказаў ён. Але адразу, як мы прыдумаем план для выратавання, зможам паведаміць Гермесу. Павінна быць нейкая надзея, інакш няма сэнсу ім распавядаць. Хлусня, прабурчой Міч, скрыжуваючы рукі. Суцэльная хлусня. Я разумею тваю смуту, сказаў Тэдзі, супакойваючы. Мы выправім гэта. Адразу, як знойдзем спосаб выратаваць Уотні. Тэдзі пачакаў некалькі секунд, каб супакоіць атмасферу. Добра, ЛРР мае ідэю, сказаў ён, ківаючы ў бок Брюса. Але гэта будзе часткай Арыса-4. Як яму выжыць да таго часу? Венкат? Венкат разгарнуў тэчку і праглядзеў дакументы ўнутры. Я загадаў усім камандам праверыць і яшчэ раз праверыць працягласць дзеяння іх сістэм. Мы цалкам упэўненыя, што ГАП праслужыць 4 гады. Асабліва пры наяўнасці жыхара, які будзе выпраўляць няспраўнасці, калі яны ўзнікнуць. Але праблема з харчовым забеспячэннем застаецца. Ён пачне галадоўку праз год. Нам трэба даслаць яму запасы. Вось і ўсё. А як наконт папярэдняга забеспячэння Арыса-4? Спытаў Тэдзі. Прымарсуйце яго на Арыса-3. Мы менавіта над гэтымі працуем, так, пацвярдзіў Венкат. Але праблема ў тым, што планавалася адправіць папярэднія запасы праз год ад сёння. Яны яшчэ не гатовыя. Спатрэбіцца 8 месяцаў, каб зонд прыбыў на Марс у лепшым выпадку. Палажанне Зямлі і Марса зараз – гэта не самы спрыяльны час. Мы мяркуем, што зможам зрабіць гэта за 9 месяцаў. Пры ўмове, што ён эканоміць прадукты, у яго хопіць на 350 дзён. Гэта значыць, што нам трэба пабудаваць транспарт папярэдняга забеспячэння за 3 месяцы.
А ЛРР яшчэ нават не пачынала. Гэта будзе складана, сказаў Брюс. Стварэнне транспарту для забеспячэння – гэта 6-месячны працэс. Мы арганізавалі ўсё так, каб будаваць іх адначасова на канвееры, а не рабіць адзін у спешцы. «Прабач, Брюс», – сказаў Тэдзі. «Я ведаю, што мы патрабуем многага, але вам трэба знайсці спосаб». «Мы знойдзем спосаб», – сказаў Брюс. «Але гэта будзе сапраўднае выпрабаванне. Пачынайце, я знайду грошы». «Ёсць яшчэ паскаральнік», – сказаў Венкат. «Адзіны спосаб даставіць зонд на Марс пры цяперашнім палажэнні планет – гэта выдаткаваць вельмі шмат паліва. У нас ёсць толькі адзін паскаральнік, здольны такое зрабіць. Дельта-9, які ўжо стаіць на пляцоўцы для зонду Saturn Eagle Eye-3. Давядзецца скрасці яго. Я размаўляў з Юлай, і яны проста не паспяваюць пабудаваць яшчэ адзін паскаральнік. Каманда Eagle Eye-3 будзе злаваць, але пара жыве», – сказаў Тэдзі. «Можна адтэрмінаваць іх місію, калі ЛРР справіцца з грузападымальнасцю». Брюс пацёр вочы. «Зробім усё магчымае. Ён памрэ ад голаду, калі не зробіце», – сказаў Тэдзі. Венкат папіваў каву і хмурыўся, гледзячы ў свой камп'ютар. Месяц таму пра каву, а 9 вечара нельга было і падумаць. Цяпер яна стала непапалівам. Расклады зменаў, пераразмеркавання сродку, жангліравання праектамі, крадзяжы і крадзяжы з іх – яшчэ ніколі ў жыцці ён так не круціўся. «НАСА – гэта вялікая арганізацыя», – напісаў ён. «Яна не надта добра спраўляецца з нечаканымі зменамі. Адзіная прычына, чаму нас не караюць за гэта – гэта безнадзейныя абставіны. Усе працуюць разам для ратавання Марка Отні і не дапускаюць разладаў паміж аддзеламі. Не магу выказаць, наколькі рэдкая гэтая з'ява, але нават так гэта будзе каштаваць дзясяткі мільёнаў $. Самі толькі змены МПЧ – гэта асобны праект, для якога збіраюць каманду. На шчасце, грамадская цікавасць палягчае вашу справу. Мы цэнім вашу пастаянную падтрымку, кангрэсмен, і спадзяёмся, што вам удасца схіліць камітэт да выдзелення сродкаў, якія нам патрэбныя для гэтай надзвычайнай сітуацыі». Яго перабіў стук у дзвяры. Падняўшы пазірк, ён убачыў Майндзі. «Прабачце, што перашкаджаю вам», – сказала Майндзі. «Усё добра», – сказаў Венкат. «Мне не зашкодзіць адпачынак». «Што там?» «Ён нікуды накіраваўся», – сказала Яна. Венкат сунуўся ў крэсле. «Ёсць надзея, што гэта тэставы выезд?» Яна пакруціла галавой. «Ён ехаў проста ад хаба, амаль 2 гадзіны, зрабіў кароткую ПЧД, а потым ехаў яшчэ 2 гадзіны. Мы думаем, што ПЧД было для замены батарэй». Венкат цяжка ўздыхнуў. «Можа, гэта проста доўгая праверка? Штосьці накшталт начнога падарожжа». «Ён за звыш 76 кіламетраў ад хаба», – сказала Майндзі. У выпадку начнога тэсту ці не заставаўся б ён у межах адлегласці пешай хады ад хаба. «Так, заставаўся б», – сказаў Венкат. «Чорт вазьмі, мы арганізавалі каманды, якія праверылі ўсе магчымыя сцэнарыі. Пры дадзеных умовах у яго няма шансаў дабрацца да Арэса-4. Мы не бачылі, каб ён загружаў аксіджэнтар ці аднаўляльнік вады. У яго проста няма запасаў, каб пражыць дастаткова доўга». «Я не думаю, што ён накіроўваецца да Арэса-4», – сказала Майндзі. «Інакш ён выбраў бы дзіўны шлях». «А вымавіў Венкат. Ён едзе на паўдзень паўднёвы захад. Кратэрскі П'ярэлі знаходзіцца на паўднёвым усходзе». «Добра, магчыма, яшчэ ёсць надзея», – сказаў Венкат. «Што ён зараз робіць?» «Перазараджаецца». «Ён расклаў усе сонечныя панелі», – сказала Майндзі. «Мінулайчы на гэта спатрабілася 12 гадзін. Я хацела б ціха пайсці дадому паспаць, калі вы не супраць. Вядома, гэта добра. Паглядзім, што ён зробіць заўтра. Магчыма, ён вернецца да хаба». «Магчыма», – сказала Майндзі няўпэўнена. «Вітаю вас зноў», – сказала Кэціс у камеру. «Мы размаўляем з Маркусам Вашынгтонам з паштовай службы ЗША. Значыць, містер Вашынгтон, я разумею, што місія Арыс-3 паўплывала на паштовую службу ў першую чаргу. Можаце гэта растлумачыць нашым гледачам?» «Ну так», – сказаў Маркус. «Усе думалі, што ён памёр на працягу 2 месяцаў. У той час паштавая служба выпусціла памятныя маркі ў гонар яго памяці. Было надрукавана 20 000 і разаслана ў паштовыя аддзяленні па ўсёй краіне. І потым высветлілася, што ён жывы», – сказала Кэці. «Так», – сказаў Маркус. «Мы спынілі выпуск неадкладна і адклікалі маркі, але 1000 ўжо былі прададзеныя. А справа ў тым, што мы не друкуем маркі з жывымі людзьмі». «Ці здаралася такое раней?» – спытала Кэці. «Не, ніколі ў гісторыі паштовай службы. Закладаюся, яны цяпер каштуюць добрыя грошы», – Маркус засмяяўся.
Магчыма, але не вельмі вялікія, як я сказаў пра дадзеныя тысячы. Яны будуць рэдкімі, але не суперрэдкімі. Кэці засмяялася, а потым звярнулася да камеры. Мы размаўлялі з Маркусам Вашынгтонам з паштовай службы Злучаных Штатаў. Калі у вас ёсць памятная марка Уотні, лепш вам яе захаваць. Дзякуй, што завіталі, містер Вашынгтон. Дзякуй за запрашанне, сказаў Маркус. Наш наступны госць, доктар Ірэна Шилдс, авіапсіхолог у місіях Арис. Доктар Шилдс, вітаем на праграмы. Дзякуй, сказала Ірэна, прымацуваючы за шпільку з мікрафонам. Ці знаёмыя вы асабіста з Маркам Уотні? Вядома, адказала Ірэна. Я штомесяц правадзіла псіхалагічную ацэнку кожнага члена каманды. Што вы можаце расказаць пра яго? Яго асобу, яго характар? Ну, сказала Ірэна. Ён вельмі разумны, усе яны такія, вядома. Але ён асабліва знаходлівы і добра вырашае праблемы. Гэта можа выратаваць яго жыццё? Сапраўды можа, пагадзілася Ірэна. А яшчэ ў яго добры характар. Ён заўсёды прыязны, мае выдатнае пачуццё гумару, лёгка ўспрымае жарты. Падчас месяцаў, якія папярэднічалі запуску, каманда праходзіла цяжкія трэнінгі, усе праяўлялі прыкметы стрэсу і прыгнечанасці. Марк не быў выключеннем, але вось як ён гэта праяўляў. Ён прыдумляў яшчэ больш жартаў і прымушаў усіх смяяцца. Падобна, што ён вельмі прыемны чалавек, сказала Кэці. Так і ёсць, сказала Ірэна. Яго абралі ў місію часткова дзякуючы яго асобасным рысам. Каманда Арис павінна быць разам на працягу 13 месяцаў. Сацыяльная сумяшчальнасць – гэта галоўнае. Марк не толькі можа ладзіць з любым калектывам, ён яшчэ і дапамагае групе працаваць лепш. Гэта быў страшны удар для каманды. Калі ён памёр, і яны працягваюць думаць, што ён мёртвы. Каманда Арыса 3? Так, гэта праўда, на жаль, пацвярдзіла Ірэна. У кіраўніцтве вырашылі схаваць гэта ад іх, прынамсі пакуль што. Я ўпэўнена, што гэта было няпростае рашэнне. Кэці вытрымала паўзу, а потым сказала: «Добра. Вы ведаеце, што я хочу спытаць? Што цяпер у яго галаве? Як чалавек, як Марк Уотні, рэагуе на такую сітуацыю? Пакінуты, адзінокі, без выдання, што мы спрабуем яго выратаваць? Немагчыма сказаць дакладна, сказала Ірэна. Найбольшая небяспека – гэта страціць надзею. Калі ён вырашыць, што няма шансаў на ратаванне, ён спыніць спробу гэта зрабіць. Дык усё добра пакуль што? Спытала Кэці. Падобна, ён настойліва працуе. Ён рыхтуе ровер да доўгай падарожжа і правярае яго. Ён збіраецца быць на месцы, калі сядзе Арис 4. Гэта адно з тлумачэнняў, так, сказала Ірэна. А ёсць іншае. Ірэна асцярожна сфармулявала свой адказ перад тым, як загаварыць. Калі сутыкаешся са смерцю, чалавек хоча быць пачутым. Ён не хоча памераць адзінокім. Магчыма, яму проста патрэбна радыё на МЗЧ, каб пагаварыць з кімсьці перад смерцю. Калі ён страціць надзею, ён не будзе клапаціцца пра ратаванне. Яго адзіная мэта будзе дабрацца да радыё. Пасля гэтага, верагодна, ён выбере просты шлях замест галоднай смерці. У медыцынскім забеспячэнні місіі Арис ёсць дастаткова марфіну для смяротнай дозы. Пасля некалькіх секунд мёртвай цішыні у студыі Кэці звярнулася да камеры. За момант мы вернемся. Гей, Венку, пачуўся голас Брюса з мікрафона. Брюс, прывітанне, сказаў Венкат. Дзякуй, што знайшоў час. Я хацеў пагаварыць пра папярэдняе забеспячанне. Без праблем. Што ў цябе на ўвазе? Уявім, што нам удалося іх мякка пасадзіць. Як Марк даведаецца пра гэта? Як ён даведаецца, дзе шукаць? Мы таксама думалі пра гэта, сказаў Брюс. У нас ёсць некалькі ідэй. Я уважліва слухаю, сказаў Венкат. Мы ж усё роўна дашлем ім сістэму сувязі, так? Можам уключыць яе пасля пасадкі. Яна будзе трансляваць на частотах ровера і касцюма. Таксама гэта павінен быць моцны сігнал. Роверы зробленыя так, што могуць злучацца толькі з габамі адзін з адным. Меркавалася, што крыніца сігналу будзе ў межах 20 кіламетраў. Толькі прыёмнікі не вельмі адчувальныя. Касцюмы для ПЧД яшчэ горшыя, але калі сігнал будзе моцным, усё атрымаецца. Як толькі забеспячэнне прызямліцца, мы вызначым яго дакладнае месцазнаходжанне спадарожнікамі, а потым перададзім гэта Марку, каб ён мог забраць яго. Але ён, верагодна, не слухае. Сказаў Венкат, чаму б яму гэта рабіць? На гэты выпадак у нас ёсць план. Мы зробім шмат яркіх зялёных стужак, дастаткова лёгкіх, каб яны ляталі на вакал пасля падзення нават у марсіянскай атмасферы. На кожнай стужцы будзе надрукавана Марку ў ключі радыё. Зараз мы працуем над адпускным механізмам. Вядома, гэта адбудзецца ў працэсе пасадкі. Лепш за ўсё за 1000 метраў да паверхні.
Мне падабаецца, сказаў Венкат. Усё, што яму трэба будзе зрабіць, гэта проста заўважыць адну з іх. Ён абавязкова падніме яркую зялёную стужку, калі ўбачыць такую звонку. Менавіта так і мы думаем, сказаў Брюс. Добра, выдатная праца. Трымайце мяне ў курсе, сказаў Венкат. Венку, сказаў Брюс. Калі ён скіруе ўводні мабель да Арыса 4, усё гэта будзе марным. Мы, вядома, можам пасадзіць усё на Арысе 4, калі спатрэбіцца, але ён будзе без габа. Так, сказаў Венкат, па адной праблеме за раз. Паведаміце мне, калі будзе гатовы адпускны механізм для тых стужак. Зробім. Пасля таго, як ён скончыў званок, ён убачыў электронны ліст ад Майнді. «Уотні зноў у руху. Усё яшчэ едзе па прамой лініі», – сказала Майнді, паказваючы на манітор. «Так», – сказаў Венкат. І дурню зразумела, што ён не накіроўваецца да Арыса 4, хіба што ён аб'язджае на якой прыродную перашкоду. «У яго няма ніякіх прыродных перашкод», – сказала Майнді. «Гэта ж ацыдалійская раўніна. То там сонечныя панелі?» – спытаў Венкат, паказваючы на экран. «Так», – сказала Майнді. Ён зрабіў звычайныя 2 гадзіны язды ПЧД. 2 гадзіны язды. Цяпер ён за 156 кіламетраў ад габа. Абодва ўтарапіліся ў экран. «Пачакай», – сказаў Венкат. «Пачакай, не можа быць». «Што?» – спытала Майнді. Венкат схапіў стосік паперак для нататкаў і ручку. «Дай мне яго месцазнаходжанне і месцазнаходжанне хаба». Майнді праверыла на сваім экране. Цяпер ён 28,9 градуса поўнач, 29,6 градуса захад. Колькімі рухамі яна адкрыла іншы файл. Хаб у 31,2 градуса поўнач, 8,5 градуса захад. Што вы ўбачылі?» Венкат скончыў запісваць. «Ідзі са мной», – сказаў ён, хутка выходзячы. Майнді заікнулася, ідучы за ім. «Куды мы ідзём?» – спытала Яна, калі здолела дагнаць Венката. «У пакой адпачынку субзвязу», – адказаў Венкат. «У вас усе яшчэ вісяць на сцэне тыя мапы Марса?» «Вядома», – адказала Майнді. «Але ж гэта проста плакат з крамы падарункаў. У мяне на камп'ютары ёсць высокаякасныя лічбавыя мапы». «Не на тых я не змагу маляваць», – сказаў ён. Затым, завернуўшы заров да пакоя адпачынку, ён паказаў на мапу Марса на сцяне. «Але я магу маляваць на гэтай». Пакой адпачынку быў пусты, калі не лічыць камп'ютарнага тэхніка, які папіваў каву. Нечаканае з'яўленне Венката і Майнді прыцягнула яго ўвагу. «Добра, на ёй ёсць лініі даўгаты і шыраты», – сказаў Венкат. Гледзячы на свой налепчык, а затым слізгаючы пальцам па мапе, ён намаляваў X. «Вось тут хаб», – сказаў ён. «Хэй!» – усклікнуў тэхнік. «Вы што малюеце на нашым плакаце?» «Я куплю вам новы», – сказаў Венкат, не аглядваючыся. Затым ён намаляваў яшчэ адну X. Гэта яго цяперашняе месцазнаходжанне. «Знайдзі лінейку», – Майнді аглядзелася на вакал. Не знайшоўшы лінейкі, яна схапіла нататнік тэхніка. «Хэй!» – протэставаў тэхнік. Выкарыстоўваючы роўны край нататніка, Венкат накрэсліў лінію ад хаба да месцазнаходжання Марка і працягнуў яе далей. Потым адступіў на крок. «Так і ёсць, туды ён і накіраваўся», – узрушана прамавіў Венкат. «О!» – сказала Майнді. Лінія прахадзіла дакладна праз цэнтр яркай жоўтай кропкі на мапе. «Патфайндер», – сказала Майнді. «Ён рухаецца да Патфайндера». «Ага», – сказаў Венкат. «Цяпер у нас нешта ёсць, гэта каля 800 кіламетраў ад яго. Ён можа дабрацца туды і назад з наяўнымі ў яго запасамі. І прыцягнуць Патфайндер і ровер Соджернер з сабой», – дадала Майнді. Венкат хутка дастаў свой мабільны тэлефон. «Вы страцілі кантакт з імі ў 1997. Калі ён зможа ўключыць сувязь на апараце, мы зможам размаўляць. Магчыма, спатрэбіцца толькі ачысціць сонечныя панелі. Нават калі там ёсць больш сур'ёзныя праблемы, ён жа інжынер». Набіраючы нумар, ён дадаў: «Рамантаваць усялякія рэчы – гэта яго праца». Упершыню за гэты тыдзень усміхаючыся, ён прыціснуў тэлефон да вуха і чакаў адказу. «Брюс, гэта Венкат. Толькі што ўсё змянілася. Уводні накіроўваецца да Патфайндера». «Так, я ведаю, праўда. Дастань мне ўсіх, хто працаваў над гэтым праектам, і вярні іх неадкладна ў ЛРР. Я лячу на бліжэйшым рэйсе». Завяршаючы званок, ён усміхнуўся мапе. «Марк, ты хітры, спрытны чартаў сын». Раздзел 9. Журнал Сол 79. Сёння вечар майго 18-га дня ў дарозе. Сірыус 4 пакуль што паспяховы. У мяне з'явіўся расклад. Кожную раніцу я прачынаюся на дасвітку. Адразу правяраю ўзроўні кіслароду і СО2.
Потім снідаю пайком і випиваю шклянку води. Після чищу зуби, використовуючи мінімум води і галюсь електричною бритвою. У ровері нема туалета. Лічилося, що ми будемо використовувати систему утилізації у наших скафандрах. Але яны не разлічаны на 20 дзён адходаў. Мая ранішняя мача трапляе ў герметычны пластикавы кантэйнер. Калі я адкрываю яго, у ровері пахне горш, чым у грамадскім прыбіральні. Я мог бы проста паставіць яго на вуліцу і даць выпарыцца, але я шмат працаваў, каб стварыць гэту ваду, і таму я не магу сабе дазволіць марнаваць яе. Я залью яе ў аднаўляльнік вады, калі вярнуся. Мае цвёрдыя адходы яшчэ больш каштоўныя. Яны крытычна важныя для маёй бульбы, і я адзіная крыніца на Марсе. На шчасце, пасля доўгага знаходжання ў космосе, я добра засвоіў, як карыстацца пакетамі. І калі вы думалі, што кантэйнер з мачой пахне дрэнна, паспрабуйце адкрыць гэты пакет. Потым я выходжу вонкі і збіраю сонечныя панелі. Чаму я не зрабіў гэтага ўчора ўвечары? Таму што збіраць і складаць панелі ў поўнай чорнай цэмбры не лепшае задавальненне. Я навучыўся гэтаму цяжкім шляхам. Калі я заканцуваю з панелямі, вяртаюся ўнутр, уключаю нейкую дурную музыку 70-х і пачынаю рух. Я еду на хуткасці 25 км за гадзіну. Гэта максімальная хуткасць ровера. Унутры зручна. Я апрануты ў самаробныя шорты і лёгкую кашулю, бо Рітэк літаральна спрабуе засмажыць інтэр'ер. Калі становіцца занадта гарача, я здумаю прымацаваную стужкай ізаляцыю. Калі занадта холадна, прымацуваю яе назад. Я магу ехаць амаль 2 гадзіны, пакуль батарэя не сядзе. Роблю хуткую вылазку для пераключэння кабелю, а потым сядаю за руль для другой палавай дзённай паездкі. Паверхня вельмі роўная. Дно ровера не кранае ніводнага каменя, а пагоркі настолькі паступовыя, што, здаецца, быццам яны выраўнаваны тысячагоддзямі марсіянскіх штармаў. Калі другая батарэя заканчваецца, я роблю яшчэ адну вылазку. Здымаю сонечныя панелі з даху і раскладваю іх на зямлі. Першыя некалькі солаў я складаў іх у рад, а цяпер раскідваю іх хаатычна, бо мне лянота. І потым надыходзіць неверагодна сумная частка майго дня. Я сяджу 12 гадзін без спраў, ужо нудзіць ад ровера. Унутры ён велічынёй з павозку. Большасць часу я думаю пра сваю паездку да Арэса-4. Як перажыць паездку ў 3200 кіламетраў у гэтай штуцы? Гэта можа заняць прынамсі 90 дзён. Мне спатрэбяцца аднаўляльнік вады і аксігенацыйная сістэма, частка галоўных батарэй з габу, яшчэ панелі. Дарэчы, пра сон. Журнал Сол 80. Па маіх разліках я ўжо за 100 кіламетраў ад Патфайндера. Тэхнічна гэта станцыя памяці Карла Сагана, але пры ўсёй павазе да Карла я называю яе як мне падабаецца. Я кароль Марса. Паездка была доўгай сумнай. Але нічога, я астранаўт. Доўгія паездкі – гэта моя прафесія. З арыентацыяй цяжкасці. Навігацыйны маяк габу працуе толькі на 40 кіламетраў. Далей усё. Я ведаю, што сутыкнуся з гэтай праблемай, таму прыдумаў геніяльны план, які не спрацаваў. У камп'ютары ёсць дакладныя карты, і я думаў арыентавацца па мясцовасці. Я памылюся. Нельга арыентавацца, калі вакол нічога характэрнага. Наш пасадачны пляц размешчаны ў рэчышчы даўно высахлай ракі. НАСА вырашыла, што калі дзе-небудзь ёсць якія-небудзь мікраскапічныя выкапні, то гэта добрае месца для пошукаў. А яшчэ вада магла прынесці камяні ці глебу сюды з месцаў, што знаходзяцца за 1000 кіламетраў адсюль. Крыху пакопаўшы, мы маглі б атрымаць шырокую геалагічную гісторыю. Гэта цудоўна для навукі, але гэта азначае, што габ стаіць у велізарнай ямы без якіх-небудзь рыс. Я думаю зрабіць компас. У ровері дастаткова электрычнасці, а ў медыцынскім наборы ёсць іголка. Але ёсць адна праблема. Марс не мае магнітнага поля. Таму я арыентуюся па Фобасу. Ён абарочваецца вакол Марса настолькі хутка, што фактычна ўзаходзіць і захадзіць двойчы на дзень, праходзячы з захаду на ўсход. Гэта не самая дакладная сістэма, але яна працуе. Справы пайшлі лягчэй на 75-й сол. Я дабраўся да даліны з узвышшам на захадзе. Яна мела роўнае дно, па якім было лёгка ехаць, і мне трэба было толькі трымацца краю пагоркаў. Я назваў яе далінай Льюіс у гонар нашага бясстрашнага лідара. Яна б ёй спадабалася, бо яна проста закаханая ў геалогію. 3 соламі пазней даліна Льюіс перайшла ў шырокую раўніну. Таму я зноў застаўся без арыенціраў і вымушаны быў пакладацца на Фобас, які мяне вёй. У гэтым ёсць нейкі сімвалізм. Фобас – гэта бог страху, а я дазваляю яму накіроўваць мяне.
Не вельмі добры знак, але сёння мне нарэшце пашанцавала. Пасля 2 солаў блукання па пустэльні я нарэшце знайшоў нешта для арыентацыі. Гэта быў 5-кіламетравы кратер, настолькі малы, што ў яго нават няма імя, але для мяне ён стаў александрыйскім маяком. Пакуль я мог яго бачыць, я дакладна ведаў, дзе знаходжуся. На самай справе я цяпер стаўлю лагер каля яго. Я нарэшце прайшоў праз пустыя зоны на мапе. Заўтра ў мяне будзе маяк для арыентацыі, а пазней кратер Хамельн. Усё складаецца добра. Цяпер наступная задача сядзець без справы на працягу 12 гадзін. Трэба хутчэй пачынаць. Журнал Сол 81. Я амаль дабраўся да Pathfindera сёння, але зарад не хапіла. Засталася ўсяго 22 кіламетры. Сціплае падарожжа. Арыентавацца было не цяжка. Калі маяк схаваўся ў далечыні, на гарызонце з'явіўся край кратера Камельн. Я ўжо даўно пакінуў за сабой раўніну Ацэдалія. Цяпер я апынуўся глыбока ў даліне Арэс. Раўнінныя пустэльныя пейзажы змяніліся грудкаватай паверхняй з раскіданымі прадуктамі вывержання, якія пясок так і не змог засыпаць. Ехаць стала цяжка, я павінен быць асцярожным. Да гэтага часу я рухаўся прамой лініяй па камяністай мясцовасці. Але чым далей на поўдзень, тым большыя і шматлікія валуны сустракаюцца. Часам даводзіцца аб'язджаць іх, каб не пашкодзіць падвеску. Добрая навіна, гэта ненадоўга. Калі я дабяруся да Pathfindera, змагу павярнуць і паехаць іншым шляхам. Надвор'е пакуль добрае. Ні штарму, ні прыкметнага ветру. Думаю, мне пашанцавала. Ёсць высокая верагоднасць, што сляды ад ровера, пакінутыя за апошнія солы, яшчэ захаваліся. Магчыма, я змагу вярнуцца ў даліну Льюіс па гэтых слядах. Пасля ўстаноўкі сонечных панеляў я вырашыў крыху прагуляцца. Я ніколі не сыходжу з віду ровера. Самае апошняе, чаго я хачу, гэта згубіцца пешкі. Але мне не хацелася адразу вяртацца ў мой брудны, смуродны, як пацучыная нора прытулак. Дзіўнае адчуванне. Усюды, куды я іду, я першы. Адышоў на крок ад ровера. Першы чалавек на гэтым месцы. Узлез на ўзгорак. Першы чалавек, які гэта зрабіў. Крануў камень. Гэты камень не рухаўся мільёны гадоў. Я першы чалавек, які здзейсніў доўгі рэйс па Марсе. Першы чалавек, які правёў больш за 11 солаў на Марсе. Першы чалавек, які вырошчвае гарадніну на Марсе. Першы. Я не планаваў стаць першым ва ўсім. Я быў 5-м членам экіпажа, які выйшаў з МПЧ, калі мы прызямліліся, што зрабіла мяне 17-м чалавекам, які ступіў на Марс. Чарговасць выхаду на паверхню была вызначаная гадамі Рэней. За месяц да старту мы ўсе зрабілі сабе татуіроўкі з нашымі марсіянскімі нумарамі. Джохансен ледзь не адмовілася рабіць сваё 15, бо баялася, што будзе балюча. Жанчына, якая вытрымала цэнтрыфугу, каметуваніту, трэнажор для невагомасці, трэніроўкі з жорсткай пасадкай і бег на 10 кіламетраў. Жанчына, якая адрамантавала пашкоджанне камп'ютара МПЧ, будучы да гары нагамі. Але я не злякалася іголкі для татуіроўкі. Божа, як жа я сумую па іх. Ля я дубы ўсё за 5 хвілін размовы з кімсьці. З кім заўгодна, дзе заўгодна, пра што заўгодна. Я першы чалавек, які застався адзін на цэлай планеце. Але хопіць песціцца. Я ўжо размаўляю з кімсьці, з тым, хто чытае гэты журнал. Гутарка атрымліваецца крыху аднабаковай, але нічога не паробіш. Магчыма, я памру, але камусьці давядзецца мяне выслухаць. Мэта гэтага падарожжа – здабыць радыё. Магчыма, яшчэ да таго, як я памру, я паспею звязацца з чалавецтвам. Заўтра я стану першым чалавекам, які адрамантаваў марсіянскі зонд. Журнал Сол 82. Перамога. Я знайшоў яго. Я зразумеў, што на правільным месцы, калі ўбачыў Твін Пікс на гарызонце. Гэтыя два маленькія пагоркі знаходзіліся менш, чым у 1 кіламетры ад месца пасадкі. І што яшчэ лепш, яны былі на супрацьлеглым баку пляцоўкі. Усё, што мне засталася, гэта ісці да іх, пакуль я не знайду лендер. І я яго знайшоў. Менавіта там, дзе я і чакаў яго бачыць. Апошняя стадыя пасадкі Pathfindera была выкананая з дапамогай тэтраэдра, пакрытага газавымі шарамі. Шары прынялі на сябе ўдар падчас пасадкі. Калі канструкцыя стабілізавалася, шары здуліся, і тэтраэдр разгарнуўся, каб выпусціць зонд. Гэта на самой справе два асобныя кампаненты – лендер і ровер Соджорнер. Лендер заставаўся на месцы, а Соджорнер катаўся вакол і даследаваў мясцовыя камені. Я заберу іх абодвух, але галоўная частка – гэта лендер. Менавіта ён здольны звязвацца з зямлёй. З узрушанасці я выскачыў вонкі і паспяшаўся да пляцоўкі. Я не магу выказаць, наколькі я быў шчаслівы.
Мне давялося сур'ёзна папрацаваць, каб дабрацца сюды, і мне гэта ўдалося. Лендер быў напалову занесены пяском. Пасля хуткіх і асцярожных раскопак я вызваліў большую яго частку, хоць вялікі тэтраэдр і здутыя шары ўсё яшчэ хаваліся пад паверхняй. Пасля нядоўгіх пошукаў я знайшоў Соджорнер. Малы сябра знаходзіўся ўсяго ў 2 метрах ад Лендера. Я не памятаю дакладна, але ён быў, здаецца, далей падчас апошняга назірання. Магчыма, ён перайшоў аварыйны рэжым і пачаў кружыць вакол Лендера, спрабуючы наладзіць сувязь. Я хутка пагрузіў Соджорнер у ровер. Ён невялікі, лёгкі і лёгка праходзіць праз паветраны шлюз. А вось Лендер – іншая гісторыя. Поўнасцю Лендер у габ я і не збіраўся цягнуць. Ён занадта вялікі, таму прыйшоў час надзець мой інжынерны кашкет. Зонд быў прымацаваны да цэнтральнай панелі нерухомага тэтраэдра. Іншыя 3 грані трымаліся на металічных завесах. Як скажа вам любы супрацоўнік ЛРР, зонды – гэта вельмі далікатныя рэчы. Вага з'яўляецца крытычным параметрам, таму іх робяць не вельмі трывалымі. Калі я ўзяў лом і пачаў працаваць з завесамі, яны проста адскочылі. Далей было складаней. Калі я паспрабаваў падняць зборачку на цэнтральнай панелі, яна не зварухнулася з месца. Як і іншыя 3 панелі, цэнтральная мела пад сабой здутыя шары. За 10 гадоў шары разарваліся і набраліся пяску. Можна было б адрэзаць шары, але для гэтага трэба было іх выкапаць. Гэта не цяжка, бо гэта проста пясок, але гэтай клятыя 3 панелі перашкаджалі доступу. Я хутка зразумеў, што не варта перажываць за стан іншых панеляў. Я вярнуўся да ровера, выразаў некалькі стужак з матэрыялу для габа і сплёў з іх простую, але трывалую вяроўку. Трывалую не таму, што я такой зрабіў, а дзякуючы НАСА. Я толькі надаў ёй форму вяроўкі. Я прыгавіў адзін канец да панелі, а другі – да ровера. Ровер прызначаны для пераадолення асаблівання роўнай мясцовасці, часта на крутых пад'ёмах. Ён можа быць не хуткі, але мае вялікі крутоўны момант. Я адарваў панель, як фермер, які вырывае пень з зямлі. Цяпер у мяне з'явілася месца, каб капаць. Калі шары былі адкрыты, я іх адрэзаў. На ўсё пайшла гадзіна. Потым я падняў зборку на цэнтральнай панелі і спакойна аднёс яе да ровера. Прынамсі, я так хацеў зрабіць. Кляты метал быў занадта цяжкім. Думаю, ён важыў каля 200 кілаграмаў. Нават пры марсіянскай гравітацыі гэта ўсё роўна даволі шмат. У габе я мог бы лёгка яго рухаць, але падняць у незручным скафандры для ПЧД – не. Гэта немагчыма, таму я проста пацягну яго па зямлі да ровера. Наступны крок – пагрузіць панель на дах. На той момант дах быў свабодным. Нават з амаль поўнымі батарэямі я вырашыў разгарнуць сонечныя панелі пасля прыпынку. Чаму б і не? Бесплатная энергія. Я падумаю наперад. Па шляху сюды 2 стосы сонечных панеляў займалі ўвесь дах. На зваротным шляху яны будуць ляжаць адным стосам. Гэта небяспечна, бо яны могуць перакуліцца, але галоўная праблема ў тым, што складана будзе уладкаваць такі высокі стос. Я не магу проста перакінуць вяроўку і падняць Pathfinder наверх. Я не хачу яго пашкодзіць. Разумею, што ён ужо пашкоджаны, сувязь з ім страчаная ў 1997 годзе. Але я не хачу рабіць яшчэ горш. Я прыдумаў рашэнне, але фізічнай працы на адзін дзень дастаткова, ды светлавы дзень амаль скончыўся. Цяпер я ў ровары, разглядаю Соджорнер. Здаецца, з ім усё добра. Звонку няма відавочных пашкоджанняў. Сонечнае святло не спаліла яго. Шчільны пласт марсіянскага бруду, які яго пакрывае, абараніў ад доўгага сонечнага апрамянення. Магчыма, вы думаеце, што Соджорнер мне не патрэбны. Ён не можа звязвацца з зямлёй. Дык навошта не клапаціцца пра яго? Таму што ў яго шмат рухомых частак. Калі я наладжу сувязь з НАСА, я змагу гаварыць з імі, трымаючы ліст з тэкстам перад камерай Лендера. Але як яны будуць гаварыць са мной? Адзіныя рухомыя часткі Лендера – гэта антэна, якая павінна будзе заставацца накіраванай на зямлю, і камера на кране. Мы будзем вымушаныя распрацаваць сістэму, каб НАСА паварочвала камеру для адказаў. Гэта было б балюча павольна, але ў Соджорнера ёсць 6 незалежных колаў, якія могуць даволі хутка круціцца. Значна прасцей камунікаваць праз іх. Калі не будзе лепшага рашэння, я намалюю літары на колах і пастаўлю люстрака перад яго камерай. НАСА ўсё зразумее і пачне пісаць мне. Гэта спрацуе толькі, калі я змушу радыё Лендера працаваць. Час адпачыць. Заўтра будзе шмат цяжкай працы, таму трэба набрацца сіл. Журнал. Сол 83. Боже, як усё баліць.
Але іншого способу запіхнути слендер на дах не було. Я збудував рампу з камня і пяску, просто як старожитні єгиптяне. І калі што і ёсць у даліны Арыса, дык гэта каменне. Спачатку я эксперыментаваў з вуглом нахіл, наклаў кучу камня каля лендера, выцягнуў на яго, потым назад уніз. Потым зрабіў нахіл больш стромкім. Зразумеў, што можна рабіць вугал у 30 градусаў, але не больш. Я магу упусціць лендер, і ён пакаціцца ўніз. Дах ровера больш чым на 2 метры вышэй за зямлю. Таму мне спатрэбілася рампа амаль 4 метры ў даўжыню. Гэта было шмат працы. З першымі камянямі было проста. Потым яны пачалі здавацца ўсё цяжэйшымі і цяжэйшымі. Цяжкая фізічная праца ў скафандры – гэта катаванне. Усё патрабуе большых высілкаў, бо вы ўвесь час носіце на сабе 20 кілаграмаў скафандра, а вашы рухі абмежаваныя. Я пачынаў задыхацца праз 20 хвілін. Таму я хітрану, я павялічаю ацэтак кіслароду ў сумесі. Гэта значна дапамагло. Але, напэўна, не варта да гэтага прывыкаць. А яшчэ я не ўспацею. Скафандр прапускае цяпла хутчэй, чым я паспяваю яго выпрацоўваць. Трывалую тэмпературу падтрымлівае сістэма ацяплення. Мая фізічная праца толькі азначала, што скафандру не прыйдзецца награваць сябе так моцна, як раней. Пасля некалькіх гадзін конскіх высілкаў я нарэшце збудаваў рампу. Нішто большае, чым куча камення перад роверам, але я не дасягала даху. Спачатку я патупаў па рампе туды-сюды, каб пераканацца ў яе ўстойлівасці, а потым выцягнуў наверх лендара. Усё прайшло дзіўна добра. Я з'яў усмешкай, калі прывязваў лендара да свайго месца. Праверыў, што ён добра трымаецца, і нават склаў сонечныя панелі ў адзін вялікі стос, чаму ж не скарыстацца пандусам. Але потым мяне асеніла. Рампа паваліцца, калі я ад'еду, і можа пашкодзіць колы ці падвеску. Давялося разбіраць рампу, каб гэтага не здарылася. Разбіраць рампу было лягчэй, чым складаць. Не трэба было асцярожна укладваць кожны каменьчык, каб ён не гайдаўся. Я проста раскідаў іх, куды бачыў. Спатрэбілася ўсяго толькі 1 гадзіна, і вось я скончыў. Заўтра я паеду дадому са сваім новым 100-кілаграмовым зламаным радыё. Раздзел 10. Журнал Сол 90. 7 дзён пасля Патфайндера і на 7 дзён бліжэй дадому. Як я і спадзяваўся, мае сляды дапамаглі вярнуцца ў даліну Льюіс. Потым было 4 солы лёгкага кіравання. Узгоркі злева ад мяне не дазвалялі заблукаць, а паверхня была роўнай. Але ўсё добрае калі-небудзь заканчваецца. Сёння я зноў на цэдалійскай раўніне. Мае сляды даўно зніклі. Прайшло 16 дзён з таго часу, як я быў тут апошні раз. Нават умеранае надвор'е замяло б іх за такі час. На шляху ад дому я павінен быў рабіць кучы камянёў на кожным месцы адпачынку. На такой роўнай мясцовасці іх было б відаць на кіламетры. З іншага боку, як успомню будаўніцтва рампы, тфу! Такім чынам я зноў блукач у пустыні, які карыстаецца фобасам для навігацыі і спадзяецца не занадта памыліцца. Мне трэба толькі наблізіцца да габа на 40 кіламетраў. І я ўбачу маяк. Я настроены аптымістычна. Упершыню я думаю, што магу выбрацца з гэтай планеты жывым. З гэтым на ўвазе я збіраю ўзоры каменя і глебы кожны раз, калі роблю ПЧД. Спачатку я вырашыў, што гэта мой абавязак. Калі я ўратуюся, геолагі будуць абагаўляць мяне за гэта. Але потым гэта пачало ператварацца ў забаву. Цяпер, калі я кірую, я не магу дачакацца таго простага дзеяння збірання камянёў у торбы. Мяне проста радуе зноў быць астранаўтам. Вось і ўсё. Ні прымусовым фермерам, ні інжынерам-электрыкам, ні кіройцам грузавіка. Проста астранаўтам. Я раблю тое, што робяць астранаўты. Я сумаваў па гэтым. Журнал Сол 92. Сёння я злавіў на 2 секунды сігнал маяка з габа, а потым страціў яго. Але гэта добры знак. Я рухаўся апошнія 2 дні вельмі прыблізна на поўнач-паўночны захад. Пэўна, мне да габа яшчэ добрых 100 кіламетраў і проста цуд, што я хаця б нейкі сігнал прыняў. Магчыма, гэта быў момант ідэальных умоў надвор'я. Падчас смяротна сумных дзён я прыбіраюся праз чалавека за $6 мільёнаў з бяздоннай калекцыяй серыялаў 70-х капітана Льюіс. The $6 Million Man. Амерыканскі тэлевізійны серыял пра былога астранаўта з біянічнымі імплантатамі, які працуе на выдуманую ўрадавую установу, што называецца ОС. Я толькі што перагледзеў серыю, у якой Стыў Осцін змагаецца з расійскім венерыянскім зондарам, які памылкова сеў на зямлю. Як знаўца міжпланетных падарожжаў, магу запэўніць вас, што ў гісторыі не мае навуковых памылак. Зонды часта садзяцца не на тую планету.
Таксама вялікі плоскі корпус зондера ідэальны для атмасферы высокага ціску на Венеры. І, як усім нам вядома, зонды адмаўляюцца выконваць каманды, замест гэтага выбіраючы напад на людзей побач. Пакуль што Pathfinder не спрабаваў мяне забіць, але я трымаю яго пад наглядам. Журнал Сол-93. Сёння я прыняў сігнал хаба. Цяпер у мяне ёсць дакладны напрамак. Заблукаць немагчыма. Паводле камп'ютара я знаходжуся ў 24 017 метрах ад хаба. Заўтра я буду дома. Нават калі з роверам здарыцца катастрофа, са мной усё будзе добра. Я магу проста дайсці пешшу да хаба. Не ведаю, ці казаў я раней, але я да млоснасці стаміўся ад знаходжання ў гэтым роверы. Я так доўга сядзеў ціляў, што спіна проста разбітая. З усёй нашай каманды цяпер я найбольш сумую па Бэку. Ён бы пазбавіў мяне ад болю ў спіне. Хаця ён, напэўна, нагаварыў бы мне усялякага лайна пра гэта. Чаму ты не рабіў практыкаванні для расцяжкі? Тваё цела важнае. Еш больш клятчаткі ці нешта такое. Цяпер я б з радасцю паслухаў лекцыю пра здароўе. Падчас трэніровак у нас было адпрацоўванне жудаснага сцэнарыя «Згубленая арбіта». У выпадку адмовы другой ступені пры ўзлёце на МЧ мы б трапілі на арбіту, але былі б занадта нізка, каб дабрацца да Ермеса. Мы б драпаліся аб верхнія пласты атмасферы, таму хутка гублялі б вышыню. НАСА дыстанцыйна скіравала б Ермес і падвяла яго для стыкоўкі. Тады мы б выбраліся адтуль як мага хутчэй, каб Ермес не здрыгануўся. Для гэтага трэніроўкі нас прымусілі сядзець у сімулятары МЗЧ на працягу 3 жудасных дзён. 6 чалавек у злучальным човенце, што створаны для 23-хвіліннага палёту. Было трохі цесна. І трохі цесна, значыць, мы хацелі забіць адзін аднаго. Калі мы вылазлі, капітан Льюіс абвясціла, што здарылася ў згубленай арбіце, застаецца ў згубленай арбіце. Можа, гэта і гучыць банальна, але гэта спрацавала. Мы забылі ўсё і вярнуліся да нармальнага жыцця. Я б аддаў што заўгодна за 5 хвілін трэніроўкі «Згубленая арбіта». Мне сапраўды адзінока ў апошні час. Да гэтай падарожжа я быў занадта заняты, каб маркоціцца, але доўгія сумныя дні без спраў прыводзяць думкі дадому. Я далей ад людзей, чым хто-небудзь калі-небудзь бываў. Божа, спадзяюся, Pathfinder зноў запрацуе. Журнал Сол-94. Нарэшце мілы дом. Сёння я ўжо пішу са свайго вялізнага печерападобнага хаба. Першае, што я зрабіў, калі ўвайшоў, гэта пачаў без пакругах і размахваць рукамі. Узрушаючае адчуванне. Я прасядзеў у гэтым праклятым роверы 22 солы і не мог хадзіць без скафандра. Мне давядзецца вытрымаць удвая больш падчас шляху да Араса-4, але гэта праблема на пазнейшы час. Пасля некалькіх кругоў радасці па хабу я ўзяўся за працу. Спачатку запусціў аксігенатар і атмасферны рэгулятар. Праверыў узроўні паветра, усё было ў парадку. У паветры заставаўся СО2, таму расліны не задушыліся без майго выдыху для іх. Вядома, я ўважліва глядзеў маю гарадніну, і яна аказалася цалкам здаровай. Мэшкі з лайнам дадаў да кучы гною. Чароўны пах, мушу вам сказаць, але пасля змешвання з глебай ён стаў цалкам прымальным. Скрыню з мочой выліў у рэкуператар вады. Мяне не было 3 тыдні, і я пакінуў хаб дастаткова вільготным дзеля раслін. Такая колькасць вільгаці ў паветры магла б выклікаць праблемы з электраправодкай, таму я наступныя некалькі гадзін правяраў усе сістэмы. Потым я трохі прайшоўся. Хацелася б адпачываць астатак дня, але ў мяне яшчэ былі справы. Надзеўшы скафандр, я выйшаў да ровера і зняў з даху сонечныя панэлі. Праз некалькі гадзін я паставіў іх на месца, адкуль здымаў, падключыўшы драты да электрасістэмы хаба. Зняць лендер з даху было значна лягчэй, чым зацягнуць яго наверх. Я зняў апорны стрыжань з платформы МПЧ і прыцягнуў яго да ровера. Прыхіліў яго да корпуса і закапаў другі канец для ўстойлівасці. Так я атрымаў рампу. Трэба было ўзяць гэты стрыжань з сабой, калі я ехаў да Pathfindera. Жывеш і вучыся. Прасунуць лендер у паветраны шлюз было немагчыма. Ён быў проста занадта вялікім. Я мог бы яго разабраць і занесці па частках, але супраць гэтага быў чароўны аргумент. З-за адсутнасці магнітнага поля Марс не мае абароны ад жорсткага сонечнага выпрамінвання. Калі б я падвергнуўся яму, у мяне быў бы такі моцны рак, што нават у ракаў бы рак. Таму палатно габ дзейнічае як шчыт ад электрамагнітных хваль. Гэта азначае, што габ не прапусціць радыётрансляцыю, калі лендер будзе ўнутры. Дарэчы, про рак. Час пазбавіцца рітэга.
Лісці зноў у ровер было пакутай, але гэта трэба было зрабіць. Калі рітак трэсне, гэта мяне заб'е. НАСА вырашыла, што 4 кіламетры – гэта бяспечная адлегласць, і я не хацеў спрачацца. Я пакіраваў да таго ж месца, якое выбрала капітан Льюіс, і скінуў яго ў тую ж яму, пасля чаго вярнуўся да габа. Працуючы з лендерам, пачну заўтра. А зараз прыемны, доўгі сон у сапраўдным ложку. З прыемнай думкай пра тое, што калі я прачнуся, мая ранішняя матча адправіцца ў туалет. Журнал. Сол-85. Сёння ўвесь дзень быў прысвечаны рамонту. Місія Pathfinder скончылася таму, што ў лендера адбылася невядомая крытычная паломка. Калі з ім страціла сувязь, яны не ведалі, што здарылася з Соджорнерам. Ён мог быць у лепшым стане. Магчыма, яму проста патрэбна была энергія. Энергія, якую ён не мог атрымаць з сонечных панеляў, якія безнадзейна пакрыліся пылам. Паклаўшы яго на мой варштат, я адкаваў панель, каб паглядзець унутр. Батарэя была літый-тэонілхларыднай і не прызначалася для перазарадкі. Я зразумеў гэта па некаторых малапрыкметных прыкметах, формы канектару, таўшчыні ізаляцыі і надпісу LISOKIL 2 non-RTHRG на ёй. Я добра ачысціў сонечныя панелі, а затым накіраваў на іх невялікі гнуткі ліхтарык. Батарэя была даўно мёртвая, але панелі, магчыма, яшчэ працуюць, і Соджорнер можа працаваць непасрэдна ад іх. Убачым пазней, ці гэта так. Пасля гэтага надышоў час паглядзець на бацьку Соджорнера. Надзеўшы скафандр, я выйшаў вонкі. На большасці пасадачных апаратаў слабым месцам з'яўляецца батарэя. Гэта амаль самы далікатны кампанент, і калі яна памірае, дарогі назад няма. Лендеры не могуць проста выключыцца і чакаць, калі зарад батарэі становіцца нізкім. Іх электроніка не працуе без пэўнай тэмпературы. Таму іх ёсць награвальнік, які падтрымліваюць электроніку ў цяпле. Такая праблема рэдка здараецца на зямлі. Але ж яго. Марс. З цягам часу сонечныя панелі пакрываюцца пылам. Потым зіма прыносіць больш халоднае надвор'е і менш дзённага святла. Усё гэта разам становіцца пасланнем «памірай» ад Марса лендеру. Далей, каб падтрымліваць цяпло, ён выкарыстоўвае больш энергіі, чым атрымлівае ад змерканнёвага святла, што прабіваецца праз пыл. Калі батарэя высільваецца, электроніка становіцца занадта халоднай для працы, і ўся сістэма памірае. Сонечныя панелі могуць крыху падзарадзіць батарэю, але нішто не можа сказаць сістэмы перазапусціцца. Гэта магла б зрабіць толькі электроніка, якая ўжо не працуе. Такім чынам, батарэя, якая цяпер нічога не выкарыстоўвае, губляе здольнасць захоўваць зарад. Гэта звычайная прычына смерці. І я спадзяюся, што менавіта гэта забіла Pathfinder. Я выкарыстаў некаторыя дэталі з МПЧ і зрабіў з іх стол і рампу. Пасля я выцягнуў лендера на мой новы варштат. Працоўнасць у скафандры для ПЧД гэта ўжо складана, а нахіляцца ўвесь час гэта наогул катаванні. Я дастаў свае інструменты і ўзяўся за працу. Знешнюю панель я адчыніў лёгка, і гэтак жа лёгка знайшоў батарэю. ЛРР пазначыла ўсё. Батарэя была срэбра-цырконіевай ад ЗЗР на 40 ампер-гадзін з аптымальнай напругай 1,5 вольт. Хо, гэтыя рэчы сапраўды працавалі ў пустэльні. Я зняў батарэю і пайшоў унутр. Праверыў электронным наборам і пераканаўся, што яна мёртвая. Я мог бы пацягаць падуванне і атрымаць большы зарад. Такім чынам я ведаў, што мне трэба 1,5 вольтаў. У параўнанні з тым самаробным лайнам, што я рабіў з 6-го сола, гэта быў проста жарт. У маім наборы ёсць рэгулятары напругі. Мне спатрэбілася ўсяго 15 хвілін, каб падключыць рэгулятар да дапаможнай электралініі, а потым яшчэ гадзіна, каб выйсці вонкі і падключыць лінію туды, дзе раней была батарэя. Засталася праблема з адцяпленнем. Добра падтрымліваць электроніку пры тэмпературы вышэй за мінус 40 градусаў Цельсія. Тэмпература сёння бадзёрая мінус 63 градусаў Цельсія. Батарэя была вялікая, яе лёгка было заўважыць, але дзе награвальнікі я не меў аніякага здагадкі. Калі б і ведаў, было б рызыкоўна падключаць іх непасрэдна да сеткі. Я лёгка мог бы смажыць усю сістэму. Таму, замест гэтага, я пайшоў да старога добрага ровера, запасныя часткі, адзін і сціхнуў яго награвальнік. Я так разабраў бедны ровер, што здавалася, быццам пакінуў яго ў крымінальным раёне горада. Прыцягнуўшы награвальнік да майго варштата, я падключыў яго да сеткі габа. Потым паклаў яго ў лендар, дзе раней была батарэя. Цяпер я чакаю і спадзяюся. Журнал Сол-96. Я шчыра спадзяваўся, што пасля прабуджання ўбачу працуючага лендера,
але не пашанцавала. Яго вузка накіраваная антэна знаходзіцца ў тым жа становішчы, што я бачу апошні раз. Чаму гэта мае значэнне? Зараз раскажу. Калі лендер ажыве, і гэта вялікае калі, ён паспрабуе ўсталяваць сувязь з зямлёй. Але праблема ў тым, што цяпер ніхто яго не слухае. Каманда Pathfinder не будзе сядзець на ЛРР у чаканні, што іх даўно мёртвы зонд адрамантуецца рукамі згубленага астранаўта. Сетка далёкай касмічнай сувязі НАСА і сеці мае найбольшая надзея на прыём сігналу. Калі хтосьці з іх зловіць яго ад Pathfindera, то перадасць гэта на ЛРР. ЛРР хутка зразумее, што адбываецца, асабліва пасля таго, як трыангуляцыя сігналаў пакажа месца маёй пасадкі. Яны скажуць лендеру, дзе знаходзіцца зямля, і ён накіруе вузка накіраваную антэну туды, куды трэба. Менавіта па гэтым куту антэны я зразумею, ці звязаўся ён. Пакуль што ніякіх дзеянняў. Усё яшчэ ёсць надзея. Будь-якія прычыны могуць перашкаджаць актыўнасці. Ровараў-награвальнік створаны для награвання паветра пры адной атмасферы. Разраджанае марсіянскае паветра перашкаджае яго працы. Таму электроніцы можа спатрэбіцца больш часу, каб нагрэцца. Акрамя таго, зямлю відаць толькі ў дзённы час. Я спадзяюся, што так адрамантаваў лендера ўчора ўвечары. Зараз раніца, таму большую частку часу была ноч. Ніякай зямлі. Соджорнер таксама не падае прыкмет жыцця. Ён знаходзіўся ў прыёмным цёплым асяроддзі Хаба ўсю ноч, дзе было дастаткова святла для яго бліскучыстых сонечных панеляў. Магчыма, ён праводзіць дадатковыя самаправеркі, або застаецца нерухомым, чакаючы каманды ад лендера ці нешта іншае. Трэба проста выкінуць гэта з галавы на некаторы час. Журнал Pathfinder. Сол 0. Пачатак паслядоўнасці загрузкі. Час 0000 выяўлена з страта жыўлення. Час, дата, няспраўны ўска на эстапская апарацыйная сістэма VX Everhipska, Winter River Systems, выканана праверкі ленстрыду на 4 граду Цельсія, тэмпература зон не працуе, паная, высокая напруга, спрана, нізкая напруга, спрана, датчык ветра, не працуе метеорологія, не працуе, фотокамера, спраўна, рампа ровера не працуе, сонечная, хлепрочная не працуе, сонечная ці не працуе. Праверка абсталявання выканана стан радыётрансляцыі, чаканне сігналу тэлеметрыі, чаканне сігналу тэлеметрыі, чаканне тэлеметрыі, сігнал прыняты. Раздзел 11. Нешта з'яўляецца так, гэта Pathfinder. Пакой выбухнуў воплескамі і віншаваннямі. Вінкат стукнуў па спіне незнаёмага тэхніка, а Брюс праціснуў кулаком паветра. Стыхійны кантрольны цэнтр сам быў дасягненнем. ЛРМ усього 20 дзён, каб сабраць разам антыкварныя камп'ютары, адрамантаваць зламаныя кампаненты, аб'яднаць усё ў сетку і ўсталяваць наспех напісанае праграмнае забеспячэнне для сувязі з сучаснай сеткаю далёкай касмічнай сувязі НАСА. Каманда інжынераў працавала кругласутачна і скончыла толькі 2 дні таму. Сам пакой раней быў канферэнц-залай. У ЛРР не знайшлося месца для неспадзяванай мэты. Загрувашчаны камп'ютарамі і абсталяваннем, ён меў зусім мала месца для назіральнікаў, якія проста ўціснуліся ўнутр. Унутр пусцілі адну камеру ад Associated Press. Астатнія выданні мусілі задаволіцца жывой трансляцыяй і чакаць на прэс-канферэнцыю. Вэнкат павярнуўся да Брюса. «Чорт вазьмі, Брюс! Ты сапраўды выцягнуў на гэты раз труса з капелюша. Выдатная праца. Я толькі кіраўнік», — сказаў Брюс стрымана. «Дзякуй хлопцам, якія сабралі гэту ўвесь хлам у кучу». «Абавязкова», — усміхнуўся Вэнкат. «Але спачатку я павутару з маім новым найлепшым сябрам». Павярнуўшыся да мужчыны ў навушніках з мікрафонам перад пультам сувязі, Вэнкат спытаў: «Як цябе завуць, новы найлепшы сябра?» «Тым», — сказай той, не адводзячы вачэй ад экрана. «І што далей?» — спытаў Вэнкат. «Мы аўтаматычна адправілі ў адказ тэлеметрыю. Я надойдзе туды праз крыху больш за 11 хвілін. Калі гэта адбудзецца, Pathfinder пачне вузканакіраваную трансляцыю. Таму пройдзе 22 хвіліны, пакуль мы зноў пачуем яго». «У Вэнката доктарская ступень па фізіцы», — сказаў Брюс. «Табе не трэба яму тлумачыць пра час трансляцыі». Тым паціснуў плячыма. «Ніколі не ведаеш наконт менеджараў». «Што было ў перадачы, якую мы атрымалі?» — спытаў Вэнкат. «Толькі асноўнае. Праверка абсталявання, у яго шмат сістэм не працуе, бо яны былі на панелях, якія вот не зняў. А як наконт камеры? Кажа, што фотокамера працуе. Мы накіруем яго зрабіць панораму як мага хутчэй». Журнал Сол 97. Ён запрацаваў.
Святыя яйкі, ён запрацаваў. Я толькі што аглядзеў лендера. Вузканакіраваная антэна накіравана дакладна на зямлю. Pathfinder не можа ведаць, дзе гэта, таму ён не можа ведаць, дзе зямля. Адзіны шлях даведацца – гэта атрымаць сігнал. Яны ведаюць, што я жывы, няма слоў. Гэты вар'яцкі план нейкім чынам спрацаваў. Я змагу з нейкім паразмаўляць. 3 месяцы я быў найсамутнейшым чалавекам у гісторыі, але цяпер гэта скончыцца. Вядома, мяне могуць і не выратаваць. Але я ўжо не буду адзін. Працуючы каля Pathfindera, я ўвесь час уяўляў гэты момант. Думаў, што буду скакаць, крычаць, можа, нават пакажу Марсу сярэдні палец, бо ўся гэтая планета мой вораг. Але нічога такога не адбылася. Вярнуўшыся ў габ і зняўшы скафандр, я сеў на зямлю і заплакаў. Некалькі хвілін я галасіў як дзіця. Нарэшце галашэнне перайшло ціхія схліпы, а потым мяне ахапіў вялікі спакой. Прыемны спакой. На думку прыйшло: цяпер, калі з'явіўся рэальны шанец на выратаванне, трэба быць больш асцярожным з няскромнымі запісамі ў журнале. Як выдаляць запісы з яго? Відавочнага спосабу няма. Але гэтым я займуся пазней, а пакуль у мяне ёсць больш важныя справы. Напрыклад, пагаварыць з людзьмі. Мы атрымалі вузканакіраваны сігнал у адказ усяго палову гадзіны таму, сказаў Венкат да групы журналістаў. Мы адразу загадалі Pathfinderу зрабіць панарамны здымак. Спадзяемся, Уотні мае нейкае паведамленне для нас. Пытанні? Падняўся лес рук. Кэці, пачнем з цябе, сказаў Венкат, паказваючы на яе. Дзякуй, сказала яна. Ці ўдалося звязацца з Соджернерам? На жаль, не, адказаў ён. Лендер не змог звязацца з Соджернерам, а мы не можам кантактаваць з ім наўпрост. Што магло здарыцца з Соджернерам? Нават не магу выказаць здагадкі, сказаў Венкат. Пасля такого доўгага часу на Марсе з ім магло здарыцца што заўгодна. Найбольш верагоднае тлумачэнне. На нашу думку, найбольш верагоднае, што ён узяў яго ў габ. Сігнал Лендера не праходзіць праз палатна габа. Паказваючы на іншага журналіста, ён дадаў: «Вы там». «Марці Вест, NBC News», – сказаў Марці. «Як вы будзеце мець зносіны з Уотні, калі ўсё запрацуе і будзе наладжана?» «Гэта залежыць ад Уотні», – сказаў Венкат. «Усё, што ў нас ёсць для працы, гэта камера. Ён можа пісаць нататкі і трымаць іх на бачнасці. Але як мы будзем адказваць, гэта складаней». «Чаму?» – спытаў Марці. «Таму што ў нас ёсць толькі камера платформы. Гэта адзіная рухомая частка. Ёсць шмат спосабаў перадаць інфармацыю туды пры дапамозе толькі паварота платформы, але няма магчымасці растлумачыць іх Уотні. Ён павінен сам нешта прыдумаць і паведаміць нам. Мы выканаем яго ўказанні». Паказваючы на наступнага журналіста, ён сказаў: «Калі ласка, Джилл Холбрук, BBC». Улічваючы 32 хвілінныя затрымкі перадачы туды і назад пры адзіным сродку сувязі паваротнай платформы, гэта будзе жудасна павольная размова, ці не так? «Так, гэта праўда», – пацвярдзіў Венкат. Цяпер на цюдалійскай раўніне світанак, а тут у Пасадэне толькі за 3 гадзінай ночы. Мы будзем тут усю ноч, і гэта толькі пачатак. Больш пытанняў няма, панарама павінна прыйсці праз некалькі хвілін. Мы будзем трымаць вас у курсе. Хутка пакінуўшы прэсавую залу, Венкат паспяшаўся па калідоры ўніз да часавага кантрольнага цэнтра Pathfindera. Ён праціснуўся праз натоўп да панелі сувязі. «Ёсць што-небудзь тым?» «Вядома», – адказай той. «Але мы глядзім на гэты чорны экран, бо гэта цікавей, чым выявы Марса». «А ты разумнік», – сказаў Венкат, – «улічу». Да іх прыцнуўся Брюс. «Па гадзінніку яшчэ некалькі секунд», – сказаў ён. «Астатак часу прайшоў у цішыні. Нешта з'яўляецца», – сказаў тым. «Угу. Гэта панарама». Па пакоі распаўсюдзілася агульнае палягчэнне напружання згодна з павольным з'яўленнем выявы, адна вертыкальная паласа за адной. «Марсіянская паверхня», – сказаў Венкат у такт з'яўленню палас. «Яшчэ паверхня. Рэбру габа», – сказаў Брюс, паказваючы на экран. «Хаб», – усміхнуўся Венкат. «Яшчэ больш габа. Яшчэ хаб. Ці гэта паведамленне?» «Гэта паведамленне». Вертыкальныя палосы адкрылі напісаную ад рукі нататку, якая стаяла перад камерай на тонкім металічным стрыжні. «Мы атрымалі паведамленне ад Марка», – абвясціў на ўвесь пакой Венкат. Апладысменты запоўнілі пакой, але хутка сціхлі. «Што ён кажа?» – спытаў нехта. Венкат нахіліўся бліжэй да экрана. «Тут сказана: я буду пісаць пытанні тут. Вы прымаеце трансляцыю?» «Гаразд», – сказаў Брюс. «Гэта тое, што ён кажа», – Венкат паціснуў плячыма. «Яшчэ надпіс», – сказаў тым, паказваючы на экран пасля таго, як павольны рух даных адкрыў усё. Венкат зноў нахіліўся.
тут сказано накіруйте сюди, коли так. Добра, я бачу, до чого гэта ідзе, сказав Брюс. Тут я ще й третій надпис, сказав Тим. Накіруйте сюди, коли не, прочитав Венкат. Ми часто будемо перевіряти на отказ. Венкат склав руки на грудях. Гаразд, у нас є сувязь з Марком. Тиме, накіруй камеру на так. Потім почні робити здимки кожні 10 хвилин, поки він не напише нове питання. Журнал Сол 97, 2. Так. Яни сказали так. Я не був так узрушений за так з часу випускного вечора. Гаразд, треба супокоїтися. У мене обмежована кількість папери, з якою я можу працювати. Гэтыя картки призначалися для позначення узорів. У мене прикладно 50 картак. Можна використовувати обидва баки, а коли усе скончаться, то можна використати їх знову, сцерши старе питання. Маркер Шарпі, яким я користаюся, прослужить значно довжей за картки, тому чорніла не проблема. Але мне доводиться робити усі надписи внутрі габа. Я не ведаю, з якої галюциногенної гідати вироблена гэтая чорніла, але яно докладно випариться при 1/11 атмосфери. Я використовую старые частки антенного масіва, каб трымаць картки. У гэтым ёсць пэўная іронія. Нам трэба мець зносіны хутчэй, чым пытанні так не кожныя паўгадзіны. Камера можа круціцца на 360 градусаў, і ў мяне дастаткова дэталяў антэны. Час стварыць алфавіт. Але проста выкарыстоваць літары ад А до З я не магу. Мая картачка пытанняў дае 27 пазіцый вакол лендера. Кожная атрымае толькі 13 градусаў дугі. Нават калі ЛРР ідэальна скіруе камеру, усё адно застанецца вялікая верагоднасць, што я не зразумею, якую менавіта літару яны маюць на ўвазе. Таму трэба выкарыстоўваць эскі. Гэта тое, што дазваляе камп'ютарам працаваць з сімваламі. Кожны сімвал мае лічбавы код паміж 0 і 255. Значэнні паміж 0 і 255 можна выразіць з 2 16-ковымі лічбамі. Адпраўляючым на пары іх як з лічбаў, яны змогуць пазначыць любыя сімвалы, у тым ліку лічбы, знакі пунктуацыі і гэталі. Адкуль я ведаю, якія лічбы якому сімвалу адпавядаюць? Раней ці пазней Джохансенова ноутбук падкажа гэта. Усе гікі маюць такія табліцы. Таму я зраблю карткі для лічбаў ад 0 до 9 і для літар ад А до Ф. Гэта склад за 16 картак вакол камеры і яшчэ картачка пытанняў. 15 картак дае 21 градус на кожную, значна лягчэй будзе справіцца. Час праца за працу. Паведамлення. Пішыце з дапамогай эскі. Нумары 0, 6 з крокам 21 градус. Буду сачыць за камерай з 11 гадзінай 0 ў майго часу. Калі скончыцца паведамленне, вяртайцеся ў гэтае становішча. Чакайце 20 хвілін пасля заканчэння перад здымкай, каб я паспеў напісаць і паставіць адказ. Паўтарайце напрыканцы кожнай гадзіны. Паведамленні. Статус фізічных праблем няма. Усе сістэмы габа працуюць. Ем 3/4 порцый. У габе вырошчваю расліны на культываванай глебе. Становішча не віна каманды Арыса 3. Не пашанцавала. Як жывы, пракулаты кавалкам антэны. Знепрытомнеў ад дэкампрэсіі, упаў тварам уніз, кроў закаркавала дзіру, ачуняў пасля адлёту каманды. Камп'ютар біяманіторынгу зламаўся ад удару. Каманда мела падставы лічыць мяне мёртвым. Не іх віна. Расліны? Доўгая гісторыя. Экстрэмальная ботаніка. Маю 126 квадратных метраў гараду з бульбай. Павялічвае запасы ежы, але недастаткова, каб дачакацца пасадкі Арыса 4. Перабудаваў ровер для далёкай падарожжа, планую даехаць да Арыса 4. Бачыла супутнік. Урад сачыць за мной праз спадарожнікі. Патрэбны капялюш з фальгі, а яшчэ патрэбны больш хуткі спосаб сувязі. Размовы і надпісы забіраюць увесь чортаў дзень. Ідэі. Вынесі. Содж. Вонкі. Вынес ровера соджорнера вонкі, паставіў за 1 метр на поўнач ад лендера. Калі можаце падключыцца да яго, я напішу гекс лічбы на колах і вы зможаце адпраўляць мне 6 байт за раз. Содж. НФДПВДА, чорт возьмі, якія яшчэ ідэі? Трэба хутчэйшая сувязь. Працуем, над тым зямля ўжо захадзіць. Працягнем у 8:00 па маім часе заўтра раніцай. Перадайце сям'і, што ў мяне ўсё добра. Камандзе мае найлепшыя пажаданні. Скажыце капітану Льюіс, што дыск лайно. Венкат некалькі раз міркнуў вачыма, якія слязіліся, раскладаючы паперы на службовым стале. Яго часовы стол у ЛРР быў звычайным складаным столікам у далёкім кутку пакоя для адпачынку. Увесь дзень вакол хадзілі людзі, якія зайшлі перакусіць, але з іншага боку далёка хадзіць за кавай не трэба было. «Даруйце», – сказаў мужчына, падыходзячы да стала.
Так, у іх скончылася дыетычная кола, адказаў Венкат, не адводзячы вачэй ад папераў. Я не ведаю, калі абслугуваючы персанал запаўніць халадзільнік. На самай справе я прыйшоў пагаварыць з вамі, доктар Капур. Што? Венкат нарэшце падняў галаву. Ён пакруціў ёй. Даруйце, я не спаў усю ноч. Прабачце, калі я занадта рэзкі. Яшчэ раз, хто вы? Джек Тревор, сказаў худы бледны мужчына. Я працую ў аддзеле праграмнага забеспячэння. Чым я магу табе дапамагчы? У нас ёсць ідэя для сувязі. Уважліва слухаю. Мы пераглядалі стары софт Pathfinder. Мы сабралі копію камп'ютарнай сістэмы і праганяем тэсты. Тыя ж камп'ютары, якія яны выкарыстоўвалі для выяўлення праблем і амаль забілі арыгінальную місію. Вельмі цікавая гісторыя. Высветлілася, што ў плыні Соджорнера ёсць інверсія прыярытэтаў і... Бліжэй да сутнасці, Джек, перабіў Венкат. Так. Дык вось, у Pathfinder ёсць працэс абнаўлення АЭС. Гэта значыць, мы можам змяніць праграму на любую, якую захочам. Добра, і што з гэтага? У Pathfinder ёсць дзве сістэмы камунікацыі. Адна для сувязі з намі, другая для сувязі з Соджорнером. Мы можам змяніць другую сістэму, каб яна працавала на частаце ровера Арыса-3 і прымусіць яе імітаваць сігнал маяка Габа. Вы можете прымусіць Pathfinder мець зносіны з роверам Марка. Это адзіны варыянт. Радыёгаба мёртвая. Справа ў тым, што адзінае, што робіць ровер, гэта трыангуляцыя сігналу, каб вызначыць сваё месцазнаходжанне. Ён не адпраўляе даныя назад у хаб. У яго ёсць толькі галасавы канал для размоў з астранатамі. Дык, сказаў Венкат, вы можете прымусіць Pathfinder размаўляць з роверам, але не можете прымусіць ровер адказваць. Так. Але мы хочам, каб наш тэкст адлюстроўваўся на экране ровера, а ўсё, што піша Уотні, адпраўлялася назад да нас. Гэта патрабуе змены праграмы ровера. Мы не можам гэтага зрабіць, падсумаваў Венкат, бо мы не можам звязацца з роверам. Не найпрост, сказаў Джек, але мы можам перадаць Уотні даныя, каб ён увёў іх у ровер. Пра які аб'ём даных ідзе гаворка? Зараз людзі працуюць над праграмай для ровера. Файл патчу будзе памерам у 20 мегабайт мінімум. Мы можам адпраўляць Уотні байт кожныя 4 секунды праз наш кажы і пішы. Гэта зойме 3 гады бесперапыннага транслявання. Таму гэта не варыянт. Але ты прыйшоў да мяне, таму што ў вас ёсць рашэнне, так? Выказаў надзею Венкат. Вядома, Джек усміхнуўся. Праграмісты аказваюцца хітрымі байструкамі, калі справы датычацца перадачы даных. Асветлі мяне, сказаў ледзь стрымліваючыся Венкат. Вось найцікавейшая частка, сказаў з моніцкім тонам Джек. Зараз ровер дзеліць сігнал на байты, а затым вылучае пэўную паслядоўнасць, якую адпраўляе Габу. Гэта робіцца для таго, каб натуральныя радыёхвалі не збівалі наладкі. Калі байты няправільныя, ровер іх ігнаруе. Гаразд, і што? Гэта значыць, што кодзе ёсць месца, дзе прымаюцца падзеленыя байты. Мы можам уставіць невялікі кавалачак кода, усяго 20 інструкцый, каб запісваць падзеленыя байты ў файл журнала, перш чым будзе праверана іх правільнасць. Гучыць абнадзейваюча, сказаў Венкат. Так і ёсць, узрушэннем, сказаў Джек. Спачатку мы абнаўляем Pathfinder нашай АЭС для замены. Потым мы кажам Уотні, як менавіта ўзламаць праграму ровера, каб дадаць гэтыя 20 інструкцый. Потым мы транслюем Pathfinderу патч ровера, а ён перадае яго роверу. Ровер запісвае байты ў файл. Нарэшце Уотні загружае файл як выканальны, і той патчыць праграму ровера. Венкат нахмурыў бровы, пераварваючы інфармацыю, аб'ём якой быў занадта вялікім для яго стомленага ад бессоння мозгу. Сказаў Джек. Вы не радуецеся і не танцуеце. Дык нам трэба толькі пераслаць Уотні гэтыя 20 інструкцый, спытаў Венкат, і як адрэдагаваць файлы, і куды ўставіць гэтыя інструкцыі ў файлы. І ўсё, Венкат крыху памаўчыў. Джек, я куплю ўсёй вашай камандзе поўнае выданне зорнага шляху з аўтографамі. Я аддаю перавагу зорным войнам, адказвае Джек, збіраючыся пайсці. Вядома толькі арыгінальнай трылогіі. Дамавілася, згадзіўся Венкат. Калі Джек пайшоў, да стала Венката падышла жанчына. Так? Спытаў ён. Не магу знайсці дыетычную колу, яна скончылася? Так, кіўнуў Венкат. Не уяўляю, калі абслугуваючы персанал запоніць халадзільнік. Дзякуй, сказала Яна. Калі ён ужо збіраўся вярнуцца да працы, задрыжэў мабільны. Венкат гучна застагнуў і узяў тэлефон са стала. Алё, сказаў ён, старанна ўдаючы радасць. Мне патрэбны здымак у Уотні. Прывітанне, Эні, я таксама рады цябе чуць.
Як справы ў Х'юстане? Да чорта гэтыя лайны, Венкат. Мне патрэбны здымак. Гэта не так проста, растлумачыў Венкат. Вы размаўляеце з ім праз чортаву камеру. Што тут складанага? Мы адпраўляем наша паведамленне, чакаем 20 хвілін і толькі потым робім здымак. На той час Вотні ўжо ў хабе. Дык скажаце яму застацца побач, калі будзеце рабіць наступны здымак, запатрабавала Энні. Мы можам адпраўляць па адным паведамленні на гадзіну і толькі калі ацэдалійская раўніна павернута да зямлі, сказаў Венкат. Мы не будзем марнаваць паведамленне, проста каб сказаць яму пастаяць для фота. Дарэчы, ён будзе ў скафандры для ПЧД. Вы нават ягонага твару не ўбачыце. Мне трэба хоць нешта, Венкат, сказала Энні. Вы размаўляеце з ім ужо 24 гадзіны, і медыя гатовыя звар'яцяць ад захаплення. Яны хочуць здымак для гісторыі. Ён будзе на кожным сайце навін па ўсім свеце. У вас ёсць здымкі яго на татак. Вазьміце іх. Гэта недастаткова, сказала Энні. Прэса паступаецца да майго горла праз гэта і да маёй дупы. З абодвух бакаў, Венкат, яны сустрэнуцца пасярэдзіне. На гэта спатрэбіцца некалькі дзён. Мы спрабуем звязаць Pathfinder з камп'ютарам ровера. Некалькі дзён, ускрыкнула Энні. Гэта адзінае, пра што ўсе цяпер думаюць. Па ўсім свеце. Ты разумееш, у якім я становішчы? Гэта самая вялікая гісторыя з часоў Аполлана 11. Дай мне чортавы здым, Венкат уздыхнуў. Спытаюся зрабіць яго заўтра. Выдатна, сказала яна. Не магу дачакацца. Журнал Сол 88. Даводзіцца глядзець на камеру, калі яна піша. Па палавіне байта за раз. Я сачу за 2 лічбамі, пасля шукаю іх у табліцы падкастцы з ASCII кодамі, якую зрабіў для сябе. Гэта адна літара. Я не хачу забыць якую-небудзь літару, таму выдрапваю іх на зямлі палкай. Працэс вызначэння літары і выдрапвання яе на зямлі займае некалькі секунд. Часам, калі я зноў гляджу на камеру, я прапускаю нумар. Звычайна я магу адгадаць яго па кантэксце, але часам проста прапускаю. Сёння я прачнуся за некалькі гадзін да патрэбнага часу. Як на калядную раніцу, не мог дачакацца 8:00, каб пачаць. Я паснедаў, зрабіў некалькі непатрэбных праверак абсталявання габе і пачытаў трохі Пуаро. Нарэшце час прыйшоў. Емжен Хакінг шпуковрис пад вдром приходь сядоги в дем елня. Угу, спрабілася хвілина, може пнуць ровер, каб гаварыць з Pathfinderом. Падрыхтуйся да доўгага паведамлення. Спатрабілася добрая порцыя роздумаў, але гэта была цудоўная навіна. Калі ўсё атрымаецца наладзіць, нас будуць абмяжоўваць толькі час трансляцыі. Я паставіў надпіс «Прыняў». Не ўпэўнены, што мелася на ўвазе пад доўгім паведамленнем, але мне лепш быць гатовым. Я выйшаў за 15 хвілін да канца гадзіны і выраўняў вялікі ўчастак зямлі. Знайшоў самы доўгі шып ад антэны, які ў мяне быў, каб можна было дацягнуцца да роўнага ўчастка, не наступаючы на яго. Пасля стаў побач, чакаючы. Дакладна ў канцы гадзіны прыйшло паведамленне. Завантаж Hexelit Whitker файл lib.hubcom source до індекса AE5 замен на 141. Маці Божа, ну што ж, яны хочуць, каб я загрузіў Hexedit на камп'ютар ровера, пасля адкрыю фрыў файла з lib.hubcom texo, проскролю да індекса злева на экране 2AE5, а затым змяніў байты там на 141 байт паслядоўнасці, якую NASA перадасць наступным паведамленнем. Даволі проста. А яшчэ яны чамусьці хочуць, каб я заставаўся побач для наступнага здымка. Не разумею, навошта. Вы не можаце ўбачыць ніводнай часткі мяне, калі я ў скафандры. Нават забрала будзе адбіваць занадта шмат святла. Але ўсё ж гэта тое, чаго яны хочуць. Я вярнуўся ўнутр і запісаў паведамленне на будучыню. Потым напісаў нататку і выйшаў. Звычайна я чапляю нататку і вяртаюся ўнутр, але гэтым разам я мусіў застацца для фотасесіі. У камеру я паказаў падняты ўверх вялікі палец на дапаўненне да нататкі, на якой было напісана «І». Вінаватыя ТБ-серыялы 70-х. Я папрасіла фота і атрымала фонзе, з папрокам спытала Энні. Ты атрымала свае фота хопіць наракаць, сказаў Венкат, заціскаючы тэлефонную слухаўку паміж плечом і шчакой. Яго больш цікавілі схемы перад ім, чым размова. І, перадражніла Энні. Навошта ён гэта зрабіў? Ты сустракалася з Маркам Уотні. Хараст, сказала Энні, але мне тэрмінова патрэбна фотка яго твару. Не магу. Чаму? Таму што калі ён здымае шлем, то памрэ. Энні, мне трэба ісці, тут адзін з праграмістаў ЛРР, і гэта тэрмінова. Бывай! Але, сказала Энні, ён паклаў слухаўку. Джек, які стаяў у дзвярах, сказаў, гэта не тэрмінова.
Так, я ведаю, сказаў Венкат. Чым магу дапамагчы табе? Мы тут падумалі, пачаў Джек. Гэты хак ровера можа запатрабаваць удакладненняў, таму можа спатрэбіцца двухбаковая сувязь з увотні. Нічога, сказаў Венкат. Не спяшайцеся, рабіце ўсё як след. Мы маглі паскорыцца, калі б зменшылі час перадачы, сказаў Джек. Венкат зірнуў здзіўлена. Вы збіраецеся наблізіць зямлю да Марса? Зямлю рухаць не трэба, сказаў Джек. Гермес знаходзіцца ўсяго за 73 мільёны кіламетра ад Марса. Гэта ўсяго 4 хвіліны святла. Бет Джогансен цудоўны праграміст. Яна магла б дапамагчы увотні з гэтай справай. Гэта не абмяркуваецца, сказаў Венкат. Яна сістэмны адміністратар місіі, настойвае Джек. Гэта выключна яе сфера кампетэнцый. Не магу, Джек. Каманда ўсё яшчэ не ведае. Ды што з вамі? Чаму вы проста не скажаце ім? Я адказваю не толькі за увотні, сказаў Венкат. У мяне яшчэ 5 астранаўтаў у далёкім космосе, якія павінны засяродзіцца на сваім вяртанні. Ніхто пра гэта не думае, але статыстычна яны ў большай небяспецы, чым увотні цяпер. Ён на планеце. Яны ў космосе. Джек развеў рукі. Гаразд, будзем рабіць павольна. Журнал Сол 98. Вы калі-небудзь расшыфравалі 141 выпадковы байт па палавіне байта за раз? Гэта сумна. І складана, калі ў вас няма ручкі. Раней я проста пісаў літары на пяску, але гэтым разам мне патрэбен быў транспартабельны варыянт запісу. Першы план быў: скарыстайся ноутбукам. Кожны член каманды меў уласны ноутбук. Таму ў мяне было 6 для карыстання. Дакладней было 6, цяпер іх 5. Я думаў, што ноутбук нармальна адчувае сябе на вуліцы. Гэта ж проста электроніка, так? Яна павінна заставацца дастаткова цёплай, каб працаваць кароткі час, і ёй не патрэбна паветра. Ён памёр імгненна. Экран пачарнеў яшчэ да таго, як я выйшаў з паветранага шлюзу. Аказалася, што «Л» у слове «LCD» значыць «вадкасны». Мабыць, яна або замёр, або выбралася. Магчыма, я напішу спажывецкі выгук. Вынес ваш прадукт на паверхню Марса. Ён перастаў працаваць. Ацэнка 0 з 10 рай. У мяне іх шмат, спецыяльна створаных для працы на Марсе. Я вывцаў байты на пяску, калі яны прыходзілі, фатаграфаваў, а потым перапісваў у хабе. Цяпер ноч, таму паведамленняў больш няма. Заўтра я ўвяду іх у ровер, і гікам з ЛРР удасца імі скарыстацца. У імправізаваным цэнтры кіравання Пэдфайндерам адчуваўся выразны смурод. Вентыляцыйная сістэма не магла справіцца з такой колькасцю людзей, якія ўпарта працавалі і не мелі часу на асабістую гігіену. «Ідзі сюды, Джек», – сказаў Венкат. «Падобна, сёння ты найбліжэй да Трыма». «Дзякуй», – сказаў Джек, сядаючы на месца Венката побач з Трымам. «Прывітанне, Трым!» «Джек», – адказаў Трым. «Колькі часу спатрэбіцца для патчу?» – спытаў Венкат. «Гэта павінна адбыцца практычна імгненна», – адказаў Джек. Увотні ўвёў хак раней сёння, і мы ўпэўніліся, што ён працуе. Мы абнавілі AES Pathfinder без праблем. Калі Уотні загрузіць патч і перазапусціць ровера, мы павінны атрымаць сувязь. «Божа, які складаны працэс», – сказаў Венкат. «Паспрабуйце калі-небудзь абнавіць Linux-сервер», – сказаў Джек. Пасля хвіліны цішыні Трым сказаў: «Вы разумееце, што гэта быў жарт, праўда? Гэта павінна было быць смешна». «Ах», – сказаў Венкат. «Я фізік, а не камп'ютарнік. Гэта не смешна і для камп'ютарнікаў. Ты вельмі непрыемны чалавек, Трым», – сказаў Джек. «Система усе цэцы», – сказай Трым. «Што? У нас ёсць сувязь». «Проста, каб вы ведалі, які», – сказаў Джек. «Запрацавала», – абвясціў Венкат усёй зале. «Элэр, Марк, гэта Венкат Капур. Мы назіраем за табой з пажарнага Сола 19-го. Увесь свет хвалюецца за цябе. Неверагодная праца прынесці Pathfinder. Мы распрацуваем план выратавання. ЛРР перапрацувае МПЧ Арыса 4 для кароткага пералёту над паверхняй. Яны забяруць цябе, а затым перамясцяць у Скіапарэлі. Мы рыхтуем місію з запасамі, каб пракарміць цябе да прыбыцця Арыса 4. Рады гэта чуць. Сапраўды не магу дачакацца, калі не памру. Хачу падкрэсліць, што гэта не была віна каманды. Пытанне па-за тэмай, што яны сказалі, калі даведаліся, што я жывы. А яшчэ прывітанне, мама. Раскажы пра свой гарод. Мы разлічваем, што пайку табе хопіць на 400 солаў пры спажыванні 3/4 порцыі. Ці паўплываюць твае расліны на гэтай лік? Што да твайго пытання? Мы яшчэ не сказалі ім, што ты жывы. Мы хочам, каб яны засяродзіліся на сваёй місіі.
Мая гародніна – гэта бульба, якую я вырасціў з тых клубняў, што былі прызначаныя да Дня падзякі. З ёй усё добра, але плошчу гараду недастаткова для выжывання. Ежа скончыцца прыкладна на 9 соле. Таксама скажацца камандзе, што я жывы. Вы што, вар'яцкія? Мы прыцягнем батанікаў для кансультацый і праверкі тваёй працы. Наконае тваё жыццё, таму мы хочам быць упэўненыя. Сол 900 – гэта добрая навіна. Гэта дасць нам шмат часу на падрыхтоўку місіі з запасамі. Таксама сачый за мовай. Усё, што ты пішаш, трансліруецца ўжывую па ўсім свеце. Глядзі, цыцкі, дзякуй, спадар прэзідэнт, сказаў Тэдзі ў тэлефон. Я ўдзячны за званок і перадам вашыя віншаванні ўсяму ўстанове. Кладучы слухаўку, ён убачыў у дзвярах Міча Гендерсана. Я ў далым часе? Спытаў Міч. Заходзь, Міч, сказаў Тэдзі. Сядай. Дзякуй, сказаў Міч, сядаючы на добры скураны канапу. Ён дакрануўся да свайго навушніка і прыкруціў гучнасць. Як там цэнтр кіравання? Пацікавіўся Тэдзі. Цудоўна, адказаў Міч. З Гермесам усё добра, і людзі ў добрым настроі праз падзеі ў ЛРР. Сёння быў добры дзень. Так, добры, пагадзіўся Тэдзі. Яшчэ адзін крок да вяртання Уотні жывым. Так, дарэчы, сказаў Міч. Ты, магчыма, ведаеш, чаму я тут. Магу здагадацца, сказаў Тэдзі. Ты хочаш расказаць камандзе, што Уотні жывы? Так, сказаў Міч. І ты ўзгадаў пра гэта, калі Венкат у Пасадэне, каб ён не змог запярэчыць. Я не павінен абмеркаваць гэта з табой, ці з Венкатам, ці яшчэ з кімсьці. Я кіраўнік палётаў. Гэта з самага пачатку мела быць маёй справай, але вы двое ўмяшаліся і адхілілі мяне. Нягледзячы на ўсё гэта, мы пагадзіліся, каб скажам ім, калі з'явіцца надзея. І вось надзея ёсць. Мы ўсталявалі сувязь. У нас у распрацоўцы план выратавання, а яго агарод купіў нам дастаткова часу, каб даставіць да яго запасы. Добра, скажы ім, сказаў Тэдзі. Міч памаўчаў. Вось так проста. Я ведаў, што ты прыйдзеш раней ці пазней, таму я ўжо ўсё абдумаў і прыняў рашэнне. Наперад, скажы ім. Міч падняўся на «Дзякуй, дзякуй», сказаў ён, пакідаючы кабінет. Тэдзі павярнуўся ў сваім фатэлі і паглядзеў праз акно на начнае неба. Ён знайшоў бледную чырвоную кропку паміж зоркамі. «Трымайся, Уотні», сказаў ён, «мы ідзём». Раздзел 12. Традж спаў у сваёй люльцы. Ён крыху варухнуўся, і прыемны сон выклікаў у яго усмешку. Учора ён выканаў 3 ПЧД выключна для інтэнсіўнай фізічнай працы, таму спаў так моцна, як давно не ўдавалася. «Добрай раніцы, каманда», закрычала Льюіс. «Новы дзень, прачынайцеся і славіце яго». Уотні далучыў свой голас да хору стогнаў. «Ну ж бо», наракала Льюіс, «не вар'ятуйцеся. Вы спалі на 40 хвілін даўжэй, чым на зямлі». Мартынес першым устаў з ложка. Пасля службы ў ваенна-паветраных сілах ён лёгка выконваў ваенна-марскія правілы Льюіс. «Раніца, капітан», цвёрда сказаў ён. «Йохансен сіла, але далейшых рухаў да жорсткага свету за межамі сваёй коўдры не рабіла. Прафесійныя інжынеры-праграмісты ніколі не любілі раніцы». Фодель, гледзячы на гадзіннік, павольна зваліўся з ложка. Ён маўкліва апрануў камбінезон, наколькі магчыма распраўляючы зморшчыны. У думках ён уздыхнуў у чаканні яшчэ аднаго дня без душы. Уотні адвярнуўся ад шуму і накрыў галаву падушкай. «Ідзіце прэч, крыкуны», прамармытаў ён. «Бэк», трушчачы доктара місіі, гукнуў Мартынес. «Падымайся і з'яй, дружа». «Добра», сонна сказаў Бэк. Йохансен звалілася з ложка і засталася на падлозе. Выдзіраючы падушку з руку, Льюіс прамовіла. «Варушыся, Уотні. Дзядзька Сэм заплаціў $100,000 за кожную секунду нашага знаходжання тут». «Забірай сваю падушку, злая жанчына», простагнаў Уотні, не адчыняючы вачэй. «Калі я была на зямлі, я выкідала з ложку 200-фунтавых мужчын. Хочаш убачыць, на што я здольная пры 0,4 G?» Не вельмі», сказаў Уотні, паднімаючыся. Разварушыўшы атрад, Льюіс села перад камунікацыйнай станцыяй і пачала правяраць значныя паведамленні з Х'юстана. Уотні паплёўся да шафы з пайкамі і найздагад узяў сняданак. «Перадай мне яйкі, калі ласка», сказаў Мартынес. «А ты можаш іх адрозніць», сказаў Уотні, перадаючы Мартынезу пакунак. «Наўрад ці», адказаў Мартынес. «Бэк, а табе што?» працягваў Уотні. «Аднакова», сказаў Бэк, «дай што-небудзь». Уотні кінуў яму пакунак. «Фодель, табе як заўсёды каўбаскі». «Я? Калі ласка», адказаў Фогель. «Ты ж ведаеш, што ты стэрэатып, так?» «Мяне гэта задавальняе», адказаў Фогель, бяручы працягнуты сняданак. «Гэй, сынейка», Уотні паклікаў Йохансен. «Будзеш снядаць сёння?» «Мор, нендер», прарычала Йохансен.
Меркую, гэта не, виказав здогадку Уотні. Команда їла у цішині. Йохансен ніяк доплялася до шафи з пайками і узяла пакуночок кави. Незграбно додавши гарячу воду, я не сербала, чекаючи, покуль цалком прочнеться. «Новини по місії з Х'юстана», – сказала Льюіс. «Сподорожники показують наближення шторму, але ми можемо виконати задачі на поверхні до його підходу. Фогель, Мартинес, ви пойдете со мною на дзвонку. Йохансен, ти сиді і сачи за повідомленнями про надвор'я. Уотні, твої експерименти з глибай заплановані на сьогодні. Бек, перевер узори з учорашньої ПЧД у спектрометри. Вам все правди треба виходити перед наближенням шторму?» – спитав Бек. «Х'юстан гэта дозволяє», – сказала Льюіс. «Виглядає на непотребну небезпеку». «Приземлення на Марс було непотребною небезпекою», – відказала Льюіс. «І що з того?» Бек потиснув плечима. «Просто будьте осторожними. 3 постаті були звернуті на усход, і хамаль немагчимо було одрозніць у незграбних скафандрах для ПЧД. Тільки стяг Європейського Союзу на плечі Фогеля дозволяв одрозніць його від Мартинеза і Льюіс, які носили зоркі і полоски. Цемра на усході мігцяла і зяла у променях ранішнього сонця. «Шторм», – сказав Фогель по-англійську з акцентом. «Ён ближче, чим повідомляв Х'юстан. У нас достатково часу», – сказала Льюіс. «Сконцентруємося на теперашнім заданні. Гэта ПЧД, присвячена хімічному аналізу. Фогель, ти хімік, тому ти керуєш нашими розкопками». «Я», – сказав Фогель. «Коли ласка, копайте 30 сантиметрів у глибиню і беріться узори глеби. Не менш за 100 грамів кожне. Вельми важно, каб глибиня була 30 сантиметрів». «Зробім», – сказала Льюіс. «Заставайтеся в межах 100 метрів від габи», – додала Яна, – сказав Фогель. «Так, мем», – сказав Мартинес. Яни поділилися. Значно удосконаленные з часу Аполлона скафандры Ареса для ПЧД дозволяли значно больш рухаў. Копать, нахиляться і складати у торби узори було легко. Праз некоторий час Льюіс спитала. «Колькі узорів нам треба? Може, по 7 з кожного?» «Годиться», – підтвердила Льюіс. «У мене покуль 4. «Тут 5», – сказав Мартинес. «Відомо, ніхто і не сподівався, що ВМФ поспіває з ВПС, ці не так». «То ось як тобі хочеться», – сказала Льюіс. «Просто кажу, що бачу, капітан». Йохансен на сув'язі і даляців про радіоголос системного адміністратора. «Х'юстан обновив шторм да жорсткого. Ён буде тут праз 15 хвилин». «Вертаємося на базу», – сказала Льюіс. Габ дрижав від натиску ровного вітру, а астронавти збилися у центрі. Усі 6 були опринуті у скафандри для ПЧД на випадок пробоїни. Йохансен глядела у свой ноутбук, а остатние глядели на її. «Постоянные ветры со хуткостью звыш 100 км на годину», – сказала Яна. «Пориви до 125. Боже, нас занесе у країну ОЗ», – сказав Уотні. «Якая хуткость ветру для адміни?» «Технічно 150 км у годину», – сказав Мартинес. «Любые перевищення можуть перевернути МЗЧ». «Які предказання на коншляху бури?» – спитала Льюіс. «Гэта яё край», – сказала Йохансен, глядячи на екран. «Стане горш, перш чим стане лепш». Габ покривався маршчинами від жорсткого натиску, а елементи внутрішньої конструкції гнулися і уздригвали від кожного париву. Какофанія робилася мацней з кожної хвилини. «Добра», – сказала Льюіс. «Готуйтеся до адмени. Ідзем до МЗЧ і будзем сподіватися на лепшее. Коли вецер буде занадто моцний, узлятаєм». Покидаючи габ парамі, яни собралися звонку каля повітряного шлюза перші. Їх шмагали вецер і пясок, але яни усьо ще могли утриматися. «Бачність амаль нулявая», – сказала Льюіс. «Коли згубіцеся, орієнтуйтеся на телеметрію майго скафандра. Удалечені від габа вецер буде ще мацнейший, тому будьте готові». Проторваючися праз буру, п'яни рушили хісткою ходой до МЗЧ. «Гей», – просипів Уотні, – «може, отримається прив'язати МЗЧ з меншим ризику перекулювання?» «Як?» – резко спитала Льюіс. «Можем використовувати кабелі з сонячної ферми як розтяжки». Ён тяжко дихав, але протягував. «Ровери можуть бути якаром. Проблема тільки в обкручуванні кабелю вакол». Лятячий осколок ляснув Уотні і понес його вітром. «Уотні!» – викликнула Йохансен. «Що здарилося?» – спитала Льюіс. «Нешто ударило його», – повідомила Йохансен. «Уотні, справоздача», – сказала Льюіс. Отказу не було. «Уотні, справоздача», – повторила Льюіс. Знову тишення. «Ён не на сув'язі?» – повідомила Йохансен. «Я не ведаю, де ён». «Капітан», – сказав Бек. Перше перед тим, як ми згубили сув'язь, у його спрацювала тривога декомпресії. «Чорт!» – викликнула Льюіс. «Йохансен, де ти його апошній раз бачила?» «Ён був просто перед мною, а потім зник», – сказала Яна. «Його понесла на захід». «Добра», – сказала Льюіс.
Мартинес, ідзі да МЗЧ і рихтуй злет. Усі астатнія заставайцеся каля Йохансен. Доктор Бек, сказав Фогель, змагаючися з бурай. Колькі часу чоловік може пражить при декомпресії? Менш за хвилину, сказав Бек, запинаючися від хвилювання. Я нічого не бачу, сказала Йохансен команде, яка окружала її. Вставаймо у ширак і йдем на захід, загадала Льюіс. Маленькими кроками. Махчимо ён на землі, і ми не хочемо переступити праз його. Застаючися у полі зроку адзін аднаго, яны рухаліся праз хаос. Мартинес прабраўся ў паветраны шлюз МЗЧ і, перамагаючы вецер, зачыніў яго. Як толькі ціск выраўнаваўся, ён хутка зняў скафандр. Узлезшы па лясвіцы ў адсек для каманды, ён заняў месца ў пілоцкім крэслы і пачаў загружаць сістэму. Трымаючы адной рукой спіс праверак сістэмы ў надзвычайных сітуацыях, другой ён хутка пераключаў рычагі. Адна за адной сістэмы паведамлялі пра гатоўнасць да злету. Калі сувязь запрацавала, ён адзначыў паказчыкі адной сістэмы. «Капітан», – сказаў ён у эфір, – «нахіл МЗЧ складае 7 градусаў. Ён перакуліцца пры 12,3. «Прынята», – сказала Льюіс. «Йохансен», – сказаў Бек, гледзячы на свой наручны камп'ютер. «Біяманітор уводні нешта перадаў, перш чым выключыўся. Мой камп'ютер проста кажа «пашкоджаны пакет». «У мене тое самае», – сказала Йохансен. «Перадача не завершилася. Частка дадзеных страчена, таму кантрольная сума не сыходзіцца. Момант». «Капітан», – сказаў Мартинес, – «паведамленне з Х'юстана. Мы афіцыйна праваліліся. Бура, несумненна, будзе занадта моцнай». «Прынята», – сказала Льюіс. «Яны даслалі гэта 4,5 хвіліны таму», – процягваў Мартинес, калі глядзяць па спадарожнікавых дадзеных, атрыманыя 9 хвілін таму. «Зразумела. Как», – сказала Льюіс. «Процягвай падрыхтоўку да злету». «Прынята», – сказаў Мартинес. «Бек», – сказала Йохансен. «У мяне ёсць сыры пакет. Гэта не фарматаваны тэкст. КТ-0, ЧП-0, ТП-36,9. Гэта ўсё, што ёсць». «Прынята», – сказаў Бек панура. «Крывяны ціск 0, частота пульсу 0, тэмпература нармальная. Некаторы час у эфіры панавала цішыня. Яны працягвалі рухацца наперад, чагаючы па пяску, спадзяючыся на цуд». «Тэмпература нармальная?» – спытала Лі з ноткай надзеі ў голасе. «Патрібен час, каб…» Бек затрымаўся. «Патрібен час, каб астудзіцца». «Капітан», – сказаў Мартинес, – «нахіл цяпер 10,5 градусаў. Пры парывах дахадзіць да 11. «Прынята», – сказала Льюіс. «Ты гатовы да злету?» «Пацвярджаю», – адказаў Мартинес. «Магу зляцець у любы момант. Калі ён пачне пераварочвацца, ці зможаш узляцець, перш чым ён цалкам упадзе?» Сказаў Мартинес, не падрыхтаваны да такого пытання. «Так, мэм. Могу перайсці на ручное кіраванне, даць поўную цягу, а потым падняць нос і вярнуцца да запраграмаванага злету». «Прынята», – сказала Льюіс. «Усе ідзіце на сігнал скафандра Мартинеза. Гэта выведзе вас да паветрана шлюза МЗЧ. Залазьце ўнутр і рыхтуйцеся да злету». «А як жа вы, капітан?» – спытаў Бек. «Я яшчэ крыху пашукаю. Рухайцеся. І, Мартинес, калі пачнецца пераварот, узлятай». «Вы сапраўды думаеце, што я вас тут пакіну?» – сказаў Мартинес. «Я дала загад», – адказала Льюіс. «Вы трое, хутка ў човен». Яны неахвотна падпарадкаваліся загаду Льюіс і накіраваліся да МЧ. Безлітасны вецер змагаўся з кожным іх крокам. Не бачачы зямлі, Льюіс рушыла наперад. Успомніўшы штосьці, яна пацягнулася за спіну і дастала пару свідравых свердзелаў. Яна дадала да свайго рыштунку метровыя свердзелы раніцай, каб пазней сабраць геалагічныя ўзоры. Трымаючы па адным у кожнай руцэ, яна цягнула іх па зямлі. Прайшоўшы 20 метраў, яна павярнулася і пайшла ў супрацьлеглым напрамку. Ісці па прамой лініі было немагчыма. Акрамя таго, што ёй бракавала візуальных арыенціраў, бесперапынны вецер збіваў яе з курсу. Вялізны аб'ём пяску, які накрываў яе, хаваў яе ступні на кожным кроку. Кракчучы, яна працягвала рух. Бек, Йохансен і Фогель праціснуліся ў паветраны шлюз МЗЧ. Разлічаны на 2, у экстранных выпадках ён мог быць выкарыстаны 3. Калі ціск выраўнаваўся, у радыё пачуўся голас Льюіс. «Йохансен», – сказала яна, – «нам можа дапамагчы ічы камера?» «Негатыўна», – адказала Йохансен. «Ічы святло не праб'ецца праз пясок, да так жа, як і звычайнае». «Пра што яна думае?» – спытаў Бек, зняўшы шлем. «Яна ж геолаг. Яна ведае, што ічы прамені не праб'юцца праз пясчаную буру». «Яна хапаецца за саломінку», – сказаў Фогель, адчыняючы ўнутраныя дзверы. «Мы павінны заняць свае месцы ў крэслах. Калі ласка, паспяшайцеся». «Мне гэта не падабаецца», – сказаў Бек.
«Мене так само, доктор», – адказав Фогель, узнімаючися по лісвіці. «Але капітан дали нам загади. Порушення субординації не допоможе». «Капітан», – промовив Мартинес у ефір, – «нахил досягнув 11,6 градусів. Я ще один пару, і ми перекулимося». «Як на контрадера наближення?» – спитала Льюіс. «Йон може зауважити скафандр у Вотні?» «Ніяк», – сказав Мартинес. «Йон створений, каб бачить гермес на орбіці, а не метал одного скафандра». «Поспробуй його», – сказала Льюіс. «Капітан», – сказав Бек, надіваючи комунікаційну прилу після того, як скатився у своє скорене кресло. «Я ведаю, що ви не хочете этого чуть, але вот Марк мертвый». «Прийнято», – сказала Льюіс. «Мартинес, поспробуй радар». «Зрозуміла», – адказав Мартинес. Уключивши радар, ён дочекався завершення самопроверки. Глядячи на Бека, ён сказав: «Що з тобою?» «Тільки що помер мой сябар», – адказав Бек, «і я не хочу, каб мой капітан так само помер». Мартинес кинув на його строгий погляд. Вернувшися до радара, ён промовив у радіо: «На радари наближення контакт негативний». «Нічого?» – спитала Льюіс. «Ён лезь бачить габ», – адказав ён. «Піщана бура усё псує, і навіть коли б я не було, металу у скафандрі недостатково». «Чорт, простагніться», – закричав ён команді. «Ми перекульваємося». МЗЧ заскрипів і почав перекульватися все хутчей. 13 градусів!» – викрикнула Йохансен зі свого кресла. Надіваючи рамяні, Фогель сказав: «Ми далеко за межою рівноваги, ми вже не хиснемося назад». «Ми не можемо покинути її», – крикнув Бек. «Я хай переворочується, ми гэта виправимо». 32 метричні тони разом з паливом, – сказав Мартинес, тримаючи руки на керуванні. «Коли ми урежемося у землю, отримаємо структурне пошкодження боків, корпуса і, магчима, рухавіка другої ступені. Ми ніколи гэтага не вирвемо». «Ти не можеш покинути її», – сказав Бек. «Ти не можеш. У мене є один трюк. Коли не спрацює, я виконаю її загад». Уключивши систему орбітального маневрування ЦОМ, ён запалив устойліве горіння масива носового конуса. Маленькі рухавики змагалися з незграбною масою космічного човна, який повільно переворочувався. «Ти випалюєш СОМ?» – спитав Фогель. «Не ведаю, ці спрацює. Ми переворочуємося не вельми хутко», – сказав Мартинес. «Думаю, ён заповольвається». «Аеродинамічні накривки будуть автоматично скинуті», – сказав Фогель. «Злет буде з підкидуванням простріт зірки у борці човна». «Дякую за підказку», – сказав Мартинес, підтримуючи горіння і назираючи за показчиками нахилу. «Ну ж бо». «Усьо ще 13 градусів», – доложила Йохансен. «Що там у вас відбувається?» – промовила Льюіс у ефір. «Ви затихли. Отказвайте». «Напогато ви?» – відказав Мартинес. 12,9 градусів, – сказала Йохансен. «Гэта працює», – сказав Фогель. «Покуль що», – сказав Мартинес, – «не ведаю, ці хопить маневрового палива». 12,8 зараз, – повідомила Йохансен. «Паливо СОМ на 60%, – сказав Бек. «Колькі тебе треба, каб стикатися з Гермесом?» 10%, коли я нічого не сапсую, – відказав Мартинес, коректуючи кут тяги. 12,6, – сказала Йохансен. «Ми хиснемося назад». «Ці ветер часово стих», – додав Бек. «Паливо на 45%. Ёсць ризика пошкоджання соплаў», – попередив Фогель. «СОМ не разлічана на протяглую працу». «Я ведаю», – сказав Мартинес. «Я можу стикатися і без носових соплаў, коли спотребиться». «Амаль там», – сказала Йохансен. «Добра, ми пересекли 12,3. «Виключаю СОМ», – попередив Мартинес, спиняючи горіння. «Усьо яще хиснемся назад», – сказала Йохан. 11,6. 11,5. Тримаємося на 11,5. «Паливо для СОМ на 22%, – сказав Бек. «Так, я бачу», – відказав Мартинес. «Гэтым хопить». «Капітан», – промовив Бек у радіо, – «ви повинні неодкладно вернутися на човен». «Згоден», – додав Мартинес. «Його вже нема, мем, Вотні нема». 4 членів команди чекали відказу від капітана. «Прийнято», – нарешті відказала яна. «Уже йду». Яны ляжали у цішині, пристагнутыя до своїх креслаў і готовыя до злету. Бек зірнув на пустое кресло Вотні і убачив, що Фогель робить тое ж самае. Мартинес запустив самопроверку рухавікоў носовой СОМ. Яны больш не былі бяспечнымі для выкарыстання. Ён адзначыў пашкоджанне ў сваім журнале. Шлюз запрацаваў. Знявши скафандр, Льюіс дабралася до пілотнай кабіни. Маўчкі прыстапнулася до кресла. На яе твары замерла маска. Толькі Мартинес наважыўся загаварыць. «Гатовы да злету», – ціха сказаў ён. Льюіс заплюшчыла вочы і кіўнула.
Пробачце, капітан, сказав Мартинес. Ви повинні у голос. Злетай, сказала Яна. Так, мэм, адказаў ён, уключаючы паслядоўнасць. З лётнай платформы сарваліся ўтрымлівыя клямары і ўпалі на зямлю. Праз некалькі секунд успыхнулі перазапалы папярэдняга запальвання. Запальваючы галоўны рухавік, імзэча паляцеў угору. Човен павольна набіраў хуткасць. Падчас гэтага бакавы вецер здуваў яго з курса. Адчуваючы гэтую праблему, злетнае праграмнае забеспячэнне нахіліла човен, каб супрацьстаяць ветру. З выгараннем паліва човен лёгчаў, а паскарэнне расла. Падымаючыся з экспанентнай хуткасцю, апарат хутка дасягнуў максімальнага паскарэння. Абмежаванне вызначалася не магутнасцю човна, а слабасцю чалавечых цэлаў унутры. Калі човен узлятаў, адкрытыя порты сом зрабілі сваю справу. Човен моцна трэсла, падкідваючы членаў каманды ў іхніх крэслах. Мартинес і злётнае праграмнае забеспячэнне стрымлівалі гэтыя ваганні. Але гэта была пастаянная барацьба. Па меры таго, як атмасфера станавілася радзейшай, турбулентнасць змяншылася і нарэшце знікла цалкам. Раптам усё заціхла. Завяршылася першая ступень. Некалькі секунд каманда адчувала невагомасць, пасля іх зноў уціснула ў крэсла з пачаткам працы другой ступені. Звонку пуставая першая ступень падала, каб разбіць саддзе ісці на невядомай паверхні планеты ўнізе. Другая ступень вывела човен яшчэ вышэй, арад на нізкую арбіту. Гэта заняло менш часу, чым масіўная першая ступень, і было значна спакайнейшым, амаль як палёт па інерцыі. Раптам рухавік выключыўся, а какофанію змяніла цяжкая цішыня. «Галоўны рухавік адключаны», – сказаў Мартинес. «Час злету – 8 хвілін 14 секунд. Курс на перахоп Гермеса». Звычайна паспяховы злет выклікаў святкаванне. Гэтым разам ён заслужыў толькі цішыню, якую парушыла ціхае ўсхліпванне Йохансен. 4 месяцы пазней. НАСА ненавідзіць марнаваць час. Падарожжаныя з Марса былі такімі ж занятымі працай, як і аперацыі на паверхні. Каманда амаль справілася з планам работ. Расклад быў складзены для 6 чалавек, а не 5. Бэк стараўся не думаць пра балючую прычыну, па якой ён правадзіў эксперыменты па вырошчванні раслін у невагомасці. Ён занатаваў памер і форму лісця папараці, зрабіў здымкі і запісы. Скончыўшы план на дзень, ён зірнуў на гадзіннік, якраз своечасова. Хутка скончыцца стварэнне рэзервовай копіі дадзеных. Ён праплыў міма рэактара да лясвіцы ў напаўконус А. Рухаючыся па лясвіцы нагамі наперад, хутка быў вымушаны схапіцца за яе, бо адчуў дзеянне цэнтрабежнай сілы, човна, які круціўся. Калі ён дасягнуў напаўконуса А, на яго дзейнічала 0,4 G. Гэта была не проста раскоша, штучная гравітацыя падтрымлівала іх фізічны стан. Без яе яны ледзь маглі б стаяць на нагах цягам першага тыдня на Марсе. Рэгулярныя практыкаванні падтрымлівалі сэрца і косці здаровымі, але ніякая практыка не магла б забяспечыць поўную працаздольнасць з першага сола. З той прычынай, што човен ужо быў створаны такім чынам, яны выкарыстоўвалі гэтую сістэму і на зваротным шляху. Йохансен сядзела на сваім месцы. Льюіс села побач, а Фогель і Мартинес луналі паблізу. Копія дадзеных утрымлівала лісты і відэа з дома. Гэта была важная падзея дня. «Ужо ёсць?» – спытаў Бэк, уваходзячы на мост. «Амаль», – адказала Йохансен. 98%. «Выглядаеш радасным, Мартинес», – сказаў Бэк. «Майму сыну учора споўнілася 3 гады», – Мартинес зяў радасцю. «Павінны прыйсці здымкі з дня нараджання, а табе?» «Нічога цікавага», – адказаў Бэк. «Рэцэнзіі на маю навуковую працу, якую я напісаў некалькі гадоў таму». «Гатова», – сказала Йохансен. «Усе асабістыя электронныя лісты распакаваныя на вашы ноутбукі. Таксама ёсць абнаўленне тэлеметрыі для Фогеля і абнаўленне сістэмы для мяня». Яшчэ ёсць галасавое паведамленне для ўсёй каманды. Яна зірнула праз плеча на Льюіс. Льюіс паціснула плячыма. «Адтвары яго». Йохансен адкрыла паведамленне і адкінулася на спінку крэсла. «Гермес, гэта Мітч Гендерсан», пачалося паведамленне. «Гендерсан», здзіўлена сказаў Мартинес. «Паварыць наўпрост да нас без аператара сувязі». Льюіс падняла руку, каб паказаць знак цішыні. «Ёсць некаторыя навіны», працягваў голас Мітча. «Выразіць гэта асцярожна не атрымаецца. Марк Уотні ўсё яшчэ жывы». Йохансен ускрыкнула. «Што?» – запынаючыся, пачаў Бэк. Фогель аслупяніў з адкрытым ротам і выражаннем шоку на твары. Мартинес паглядзеў на Льюіс. Яна схілілася наперад і шчыпала падбародак. «Я ведаю, што гэта нечаканасць», працягваў Мітч. «Таксама ведаю, што ў вас будзе шмат пытанняў. Мы дамо на іх адказы,
але на гэты момант я скажу толькі галоўнае. Ён жывы і здаровы. Мы даведаліся пра гэта 2 месяцы таму і вырашылі не паведамляць вам. Мы нават цэнзуравалі асабістыя паведамленні. Я быў катэгарычна супраць гэтага. Цяпер мы можам вам сказаць, бо нарэшце ўсталявалі сувязь з ім і маем прымальны план выратавання. Карацей кажучы, яго забярэ Арыс-4 з дапамогай змененага МПЧ. Мы накіруем вам поўны апіс падзей, але гэта дакладна не ваша віна. Марк падкрэсліваў гэта ў кожным паведамленні. Гэта проста няўдача. Не спяшайцеся, у вас ёсць час гэта асэнсаваць. Ваш навуковы расклад на заўтра ачышчаны. Адпраўляйце нам усе вашы пытанні, і мы адкажам на іх. Канец паведамлення. Пасля завяршэння паведамлення на мостцы запанавала поўная цішыня. Ён жывы? Сказаў Мартынес і усміхнуўся. Фогель радасна кіўнуў. Ён жывы. Йохансен глядзела на свой экран, не здольная паверыць. Святыя яйкі. Засмеюўся Бек. Святыя яйкі. Капітан, ён жывы. Я пакінула яго ціха, сказала Льюз. Калі каманда ўбачыла засмучаны выраз твару капітана, свідкаванне імкненна спынілася. Але ж, пачаў Бек, мы ўсе пакінулі, вы выконвалі загады, перапыніла яго Льюз. Я пакінула яго у бесплоднай, недасягальнай, забытай Богам пустыні. Бек з надзеяй зірнуў на Мартынеза. Мартынес адкрыў рот, але не змог знайсці патрэбных слоў. Льюз паплалася з моста. Раздзел 13. Супрацоўнікі Дыёпластык спрацавалі ў 2 змены, каб завяршыць стварэнне палатна для Габа. Хадзілі чуткі пра 3-ю змену, калі НАСА зноў павялічыць заказ. Ніхто не спрачаўся. Аплата за звышурочную працу была ўражвальнай, а фінансаванне неабмежаваным. Плецаная вугляродная тканіна павольна рухалася праз прэс, які пакрываў яе з абодвух бакаў палімернымі лістамі. Гатовы матэрыял складалі ў 4 пласты і склівалі разам. Атрыманую такім чынам тоўстую пліту пакрывалі мяккай смалой і адпраўлялі ў гарачае памяшканне. Журнал Soul 114. Цяпер, калі НАСА можа размаўляць са мной, яны страшэнна шмат бязглузда балбочуць. Ім патрэбны пастаянныя абнаўленні стану кожнай сістэмы Габа, і ў іх ёсць цэлая зала людзей, якія спрабуюць да самых дэталяў клапаціцца пра мае расліны. Вельмі прыемна мець цэлы натоўп дурняў на зямлі, якія кажуць мне батаніку, як вырошчваць гародніну. Вялікую частку я іх ігнарую. Не хачу здавацца заразумелым, але я лепшы батанік гэтай планеты. Вялікі плюс электронныя лісты. Як у добрыя часы на Ермасе, я атрымліваю дампы да дзенных. Вядома, яны атрымліваюць лісты ад сяброў і сям'і, але НАСА таксама дасылае выбраныя паведамленні ад грамадскасці. Мне пісалі рок-зоркі, спартсмены, акцёры і актрысы і нават прэзідэнт. Адзін ліст прыйшоў з маёй альма-матэр, універсітэта Чыкага. Яны кажуць, што раз я ўжо вырошчваю расліны дзесьці, значыць, я афіцыйна каланізаваў гэтае месца. Такім чынам, тэхнічна я каланізаваў Марс. Атрымай гэта, Ніл Армстронг. Найлепшы ліст прыйшоў ад маёй мамы. Як вы і чакалі? Слава Богу, ты жывы, трымайся, не памірай, бацька перадае прывітанне і гэтак далей. Я прачытаў яго 50 разаў запар. Эй, не зразумейце мяне няправільна, я зусім не мамчын сынок. Я дарослы мужчына, які часам насіць падгузкі, у скафандры без іх ніяк. І абсалютна па-мужчынску трымаюся за мамін ліст. Я ж не нейкі нюня, які сумуе па доме ў летнім лагеры. Я хаджу да ровера 5 разаў на дзень, каб праверыць пошту. Яны могуць даслаць паведамленне з зямлі на Марс, але не могуць даставіць яго яшчэ 10 метраў да Габа. Але нічога, мне няма на што скардзіцца. Мой шанец выжыць у гэтых умовах цяпер значна вышэйшы. Апошнія навіны кажуць, што яны вырашылі праблему вагі на МПЧ Арыса-14. Калі яны прызямляцца тут, яны скінуць цеплавыя шчыты, усе прылады жыццезабеспячэння і некалькі пустых бакаў. Пасля гэтага яны змогуць узяць СЭМ, каманда Арыса-14 плюс я да самайскія апарэлі. Яны ўжо працуюць над маімі задачамі для паверхневых аперацый. Гэта ж крута, так? Яшчэ адна навіна. Я вывучаю азбуку Морзе. Чаму? Таму што гэта наша запасная сістэма сувязі. НАСА вырашыла, што шматгадовы зонд не самы надзейны варыянт для адзінага сродку камунікацыі. Калі Pathfinder сапсуецца, я буду пісаць камянямі, якія НАСА убачыць праз спадарожнікі. Яны не змогуць адказаць, але на баковая сувязь. Чаму код Морзе? Таму, што значна прасцэй выкладваць з камянёў кропкі і рыскі, чым літары. Гэта лайнавы спосаб сувязі. Спадзяюся, што ён не спатрэбіцца. Усе хімічныя рэакцыі завершыліся, ліст стэрылізавалі і адправілі ў чыстае памяшканне.
Там працаўнік адрэзаў краечак палотна. Разрэзаўшы гэтую палоску на квадраты, ён падвяргаў кожны з іх серыі дбайных тэстаў. Пасля праходжання праверак з палатна выразалі патрэбную форму. Краі накладвалі адзін на аднаго, прошывалі і прамазвалі смолай. Мужчына з планшетам правёў канчатковую інспекцыю, незалежна праверыў памеры, а потым ухваліў дазвол на выкарыстанне гэтага палатна. Журнал «Сол 115». Надаедлівыя батанікі неахвотна прызналі, што я зрабіў цудоўную працу. Яны згодныя, што ежы мне хопіць на 900 дзён. З улікам гэтага НАСА канкрэтызавала дэталі місіі па забеспечэнні. Спачатку яны працавалі над адчайным планам дастаўкі зонда сюды да 400 сола. Але мая бульба дала мне яшчэ 500 солаў жыцця, таму іх з'явілася больш часу на распрацоўку. Злет адбудзецца ў наступным годзе падчас пераходнага акна Гомана. У небеснай механіцы пераходная арбіта Гомана – гэта эліптычная арбіта для пераходу паміж двума кругавымі арбітамі з рознымі радыусамі, якія знаходзяцца ў адной плоскасці. Акно – гэта перыяд часу, калі існуюць найбольш спрыяльныя ўмовы для запуску касмічнага чаўна, і шлях сюды зойме амаль 9 месяцаў. Зонд прыбудзе прыкладна на 856 сол. У ім будзе дастаткова ежы, дадатковы аксігенатар, аднаўляльнік вады і сістэма сувязі. Дакладней, 3 сістэмы сувязі. Думаю, яны не хочуць рызыкаваць з маёй звычкай аказвацца побач, калі радыё ламаецца. Сёння атрымаў першы электронны ліст з Гермеса. НАСА да гэтага абмяжоўвала прамы кантакт паміж намі. Напэўна, яны баяліся, што я скажу нешта накшталт: «Вы ідыёты, пакінулі мяне на Марсе». Я разумею, што каманда была здзіўленая, пачуўшы прывід іх мінулай місіі на Марс, але ж досыць. Часам я хачу, каб НАСА менш было падобным да мамачкі. Як бы там ні было, яны нарэшце дазволілі адзін ліст ад Мартынеза. «Каханы Уотні, шкада, што мы пакінулі цябе, але ты нам не падабаешся. Ты ўвесь такі разумнік. А на Гермесе без цябе значна прасторней. Нам даводзіцца па чарзе выконваць твае заданні, але гэта проста батаніка, не зусім навука. Таму нічога складанага. Як табе Марс?» Мартынес. Мой адказ. «Каханы Мартынес, на Марсе ўсё ў парадку. Калі мне становіцца самотна, я ўспамінаю тую гарачую ноч з тваёй матуляй. Як справа на Гермесе? Абмежавана і клаўстрафобна. Учора я выйшаў вонкі і аглядаў велізарныя краявіды. Скажу табе, Мартынес, яны бясконцыя. У Уотні працоўныя акуратна склалі ліст і змесцілі яго ў емістасць з аргонам для транспарціроўкі. Мужчына з планшетам раздрукаваў этыкетку і наляпіў яе на пакунак. Праект Арес-3, палатно Габа, ліст Ал-102. Пакунак пагрузілі ў чартэрны самалёт, які паляцеў на базу ваенна-паветраных сіл Эдвардс у Каліфорніі. Палёт здзяйснялі на ненармальна вялікай вышыні з вялізнай выдаткай паліва, толькі каб упэўніцца, што палёт будзе раўнамерным. Пасля прыбыцця пакунак спецыяльным канвоем адвезлі ў Пасадену. Прыбыўшы туды, яго даставілі ў белую пакой ЛРР для зборкі зонда. Цягам наступных 5 тыдняў інжынеры ў белых касцюмах збіралі запасы 309. У іх быў пакунак ЗАЛ-102 і пакункі з іншымі 12 палотнамі Габа. Журнал «Сол 116». Ужо хутка прыйдзе час збіраць другі ўраджай. Цудоўна. Хочацца мець саламяны капелюш і подцяжкі. Маё паўторнае высейванне бульбы прайшло паспяхова. Ужо відаць, што расліны на Марсе плодзяць вельмі шчодра, дзякуючы абсталяванню вакол мяне, кошт якога складае $мільярды. Цяпер у мяне ёсць 400 здаровых бульбяных кустоў, на кожным з якіх расце шмат пажыўных клубняў для прыёмных вячэр. Я збяру іх ужо праз 10 дзён, і гэтым разам я не буду саджаць іх зноў як насенне. Гэта мае харчовыя запасы. Поўнасцю натуральная, арганічная, вырашчаная на Марсе бульба. Не кожны дзень такое пачуеш, праўда? Магчыма, вам цікава, як я буду яе захоўваць. Нельга проста скласці яе ў кучу. Большасць сапсуецца да таго часу, калі я захачу яе з'есці. Замест гэтага я зраблю тое, што немагчыма на зямлі. Выкіну яе вонкі. Большая частка вады выпарыцца ў амаль поўным вакууме, а тое, што застанецца, замерзне да цвёрдага стану. Усе бактэрыі, якія збіраюцца сапсаваць маю бульбу, памруць страшнай смерцю. Сярод іншых навін я атрымаў ліст ад Венката Капура. Марку, вось некалькі адказаў на пытанні, якія ты задаваў раней. Не, мы не скажам нашай камандзе батанікаў «ідзіце ў дупу». Я разумею, што ты спраўляўся самастойна доўгі час, але цяпер мы звязаныя, таму лепш слухай тое, што мы можам табе сказаць.
Капс скончили сезон на апошнім месцы ў цэнтральным дывізіёне. Магчымасці перадачы дадзеных недастатковыя для музычных файлаў, нават калі іх сціснуць. Таму твая просьба, што заўгодна, Божа, што заўгодна, толькі не дыскатэка, адхілена. Атрымлівае сало ад бугі ліхаманкі. І яшчэ крыху непрыемная заўвага нас збірае камісію. Яны хочуць высветліць, ці былі якія-небудзь памылкі, якіх можна было пазбегнуць, і якія прывялі да таго, што цябе пакінулі. Проста перасцярога. У іх пазней могуць узнікнуць пытанні да цябе. Трымай нас у курсе сваёй дзейнасці. Капур. Мой адказ. Венкат, скажы камісіі па расследаванні, што ім давядзецца ладзіць сваё палявы на наведзьмаў без мяне. І калі яны напазбежна вінавацяць капітана Льюіс, не здзіўляйся, калі я публічна абвергну гэта. А яшчэ скажы ім, што маці кожнага з іх прастытутка. Отні ПС і іхнія сёстры таксама. Зонды з запасамі для Арыса-3 былі запушчаны на працягу 4 дзён адзін за адным падчас пераходнага акнагомана. Запасы 309 былі запушчаны трэцімі. 251 дзень падарожжа да Марса прайшлі без прыгод, спатрабіліся толькі 2 невялікія карэкцыі курсу. Пасля некалькіх манеўраў з тармажаннем у атмасферы для запаволення ён зрабіў канчатковае паніжэнне на шляху да раўніны Ацэдаліі. Спачатку ён перажыў уваход у атмасферу пад абаронай цеплавога шчыта. Затым выпусціў парашут і скінуў ужо непатрэбны цеплавы шчыт. Калі яго бартавы радар выявіў, што да паверхні засталася 30 метраў, ён адрэзаў парашут і надзьмуў шары вакол корпуса. Ён няздрабна гахнуўся на паверхню і каціўся, пераварочваючыся, пакуль не спыніўся. Вылез. Калі шары здуліся, бартавамп'ютар далажыў на зямлю пра паспяховае прымарсенне. Затым ён чакаў 23 месяцы. Журнал «Сол» 117. З аднаўляльнікам вады нешта не так. 6 чалавек патрабуюць 18 літраў вады на дзень, таму ён павінен вырабляць 20, але апошнім часам ён не выконвае норму, рабіць толькі 10. Ці прадукую я 10 літраў вады на дзень? Не, я не чэмпіён усіх часоў па пісанню. Гэта ўсё расліны. Вільготнасць унутры габа значна вышэйшая за тую, на якую ён быў разлічаны, таму аднаўляльнік вады пастаянна фільтруе ваду з паветра. Мене гэта не турбуе. Вада – гэта вада. Яна патрэбная раслінам, патрэбная мне. Я магу пісаць прама на расліны, якія атрымаюць сваю частку вільгаці, а астатняе выпарыцца і скандэнсуецца на сцэнах. Упэўнены, я магу нешта прыдумаць, каб збіраць кандэнсат. Рэч у тым, што вадзе няма куды падзецца. Гэта замкнёная прастора. Добра. Тэхнічна я хлушу. Расліны спажываюць ваду. Яны вылучаюць з яе частку вадароду, выпускаючы пры гэтым кісларод і выкарыстоўваюць яго для пабудовы складаных вугляводаў, якія ўласна і складаюць самі расліны. Але гэтыя страты мізэрныя. А я зрабіў 600 літраў з паліва МПЧ, памятаецца інцыдэнт з выбуховым хабам. Я магу прымаць ванны, і ў мяне ўсё роўна застанецца лішак. Але хай там як, НАСА проста вар'яцэе ад перажыванняў. Яны лічаць аднаўляльнік вады крытычна важным для выжывання элементам. Запаснога няма, і яны думаюць, што я імгненна памру без яго. Для іх адмову абсталявання – гэта кашмар. Для мяне гэта як аўторак. Таму замест падрыхтоўкі да збору ураджаю я павінен рабіць дадатковыя выхады да ровера і назад, каб адказваць на іх пытанні. Кожнае новае паведамленне прапануем мне паспрабаваць новае рашэнне і далажыць пра вынік. Пакуль што мы высветлілі, што гэта не электроэлектроніка, не сістэма астуджэння, не вымяральнае абсталяванне і не тэмпература. Упэўнены, аказваецца, што гэта нейкая маленькая дзірачка, пасля чаго НАСА правядзе 4-гадзінныя нарады, перш чым сказаць мне заклеіць яе клейкай стужкай. Льюіс і Бек адкрылі запасы 309, працуючы настолькі эфектыўна, наколькі дазвалялі нязграбныя скафандры для ПЧД, яны дасталі розныя часткі палатна для габа і разлажылі іх на зямлі. Усе 3 зонды былі прызначаныя для габа. У адпаведнасці з працэдурай, якую яны адпрацавалі сотні разоў, яны эфектыўна сабралі часткі разам. Спецыяльныя ўшчыльняльныя стужкі па краях частак забеспечвалі герметычнае злучэнне. Пасля ўсталявання ўнутранага каркаса габа яны сабралі 3 паветраныя шлюзы. Лістал-102 меў адтуліну, якая бездакорна падыходзіла да паветранага шлюза першага. Бек туга нацягнуў ліст паміж ушчыльняльнымі стужкамі звонку паветранага шлюза першага. Калі ўсе паветраныя шлюзы былі ўсталяваныя, Льюіс напаўніла габ паветрам, і Л-102 ўпершыню падверглі ціску.
Яны выждалі гадзіну, страта ціску не была выяўленая, зборка была ідэальнай. Сол 118. Мая размова з НАСА пра аднаўляльнік вады была сумнай і перапоўненай тэхнічнымі дэталямі. Таму я яе для вас перафармулюю. Відавочна, што гэта засмечванне. Як вам, калі я разберу яго і праверу ўнутраныя трубкі? Пасля 5 гадзін? Не. Ты яго пашкодзіш і памрэш. Таму я яго разабраў. Так, я ведаю. У нас ёсць шмат вельмі разумных людзей, і мне сапраўды варта рабіць тое, што яны кажуць. І я сябе паводжу няўдзячна, улічваючы, што яны трацяць увесь час на распрацоўку плана выратавання майго жыцця. Я стаміся слухаць, як не трэба выціраць сваю задніцу. Адна з якасцей, якую яны шукалі пры адборы астранаўтаў для Арыса, была самастойнасць. Гэта 13-месячная місія, большая частка якой праходзіць на светлавыя хвіліны ад зямлі. Яны шукалі людзей, якія маглі б дзейнічаць на ўласны розум, але ў той жа час падпарадкавацца капітану. Калі б капітан Льюіс была тут, я б выконваў усе яе захады без праблем. Але камісія безаблічных бюракратаў дзесьці на зямлі? Прабачце, але для мяне гэта надта. Я быў вельмі асцярожным. Пазначыў кожную частку, калі разбіраў яго і расклаў усё на стале. У мяне ёсць схема на камп'ютары, таму нечаканасцяў не было. І, як я падазраваў, адна трубка была засмечаная. Аднаўляльнік вады прызначаны для ачысткі мачы і паглынання вільгаці з паветра. Вы выдыхаеце амаль столькі ж вады, колькі выпісваеце. Я змешваў ваду з глебай, каб мінералізаваць яе. Гэтыя мінералы і адклаліся ў трубках аднаўляльніка. Я пачысціў трубкі і сабраў іх зноў. Гэта цалкам вырашыла праблему. Аднойчы давядзецца зноў гэта зрабіць, але не раней, чым праз 100 солаў. Невялікая бяда. Я расказаў НАСА, што зрабіў. Наша, калі перафармуляваць, размова была такой. Я разабраў яго, знайшоў праблему і ўсё выправіў. Нахабнік. Ал-102 здрыгануўся ад жорсткай буры. Падвяргаючыся сілам і ціску значна большым, чым тыя, на якія ён быў разлічаны, ён жахліва зморшчыўся вакол ушчыльняльнай мяжы паветранага шлюза. Іншыя часткі палатна хваляваліся ўздоўж сваіх краёў разам, дзейнічаючы як адзінае цэлае, але АЛ-102 не меў такой магчымасці. Паветраны шлюз ледзь рухаўся, з-за чаго ўвесь напор шквалаў прыходзіўся на АЛ-102. Слаі пластыка, пастаянна згінаючыся, награвалі смалу трэннем. Новая, больш свабодная структура дазволіла вугляродным валокнам расслаіцца. АЛ-102 расцягнуўся, не вельмі, усяго на 4 мм. Але вугляродныя валокны, якія звычайна знаходзіліся на адлегласці 500 мікронаў адно ад аднаго, цяпер мелі разрыў у 8 разаў больш. Калі бура сціхла, астранаўт, які застаўся адзін, правёў поўную праверку габа, і ён нічога кепскага не заўважыў. Слабое месца палатна было схаванае пад ушчыльняльнай мяжой. Створаны для місіі на 31 сол, АЛ-102 працягваў служыць значна даўжэй. Сол за солам, пакуль самотны астранаўт амаль штодня выхадзіў і заходзіў у габ. Паветраны шлюз першы знаходзіўся бліжэй за ўсё да станцыі падзарадкі ровараў, таму астранаўт аддаваў яму перавагу перад двума іншымі. Калі ціск павялічваўся, шлюз трохі расцягваўся, калі ціск падаў, знімаўся. Кожны раз, калі астранаўт карыстаўся шлюзам, напружанне ў АЛ-102 спавядала, а потым зноў з'яўлялася. Расцягванне, напружанне, аслабленне, напружанне, журнал 119. Мінулай ноччу я прачнуўся ад ваганняў габа. Пясчаная бура сярэдняга ўзроўню скончылася гэтак жа раптоўна, як і пачалася. Гэта быў усяго 3-й узровень са хуткасцю ветру 50 км за гадзіну. Няма пра што турбавацца, але ўсё роўна трохі трывожна чуць завыванне ветру пасля таго, як прыгадваў да поўнай цішыні. Мне стала непакоіць Pathfinder. Калі пясчаная бура пашкадзіла яго, я страчу сваю сувязь з НАСА. Па логіцы турбавацца не было пра што. Ён прабыў на паверхні 10 годзі. Маленькая бура яму ніяк не нашкодзіць. Калі я выйду вонкі, я пераканаюся, што Pathfinder працуе добра, а потым вазьмуся за карпатлівую сумную працу дня. Так з кожнай пясчанай бурай прыходзіць непазбежнае ачышчэнне сонечных панеляў. Ганаровая традыцыя для сапраўдных марсіянаў, такіх як я. Гэта нагадвае мне маё дзяцінства ў Чыкага, дзе я павінен быў прыбіраць снег. Маю дзякаваць свайму бацьку, ён ніколі не сцвярджаў, што гэта загартавала мой характар або навучыла цаніць цяжкую працу. «Снегоачышчальная машына дарагая», – казаў ён, – «а ты бясплатны». Аднойчы я паскардзіўся маме. «Не будь слабаком», – адказала яна.
Яшчэ адна навіна, засталася 7 дзён да збору ўраджаю, а я ўсё яшчэ не падрыхтаваўся. Спачатку мне трэба зробіць матыку. Таксама трэба змайстраваць знешняе сховішча для бульбы. Нельга проста насыпаць яе кучу вонкі. Першы моцны шторм створыць вялікую марсіянскую міграцыю бульбы. Хай там як, усё гэта павінна пачакаць. У мяне цэлы дзень спраў. Пасля ачысткі сонечных панеляў я павінен праверыць увесь сонечны масіў, каб пераканацца, што шторм не пашкодзіў яго. Пасля гэтага трэба зрабіць тое ж самае з роварам. Лепш хутчэй пачынаць. Паветраны шлюз адзін павольна знізіў ціск да 1,9 атмасферы. Увотні, апрануты ў скафандры для ПЧД, чакаў завяршэння дэкампрэсіі. Ён рабіў гэта літаральна сотні разаў. Усе сумненні, якія ён мог мець у першы сол, даўно зніклі. Цяпер гэта была проста сумная руціна перад выхадам на паверхню. Пакуль ціск працягваў зніжацца, атмасфера габа ціснула на паветраны шлюз, і Ал-102 расцягнуўся ў апошні раз. На 119 сол габ атрымаў расколіну. Пачатковы разрыў быў менш за 1 мм. Перпендыкулярныя вугляродныя валокны павінны былі прадухіліць павелічэнне разрыву. Але бясконцыя нагрузкі расцягнулі вертыкальныя валокны і аслабілі гарызантальныя да такой ступені, што яны больш не выконвалі свае функцыі. Уся сіла атмасферы хаба кінулася ў расколіну. За долі секунды разрыў вырас да метраў даўжыню, ахапіўшы ўвесь контур ушчыльняльнай мяжы. Ён распаўсюдзіўся па ўсім перыметры. Пакуль не дасягнуў сваёй пачатковай кропкі, паветраны шлюз больш не датыкаўся да хаба. Калі хаб выбухнуў, неўтаймаваны ціск жорстка выкінуў паветраны шлюз, як гарматнае ядро. Унутры здзіўленага ўвотні моцна прыціснула да задніх дзвярэй паветранага шлюза. Паветраны шлюз праляцца ў 40 метраў, пакуль не ўпаў на зямлю. Увотні, яшчэ не апрытомніўшы пасля папярэдняга ўдару, ударыўся тварам аб пярэднія дзверы. Візар прыняў на сябе ўдар, ахоўнае шкло разбілася на сотні маленькіх кубікаў. Галава стукнулася аб унутраную паверхню шлема, ад чаго ён страціў прытомнасць. Шлюз працягнуў каціцца па паверхні яшчэ 15 метраў. Тоўстая падшэўка ў скафандры ўвотні абараніла яго ад пералому кастак. Ён спрабаваў зразумець, што адбываецца, але быў амаль неўсвядомлены. Нарэшце спыніўшыся, шлюз застаўся ляжаць на баку ў хмары пылу. Уотні, ляжаючы на спіне, бездапаможна глядзеў угару праз адтуліну ў разбітым блізары шлема. З раны на ілбе цуркам цякла кроў. Збіраючы думкі, ён авалодаў сабой. Павярнуўшы галаву на бок, зірнуў праз акно задніх дзвярэй. Удалечыні хаб узрываўся з моршчынамі, як здуты, а перад ім раскідвалася поле, засеянае абломкамі. Тады да яго вушай дайшло шыпанне. Уважліва прыслухаўшыся, ён зразумеў, што гэта захадзіла не з яго скафандра. У паветраным шлюзе паймерам з тэлефонную будку, недзе была маленькая дзірачка, якая выпускала паветра. Ён засяроджана прыслухаўся да шыпення. Затым абмацаў разбіты візар. Потым зноў зірнуў праз акно. «Вы, мабыць, жартуеце са мной», — сказаў ён. «Раздзел 14, аўдыжурнал СО-119-1, запіс. Ведаеце што, к чорту ўсё. К чорту гэты шлюз, к чорту габ, к чорту гэтую планету. Сапраўды, хопіць ужо. Мне дастаткова. Паветра мне хопіць на некалькі хвілін, і хай мне 100 д'яблаў у глотку, калі я марную іх на гульню з Марсам па яго правілах». Ён не так надакучыў, што вось-вось званітаю. Засталася толькі сядзець тут. Паветра хутка выйдзе, і я памру. Мне дастаткова. Больш ніякіх надзей, ніякага самаабману і ніякай вынаходлівасці. Наіўся пад самае горла. Аўдыожурнал СОЛ-119, запіс. Хай будзе. Я трохі спусціў злосць, і цяпер мушу прыдумаць, як выратавацца. Зноў? Дык вось. Добра. Я ў паветраным шлюзе. Бачу габ праз акно, ён за добрыя 50 метраў адсюль. Звычайна паветраны шлюз прыстасаваны да габу. Вось у гэтым і праблема. Паветраны шлюз ляжыць на баку, і я чую більнае шыпанне. Значыць, гэта страта паветра, або тут нідзе змяе. У любым выпадку мяне праблемы. А яшчэ на працягу, што б гэта халера не была, мяне перакідвала як пінбольны шарык, і я разламаў свой аглядны шчыт. Паветра катэгарычна не хоча супрацоўнічаць, калі справа датычыць вялізных дзірак у вашым касцюме для ПЧД. Падаецца, габ цалкам апусціўся і паваліўся. Таму нават калі б у мяне і быў рабочы касцюм для ПЧД, каб выйсці з паветранага шлюзу, мне не было б куды ісці. Справа лайно. Я падумаў хвілінку і вырашыў, што павінен выбрацца з касцюма. Ён неўклюдны, а паветраны шлюз занадта цесны. Да таго ж не падаецца, што ён мне як-небудзь дапамагае.
Аудіожурнал Сол 199.3. Запис. Справи не такі ўжо кепскія, як здавалася. Так, я ўсё яшчэ ў лайне, але не так глыбока. Не ўпэўнены, што здарылася з Габам, але ровер павінен быць цэлы. Ён не ідэальны, але гэта не дзіравая тэлефонная будка. На мне пачыде скафандр Бека. Свой я не насіў 6-го сола, калі мене нашпіліла. Скафандр Бека быў мне амаль па памеры і без дзірак. Чаму гэта важна цяпер? Таму што ў адрозненне ад майго ўласнага скафандра, у гэтым ёсць невыкарыстаны рамонтны набор. Не радуйцеся, скафандру гэта не дапаможа. Рамонтны набор – гэта канусападобны клапан з налепкай смалы на шырокім канцы. Ён замалы для выкарыстання на адтулінах больш за 8 сантыметраў. Ды і сапраўды, калі ў вас дзіра на 9 сантыметраў, вы памраце значна раней, чым паспееце дастаць набор. Нягледзячы на гэта, набор будзе карысным і, магчыма, я змагу выкарыстоўваць яго, каб спыніць уцечку паветра з шлюзу, а гэта цяпер моя галоўная задача. Уцечка невялікая. Без аглядальнага шчыта ПЧД-скафандр добра спраўляецца з дзірай паветранага шлюзу. Ён падае паветра для падтрымання ціску. Але калі-небудзь паветра ў ім скончыцца, я мушу знайсці уцечку. Думаю, я недзе каля маіх ног, мяркуючы па гуку. Цяпер, калі я ўжо не ў скафандры, магу павярнуцца і паглядзець. Нічога не бачу. Чую яе, але гэта недзе там унізе, і я не ведаю дакладна дзе. Я прыдумаў толькі адзін спосаб яе знайсці – распаліць агонь. Так, я ведаю. Шмат маіх ідэй звязаныя з падпальваннем чагосьці. І так, наўмысна ўладковаць вогнішча ў маленькай закрытай прасторы – гэта звычайна жахлівая ідэя. Але мне патрэбен дым. Усяго маленькі струмень дыму. Як заўсёды я працую з рэчамі, якія спецыяльна створаны негаручымі, але ніякія засцерогі НАСА не спыняць упартага палія з балонам чыстага кіслароду. Увесь ПЧД-скі скафандр зроблены з негаручых матэрыялаў. Тое ж самае і з паветраным шлюзам. Мая выпратка таксама не гарыць, нават ніткі. Спачатку я планаваў праверыць сонечны масіў і адрамантаваць яго, калі спатрэбіцца, пасля начнога штарму. Таму у мене з сабой скрыня з інструментамі. Але пераглядзеўшы, я бачу, што там толькі метал і негаручы пласт. Я толькі што зразумеў, што ў мяне ёсць нешта гаручае, мае валасы. Па-іншым быць павінна. У рамонтным наборы ёсць востры нож. Я звалю трохі валасоў з рукі маленькую капіцу. Наступны крок – кісларод. Калі я ператвараў гідразін у ваду, у мяне былі трубкі, смыццевыя пакеты і іншыя раскошы. Цяпер нічога такога, як струмень чыстага кіслароду не будзе. Усё, што я магу зрабіць, гэта павялічыць частку кіслароду ў паветраным шлюзе. Думаю, павялічэнне да 40% павінна быць дастатковым. Цяпер усё, што мне трэба, гэта іскра. У ПЧД-скафандры ёсць электроніка, але яна працуе на вельмі нізкім напружанні. Не думаю, што змагу атрымаць яе электрадугу. Акрамя таго, я не хачу псоўваць электроніку скафандра. Мне патрэбна, каб ён працаваў, каб я змог дабрацца да паветранага шлюзу ровера. Сам паветраны шлюз таксама мае электроніку, але яна працуе на электрычнасці хабу. Думаю, НАСА ніколі не разглядала магчымасць яго працы пасля палёту на 50 метраў. Лянівцы. Хоць пластик і не гарыць, але кожны, хто гуляў з паветраным шарам, ведае, як добра ён напашвае статычны зарад. Як толькі я назапашу зарад, змагу атрымаць іскру, дакрануўшыся да металічнага інструмента. Цікавы факт. Менавіта так загінула каманда Аполлона-1. Пажадайце мне паспеху. Аудыёжурнал Сол 199. Запіс. Я ў скрыні поўнай смуроду ад спаленага валасаў. Не самы лепшы пах. На мае першай спробы агонь узяўся, але дым рассейваўся хаатычна ва ўсе бакі. Яго разносіла маё ўласнае дыханне. Таму я затрымаў дыханне і паспрабаваў зноў. Падчас другой спробы ўсё сапсаваў мой ПЧД-скафандр. Са шчытка струменіў слабы поток паветра, бо скафандр увесь час дадаваў паветра для падтрымання ціску. Таму я выключыў скафандр, затрымаў дыханне і паспрабаваў яшчэ раз. Прыйшлося спяшацца, ціск працягваў падаць. На трэцяй спробы ўсё сапсаваў рэзкі рух рукі, якім разводзіў агонь. Простае варушэнне стварае дастаткова турбуленцыі, каб разагнаць дым. На чацвёртай спробы я выключыў скафандр, затрымаў дыханне і вельмі павольна запаліў агонь. Затым я сачыў, як маленькі струмень дыму праслізнуў да падлогі паветранага шлюзу і знік праз шчыліну таўшчынёй з валасок. Вось ты дзе, маленькая уцечка. Я зрабіў глыбокі ўдых і ўключыў ПЧД-скафандр. Падчас майго маленькага эксперыменту ціск упаў да 0,9 атмосферы.
Але кіслароду хапіла, каб дыхалі я і агонь. Скафандр хутка вярнуўся ў норму. Гледзячы на шчыліну, я бачу, што яна зусім маленькая. Заклеіць яе з дапамогай рамонтнага набору са скафандра не складзе цяжкасці, але цяпер, калі я думаю пра гэта, разумею, што гэта дрэнная ідэя. Мне трэба ніяк адрамантаваць аглядальны шчыт. Я пакуль не ведаю як, але рамонтны набор і яго ўстойлівая да ціску смала відавочна вельмі важныя. І я не магу выкарыстоўваць іх часткамі. Як толькі я парушу пакаванне рамонтнага набору, два кампаненты смалы змяшацца, і ў мяне будзе 60 секунд, пакуль яна зацвярдзее. Я не магу проста ўзяць трохі, каб залатаць шчыліну. Каб быў час, я, магчыма, прыдумаў бы рашэнне для аглядальнага шчыта. Затым я б аддаў некалькі секунд з гэтага плана, каб размазаць смалу па шчыліне паветранага шлюзу. Але ў мяне няма часу. Узровень N2 у баку упаў да 40%. Я павінен тэрмінова залатаць гэтую шчыліну і зрабіць гэта без рамонтнага набору. Першая ідэя – маленькі галандскі хлопчык. Я аблізваю далонь і кладу яе на шчыліну. Добра, я не магу стварыць дастатковую шчыльнасць, таму паветра ўсё яшчэ выхадзіць. Становіцца холадна, становіцца даволі нязручна. Добра, к чорту гэта. Да другой ідэі – ліпкая стужка. У маёй скрыні для інструментаў ёсць ліпкая стужка. Наклейваю яе і гляджу, ці запаволіць яна ўцечку. Цікава, як доўга яна вытрымае, пакуль ціск не прарве яе. Проста зараз наклеваюсь так, пакуль што трымае. Ну, мы глянем на скафандр. Параметры паказваюць, што ціск стабільны. Падаецца, ліпкая стужка служыць добрай латкай. Пачакайма і паглядзім, ці вытрымае яна далей. Аўдыёжурнал Сол 119. Запіс. Мінула 15 хвілін, а ліпкая стужка ўсё трымаецца. Падаецца, гэтая праблема вырашана. Нават крыху расчаравання. Я ўжо пачаў прыдумляць план з закрыццём шчыліны лёдам. У мяне ёсць 2 літры вады ў паілцы скафандра для ПЧД. Я мог бы выключыць падагравальнік у скафандры і дазволіць паветранаму шлюзу астыць да замярзання. Потым я... ды няхай, можна было б скарыстацца лёдам. Кажу проста, каб вы ведалі. Добра. Наступная праблема. Як адрамантаваць мой скафандр для ПЧД? Ліпкая стужка змагла заклеіць шчыліну таўшчынёй з валасок, але яна не вытрымае 1 атмасферу ціску на плошчы майго разбітага аглядальнага шчыта. Рамонтны набор замалы, але ўсё яшчэ карысны. Я магу размазаць смалу па краях аглядальнага шчыта, а затым прыклеіць нешта зверху, каб закрыць адтуліну. Але ёсць праблема. Чым не накрыць адтуліну? Патрэбна нешта, што вытрымае вялікі ціск. Азіраючыся вакол, я бачу толькі адну рэч, якая вытрымае 1 атмасферу. Гэта сам скафандр для ПЧД. Шмат матэрыялу можна нават адрэзаць. Памятаецца, як я рэзаў палатно для габу на стужкі. У мяне з сабою ў скрыні для інструментаў ёсць тыя ж самыя нажніцы. Калі адрэзаць кавалак майго ПЧД скафандра, то ў ім застанецца новая дзірка. Але я магу выбраць форму і размяшчэнне гэтай дзіркі. Так, думаю, я прыдумаў, я адрэжу сабе руку, не сваю руку. Руку скафандра для ПЧД адрэжу акурат пад левым локцем, затым можна разрэзаць яе ўздоўж, атрымаўшы такім чынам прамавугольнік. Ён будзе дастаткова вялікім для заклейвання аглядальнага шчыта, а смала будзе яго трымаць. Матэрыял, прызначаны вытрымліваць атмасферны ціск, ёсць. Смала, прызначаная забяспечваць шчыльнасць пад вказаным ціскам, ёсць. А што наконт дзіркі, якая застанецца на канцы рукі каратуна? У адрозненне ад майго аглядальнага шчыта матэрыял скафандра гнуткі. Я сцісну яго разам і заклею смалой. Давядзецца прыціскаць левую руку да свайго боку, калі буду ў скафандры, але месца хопіць. Я размазваю смалу вельмі тонка, але яна літаральна з'яўляецца наймацнейшым клеем вядомым чалавеку. І ёй не трэба забяспечваць ідэальнае злучэнне. Патрэбна толькі, каб усё пратрымалася, пакуль я не дабяруся да бяспечнага месца. А дзе будзе тое бяспечнае месца? Пакуль не ўяўляю. Але хай па адной праблеме зараз. Зараз я рамантую скафандр для ПЧД. Аўдыёжурнал Сол 119. Запіс. Адрэзаць рукаў ад скафандра было лёгка, гэтак жа лёгка было разрэзаць яго ўздоўж, каб атрымаць прамавугольнік. Гэтыя нажніцы трывалыя, як сам чорт. Ачысціць аглядальны шчыт ад шкла аказалася цяжэй, чым я думаў. Наўрад ці я напрарве матэрыял ПЧД скафандра, але я не хачу рызыкаваць. Да таго ж, не хачу, каб шкло пашкодзіла мой твар, калі я буду ў скафандры. Пасля гэтага пачалася складаная частка. Калі я адкрыў рамонтны набор, у мяне было 60 секунд, каб смала застыла. Я вычарпаў яе з набора пальцамі і хутка намазаваў па краях аглядальнага шчыта.
Потым выкарыстаў рэшту смалы, каб заклеіць дзірку ў рукаве. Я прыціснуў прамавугольнік матэрыялу са скафандра да шлема, трымаў яго абедзьмя рукамі, а каленам ціснуў на шво на рукаве. Я трымаў усё, пакуль не адлічыў да 120, каб быць упэўненым. Падаецца, ўсё атрымалася. Латка выглядала надзейнай, а смала застыла. Але пры гэтым я прыклеіў сваю руку да шлема. Перастаньце смяяцца. Азіраючыся назад, разумею, што выкарыстоўваць пальцы для намазвання смалы не найлепшая ідэя. На шчасце, левая рука ўсё яшчэ была свабоднай. Пасля некаторага перыяду стогнаў і праклёнаў я ўсё ж такі дацягнуўся да скрыні з інструментамі. Знайшоўшы адвёртку, змог выкарыстаць яе як долата, каб аддзяліць руку ад шлема, адчуваючы сябе на ўсім працягу працэсу цалкам дурным. Гэта была далікатная справа. Я не хацеў зняць скуру з пальцаў. Таму я прасунуў адвёртку паміж шлемам і смалой. Удалося вызваліць руку без крыві, так што лічым гэта перамогай. Але цяпер загуслая смала яшчэ доўга будзе трымацца на маіх пальцах, як у дзіцяці, якое захапілася суперклеем. Выкарыстоўваючы наручны камп'ютар, я стварыў у скафандры ціск 1/2 атмасферы. Латка на аглядальным шчыце выгнулася наперад, але засталася на месцы. Рукаў надзьмуўся, пагражаючы парваць новае шво, але застався цэлым. Затым я паглядзеў на паказанні, каб вызначыць стан герметычнасці. Адказ не вельмі. Скафандр разлічаны на 8 гадзін выкарыстання. Гэта патрабуе 250 мл вадкага кіслароду. З меркавання ў бяспекі скафандр мае 1 літр кіслароду, але гэта толькі палова гісторыі. Рэштка паветра складаецца з азоту. Ён выкарыстоўваецца для стварэння ціску. Калі скафандр працякае, менавіта азот папаўняе страты. У скафандры ёсць 2 літры вадкага N2. Скафандр проста вытрасаў паветра. За 60 секунд страты былі такія, што ціск у паветраным шлюзе падняўся да 1,2 атмасферы. Прадстаўляем, што аб'ём паветранага шлюзу 2 кубаметры. Надзьмуты скафандр для ПЧД займае з гэтага палаву. Каб дадаць 0,2 атмасферы да 1 кубаметра, патрэбна 5 хвілін. Гэта 285 грам паветра. Можаце не сумнявацца. Паветра ў баках мае шчыльнасць каля 1 грама на кубічны сантыметр. Гэта значыць, я толькі што страціў 285 мл. 3 бакі разам мелі 3000 мл пачатку. Шмат з гэтага пайшло на падтрымку ціску, пакуль паветраны шлюз працякаў. А яшчэ маё дыханне ператварыла частку кіслароду ў вуглекіслы газ, які паглынуўся фільтрамі СО2 скафандры. Паводле паказанняў у мяне засталася 410 мл кіслароду і 738 мл азоту. Разам гэта дае амаль 1150 мл для выкарыстання. Калі падзяліць гэта на 285 мл у хвіліну. Калі я выйду з паветранага шлюзу, гэты скафандр для ПЧД пратрымаецца 4 хвіліны. Чорт, аўдыёжурнал, Сол 119. Добра, я яшчэ крыху падумаў, які сэнс ісці да ровера. Я проста траплю ў пастку. Дадатковая прастора – гэта добра, але я ўсё роўна памру. Няма аднаўляльніка вады, няма аксігенатара, няма ежы. Выбірайце што заўгодна. Кожная з гэтых праблем смяротная. Я павінен адрамантаваць хаб. Я ведаю, што рабіць. Мы трэніраваліся для гэтага. Але гэта зойме шмат часу. Мне давядзецца капацца ў нядаўна ўпалым палатне, каб знайсці запасныя матэрыялы для рамонту. Потым трэба будзе знайсці ўцечку і заклеіць яе. Але на гэта спатребяцца гадзіны, а мой ПЧД скафандр – лайно. Мне патрэбны іншы скафандр. Скафандр Мартінеза был у ровары. Я цягнуў яго з сабой увесь шлях да Патфайндера і назад, на выпадак неабходнасці запаснога. Але потым я вярнуўся і паклаў яго назад у габ. Чорт вазьмі. Добра, значыць, трэба здабыць іншы скафандр, перш чым я палезу ў ровер. Які? Скафандр Джохансен мне замалы, наша Джохансен маленькая дзячынка. Скафандр Льюіса поўны вады, цяпер ён, мабыць, поўны лёду, які хутка сублімуе. Латаны і клеены скафандр, які цяпер на мне, гэта скафандр Бека, а мой уласны скафандр мае дзірку, таму застаюцца скафандры Мартінеза і Бека. Я пакінуў скафандр Мартінеза каля ложка, на выпадак, калі ён спатрэбіцца хутка. Вядома, пасля раптоўнай дэкампрэсіі ён можа быць дзе заўгодна, але ёсць адкуль пачаць пошук. Наступная праблема. Я прыкладна за 50 метраў ад габу. Бегчы пры 0,4 G у неўклюдным ПЧД скафандры – гэта нелёгка. У лепшым выпадку я разганюся да 2 метраў у секунду.
Гэта каштоўныя 25 секунд, амаль 8 частка маіх 4 хвілін. Я павінен паменшыць гэтую долю. Але як? Аўдыёжурнал. Сол 119. Запіс. Я буду каціць гэты чортаў паветраны шлюз. Ён нагадвае тэлефонную будку, якая ляжыць на баку. Я ўжо крыху папрыбаваў. Я зразумеў, што калі я хачу перакруціць яго, мне трэба як мага мацней наляцець на сцяну. І я павінен быць у паветры ў гэты момант. Я не магу абапірацца на якую-небудзь частку шлюзу. Сілы будуць узаемна кампенсавацца, і ён увогуле не зрушыцца. Спачатку я спрабаваў адштурхнуцца ад адной сцяны і ударыцца аб другую. Паветраны шлюз трохі ссунуўся, і ўсё. Потым я спрабаваў зрабіць нешта накшталт адштурхвання ад зямлі і ператварыцца ў лятуна. Дзякуй, 0,4 часткі грама, пасля чаго дару сцяну абедзвюма нагамі. Зноў жа, толькі ссунулася. На трэці раз я зрабіў усё правільна. Сакрэт у тым, каб паставіць абедзве ногі на зямлю каля сцяны. Потым я падкідваю сябе да супрацьлеглай сцяны і б'юся спіной. Калі я гэта паспрабаваў, гэтага хапіла, каб падважыць паветраны шлюз і перакруціць яго на одну грань да габу. Шырыня паветранага шлюзу метр, таму прыйдзецца зрабіць гэта яшчэ 50 разаў. У мяне пасля гэтага будзе пекельна балець спіна. Аўдыёжурнал. Сол 120. Запис. У мене пекельна болить спіна. Тонкая і витанченая техніка, кім мене спіною об стіну, мела некаторыя недахопи. Я не спрацувала толькі раз на 10 спроб, і гэта было вельмі балюча. Даводзілася рабіць перапынкі, размінацца і проста пераконваць сябе зноў і зноў штурхаць сябе спіной сцяну. На гэта пайшла ўся ноч, але я зрабіў гэта. Цяпер я за 10 метраў ад габу. Бліжэй я не падбяруся, таму што вакол ляжаць абломкі пасля дэкампрэсіі. Гэты паветраны шлюз не ўсюды ход. Я не магу перакруціць яго праз гэта смецце. Габ лопнуў раніцай. Цяпер зноў раніцай. Я прасядзеў у гэтай чортавай будцы цэлыя суткі, але хутка выберуся з яе. Я ў скафандры і гатовы дзейнічаць. Добра. Так, яшчэ раз перагляджу план. Выкарыстаць клапаны для выраўнування ціску ў шлюзе. Выйсці і хутка да габу. Капацца пад упалым палатном. Знайсці скафандр Мартінеза, ці Фогеля, калі траплю на яго. Ісці да ровера. Пасля гэтага я ў бяспецы. Калі мне не хопіць часу на пошукі скафандра, я проста пабегу да ровера. У мяне будуць праблемы, але будзе і час, каб падумаць і матэрыялы, з якімі можна працаваць. Глыбокі ўдых. Наперад. Аўдыёжурнал Сол 102.2. Я жывы. І я ў роверы. Усё адбылася не зусім так, як я планаваў, але я не памёр, а значыць, я выйграў. Выраўноўванне ціску прайшло добра. Я выйшаў на паверхню за 30 секунд. Скачуць да габу самы хуткі спосаб руху пры такой гравітацыі. Я прамінуў поле абломкаў. Той разрыў сапраўды падняў шмат чаго ўверх, уключаючы мяне. Глядзець праз латаны аглядальны шчыт было нязручна. НАСА выявіла, што паварочвацца ўсім цэлым у скафандры для ПЧД – гэта бессэнсоўная трата часу. Таму яны ўсталявалі маленькую камеру на правую руку, малюнак з якой праецыруецца на ўнутраную паверхню аглядальнага шчыта. Гэта дазваляе бачыць аб'екты, проста паказваючы на іх. Але праз зморшчаны, невыразны выгляд латкі я бачу толькі няясную карціну свету. Усё ж гэга хапіла, каб арыентавацца. Я дабраўся да месца, дзе раней быў паветраны шлюз. Там я лёгка знайшоў вялікую дзірку, праз якую змог трапіць унутр. Гэта быў злы разрыў, ремонт якога стане яшчэ тым клопатам. Вось тады і выявіліся хібы майго плана. У мяне была толькі адна працаздольная рука. Левай рукі была прыціснутая да цела, а падрэзана рука ў скафандры вольна калыхаўся. Каб прабірацца пад палатном, мне давялося выкарыстоўваць адну руку, каб трымаць палатну. Гэта значна замарудзіла мяне. Унутры габу быў поўны хаос, усё зрушана. Сталы і ложкі адкінуты за метры ад сваіх першапачатковых месцаў. Лёгкія рэчы раскіданы па ўсёй прасторы. Усё ўкрыта грунтам і пабітымі кусцікамі бульбы. Прыціскаючыся наперад, я дабраўся да месца, дзе пакінуў скафандр Мартінеза. На маё вялікае здзіўленне, ён усё яшчэ быў там. Фух! Наіўна падумаў я. Праблема вырашана. На жаль, скафандр быў прыціснуты сталам, а стол сам быў прыціснуты палатном. Калі б у мяне былі абедзве рукі, я б лёгка падняў яго, але з адной нічога не выхадзіла. Час падыходзіў да канца. Я зняў шлем Мартінеза. Адклаўшы яго ў бок, я просунуў руку за стол, каб дацягнуцца да рамонтнага набора Мартінеза. Я знайшоў яго, выкарыстоўваючы камеру на наручніку. Знайшоўшы, я шпурнуў набор у шлем і хуценька выляцеў адтуль. Спатыкаючыся, я ледзь паспеў дабегчы да ровера.
Мае вушы пачалі лускацца ад нізкага ціску ў момант, калі паветраны шлюз ровера напоўніўся цудоўным адной атмасферай. Прозлезшы ўнутр, я ўпаў і крыху адпачыў. Такім чынам я зноў у ровері. Проста як у дні вялікай выратавальнай экспедыцыі да Патфайндера. Фух, прынамсі, гэты раз пах тут крыху лепшы. Напэўна, НАСА цяпер вельмі перажывае за мяне. Яны хутчэй за ўсё бачылі, што паветраны шлюз перакруціўся да габу, таму ведаюць, што я жывы, але ім патрэбен мой справаздача. І якраз гэты ровер мае сувязь з Патфайндерам. Я паспрабаваў адправіць паведамленне, але Патфайндер не адказвае. Нічога дзіўнага. Ён атрымліваў электрычнасць непасрэдна ад габу, а габ цяпер адключаны. За час майго хуткага панічнага капання звонку я паспеў заўважыць, што Патфайндер усё яшчэ там, дзе яго пакінуў, і абломкі не закранулі яго. З ім усё павінна быць добра, калі я падключу яго да электрычнасці. На дадзены момант маім найвялікшым здабыткам з'яўляецца шлем. Шлемы ўзаемазаменныя, таму я магу замяніць свой разбіты на марцінезаў. Падрэзаны рукаў нікуды не падзецца, але галоўным месцам уцечкі паветра быў аглядальны шчыт. З новым рамонтным наборам я змагу лепш заклеіць рукаў дадатковай смалой. Але ўсё гэта пачакае. Я не спаў больш за 24 гадзіны. Мне цяпер не пагражае неадкладная небяспека, таму я пайду спаць. Аўдыёжурнал. Сол 12011. Добра выспаўся і зрабіў добры прагрэс сёння. Першая справа, якую зрабіў, зноў заклеіў рукаў. Учора давялося нанасіць смалу вельмі тонка, бо большую яе частку я выкарыстаў наладку для аглядальнага шчыта. Але цяпер увесь рамонтны набор быў даступны для рукава. Я ўсё заціснуў і ушчыльней бездакорна. У мяне ўсё яшчэ быў аднабокі скафандр, але цяпер ён хаця б не працікаў. Учора я выдаткаваў большую частку паветра, але ў мяне засталася кіслароду на паўгадзіны. Як я ўжо казаў, чалавечаму целу патрэбна не так шмат кіслароду. Сапраўднай праблемай было падтрымліваць ціск. З такім запасам часу я змог перазаправіць бакі ровера. Гэта тая работа, якую я не змог бы зрабіць у працікаючым скафандры. Перазапраўка бакаў – аварійная працэдура. Выкарыстанне ровера прадугледжвае пачатак з цалкам заправаным скафандрам для ПЧД і вяртання з запасам паветра. Ён не разлічаны на доўгія падарожжы, нават на некалькі дзён. Але ў выпадку надзвычайнай сітуацыі ў ровера ёсць знешнія шлангі для падзапраўкі. Унутраная прастора і так абмежаваная, таму НАСА вырашыла, што большасць аварый з паветрам будуць адбывацца звонку. Аднак заправка паветра адбываецца павольна, павольней, чым страта паветра ў працікаючым скафандры. Таму учора гэта было для мяне бескарысным. Але цяпер, маючы надзейны скафандр, здольны трымаць ціск, запраўка бакаў прайшла без праблем. Пасля запраўкі і праверкі, што скафандр больш не працікае, мяне чакала некалькі тэрміновых задач. Хоць я давяраў свайму рамонту, мне патрэбен быў паўнавартасны двухрукі скафандр. Я вярнуўся ў хаб. Гэтым разам, без спешкі, я змог выкарыстоўваць рычаг, каб падважыць стол, які прыціскаў скафандр Марцінеза. Вызваліўшы яго, я адцяпнуў скафандр да ровера. Пасля дбайнай праверкі я нарэшце атрымаў цалкам працоўны скафандр для ПЧД. Спатрэбілася це 2 выхады, але я это зрабіў. Заўтра я буду рамонтаваць габ. Аўдыёжурнал Сол 122. Запіс. Першая рэч, якую я зрабіў сёння, выклаў камені каля ровера ў выглядзе надпісу «Гаразд». Гэта павінна перадаваць НАСА. Я зноў пайшоў у габ для ацэнкі пашкоджанняў. Асноўная задача – аднавіць канструкцыю і здольнасць утрымліваць ціск. Пасля гэтага можна будзе рамонтаваць паламаныя рэчы. У нармальным стане габ уяўляе сабой купал з падтрымкай з гнуткіх трымальнікаў, якія ствараюць арку і жорсткай складанай падлогай. Унутраны ціск быў жыццёва неабходным для падтрымання такой канструкцыі. Без яго ўсё проста павалілася. Я глядзеў трымальнікі, ніводзін не зламаўся. Яны проста ляжалі на падлозе. Трэба будзе толькі злучыць некалькі з іх, і гэта не будзе складана. Дзіра на месцы паветранага шлюзу перша вылізарная, але яе можна атрымаваць. У мяне ёсць клеючыя стужкі і запасное палатно. Работы будзе шмат, але я змагу зноў сабраць хаб. Калі гэта будзе зроблена, я адновлю электразабеспячэнне і ўключу Pathfinder. З гэтага моманту НАСА зможа падказаць, як адрамантаваць тое, з чым я сам не змагу справіцца. Але гэта мяне не турбавала. У мяне была значна большая праблема. Мая ферма загінула. Пасля поўнай страты ціску большая частка вады выпарылася. Тэмпература ўпала далёка ніжэй за 0.
Нават бактэрыі не могуць выжыць у грунце пасля такой катастрофы. Некаторыя расліны знаходзіліся ў ратавальных намётах за межамі хабу, але і яны загінулі. Я падключу іх наўпрост да хабу шлангамі для падачы паветра і цяпла. Калі хаб выбухнуў, намёты таксама страцілі ціск. Нават калі б ціск не ўпаў, іх забіў бы мароз. Зараз бульба – вымерлы від на Марсе. Разам з ёй загінулі і чарвякі з бактэрыямі. Я больш не змагу вырошчваць новыя расліны, пакуль тут жыву. Мы ўсё распланавалі. Мой агарод павінен быў забяспечыць мяне харчаваннем да 91-го сола. Зонд з запасамі прыбыў бы на 856 сол, значна раней, чым у мяне скончылася б ежа. Пасля гібелі фермы гэты план больш не актуальны. Пайкі не пацярпелі ад выбуху, а бульба, хоць і мёртвая, усё яшчэ застаецца ежай. Я якраз збіраўся збіраць ураджай, таму, мабыць, час гэта зрабіць. Пайкі пракарміць мяне да 400-го сола. Пакуль я не зберу бульбу, я не магу дакладна сказаць, наколькі доўга яна будзе мяне карміць. Але магу ацаніць. У мяне было 400 кусцікаў, кожны, верагодна, з 5 бульбамі, 2000 бульб. У кожнай бульбе 150 калорый. Мне трэба есці 10 штосола, каб выжыць. Гэта азначае, што бульба дасць мне харчавання на 200 солаў. У суме, у мяне дастаткова ежы, каб дажыць да 600-го сола. На 856 сол я ўжо даўно буду мёртвы. Раздзел 15. Праект Айрыс. Тэрыст. Атрымана. Ты нас добра напалохаў. Дзякуй за надпіс «Гаразд». Наше даследаванне спадарожнікавых здымкаў паказвае на поўнае аддзяленне лінна-паветранага шлюзу першы. Гэта дакладна, які твой статус. Гэта датычыць твайго асабістага стану і абсталявання хаба. Калі аддзяленнем вы называеце «выстраліла мяне як з гарматы», то так, у мяне невялікі парэз на галаве. Былі праблемы са скафандрам, пазней растлумачу. Хаб я залачыў і зноў напампаваў, асноўныя бакі з паветрам былі не кранутыя. Толькі што аднавіў энергазабеспячэнне. Асноўныя паветраныя і вадзяныя бакі не пашкоджаны. Ровер, сонечны масіў і Pathfinder былі па-за зонай выбуху. Я праганю дыягностыку сістэм хаба, пакуль чакаю ваш адказ. Дарэчы, з кім я размаўляю. Венкат Капур з Хьюстана. Мае паведамленні перадаюцца праз Пасадану. Адгэтуль усе прамыя размовы з табой буду весці я. Спачатку правер акісляльнік і аднаўляльнік вады. Яны найбольш важныя. Годныя. Вядома, акісляльнік працуе бездакорна. Аднаўляльнік вады цалкам не працуе. Найхутчэй там замерзла вада і парвала трубы. Упэўнены, што гэта выправлю. Галоўны камп'ютар хаба таксама працуе без праблем. Ёсць здагадкі, чаму хаб выбухнуў. Найхутчэй, гэта стомленасць матэрыялу палатна каля паветранага шлюзу першага. Паўторная змена ціску напужвалі яго, пакуль ён не парваўся. Адгэтуль для ПЧД карыстайся па чарзе паветранымі шлюзамі другога і трэцяга. Таксама мы дашлем табе спіс таго, што трэба праверыць, і апісанне працэдуры для поўнага агляду палатна. Увотні. Клас, я буду пільна глядзець на сцяну гадзінамі. Дарэчы, гароднік памёр. Я сабраў колькі мог бульбы і склаў іх звонку. Налічу 1841. Яны будуць падтрымліваць мяне 184 дні. Улічваючы астатнія пайкі, я пачну галадаць на солы 584. Так, мы ўжо здагадаліся. Працяваем працаваць над гэтым. Цяпер стаць 122 сол. Мы павінны даставіць зонд на Марс да сола 584. Гэта 462 сола, што значыць 475 дзён. Кіраўнікі аддзелаў ЛРР, якія прысутнічалі на сустрэчы, хмурылі бровы і цэрлі павекі. Спачатку яны хацелі папярэднія запасы значна раней за тэрміны, працягваў Брюс. Цяпер яны хочуць іх яшчэ раней. Ён падняўся са свайго крэсла. Палажэнні Зямлі і Марса недасканалыя. На падарожжа спатрэбіцца 414 дзён. Усталяванне зонду на паскаральнік і правядзенне ўсіх праверак забярэ 13 дзён. Такім чынам, у нас застаецца 48 дзён, каб зрабіць гэты зонд. Пакой напаўнілі гукі і раздражнёнага шэпту. «Ісусе», – сказаў нехта, – «гэта цалкам новы паварот спраў», – працягваў Брюс. «Галоўнае для нас – ежа, усё астатняе – раскоша. У нас няма часу, каб зрабіць пасадачны модуль з тармазнымі рухавікамі. Гэта павінен быць скачок. Таму мы не можам пакласці ўнутр што-небудзь далікатнае. Развітайцеся з усімі астатнімі манаткамі, якія вы збіраліся адправіць.
Адкуль будзе паскаральнік? Спытаў Норм Тошы, які адказваў за працэс уваходжання ў атмасферу. Зонд для Сатурна Eagle-Eye-3, сказаў Брюс. Яго запуск быў запланаваны на наступны месяц. НАСА адклала яго, каб у нас быў паскаральнік. Закладаюся, каманда Eagle-Eye злуюцца праз гэта, сказаў Норм. Упэўнены, што так, сказаў Брюс. Але гэта адзіны дастаткова вялікі паскаральнік. А гэта падводзіць да наступнага пункта. У нас ёсць толькі адна спроба. Калі ўсё пойдзе на смарку, Марк Вот не памрэ. Ён аглядзеў пакой і пачакаў крыху, каб все ўсведомілі сказанае. Ёсць нешта. Што нам на карысць, нарэшце сказаў ён. У нас ёсць некаторыя часткі, зробленыя для місіі папярэдняга забеспячэння Арэса-4. Мы можам скрасці гэтыя часткі ў іх, і гэта зэканоміць нам час. Таксама мы адпраўляем ежу, якая досыць трывалая. Нават калі ўзнікнуць праблемы са ўваходжаннем у атмасферу і зонд атрымае пашкоджанні на высокай хуткасці, ежа заўсёды ежа, і нам не патрэбна дакладная пасадка. Увотні можа праехаць сотні кіламетраў пры патрэбе. Проста трэба прызямліцца дастаткова блізка, каб ён мог даехаць туды. Такім чынам прыходзім да стандартнага скідвання запасаў. Усё, што трэба, гэта зрабіць гэта хутка. Таму прыступаем да працы. Мы запусцілі праект для перадачы тебе ежы. Ён ужо ў працэсе каля тыдня. Мы можам паспець да таго, як ты пачнеш галадаць, але гэта будзе ўшчільную. Будуць толькі харчы і радыё. Мы не можам паслаць акісляльнік, аднаўляльнік вады ці што-небудзь яшчэ без спуску з тармажаннем. Нічога страшнага, дайце ежу, і я буду вясёлым турыстам. Усе сістэмы габа адноўлены цяпер працуюць. Аднаўляльнік добра працуе пасля таго, як я замяніў парваныя шлангі. Што да запасу вады, у мяне засталася 620 літраў. Спачатку было 900 літраў, 300 ў самым пачатку, яшчэ 600 ад ператварэння гідразіну. Так што я страціў амаль 300 літраў на сублімацыю, але з аднаўляльнікам вады, які зноў працуе, гэтага дастаткова. Добра, трымай нас у курсе наконт любых механічных ці электронных праблем. Дарэчы, зонд, які мы пасылаем, завецца Айрэс, беларуская Ірыда, названы ў гонар грэчаскай багіні, якая падарожнічала па небе са хуткасцю ветру. Яшчэ яна багіня вясёлкі. Мэне ляціць ратаваць гейскі зонд, зразумеў. Рыч Пёрнел адхлёбваў каву ў цішыні будынка. Калі б не святло ў яго кубіку, пакой быў бы зусім цёмным. Працуючы над сваімі разлікамі, ён запусціў канчатковы тэст праграмнага забеспячэння, якое толькі што напісаў. Тэст прайшоў паспяхова. З палёгкай уздыхнуўшы, ён адхіліўся на спінку свайго крэсла. Паглядзеўшы на гадзіннік на камп'ютары, ён пахітаў галавой 32 паўдня. Рыч быў спецыялістам па астрадынаміцы, таму рэдка працаваў дапазна. Ён павінен быў знайсці дакладную арбіту і неабходныя змены курса для кожнай місіі. Звычайна гэта была адна з першых частак праекта, усе наступныя крокі базаваліся на арбіце. Але гэтым разам умовы былі складанымі. Айрэс патрабаваў арбітальны шлях, і ніхто не ведаў, калі яго запусцяць. Негефманаўскі марсіянскі пераход не быў праблемай, але ён патрабаваў дакладнае становішча Зямлі і Марса. Час ідзе, планеты рухаюцца. Курс, разлічаны для пэўнай даты запуску, будзе дакладным толькі для гэтай даты. Розніца на ват у адзін дзень прывядзе да пралёту міма Марса. Таму Рычу давялося разлічыць шмат курсаў. У яго быў перыяд у 25 дзён, падчас якога маглі запусціць Айрэс. Ён разлічыў курс на кожны дзень. Ён пачаў пісаць электронны ліст свайму кірайніку. «Майк», — напісаў ён. Да ліста прыкладзены курсы для Айрэс з крокам у адзін дзень. Нам трэба пачаць экспертны разгляд і зацвярджэння, каб яны былі афіцыйна зацверджаны. І ты меў рацыю, я прасядзеў тут амаль усю ноч. Гэта было не так цяжка. Зусім не той жах, як з разлікам арбіт для Гермеса. Ведаю, табе хутка надакучваюць мае матэматычныя тлумачанні, таму скажу коратка. З маленькім пастаянным упорам іонных рухавікоў Гермеса працаваць значна складаней, чым з вялікімі імпульснымі упорамі зондаў з запасамі. На ўсе 25 курсаў патрабуецца 414 дзён. Ёсць невялікія адрозненні толькі ў працягласці упора і куце. Патрэба ў паліве амаль аднакавая для ўсіх арбіт і ў межах грузападымальнасці паскаральніка Eagle-Eye. Дужа шкада, што Зямля і Марс так нязручна размешчаны. Чорт, магчыма, прасцей. Ён спыніў друкаванне. Насупіўшы бровы, ён пачаў углядацца некуды далечыню. «Сказаў ён.
Схапіўшы свой кубак кавы, ён пайшоў у пакой адпачынку, каб напоўніць яго. Тэдзі уважліва аглядзеў запоўненую да краёў канферэнц-залу. Рэдка бывае, каб столькі важных асобаў НАСА сабраліся ў адным месцы. Ён акуратна падраўняў стос падрыхтаваных нататак і асцярожна паклаў іх перад сабой. «Я ведаю, у вас усіх шмат спраў», – сказаў Тэдзі, – «таму зробім гэта хутка. Мне патрэбны справаздачы па праекце «Айрыс» ад усіх аддзелаў. Вункат, пачнём з цябе». «Каманда місіі гатова», – сказаў Вункат, глядзячы на табліцы ў сваім ноутбуку. Былі некаторыя спрэчкі паміж камандамі кантролю зондаў Арэса-3 і Арэса-4 наконт зон уплыву. Людзі з Арэса-3 сцвярджалі, што яны павінны кіраваць, бо пакуль у Вотні ўсё яшчэ на Марсе, місія Арэса-3 працягваецца. А каманда Арэса-4 паказвала, што зонд папярэдняга забеспячэння з самага пачатку быў іхнім. Я стаў на бок Арэса-3. «Гэта засмуціла Арэс-4?» – спытаў Тэдзі. «Так, але яны з гэтым справяцца. Іх чакае праца з 13 зонамі папярэдняга забеспячэння. У іх не будзе часу нервавацца». «Міч», – звярнуўся Тэдзі да кіраўніка палётамі. «Як там з запускам?» «Кантрольная зала ў нас уж гатова», – адказаў Міч. «Я буду сачыць за ўзлётам, пасля чаго перадам кіраванне палётам і пасадкай людзям Вунката». «СМІ?» – сказаў Тэдзі, павярнуўшыся да Эні Монтроуз. «Я штодзённа даю абнаўленні прэсе», – сказала Яна. «Усе ведаюць, што Уотні памрэ, калі гэта не спрацуе». Грамадскасць не была настолькі зацікаўлена будаўніцтвам карабля з часоў Апалона-11. У CNN рэпартажы пра Уотні былі на першым месцы ў сваім часовым інтэрвале на працягу 2 тыдняў. «Увага, гэта добра», – сказаў Тэдзі. «Гэта дапаможа нам атрымаць дадатковае фінансаванне ад Кангрэсу». Ён зірнуў на мужчыну, які стаяў каля дзвярэй. «Дзякую, што прыехаў Морысе». Морыс кіўнуў. Тэдзі махнуў рукою яго на бок і звярнуўся да ўсіх прысутных. «Тым, хто не ведае, гэта Морыс Штайн з мысу Канаверал. Ён адказвае за стартавую пляцоўку для Ігл-Ай-3, а цяпер будзе выконваць тую ж ролю для Айрыс». «Даруй, Морысе, што так атрымалася». «Усё нармальна», – адказаў Морыс. «Рады дапамагчы». Тэдзі перагарнуў верхні ліст сваіх нататак. «Як там з паскаральнікам?» «Цяпер усё добра», – сказаў Морыс. «Але не ідэальна». Ігл-Ай ужо быў гатовы да ўзлёту. Паскаральнікі не прызначаныя для вертыкальнага стаяння і доўгага напружання ад сілы цяжару. Мы дадаем знешнія апоры, якія здымем перад узлётам. Гэта прасцей, чым разбіраць. А яшчэ паліва выклікае карозію бакаў, таму яго давялося зліць. Пакуль мы праводзім праверку ўсіх сістэм кожныя 3 дні. «Добра», – ківаў Тэдзі. Пасля ён паглядзеў на Брюса Нха, які ў адказ вылупіў на яго стомленыя чырвоныя вочы. «Брюс, дзякуй, што прыехаў». «Як там надвор'е ў Каліфорніі?» «Адкуль мне ведаць?» – адказаў Брюс. «Я рэдка выходжу на вуліцу». Пачуўся ціхая смешка. Тэдзі перагарнуў яшчэ адзін ліст. «Цяпер галоўнае пытанне, Брюс. Як справы з Айрыс?» «Мы не паспяваем», – сказаў Брюс, стомлена пахітаўшы галавой. «Мы працуем як мага хутчэй, але гэтага недастаткова». «Я магу знайсці грошы на звышурочныя», – прапанаваў Тэдзі. «Мы ўжо працуем кругласутачна». «Наколькі мы адсталі?» – спытаў Тэдзі. Брус уздыхнуў і пацёр павекі. «Прайшло 29 дзён, значыць, засталася толькі 19», – тлумачыў Брус. «Далей стартавай пляцоўцы спатрэбіцца 13 дзён на ўсталяванне зонда на паскаральнік. Мы як мінімум на 2 тыдні адстаём». «Гэта адставанне захаваецца?» – спытаў Тэдзі, робячы нататкі ў сябе. «Ці яно можа павялічыцца?» Брус паціснуў плечыма. «Калі больш не будзе ускладненняў, то гэта застанецца адставаннем у 2 тыдні. Але ў нас заўсёды ёсць ускладненні». «Назаві мне лічбу», – сказаў Тэдзі. 15 дзён, – адказаў Брус. «Калі б у мяне было яшчэ 15 дзён, я ўпэўнены, мы паспелі ўчасна». «Добра», – сказаў Тэдзі. «Створым 15 дзён». Перавёўшы увагу на палявога хірурга Арэса-3, Тэдзі спытаў. «Доктар Кейлер, ці можна паменшыць спажыванне ежы Вотні, каб яго пайко хапіла на доўжэйшы час?» «Даруйце, але не», – сказаў Кейлер. «Ён ужо на мінімальнай колькасці калорый. На самай справе, улічваючы фізічную працу, якую ён робіць, ён і значна менш, чым яму патрэбна. І далей будзе толькі горш. Хутка яго дацца выключна з бульбы і вітамінных таблетак. Ён заховае багатыя белкоікі на пазнейшы час. Але ўсё роўна будзе знесілены. Калі скончыцца ежа, як доўга ён яшчэ пражыве?» – спытаў Тэдзі. «Улічваючы вялікую колькасць вады, ён можа пражыць 3 тыдні. Гэта менш, чым звычайнае галадаванне, але памятайце, што ён пачне ў знесіленым стане.
Венкат узняў руку, каб прыцягнуць увагу. Памятайце, што Айрес – гэта іванецкі ванец. Магчыма, яму спатрэбіцца некалькі дзён, каб дабрацца да яго. Мяркую, нялёгка будзе кіраваць роверам, калі ты літаральна паміраеш ад голаду. Ён мае рацыю, пацвярдзіў доктар Келлер. Праз 4 дні пасля заканчэння харчу ён ледзьве зможа ўстаць, не кажучы ўжо пра тое, каб самастойна кіраваць роверам. Да таго ж яго разумовыя здольнасці хутка будуць змяншыцца. Яму будзе цяжка нават заставацца ў прытомнасці. Значыць, дата пасадкі нязменная, сказаў Тэдзі. Морыс, ці зможаце вы ўпраўляцца з паскаральнікам менш, чым за 13 дзён? Морыс задумаўся. На самай справе трэба ўсяго 3 дні, каб устанавіць яго. Наступныя 10 страцяцца на праверкі і агляды. Наколькі вы можаце скараціць іх? Пры звышурочных мы маглі б зменшыць усталяванне да 2 дзён. Гэта разам з транспарціроўкай з Пасадэны да мысу Канаверал. Але праверкі скараціць нельга. Яны прывязаныя да часу. Мы робім замеры і паўторныя замеры з пэўнымі інтэрваламі, каб даведацца, ці ёсць дэфармацыя або скажэнні. Калі скараціць інтэрвалы, праверка не будзе мець сэнсу. Ці часта гэтыя праверкі выяўляюць праблемы, спытаў Тэдзі. У пакоі запанавала цішыня. Замяўся Морыс. Ты прапануеш нам не правадзіць праверкі? Не, сказаў Тэдзі. Цяпер я пытаюся, ці часта яны выяўляюць праблемы. Прыкладна раз на 20 запускаў. Тэдзі запісаў гэтую лічбу. А як часта выяўленая праблема прыводзіла да правалу місіі? Я не ўпэўнены. Магчыма, у палове выпадкаў. Значыць, калі мы адмовімся ад аглядаў і праверак, у нас будзе 1,40 шанцаў праваліць місію, спытаў Тэдзі. Гэта 2,5%, уставіў Венкат. Зразумела, гэта дастатковая падстава для прыпынення адліку. Мы не можам прыняць такія шанцы. Зразумела было даўно, спакойна сказаў Тэдзі. 97,5% гэта лепш, чым 0. Хто-небудзь можа прыдумаць больш бяспечны спосаб атрымаць дадатковы час? Ён паглядзеў уздоўж стала. На яго глядзелі непахісныя твары. Тады добра. Паскарэнне усталявання і адмена праверак даюць нам 11 дзён. Калі Брус знойдзе спосаб паспець раней, Морыс можа правесці хоць нейкія праверкі. А як наконт яшчэ 4 дзён? Сказаў Венкат, усё яшчэ насуплены з-за адмены праверак. Упэўнены, Уотні зможа працягнуць ежу яшчэ на 4 дні, не гледзячы на недаеданне, сказаў Тэдзі, гледзячы на доктара Келлера. Пачаў Келлер. Я не раю. На рыдзе, перапыніў Тэдзі. Я разумею вашу пазіцыю. У нас ёсць правілы. Адмова ад працэдур азначае рызыку. Рызыка азначае праблемы для вашага аддзела. Але цяпер не час прыкрываць свае спіны. Мы павінны рызыкаваць, інакш Уотні памрэ. Павярнуўшыся да Келлера, ён сказаў: «Зрабіце так, каб ежы хапіла на дадатковыя 4 дні». Келлер маўкліва кіўнуў. «Рыч», – сказаў Майк. Рыч Пёрнел засяродзіў увагу на экране свайго камп'ютара. Яго кубіт быў загрувашчаны раздрукоўкамі, графікамі і даведнікамі. Пустыя папяровыя шкланачкі і з-пад кавы стаялі на ўсіх паверхнях, падлога была цалкам завалена упакоўкамі ад ежы на вынас. «Рыч», – сказаў Майк настойлівей. Рыч адарваў пазірк. «Што? Што, чорт васьмі, ты робіш?» «Проста невялікі пабочны праект. Нешта, што я хацеў праверыць. Гэта добра, я думаю», – сказаў Майк. «Але ты павінен выконваць прызначаную табе працу. Я прасіў карэкціроўкі для спадарожнікаў 2 тыдні таму, а ты іх дагэтуль не зрабіў. Мне патрэбны трохі часу суперкамп'ютара», – сказаў Рыч. «Табе патрэбны суперкамп'ютар, каб разлічыць звычайныя карэкціроўкі для спадарожніка». «Не, гэта для іншага праекта, над якім я цяпер працую», – сказаў Рыч. «Рыч, сур'ёзна, ты павінен рабіць сваю працу». Рыч хвілінку падумаў. «Зараз можна ўзяць адпачынак?» – спытаў ён. Майк уздыхнуў. «Ведаеш што, Рыч? Думаю, зараз найлепшы час для цябе ўзяць адпачынак». «Выдатна», – усміхнуўся Рыч. «Пачну адразу». «Вядома», – сказаў Майк. «Ідзі дадому. Адпачні». «О, я не збіраюся дадому», – сказаў Рыч, вяртаючыся да сваіх разлікаў. Майк пацёр павекі. «Гаразд, як хочаш. А што накарбіць спадарожнікаў? Я адпачынку», – сказаў Рыч, не падымаючы пазірку. Майк паціснуў плячыма і пайшоў прэч. «Уотні, як прасуваецца мой ратавальны пакунак?» «ЛР трохі адсталі ад графіка, але справімся. Пакуль ты чакаеш, мы хочам, каб ты вярнуўся да працы. Мы задаволены тым, што габ у добрым стане. На тэхнічнае абслугаванне табе спатрэбіцца ўсяго 12 гадзін на тыдзень. Мы хочам запаўніць астатні час даследаваннямі і навуковай працай». «Выдатна.
Мне ўжо надакучыла сядзець на дупе. Я буду тут гады? Можаце гэта выкарыстаць? Менавіта пра гэта мы і думаем. Як толькі навуковая каманда складзе расклад, мы перададзім яго табе. Асноўнае гэта ПЧД, збор геалагічных узораў, тэсты глебы і штотыднёвыя самастойна праведзеныя медыцынскія тэсты. Насамрэч, гэта найлепшы нечаканы час на Марсе, які ў нас калі-небудзь быў з часаў лендера Opportunity, другі марсаход НАСА у рамках праекта Mars Exploration у Водні. Opportunity не вярнуўся на Зямлю. Прабач, дрэнная аналогія. Зборачны цэх касмічных караблёў ЛРР або Белы пакой. Гэта малавядомае месца, якое можна назваць радзільным аддзяленнем для большасці касмічных караблёў у гісторыі даследавання Марса. Тут нарадзіліся Mariner, Viking, Spirit, Opportunity і Curiosity. Сёння Белы пакой гудзеў ад дзейнасці спецыялістаў, якія ўсталявалі Айрыс у спецыяльна зробленую транспартную скрыню. Іншыя дзве змены назіралі за гэтым заглядных масткоў. Яны рэдка з'яўляліся дома на працягу 2 месяцаў. Пакой з ложкамі для змен уладкавалі прама ў кафетэрыі. Трэцяя частка з іх павінна была цяпер спаць, але яны не жадалі прапусціць гэты момант. Кіраўнік змены зацягнуў апошні балт. Калі ён прыбраў гайкавы ключ, інжынеры разрадзіліся апладысментамі. Многія з іх былі са слязамі на вачах. Пасля 62 дзён знесільваючай працы Айрыс быў гатовы. Эйні выйшла да трыбуны і падладзіла мікрафон. «Падрыхтоўкі да ўзлёту завершаны», — сказала Эйні Монтроуз у прэс-руме. «Айрыс гатовы да старту». Узлёт запланаваны на 9 гадзіну 14 хвілін раніцы. Пасля запуску ён будзе знаходзіцца на арбіце як мінімум 3 гадзіны. У гэты час каманда кіравання місіяй збярэ дакладную тэлеметрыю для падрыхтоўкі да выхаду на курс да Марса. Калі гэта будзе зроблена, місія будзе перададзена камандзе папярэдняга забеспячэння Ареса-3, якая будзе сачыць за ёй на працягу наступных месяцаў. Для дасягнення Марса спатрэбіцца 414 дзён. «Што наконт грузу?» – спытаў рэпарцёр. «Я чуў, што там не толькі ежа». «Гэта праўда», – усміхнулася Эйні. «Мы вылучылі 100 грамаў для прадметаў раскошы. Там некалькі рукапісных лістоў ад сям'і Марка, пасланне ад прэзідэнта і USB-дыск з музыкай усіх часоў». «Ці ёсць там дыска?» – спытаў нехта. «Ніякага дыска», – сказала Эйні, і па пакоі пракацілася хіканне. Кэці Ворнер з CNN запытала: «Калі гэты ўзлёт не атрымаецца, ці ёсць яшчэ які-небудзь шанс выратаваць у Водні?» «Кожны ўзлёт мае рызыкі», – сказала Эйні. «Але мы не чакаем праблем. Надвор'е на мысе яснае і цёплае. Умовы не могуць быць лепшымі». «Ці ёсць нейкія абмежаванні на выдаткі для гэтай ратавальнай аперацыі?» – спытаў іншы рэпарцёр. Некаторыя людзі пачынаюць пытаць, якія выдаткі можна лічыць за вялікімі. Эйні была да гэтага гатовая. «Справа не ў канчатковай сумы», – сказала яна. «Справа ў чалавечым жыцці, якое знаходзіцца пад пагрозай смерці. Але калі вы хочаце паглядзець на гэта з фінансавага пункту гледжання, паглядзіце на дасягненні Марка ў Водні ў пашыранай місіі. Яго працяглая місія і барацьба за жыццё даюць больш ведаў пра Марс, чым усе іншыя місіі АРС разам узятыя». «Ты верыш у Бога, Венкат?» – спытаў Мітч. «Вядома, у многіх», – адказаў Венкат. «Я індус. Папрасі у іх усіх дапамогі для ўзлёту». «Папрашу». Мітч падышоў да свайго рабочага пульта ў вялікай зале кіравання. Ён зірнуў на мноства экранаў на далёкай сцяне і дзесяткі людзей за сваімі пультамі. Ён надзеў свае навушнікі з мікрафонам і сказаў: «Гэта кіраўнік палётамі. Пачаць праверку статусу запуску». «Зразумелі вас, Х'юстан?» – прогучаў адказ ад кіраўніка кіравання ўзлётам у Фларыдзе. «Праверка знаходжання ўсіх на пультах і гатоўнасці сістэм», – трансляваў ён. «Кажаце мне, гатовы ці не гатовы да ўзлёту?» «Дыктар». «Гатовы», – прагучаў адказ. «Кантроль часу». «Гатовы», – прагучаў іншы голас. «Тэхнічны кантроль першы». «Гатовы». Паклаўшы падбародак на рукі, Міч уважліва сачыў за цэнтральным экранам. Той паказваў выяву стартавай пляцоўкі. Паскаральнік увесь у аблоках воднай пары ад сістэмы астуджэння ўсё яшчэ меў на борце надпіс «Eagle-Eye 3». Тэхнічны кантроль другі. «Гатовы». Тэхнічны кантроль трэці. «Гатовы». Венкат прыціснуўся да задняй сцяны. Як адміністратар, яго праца была зроблена. Яму заставалася толькі назіраць і спадзявацца. Яго погляд спыняўся на дысплеях на далёкай сцяне.
У думках ён перабіраў лічбы, перастаноўкі, выпадкамі хлусні і амаль крымінальныя дзеянні, якія ён здзейсніў, каб сабраць гэтую місію. Усё будзе таго варта, калі яна ўдасца. Кантроль лётных сістэм. Гатовы. Рухавік першы. Гатовы. Тэдзі сядзеў у агляднай зале для ганаровых гасцей ззаду цэнтра кіравання місіяй. Яго кіруючы статус дазволіў заняць лепшае месца ў цэнтры пешага шэрагу. На каленях у яго ляжаў партфель, а ў руках была сіняя папка. Рухавік другі. Гатовы? Адбор магутнасці. Гатовы. Эні Монтроуз хадзіла па сваім асабістым кабінеце побач з пакоем для прэсы. На сцяне было 9 тэлевізараў, кожны з якіх быў настроены на асобны канал. Усе яны транслявалі стартавую пляцоўку. Кароткі погляд на камп'ютар паказаў, што замежныя каналы рабілі тое ж самае. Свет затрымаў дыханне. Паветраны кантроль. Гатовы. Метэаралагічная служба. Гатова. Брус Нге сядзеў у кафетэрыі ЛРР разам з сотнямі інжынераў, якія аддалі ўсё, што маглі на стварэнне Айрэса. Яны захоплена глядзелі на вялікі тэлевізар. У Пасадэне было 6 гадзін 13 хвілінаў раніцы, але тут сабраліся ўсе да апошняга супрацоўнікі. ППС. Гатовы. Авіацыя. Гатова. За 1 000 000 кіламетраў адтуль каманда Ермеса слухала, скупіўшыся вакол пульта Джогансен. 2-хвілінная затрымка сігналу не мела значэння. Яны не маглі дапамагчы і не мелі патрэбы размаўляць. Джогансен засяроджана глядзела на экран, які паказваў толькі сілу аўдыёсігналу. Бэк сціскаў кулакі. Фодзель стаяў нерухома, гледзячы ўніз. Марцінэ спачатку маліўся беззвучна, але пасля зразумеў, што хаваць гэта няма сэнсу. Капітан Льюіс стаяла асобна, скрыжаваўшы рукі на грудзях. Груз. Гатовы. Кіраўнік карабля не збіта. Гатовы. Х'юстан, гэта кіраванне ўзлётам. Мы гатовыя да ўзлёту. Зразумела, сказаў Міч, звяраючыся з зваротным адлікам. Гэта палёт. Мы гатовыя да ўзлёту згодна з раскладам. Зразумела, Х'юстан, адказаў кіраўнік узлёту. Узлёт згодна з раскладам. Калі гадзіннік паказаў 0 гадзін, 0 хвілін і 15 секунд, тэлеканалы атрымалі тое, чаго чакалі. Кантроль часу пачаў галасавы зваротны адлік. 15, сказаў ён, 14, 13, 12, 11. На мысе Канаверал сабраліся тысячы людзей, самы вялікі натоўп, які калі-небудзь назіраў за непілатаваным узлётам. Яны слухалі, як голас кантролю часу адбіваўся ад трыбун. 10, 9, 8, 7. Рыч Пёрнел, закапаны ў свае разлікі, страціў адчуванне часу. Ён не заўважыў, як яго калегі перайшлі ў вялікую залу для нарадаў, дзе стаяў тэлевізар. У глыбіні свядомасці ён адзначыў, што офіс стаў незвычайна ціхім, але не надаў гэтаму значэння. 6, 5, 4. Пачатак паслядоўнасці запальвання. 3, 2, 1. Зажымы разышліся. Паскаральнік уздымаўся сярод клубу дыму і пылымя. Спачатку павольна, а потым усё хутчэй. Натоўп вітаў яго, праводзячы ў шлях. І ўзлёт зонду забеспячэння Айрэс, абвясціў кантроль часу. Калі паскаральнік падняўся, у Міча не было часу любавацца цэнтральным экранам. «Нахіл?» – крыкнуў ён. «Нахіл нармальны, палёт!» – паступіў імгненны адказ. «Курс. На курсе. Вышыня 1000 метраў», – сказаў нехта. «Мы выйшлі на бяспечнае скасаванне», – крыкнуў іншы голас, маючы на ўвазе, што карабель можа без наступстваў разбіцца ў Атлантыцы, калі спатрабіцца. Вышыня 1500 метраў. Пачатак манеўраў з тамкажам і крэнам. Пачалося невялікае дрыжанне. Палёт. Міч зірнуў бок кіраўніка ўзлёту. «Паўтарыце?» «Лёгкае дрыжанне. Бартавая навігацыя справіцца з гэтым». «Сачыцца за гэтым», – сказаў Міч. Вышыня 2500 метраў. Танкаж і крэн выкананы 22 секунды да скідання ступені. Хуткі, але старанны праект Айрэса прадугледжвае магчымую аварыйную пасадку або падзенне. У адрозненне ад звычайных набораў ежы, большасць прадуктаў былі спрасаванымі кубікамі бялкоў. Нават калі Айрэс не змог выпусціць ахоўныя кулі і ударыўся на хуткасці ў сотні кіламетраў за гадзіну, бялковыя кубікі ўсё роўна засталіся б ядомымі. Непілатаваная місія не мела абмежаванняў на паскарэнні. Змест зонду вытрымліваў нагрузкі, якія ні в адзін чалавек не перанёс бы. Хоць НАСА і выпрабавала гранічныя інерцыйныя нагрузкі на бялковых кубіках, яны не правялі тэстаў на ўстойлівасць да папярочнай вібрацыі. Калі б іх было больш часу, яны б гэта зрабілі. Нязначнае дрыжанне, выкліканае невялікім дысбалансам у паліве, проста калатала грузам. Айрэс, замацаваны трывалымі балтамі, трымаўся добра. Бялковыя кубікі ўнутры не. Упор рухавікоў сціскаў ежу, а дрыжанне ўзмацняла ўплыў.
Эфект, падобны да звадкавання падчас землятрусу, ператварыў бялковыя кубікі ў густое балота. У аддзяленні, загружаным так, што вольнага прастору не заставалася, сціснутае рэчыва цяпер атрымала магчымасць хлюпацца. Дрыжанне таксама выклікала зрушэнне груза, у выніку чаго балотападобнае рэчыва сабралася ля краю свайго аддзялення. Зрушэнне вагі толькі пагоршыла праблему, і дрыжанне ўзмацнілася. «Дрыжанне ўзмацняецца», далажыў кіраўнік узлёту. «Наколькі?» – спытаў Міч. «Больш, чым дазволена», – адказаў той. Але акселерометр гэта заўважыў і пералічыў новы цэнтр мас. Кіраўнічы камп'ютар падладжвае ўпоры рухавікоў для кампенсацыі. Пакуль усё яшчэ нармальна. «Трымай мяне ў курсе», – сказаў Міч. 14 секунд да аддзялення ступені. Нечаканы зрух вагі не азначаў катастрофу. Усе сістэмы былі спраектаваны, каб вытрымаць найгоршыя ўмовы, і кожная выконвала сваю працу бездакорна. Карабель працягваў рух да арбіты з адным толькі карэктаваннем курса, зробленым аўтаматычна складаным праграмным забеспячэннем. Першая ступень вычарпала паліва, і паскаральнік частку секунды плавна рухаўся, пакуль не адбылася аддзяленне пры дапамозе выбуховых палтаў. Ступень цяпер пустая паляцела ўніз, у той час як рухавікі другой ступені рыхтаваліся да запальвання. Жорсткія сілы зніклі. Бялковая маса свабодна плавала ў аддзяленні. Калі б гэта доўжылася 2 секунды, маса зноў бы пашырылася і зацвярдзела, але гэта доўжылася толькі чвэрць секунды. Калі ўспыхнула другая ступень, карабель адчуў імкненны штуршок велізарнай сілы. Без стрымлівання цяжкай першай ступенню паскарэнне было каласальным. 300 кілаграмаў белковай кашы ударыліся ў заднюю сцяну сваёй емістасці. Месца удару апынулася блізка да борта Айрыса, зусім не там, дзе чакалі наяўнасць такой масы. Хоць Айрыс трымаўся на месцы 5 вялікімі болтамі, сіла была цалкам накіравана на адзін з іх. Болт быў разлічаны на велізарныя нагрузкі, калі б спатрэбілася трымаць усю вагу грузу, але ён не быў спраектаваны для нечаканага удару масы ў 300 кілаграмаў. Болт зрэзала. Нагрузка перайшла на 4 астатнія болты. Магутны удар прайшоў, і іх праца стала адносна лягчэйшай за тое, што давялося вытрымаць іх загінуўшаму таварышу. Калі б камандзе стартавай пляцоўкі далі час на нармальнае абследаванне, яны заўважылі б невялікую ваду ў адным з болтаў. Вада крыху аслабіла яго, але не прывяла б да праблемы пры звычайнай місіі. У любым выпадку яны б замянілі яго на бездакорны. Нераўнамерны груз нераўнамерна ціснуў на 4 балты, што засталіся. Балту з вадой даводзілася вытрымліваць найбольшую нагрузку. Нядоўга ён таксама зламаўся. Пасля гэтага апошнія 3 балты зламаліся ў хуткай паслядоўнасці. Айрыс саслізнуў са свайго месца ў грузавой камеры і ударыўся ў корпус. «Ого!» – крыкнуў кіраўнік узлёту. «Палёт! У нас моцная прэцэсія. Прэцэсія – змена арыентацыі восі кручэння цэўла, напрыклад, як у юлы, калі яна запавольваецца». «Што?» – спытаў Міч, і пры гэтым завылі сірэны і замыркалі агні па ўсіх пультах. «На Айрысе сілы ў 7G», – сказаў нехта. «Прывыкавая страта сігналу», – прамовіў іншы голас. «Узлёт, што ў вас адбываецца?» – крыкнуў Міч. «Тут нейкае пекла. Ён круціцца вакол доўгай восі з прэцэсіяй 17 градусаў. Як моцна? Не менш да 5 абаротаў у секунду, і вдома падае. Ты можаш выцягнуць яго на арбіту?» «Не магу размаўляць з ім, сігнал увесь час знікае». «Кам?» – крыкнуў Міч да кіраўніка сувязі. «Працуем над гэтым, палёт». Прыйшоў адказ. «Праблема з бартавай сістэмай. Унутры запрадельныя G – палёт. Наземная тэлеметрыя паказвае, што ён на 20 метраў ніжэй патрэбнай траекторыі. Страцілі паказанні з зонду, палёт». Міч удакладніў апошні каментар. «Цалкам страцілы зонд?» – спытаў ён. «Пацвярджаю, палёт. Сігнал з карабля перарываецца, але зонду няма». «Лайну», – сказаў Міч. Яго сарвала з люлькі. «Ён круціцца як юла, палёт. Ён дойдзе да арбіты». «Ш», – спытаў Міч. «Хоць бы на наднізкай 20 мы маглі б...» «Страта сігналу, палёт. Страта і тут. Тое ж самае». Усё, акрамя сірэн, замерла ў цішыні. Праз момант Міч спытаў. «Аднавіць?» «Ніяк», – адказаў Кам. «Зямля?» – спытаў Міч. НК адказаў так жа. «Карабель выйшаў з зоны бачання». «Спадарожнікавы цэнтр?» – спытаў Міч. На спадарожнікі сігнал не паступае. Міч зірнуў на галоўны экран. Ён быў чорным з вялікім надпісам белымі літарамі «Страта сігналу». «Палёт», – пачуўся голас з радыё. «Эсмінец ЗШ Стоктан паведамляе пра абломкі, якія падаюць з неба».
Координати адпавядаюць апошняму месцазнаходжанню Айрыса. Міч абхапіў галаву рукамі. «Зразумеў», – сказаў ён. Затым ён прамовіў словы, якія кожны кіраўнік палётамі спадзяецца ніколі не сказаць. «НК – палёт. Замкнуць дзверы». Гэта быў сігнал для пачатку працэдуры пасля няўдалага запуску. Тэдзі назіраў за цэнтрам кіравання місіяй з аглядовай залы для ганаровых гасцей. Ён зрабіў глыбокі ўдых, а потым павольна выдыхнуў. Прыгнічана глянуўшы на сінюю папку, якой знаходзілася віншавальная прамова з нагоды паспяховага запуску, ён паклаў яе ў партфель і дастаў чырвоную папку з іншай прамовай. Вэнкат сядзеў у сваім цёмным кабінеце. Ён не вырашыў сядзець у цэмры. Проста ён так доўга быў паглыблены ў свае думкі, што не заўважыў, як сцемнела. Зазваніў мабільны тэлефон. Зноў яго жонка. Вядома, яна хвалюецца за яго. Ён дазволіў уключыцца галасавой пошце. Ён проста не мог размаўляць з ёй, ні з кім не мог. З камп'ютара пачуўся лёгкі званачак. Зірнуўшы, ён убачыў электронны ліст ад ЛРР, перанакіраванае паведамленне з Pathfindera. Увотні. Як прайшоў узлёт? Раздзел 16, Мартінес. Доктор Шылц кажа, што я павінен пісаць асабістыя паведамленні кожнаму з каманды. Яна сцвярджае, што гэта захавае мае сувязь з чалавецтвам, лічу, што гэта лухта. Але гэта загад. З табой магу быць шчырым. Калі я памру, я прашу цябе наведаць маіх бацькаў. Яны захочуць паслухаць пра наша знаходжанне на Марсе ад удзельніка. Не трэба, каб ты гэта зрабіў. Будзе няпроста размаўляць з парай пра іх памерлага сына. Гэта вялікая просьба, таму я звяртаюся да цябе. Я мог бы сказаць, што ты мой найлепшы сябар, але гэта было б, скажам так, дзіўна. Дзіўна, я не здаюся. Проста планую на ўсе выпадкі. Не больш. Го Мін, дырэктар кітайскага нацыянальнага касмічнага ўправлення, праглядаў велізарную кучу папер на сваім стале. Раней, калі Кітай хацеў запусціць ракету, яны проста запускалі яе. Цяпер міжнародныя пагадненні прымушалі іх папярэджваць іншыя краіны. Гэтае патрабаванне, адзначыў Го Мін, не распаўсюджвалася на Злучаныя Штаты. Калі быць сумленным, амерыканцы і так загадзя публічна паведамлялі пра свае запланаваныя запускі, таму гэта правадзіла да таго ж. Ён ішоў і па тонкай мяжы, запаўняючы форму, паведаміць дату запуску і траекторыю палёту, робячы ўсё магчымае, каб не раскрыць дзяржаўную тайну. Ён усміхнуўся, паглядзеўшы на апошняе патрабаванне. «Смеху варта», – прабурчыў ён. Таяншэнь не меў ні стратэгічнай, ні вайсковай каштоўнасці. Гэта быў непілатаваны зонд, які павінен быў заставацца на зямной арбіце менш за 2 дні, а пасля накіравацца на сонечную арбіту паміж Меркурым і Венерай. Ён стане першым кітайскім геліялагічным зондам на сонечнай арбіце. І ўсё ж Дзяржсавет настойваў на тым, каб усе запускі былі атачаныя таямніцай. Нават калі няма чаго хаваць. Такім чынам, іншыя краіны не змаглі б рабіць выснову з узроўню закрытасці, якія запускі звязаны з сакрэтнымі грузамі. Стук у дзверы перапыні яго працу з паперамі. «Увайдзіце», – сказаў Го Мін, рады перапынку. «Добры вечар, спадар», – сказаў намеснік дырэктара Жутао. «З вяртаннем, Тао. Дзякуй, спадар. Рады зноў быць у Пекіне. Як ідуць справы ў Цицюані? Не вельмі халодна, я спадзяюся. Ніколі не зразумею, чаму наш касмадром размясцілі пасярод пустыні Гобі». «Было халадна, але цярпіма», – сказаў Жутао. «А як ідуць падрыхтоўкі да запуску?» «Я шчаслівы паведаміць, што яны ідуць па раскладзе». «Выдатна», – Го Мін усміхнуўся. Жутао ціха сядзеў і глядзеў на свайго начальніка. Го Мін ізноў чакаў, глядзячы на яго, але Жутао ні не падняўся, каб пайсці, ні не прамаўляў далей. «Нешта яшчэ, Тао?» – спытаў Го Мін. Пачаў Жутао. «Напэўна, вы чулі пра зонд Айрыс?» «Так, чуў», – Го Мін нацмурыўся. «Чудасная сітуацыя. Той бедалага памрэ ад голаду». «Магчыма», – сказаў Жутао, «а магчыма і не». Го Мін адхіліўся на спінку крэсла. «Што ты хочаш сказаць?» «Я пра паскаральнік Таяншэнь, спадар. Нашы інжынеры праверылі разлікі, і ён мае дастаткова паліва, каб дасягнуць арбіты для спуску на Марс. Ён можа быць там за 419 дзён. Вы памятаеце, каб я калі-небудзь жартаваў, спадар?» Го Мін устаў і пацёр падбародак. Хадзячы туды-сюды, ён сказаў: «Мы сапраўды можам адправіць зонд на Марс?» «Гэта не сакрэт, спадар», – адказаў Жутао. «Мы ўжо адправілі некалькі ў мінулым». «Так, я ведаю, але мы сапраўды можам адправіць Таяншэнь?» «Не, спадар», – сказаў Жутао, – «ён занадта цяжкі». Масіўная цеплавая абарона робіць яго самым цяжкім напілатаваным зондам, які мы калі-небудзь збудавалі.
Менавіта таму паскаральнік павінен быць такім магутным. Але мы можам адправіць на Марс лягчэйшы карысны груз. Колькі вагі мы можам адправіць? Спытаў Гомін. 941 кілаграм, спадар. Сказаў Гомін. Б'юся аб заклад, НАСА маглі б працаваць з такімі абмежаваннямі. Чаму яны не звярнуліся да нас? Таму, што яны не ведаюць, сказаў Жутао, уся наша тэхналогія з паскаральнікамі засакрэчана. Міністэрства дзяржаўнай бяспекі нават распаўсюджвае дэзінфармацыю пра нашу грузападымальнасць. Па відавочных прычынах. Значыць, яны не ведаюць, што мы можам ім дапамагчы, сказаў Гомін. Калі мы вырашым не дапамагаць, ніхто не будзе ведаць, што мы маглі б. Правільна, спадар. Гіпатэтычна, калі мы вырашым дапамагчы. Што тады? Час быў бы ворагам, спадар, адказаў Жутао. З улікам працягласці падарожжа і запасаў, што засталіся ў іх астранаўта, любы такі зонд павінен узляцець не пазней, чым праз месяц. І нават тады яму давядзецца трохі пагаладаць. Гэта акурат каля даты запланаванага запуску Таян-Шэня. Так, спадар, але ім спрабілася 2 месяцы, каб пабудаваць Айрыс, і гэты поспех прывёў да катастрофы. Гэта іх праблема, сказаў Гомін. Наша справа была б даць паскаральнік. Мы б злацелі з Цзіцюаня. Мы не можам перавозіць 800-танную ракету ў Фларыду. Любы дагавор будзе ўключаць кампенсацыю ад Амерыкі за паскаральнік, сказаў Жутао. А Дзяржаўны савет, магчыма, захоча палітычных саступак ад урада ЗША. Кампенсацыя не будзе мець сэнсу, сказаў Гомін. Гэты праект быў дарагім, і Дзяржаўны савет пастаянна скардзіўся на гэта. Калі яны атрымаюць выплату за яго, яны проста пакінуць грошы сабе. Мы ніколі не пабудуем яшчэ адзін. Ён скрыжаваў у рукі за спіной. Амерыканскі народ можа быць спачувальным, але іх урад не. Дзярждэпартамент ЗША не будзе гандляваць чымці важным дзеля жыцця аднаго чалавека. Да гэта безнадзейна? Спытаў Жутао. Не безнадзейна, запярэчыў Гомін. Проста складана. Калі даручыць перамовы дыпламатам, гэта ніколі не вырашыцца. Мы павінны трымаць гэта паміж навукоўцамі. Касмічнае агенцтва з касмічным агенцтвам. Я знайду перакладчыка і патэлефаную дырэктару НАСА. Мы выпрацуем пагаднанне, а потым прад'яўляем яго нашым урадам як даканалую справу. Але што яны могуць зрабіць для нас? Спытаў Жутао. Мы аддадзім ім паскаральнік і фактычна скасаванне Таян-Шэнь. Гомін усміхнуўся. Яны дадуць нам тое, што мы не здолеем дасягнуць без іх. І гэта будзе. Яны даставяць кітайскага астранаўта на Марс. Жутао скочыў. Ну, вядома, усміхнуўся ён. Каманда РСП яшчэ не выбрана. Мы будзем настойваць на кітайскім члены каманды. На адным, якога мы выберам і будем трэніраваць. НАСА і Дзярждэпартамент ЗША абавязкова пагудзяцца. Але ці пагудзіцца наш Дзяржаўны савет? Гомін скрывіў усмешку. На вачах грамадскасці выратаваць амерыканца. Адправіць кітайскага астранаўта на Марс, паказаць свету, што Кітай роўны ЗША ў космосе? Дзяржаўны савет прадасць за гэта сваіх родных маці. Тэдзі слухаў у тэлефон ля вуха. Голас на другім канцы скончыў тое, што меў сказаць, і пачаў чакаць адказу ў навіслай цішыні. Перасэнсоўваючы пачутае, ён глядзеў у пустачу перад сабой. Праз некалькі секунд ён адказаў. Так, Джогансен, продажы тваіх пастараў пераўзыходзяць нашы разам узятыя. Ты гарачая дзяўчына, якая паляцела на Марс. Ты на сцэнах інтэрнатаў па ўсім свеце. Маючы такі знешні выгляд, чаму ты такая нудная? Ты ж ведаеш, што ты нудная. Сур'ёзная бытанка. Мне давялося нешта змяніць у камп'ютары, каб Pathfinder загаварыў з роварам. Господзя, ратуй мяне. А яшчэ НАСА казала мне, што рабіць на кожным этапе. Табе варта быць круцэйшай, носіць цёмныя акуляры і скураную куртку, носіць складаны нож. Надайдзі да ўзроўню круты ботанік. Ты ведала, што капітан Льюіс мела з намі мужчынамі размову? Калі хтосьці цябе абразіць, нас выганяць з місіі. Думаю, пасля ўсёй кар'еры камандавання марпехамі ў яе несправядліва скажаны погляд на рэчы. І ўсё ж, паспрабуй не думаць пра ўсіх тых хлопцаў, якія мараць пра твой постар. Ну што ж, мы зноў тут, сказаў Брюс да сабраных кірайнікаў ЛРР. Вы ўсе чулі пра Таян-Шэнь, таму ведаеце, што нашы сябры ў Кітаі далі нам яшчэ адзін шанец. Але гэтым кругам гэта будзе складаней. Таян-Шэнь будзе гатовы праз 28 дзён. Калі ён узляціць своечасова, наш груз дасягне Марса на 624 сол. Гэта на 6 тыдняў пазней, чым скончыцца ежа ў Вотні.
НАСА ўжо працуе над расцяжэннем яго запасаў. Мы ўвайшлі ў гісторыю, скончыўшы Айрес за 63 дні. Цяпер мы павінны зрабіць гэта за 28. Ён зірнуў праз стол на твары з недаверлівым выразам. «Народ», – сказаў ён, – «гэта будзе самы жабрацкі касмічны карабель у гісторыі. Ёсць толькі адзін спосаб скончыць гэтак хутка, без пасадачнай сістэмы». «Даруйце, што?» – запінаючыся, спытаў Джек Тревор. Брюс кіўнуў. «Ты правільна мяне зразумеў. Без пасадачнай сістэмы. Нам спатрэбіцца навігацыя для карэкціроўкі курса падчас палёту. Але калі ён дасягне Марса, ён проста ўрэжацца». «Гэта лухта», – сказаў Джек. «Калі ён урэжацца, хуткасць будзе шалёная». «Так», – сказаў Брюс. «Пры самых спрыяльных умовах у атмасферы ён ударыцца з хуткасцю 300 метраў за секунду». «І якая ж карысць у вотні ад разбітага зонду?» – спытаў Джек. «Калі ежа не згарыць па дарозе ўніз, вотні зможа яе есці», – растлумачыў Брюс. Павярнуўшыся да белай дошкі, ён пачаў маляваць агульны арганізацыйны план. «Мне патрэбныя 2 каманды», – пачаў ён. «Каманда першая – зрабіць знешнюю абалонку, сістэму навігацыі і рухавікі. Усё, што нам трэба, гэта даставіць груз на Марс. Мне патрэбная самая надзейная з магчымых сістэм. Лепш за ўсё падыдзе аэразольнае ракетнае паліва, магутнае радыё, каб мы маглі з ім размаўляць, і стандартнае навігацыйнае праграмнае забеспячэнне для спадарожнікаў. Каманда 2 зоймецца карысным грузам. Яны павінны прыдумаць, як захаваць ежу пры ўдары. Калі бялковыя палачкі ўрэзуцца ў пясок з хуткасцю 300 метраў за секунду, яны зробяць бялковы пясок. Нам трэба, каб пасля ўдару палачкі былі ядомымі. Мы можам падняць 941 кілаграм. Як мінімум 300 з іх павінны быць ежай. Наперад думайце». Доктар Капур», – сказаў Річ, заглядаючы ў кабінет Венката. «У вас ёсць хвілінка». Венкат жэстам запрасіў яго зайсці. «Вы, Річ Пёрнел», – сказаў той, зацягваючы кабінет кучу пераблытаных папер. «З астрадынамікі. Прыемна пазнаёміцца», – сказаў Венкат. «Чым магу дапамагчы, Річ?» «Я тут нядаўна на нешта наткнуўся. Выдаткаваў на гэта шмат часу». Ён кінуў паперы на стол Венката. «Дайце толькі знайду агульны апіс». Венкат беспамачна зірнуў на свой стол, які калісьці быў чыстым, а цяпер быў завалены кучай раздрукowak. «Вось ён!» – радасна крыкнуў Річ, схапіўшы адзін аркуш. Потым яго твар стаў сумным. «Не, гэта не ён». «Річ», – сказаў Венкат. «Можа, ты проста скажаш мне сутнасць?» Річ паглядзеў на папяровы хаос і ўздыхнуў. «Але ж у мяне быў сапраўды добры апіс. Апіса нічого. Выратавання водні». «Гэта ўжо ў працэсе», – сказаў Венкат. «Гэта адчайны крок?» «Але вы пра Таяншэнь?» – усміхнуўся Річ. «Гэта не спрацуе. Вы не зробіце марсіянскі зонд за месяц». «Мы прыкладзем усе намаганні», – сказаў Венкат з ноткай раздражнення ў голасе. «О, даруйце, я раздражняю?» – спытаў Річ. «Я не вельмі добра лажу з людзьмі. Часам я раздражняю. Было б добра, каб людзі прама казалі мне пра гэта. Як бы там ні было, Таяншэнь вельмі важны. Насамрэч, мая ідэя не спрацуе без яго. Але марсіянскі зонд кіньце». «Добра», – сказаў Венкат. «Якая цябе ідэя?» Річ схапіў адзін з аркушаў са стала. «Вось ён». Ён перадаў яго Венкату з дзіцячай усмешкай. Венкат узяў аркуш і прабег яго вачыма. Чым далей ён чытаў, тым шырэй расплюшчваліся яго вочы. «Ты ўпэўнены ў гэтым?» «Абсалютна». Річ свяціўся ад шчасця. «Ты яшчэ каму-небудзь про гэта расказваў? Каму б я мог расказаць? Не ведаю», – сказаў Венкат. «Сябрам у мяне іх няма». «Добра, трымай гэта ў сакрэце», – сказаў Венкат. «Я не ой капелюха, гэта проста выраз». «Сапраўды», – сказаў Річ. «Глупы выраз. Річ, ты раздражняеш». «Акуй. Фогель. Быць тваім дублёрам мае свае мінусы. Мабыць, НАСА вырашыла, што ботаніка і хімія падобныя, бо абодвух ёсць літара «І». Так ці інакш, я стаў запасным хімікам. Памятаеш, як яны прымусілі цябе выткаваць цэлы дзень, каб растлумачыць мне твае эксперыменты? Гэта было сярод напружаных трэніровак перад місіяй. Можа, ты ўжо забыў. Ты пачаў маё навучанне з таго, што купіў піва. На сняданак. Немцы цудоўныя. І ўсё ж цяпер, калі ў мяне ёсць вольны час, НАСА загрузіла мяне працай. У спісе ўся мая хімічная нудота. Таму цяпер я мушу выконваць марзотныя эксперыменты з пробіркамі, глебай, узроўнямі РН. Маё жыццё цяпер адчайная барацьба за выжыванне і выпадковыя тытраванні. Шчыра кажучы, я падазраю, што ты суперзладзей. Ты хімік, у цябе нямецкі акцэнт, і ты маеш базу на Марсе. Што яшчэ трэба?» «Што за праект?» – спытала Эні. «Мне трэба было прыдумаць якую-небудзь назву», – сказаў Венкат. «Таму ты прыдумаў Элронд», – настойвала Эні.
Таму, што гэта сакрэтная сустрэча, здагадваўся Міч. У лісце гаварылася, што я не могу распавядаць нават свайму памочніку. Я ўсё растлумачу, калі прыйдзе Тэдзі, сказаў Венкат. Чаму Элронд азначае сакрэтную сустрэчу? Спытала Энні. Мы будзем прымаць важнае рашэнне? Спытаў Брюс Нынг. Менавіта так, сказаў Венкат. Адкуль ты гэта ведаеш? Раздражнёна спытала Энні. Элронд, сэт Брюс. Рада Элронда. З уладара пярсцёнкаў. На гэтай сустрэчы яны вырашылі знішчыць галоўны персцёнак. Боже, сказала Энні. Ні адзін з вас не займаўся сексам у старэйшай школе прэ. Добрай раніцы, сказаў Тэдзі, уваходзячы ў пакой. Ён сеў і паклаў рукі на стол. Хто ведае, чаму гэтая сустрэча? Спытаў ён. Пачакай, сказаў Міч. Нават Тэдзі не ведае? Венкат глыбока ўздыхнуў. Адзін з нашых астрадынамікаў, Річ Пёрнел, знайшоў спосаб вярнуць Гермес на Марс. Курс, які ён разлічыў, дазволіць Гермесу дасягнуць Марса на Сол 549. Цішыня. Ты жартуеш? Спытала Энні. Сол 549? Як гэта магчыма? Спытаў Брюс. Нават Айрес не дастаўся б Марса раней за 518 сол. Айрес быў караблём з кароткатэрміновым упорам, сказаў Венкат. У Гермеса ён рухавік з пастаянным упорам. Ён увесь час паскараецца. Да таго ж Гермес ужо цяпер мае вялікую хуткасць. На іх цяперашнім курсе да перахопу зямлі ім давядзецца тармазіць увесь наступны месяц, каб проста запаволіцца да хуткасці зямлі. Міч пачухаў патыліцу. Вау, 549. Гэта на 35 солаў раней за час, калі ў Вотні скончыцца ежа. Гэта б вырашыла ўсе праблемы. Тэдзі падаўся наперад. Пратлумач нам гэты план, Венкат, што для гэтага спатрэбіцца? Ну, пачаў Венкат, калі яны зробяць гэты манеўр Річа Пёрнела, яны адразу пачнуць паскарацца, каб захаваць хуткасць і нават павялічыць яе. Яны зусім не дасягнуць зямлі, але пройдуць дастаткова блізка, каб выкарыстаць сілу прыцягнення для змены курса. Прыкладна, у гэты час яны падбяруць зонд з запасамі для працяглай падарожжа. Потым яны апынуцца на арбіце з паскарэннем у напрамку Марса і прыбудуць туды на 549 сол. Як я ўжо казаю, гэта прылёт пралёту праз Марс. Гэта зусім не падобна на звычайную місію Арес. Іх хуткасць будзе занадта вялікай для выхаду на арбіту. Рэшта манеўру накіруе іх назад да зямлі. Яны вярнуцца дадому праз 211 дзён пасля пралёту. Які толк ад пралёту праз? Спытаў Брюс. Так яны ніяк не змогуць забраць у Вотні з паверхні. Ага, сказаў Венкат. Тут пачынаецца складаная частка. У Вотні давядзецца дабрацца ад МЗЧ Арес-4. Да кратэра Скіапарэлі, выдыхнуў Міч. Гэта ж 3200 кіламетраў шляху. 3235 кіламетраў, калі дакладна, сказаў Венкат. Гэта магчыма. Ён ужо праехаў да месца пасадкі Патфайндера і назад. Гэта больш за 1500 кіламетраў. Але тое было па роўнай пустэльнай мясцовасці, заўважыў Брюс. А шлях да Скіапарэлі? Дастаткова сказаць, перабіў яго Венкат, што гэта будзе вельмі складана і небяспечна. Але ў нас ёсць шмат разумных навукоўцаў, якія могуць дапамагчы ўдасканаліць ровер. Таксама будуць неабходныя змены ў МЗЧ. А што не так з МЗЧ? Спытаў Міч. Ён зроблены для выхаду на нізкую арбіту Марса, растлумачыў Венкат. Але Гермес будзе пралятаць праз, таму МЗЧ давядзецца цалкам пакінуць сілу прыцягнення Марса, каб перахапіць карабель. Як? Спытаў Міч. Давядзецца скідаць вагу. Шмат вагі. Я магу сабраць цэлую залу людзей, каб яны працавалі над гэтымі праблемамі, калі мы вытволі, мы пагодзімся з гэтым планам. Раней, сказаў Тэдзі, ты згадаў зон забеспячэння для Гермеса. Мы маем магчымасці? Так, дзякуючы Таяншэню, сказаў Венкат. Мы зробім запуск для збліжэння на зямной арбіце. Гэта значна прасцэй, чым даставіць зонд на Марс без сумневу. Разумею, сказаў Тэдзі. Значыць, у нас на стале два варыянты. Даслаць Вотні дастаткова ежы, каб ён пражыў да Арес-4, ці адправіць Гермес назад, каб забраць яго цяпер. Абодва планы патрабуюць Таяншэня, таму мы можам выбраць толькі адзін. Так, сказаў Венкат. Мы павінны зрабіць выбар, яны ўсе на хвіліну задумаліся. А што з камандай Гермеса, парушыла маўчанне Энні? Ці не будзе для іх праблемай павялічыць? Яна хутка палічыла ў думках на 533 дні сваю місію. Яны не будуць вагацца, сказаў Міч. Ні на секунду. Таму Венкат і сабраў нас. Ён кінуў асужальны погляд на Венката. Ён хоча, каб мы вырашылі замест іх. Гэта праўда, сказаў Венкат.
Гэта павінна быць рашэнне капітана Льюіс, з націскам сказаў Міч. Няма сэнсу нават пытацца яе, сказаў Венкат. Мы павінны прыняць рашэнне. Гэта пытанне жыцця і смерці. Я не камандзір місіі, сказаў Міч. Рашэнне пра жыццё і смерць – гэта яё, халера, праца. Супакойся, Міч, сказаў Тэдзі. Гэта лухта, сказаў Міч. Вы, людзі, абыходзілі каманду, калі нешта ішло не так. Вы не паведамілі ёй, што Уотні ўсё яшчэ жывы, цяпер вы не кажаце ім, што ёсць магчымасць выратавання. У нас ужо ёсць магчымасць выратавання, сказаў Тэдзі. Мы проста абмяркоўваем яшчэ адну. Пасадка пад дзеннем, сказаў Міч. Хто-небудзь верыць, што гэта спрацуе? Хоць хтосьці. Добра, Міч, сказаў Тэдзі. Ты выказаў сваё меркаванне, і мы цябе пачулі. Рухаемся далей. Ён павярнуўся да Венката. Ці можа Гермес працаваць на працягу 533 дзён пасля ўсталяванага раскладам завяршэння місіі? Павінен змагчы, сказаў Венкат. Магчыма, камандзе давядзецца тут і там нешта рамантаваць, але яны добра падрыхтаваныя. Памятайце, Гермес быў пабудаваны для выканання ўсіх 5 місій Арес. Ён прайшоў толькі палаву ў свайго прызначанага шляху. Гэта самая дарагая рэч, якую мы калі-небудзь будавалі, сказаў Тэдзі. Другі такі мы не пабудуем. Калі нешта пойдзе не так, каманда загіне, і разам з ёй праграма Арес. Страта каманды была б вялікай трагедыяй, сказаў Венкат. Але Гермес мы не страцім. Мы можам кіраваць ім дыстанцыйна. Таму пакуль рэактар і іённыя рухавікі працягваюць працаваць, мы можам вярнуць яго. Касмічнае падарожжа непрадказальнае, сказаў Міч. Мы не можам ператвараць гэту дыскусію пра тое, што будзе найбольш бяспечным. Я не згодны, сказаў Тэдзі. Гэта менавіта дыскусія пра выбар найбольш бяспечнага. І пра тое, колькі жыццяў на коне. Абодва планы рызыкоўныя. Але паўторная дастаўка запасаў Уотні – гэта рызыка толькі для аднаго жыцця, у той час як манёр Рыча Пёрнела – рызыка для 6. Улічы ўзровень рызыкі, Тэдзі, сказаў Венкат. Міч мае рацыю. Пасадка пад дзеннем – гэта вялікая рызыка. Зонд можа праляцяць міма Марса, можа ўвайсці ў атмасферу няправінна і згарэць, можа ўдарыцца аб паверхню занадта моцна і знішчыць запасы. Мы ацэньваем шансы на поспех у 30%. Калязямнае стыкаванне з Гермесам больш рэальнае? Спытаў Тэдзі. Значна больш рэальнае, запэўніў Венкат. З затрымкай сігналу менш за секунду мы можам кіраваць зондам проста з зямлі, а не спадзявацца на аўтаматыку. Калі надыдзе час стыкавання, маёр Мартынес зможа кіраваць ім дыстанцыйна з Гермеса без затрымкі сігналу. Да таго ж на Гермесе ёсць каманда, здольная справіцца з любымі праблемамі, якія могуць узнікнуць. І нам не трэба будзе ўваходзіць у атмасферу, запасы не павінны будуць вытрымліваць удар на хуткасці 300 метраў за секунду. Значыць, сказаў Брюс, у нас ёсць высокія шансы забіць аднаго чалавека або нізкія шансы забіць 6. Божа, як увогуле можна прымаць такія рашэнні, мы будзем гэта абмяркоўваць, а потым Тэдзі прыме рашэнне, сказаў Венкат. Не думаю, што мы можам зрабіць нешта яшчэ. Мы маглі б дазволіць Льюіс, пачаў Міч. Так, акрамя гэтага, перапыніў яго Венкат. Пытанне, сказала Энні. Навошта я тут? Схожа, гэта размова толькі для вас, ботанікаў. Ты павінна быць у курсе, сказаў Венкат. Мы не прымем рашэнне прама цяпер. Нам трэба ціха вывучыць дэталі. Што-небудзь можа прасачыцца, і ты павінна быць гатовая адбівацца ад пытанняў. Як доўга мы будзем прымаць рашэнне? Спытаў Тэдзі. Вакно для пачатку манеўра закрыецца праз 39 гадзін. Добра, сказаў Тэдзі. Слухайце ўсе, мы абмяркоўваем гэта толькі асабіста ці па тэлефоне. Ніякіх электронных лістоў. І не гаварыце пра гэта ні з кім, акрамя тых, хто прысутнічае тут. Апошняе, што нам трэба, гэта ціск грамадскасці на карысць рызыкоўнай місіі, якая можа быць проста нерэальнай. Беку, гэй, сябра, як ты там? Цяпер, калі я ў жудаснай сітуацыі, я больш не павінен прытрымлівацца правіл грамадства. Я магу быць шчырым з кожным. З улікам гэтага я павінен сказаць, сябра, табе трэба сказаць Джогансен пра свае пачуцці. Калі ты гэтага не зробіш, ты вечна будзеш шкадаваць. Не магу схусіць, мене можа чакаць кепскі канец. Я не маю паняцца, што яна думае пра цябе. Ці пра што-небудзь яшчэ. Яна дзіўная. Але дачакайся заканчэння місіі. Ты будзеш з ёй на караблі яшчэ 2 месяцы. І калі ў вас нешта атрымаецца падчас місіі, Льюіс заб'е цябе. Венкат, Міч, Энні, Брюс і Тэдзі другі раз таемна сабраліся. Праект Элронд нараджаў цёмныя чуткі і атмасферу сакрэтнасці.
Многія ведалі назву, але не разумелі значення. Спекуляції былі неўтаймоўнымі. Некаторыя думалі, што гэта была зусім новая праграма. Іншыя турбаваліся, што гэта можа быць спробай цалкам адмяніць RS-4 і RS-5. Большасць лічыла, што гэта работа над RS-6. Гэта было непростае рашэнне, сказаў Тедді сабраным, але я выбраў RS-2. Ніякага манэўра Річа Пёрнела. Міч ударыў кулаком па стале. Мы зробім усё магчымае, каб гэта спрацавала, сказаў Брюс. Калі дазволіце спытаць, пачаў Венкат, што паўплывала на твоє рашэнне? Тедді здыхнуў. Уся справа ў рызыцы, сказаў ён. RS-2 – гэта рызыка толькі для аднаго. Річ Пёрнел рызыкуе 6. Я ведаю, што верагоднасць паспеху вышэйшая ў выпадку з Річам Пёрнелам, але не думаю, што гэтая верагоднасць у 6 разаў вышэйшая. Ты паганы баязлівец, сказаў Міч. Паспрабаваў перапыніць Венкат. Ти чортавы паганы баязлівец, процягнуў Міч, ігнаруючы Венката. Ти проста хочеш скараціць свае страты. Ти кіруєш наступствами. Тобі насраць на життя Вотні. Менавіта так, адказав Тедді. І мене ванітує ад твайго дзіцячого падыходу. Ти можеш ладзіць любыя істеркі, але астатнія з нас павінны быць дарослымі. Гэта не телешоу, і больш рызыкоўнае рашэнне не заўсёды лепшае. Касмічныя падарожжы небяспечныя, адрэзаў Міч. Менавіта з гэтым мы працуем. Калі ты хочаш увесь час абіраць бяспечны шлях, ідзі працаваць у страхавую кампанію. І, дарэчы, ты не сваім жыццём рызыкуеш. Каманда можа мець сваё меркаванне на гэты конт. Не можа, адрэзаў Тедді. Яны занадта эмацыйна ўцягнутыя. Выдавачна, як і ты. Я не пастаўлю 5 жыццяў на конт дзеля аднаго, асабліва, калі мы можам выратаваць яго без рызыкі для ўсіх іх. «Безглуздзіца!» – крикнув Міч, устаючи са стула. «Ти просто переконуєш себе, що посадка під Їнем спрацює, каб тебе не треба було ризикувати. Ти кидаєш його на смерть, ти боязливо проклята син суки». Ён вискочив з покоя, моцно ляснувши дверима. Праз некілька секунд Венкат пайшов за їм, сказавши: «Переконаюся, що ён супокоїться». Брус стиснувся на кресло. «Тебе й маєш», – сказав ён нервово. «Ми ж навукоўцы, дзеля Бога. Що за чорт ведає?» Енні тихо собрала свої речі і поклала їх у портфель. Тедді поглядів на яе. «Виноватая, Енні», – сказав ён. «Що я можу сказати? Часом мужчини дозволяють тестостерону узяти верх». «Я сподівалася, що ён тебе аглупцує», – перебила я на яго. «Що?» «Я ведаю, що ти хвалюєшся за астронавтів, але ён має рацію. Ти сапраўды агідна боязлівца. Каб у тебе були яйки, ми могли б уратаваць Водні». «Льюіс? Эй, капітан. Між тренировками і нашим подорожжем на Марс я провів 2 гады у праці з вами. Думаю, я доволі добре ведаю вас. Тому, мяркую, ви винуваціте себе за ситуацію, у якой я опинувся, не глядячи на мой попередній електронний ліст, де просив вас гэтага не рабіць. Ви опинулися у немагчымай ситуації і прийняли тяжкое рашэнне. Гэта тое, што робяць капітаны. І ваше рашэнне было правільным. Калі б ви зачекали яшчэ крыху, МЗЧ перакуліся б. Упэўнены, вы мысленно пераправерылі ўсе магчымыя варыянты, таму ведаеце, што не маглі нічога зрабіць інакш, хіба што быць экстрасэнсам. Магчыма, вы мяркуеце, што страта члена каманды – гэта найгоршае, што можа здарыцца. Неправда. Страта ўсёй каманды горш. Вы не дазволілі гэтаму здарыцца. Але ёсць нешта важнейшае, пра што мы павінны паразмаўляць. Што з вамі і дыскам? Я разумею телесеріали 70-х, бо всі люблять волосатих людей з валізними кавнярамі. Але диска? Диска! Фуділь перевірив становище і орієнтацію Гермеса у пораўнанні з запланованим курсом. Як заўсёды, усё супадала. У додаток да абавязкаў хіміка місіі, ён яшчэ быў дыпламаваным астрафізікам. Але яго абавязкі навігатара складалі смешна малую частку. Камп'ютар ведаў курс. Ён ведаў, калі павярнуць карабель, каб іонныя рухавікі штурхалі ў патрэбным напрамку. Таксама ён ведаў месца знаходжання карабля ў любы час, што лёгка вылічвалася з дапамогай становішча Сонца і Зямлі, а таксама дакладнага часу з бортавога атамнага гадзінніка. За выключеннем поўнага збою камп'ютара ці іншай крытычнай падзеі, велізарныя веды Фогеля ў астрадынаміцы ніколі не спатрэбілася б. Скончыўшы праверку, ён запусціў дыягностыку рухавікоў. Яны працавалі на піку. Усё гэта ён зрабіў са сваёй каюты. Усе бортавыя камп'ютары маглі кіраваць усімі функцыямі карабля. Даўно прайшлі часы, калі трэба было фізічна навідваць рухавікі для іх праверкі. Скончыўшы працу на дзень, ён нарэшце меў час прачытаць электронныя лісты.
Сартаваўшы паведамленні, якія НАСА палічыла годнымі перадачы, ён чытаў самыя цікавыя першымі, калі трэба адказваў. Яго адказы запісваліся ў архіў, пасля чаго павінны былі быць перададзеныя на зямлю ў агульным пакеце, які выконвала Джохансен. Увагу прыцягнула паведамленне ад яго жонкі. Загаловак быў «Унцера Кіндер» – «Нашы дзяці», у якім не было нічога, акрамя прымацаванай выявы. Ён узняў брыва. Адразу некалькі рэчы былі дзіўнымі. Па-першае, «Кіндер» павінна быць напісана з вялікай літары. Елена, настаўніца правапісу ў Брэмэне, наўрад ці магла зрабіць такую памылку. Таксама паміж сабой яны ласкава звалі сваіх дзяцей «Дай Афен», не мавпы. Спроба адкрыць выяву дала паведамленне, што файл немагчыма прачытаць. Ён прайшоў вузкім калідорам. Каюты каманды знаходзілася каля знешняга корпуса карабля, які пастаянна круціўся для максімальнай імітацыі сілы цяжару. Дзверы Джохансен былі адчыненыя, як заўсёды. «Джохансен, добрый вечар», – сказаў Фогель. У каманды быў аднолькавы расклад сну, і зараз быў амаль час адбою. «О, прывітанне», – сказала Джохансен, выглядаючы з-за камп'ютара. «У мяне камп'ютарная праблема», – растлумачыў Фогель. «Хацеў спытаць, ці можаш ты дапамагчы?» «Вядома», – сказала Яна. «Зараз твой асабісты час», – сказаў Фогель. «Можа, заўтра, калі ты будзеш дзяжурыць, будзе лепш?» «Можна і зараз», – сказала Яна. «Што здарылася? Тут файл. Выява, але мой камп'ютар не можа яе адкрыць». «Дзе гэты файл?» – спытала Яна, друкуючы на клавіятуры. «Ён у маёй адкрытай прасторы, імя Кіндер JP. Паглядзім», – сказала Яна. Яе пальцы замільгалі над клавіятурай, а вокны на экраны адкрываліся і закрываліся. «Гэта дакладна праблема з загалоўкам», – сказала Яна. «Магчыма, пашкодзілася падчас загрузкі. Дай паглядзець у гекс-рэдактары, зразумеем, ці можна што-небудзь выцягнуць». Праз 1 хвіліну яна сказала: «Гэта не JPG, гэта нефарматаваны ASCII тэкставы файл. Падобна. Ну я не ведаю, што гэта. Выглядае як куча матэматычных формул». Яна кіўнула на экран. «Нешта з гэтага табе зразумела?» Фогель нахіліўся, углядаючыся ў тэкст. «Так», – сказаў ён. «Гэта курс манеўру Гермеса. Тут напісана, што яго назва манеўрыха Пёрнеля». «Што гэта?» – спытала Джохансен. «Я не чуў пра такі манеўр», – ён зірнуў на табліцы. «Гэта складана, вельмі складана», – ён застынуў. «Сол 549», – вигукнуў ён. «Майн-код». Экіпаж Гермеса атрымліваў асалоду ад свайго кароткага асабістага часу ў аддзяленні, якое яны называлі «рэк». У ім быў толькі стол і ледзь дастаткова месца, каб 6 маглі сядзець, бо патрэба ў сілы цяжару лічылася мінімальнай. Знаходзячыся ў цэнтры карабля, яно атрымлівала толькі 0,2 грама. І ўсё ж гэтага хапала, каб усе заставаліся на сваіх месцах, калі яны замерлі пасля паведамлення Фогеля. А потым місія скончылася перахопам зямлі праз 211 дзён, закончыў ён. «Дзякуй, Фогель», – сказала Льюіс. Яна ўжо чула гэта тлумачэнне, калі Фогель прыйшоў да яе, але Джохансен, Мартынес і Бэк чулі гэта ўпершыню. Яна дала ім час асэнсаваць. «Гэта сапраўды спрацуе?» – спытаў Мартынес. «Так», – кіўнуў Фогель, – «я праверыў разлікі, усё супадае». «Гэта геніяльны курс, неверагодны. Як ён узляціць з Марса?» – спытаў Мартынес. Льюіс нахілілася наперад. «У паведамленні было яшчэ нешта», – пачала Яна. «Манеўр быў толькі часткай агульнай ідэі, паводле якой НАСА планавала ўратаваць Уотні. Нам трэба падхапіць запасы каля зямлі, а ён павінен будзе дабрацца да МЗЧ Арэса-4». «А чаму тут увесь гэты плашч і шпага?» – спытаў Бэк. «Паводле паведамлення», – патлумачыла Льюіс, – «НАСА адкінула гэту ідэю. Яны аддаюць перавагу высокаму рызыку для Уотні, чым невялікаму рызыку для нас усіх. Хто б не адправіў гэта ў паштовую скрыню Фогеля, ён дакладна не пагадзіўся з НАСА». «Значыць», – сказаў Мартынес, – «мы гаворым пра адкрытую непадпарадкаванасць рашэнню НАСА». «Так», – пацвярдзіла Льюіс. «Менавіта пра гэта і гаворым. Калі мы зробім манеўр, ім давядзецца даслаць карабель з запасамі, інакш мы памрэм. У нас ёсць магчымасць прымусіць іх дзейнічаць». «І мы гэта зробім?» – спытала Джохансен. Усе паглядзелі на Льюіс. «Не буду хлусіць», – сказала Яна. «Я вельмі хачу гэта зрабіць. Але гэта незвычайнае рашэнне. Гэта тое, што НАСА свядома адкінула. Мы гаворым пра МЗЧ. А такімі словамі я не кідаюся». Яна ўстала і павольна пайшла вакол стала. «Мы зробім гэта толькі, калі ўсе згодныя. Але перад тым, як адказаць, узважце наступствы. Калі мы памылімся са стыкоўкай з зондам, мы памром. Калі мы памылімся з выкарыстаннем гравітацыі Зямлі, мы памром».
Калі зробім усё бездакорна, мы падоўжым нашу місію на 533 дні. 533 дні незапланаванага касмічнага падарожжа, дзе можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Абслугаванне будзе дакучлівым. Можа паламацца нешта, што мы не здолеем адрамантаваць. Калі гэта будзе крытычным для жыцця, мы памром. Запісвай, мяне. Мартынес усміхнуўся. Павольны, ковбой, сказала Льюіс. Мы з табой вайскоўцы. Ёсць вялікая верагоднасць, што дома нас чакае вайсковы трыбунал. А што датычыцца астатніх, магу гарантаваць, што іх ніколі больш не пашлюць у космас. Мартынеса выпёрся на сцяну, рукі складзеныя, на твары паўусмешка. Астатнія моўчкі абдумвалі тое, што сказала іх капітан. Калі мы зробім гэта, сказаў Фогель, гэта будзе больш за 1000 дзён у космосе. Гэта дастаткова на ўсё жыццё. Мне не трэба вяртацца. Падобна, што Фогель у справе, усміхнуўся Мартынес. Ну і я, вядома. Зробім гэта, сказаў Бэк. Калі вы думаеце, што гэта спрацуе, сказала Джохансен Льюіс, я вам давяраю. Добра, сказала Льюіс. Калі мы на гэта пойдзем, што для гэтага спатрэбіцца? Фогель паціснуў плечима. Ільчима. Я прыкладаю курсе выкарыстоўваю яго, сказаў ён. Што яшчэ? Дыстанцыйны кантроль, сказала Джохансен. Ён створаны, каб вярнуць карабель, калі мы ўсе памром ці здарыцца нешта яшчэ. Яны могуць забраць кантроль над Гермесам у кіраванні місіяй. Але ж мы проста тут, сказала Льюіс. Мы можам адмяніць усё, што яны паспрабуюць, так? Не зусім, сказала Джохансен. Дыстанцыйны кантроль мае прыярытэт над любым бартовым кіраваннем. Лічыцца, што на караблі здарылася катастрофа і кіраванню борта нельга давяраць. Ты можаш яго адключыць? Спытала Льюіс. Працягнула Джохансен. Гермес мае 4 рэзервовыя палётныя камп'ютары. Кожны злучаны з 3 рэзервовымі сістэмамі сувязі. Калі любы камп'ютар атрымлівае сігнал ад любой сістэмы сувязі, кіраванне місіяй можа атрымаць кантроль. Мы не можам адключыць сістэму сувязі, мы страцім тэлеметрыю і навігацыю. Мы не можам адключыць камп'ютары, яны патрэбны нам для кіравання караблём. Мне давядзецца адключыць дыстанцыйны кантроль на кожнай сістэме. Гэта частка АС, прыйдзецца пакрыпацца ў кодзе. Так, я магу гэта зрабіць. Ты упэўненая? Спытала Льюіс. Ты можаш яго адключыць? Наўрад ці гэта будзе цяжка, сказала Джохансен. Гэта аварыйная функцыя, не праграма бяспекі. Яна не абаронена ад шкоднага кода. Шкодны код, усміхнуўся Бэк. Значыць, ты будзеш хакерам? Ага. Джохансен усміхнулася адказ. Падобна, што так? Добра, сказала Льюіс. Падобна, мы можам гэта зрабіць. Але я не хачу нікога прымушаць. Пачакаем 24 гадзіны. За гэты час любы можа змяніць сваю думку. Проста скажыце мне асабіста ці дашліце электронны ліст. Я адмяніў задуму і ніколі не скажу, хто гэта быў. Льюіс затрымалася, калі ўсе выйшлі. Гледзячы, як яны ідуць, яна бачыла іх усмешкі. Усіх 4. Упершыню з часу адлёту з Марса яны сталі самімі сабой. Ужо тады яна зразумела, што ніхто не змяніць свайго рашэння. Яны вярталіся на Марс. Усе ведалі, што Брэдан Хач хутка стане кіраўніком місій. Ён падымаўся па кар'ернай лесвіцы з максімальна магчымай хуткасцю для вялікай і няўклюднай арганізацыі. Вядомы як старанны работнік, яго навыкі і лідарскія здольнасці былі відавочныя ўсім яго падначаленым. Брэдан адказваў за кіраванне місіямі з першай ночы да 9 раніцы кожную ноч. Яго пастаяннае бездакорнае выкананне абавязкаў непазбежна прывяло б да павышання. Ужо было абвешчана, што ён стане рэзервавым лётным кіраўнікам Арэса-4, а таксама меў добрыя перспектывы на працу кіраўнікам Арэса-5. «Палёт, цэнтр сувязі», – прагучаў голас у яго навушніках. «Цэнтр сувязі слухае», – адказаў Брэдан. Хоць яны і знаходзіліся ў адной пакоі, радыёпратакол заўсёды выконваўся. Незапланаванае абнаўленне статусу ад Гермеса. З-за аддаленасці Гермеса на 90 светлавых секунд інтэрактыўная галасавая сувязь не мела сэнсу. Акрамя выпадкаў з прэсай, Гермес падтрымліваў сувязь праз тэкставыя паведамленні, пакуль не апынецца значна бліжэй. «Зразумеў», – сказаў Брэдан. «Чытайце». Я не магу зразумець, палёт, – прагучаў разгублены адказ. «Рэальнага статусу няма, толькі адно сказанне». «Што там сказана?» Цитую. «Хьюстане, запомні, Рич Пёрнелл, сталёвы вака, чалавек-ракета». «Што?» – спытаў Брэдан. «Хто, чорт вазьмі, гэта Рич Пёрнелл?» «Палёт, гэта тэлеметрыя», – прагучаў іншы голас. «Кажуце, тэлеметрыя», – сказаў Брэдан. Гермес сышоў з курсу.
Цэнтр сувязі паведаміце Гермесу, што яны адхіліліся. Тэлеметрыя, падрыхтуйце карэкціровачны вектар. Негатыўна. Палёт, перапыніла яго тэлеметрыя. Гэта не адхіленне. Яны змянілі курс. Прыборы паказваюць наўмыснае паварочванне на 27,812 градуса. Што за чорт? Спатыкнуўшыся, прамовіў Брэдан. Цэнтр сувязі, спытайце ў іх, што за чорт. Зразумеў вас палёт. Паведамленне адпраўлена. Мінімальны час адказу 3 хвіліны 4 секунды. Тэлеметрыя. Ці ёсць верагоднасць, што гэта памылка абсталявання? Негатыўна, палёт. Мы назіраем за імі праз спадарожнікавы цэнтр. Становішча, якое мы бачым, супадае са змяненнем курсу. Цэнтр сувязі, праверце вашы часопісы і паглядзіце, што рабіла папярэдняя змена. Удакладніце, ці быў загад пра буйныя змены курсу, і невядома, як ніхто нам гэтага не паведаміў. Зразумею вас палёт, навігацыя. Гэта палёт, сказаў Брэдан. Кажаце палёт, прагучаў адказ ад аператара навігацыі. Вызначце, як доўга яны могуць знаходзіцца на гэтым курсе, перш чым ён стане непапраўным. У якой кропцы яны ўжо не змогуць прыхапіць зямлю. Працуем над гэтым, палёт. І нехта, высветліце, хто гэту чарта, Річ Пёрнел. Міч усеўся на канапе ў кабінеце Тэдзі, закінуў ногі на кавовы столік і усміхнуўся. Ты хацеў мяне бачыць? Чаму ты зрабіў гэта, Міч? Спытаў Тэдзі. Што зрабіў? Ты цудоўна разумееш, пра што гаворка. А ты маеш на ўвазе мяцэш на Гермесе? Не вінавата, сказаў Міч. Выдатная назва для фільма «Мяцэш на Гермесе». Гучыць? Мы ведаем, што гэта зрабіў ты, жорстка сказаў Тэдзі. Пакуль не зразумела, якім чынам, але менавіта ты адправіў ім манеўр. Мяркую, у вас ёсць доказы? Тэдзі панура паглядзеў на яго. Няма. Пакуль што няма, але мы працуем над гэтым. Сапраўды? Спытаў Міч. Гэта лепшае, на што вы можаце траціць свой час? Нас чакае калязямная стыкоўка, не кажучы ўжо пра дастаўку вотні да скіапарэлей. У нас процьма працы. Ты маеш рацыю, у нас процьма працы, закіпеў Тэдзі. Пасля твайго маленькага трука мы вымушаны яе рабіць. Уяўнага трука, сказаў Міч, паднімаючы палец. Мяркую, Энні паведаміць прэсе, што мы вырашылі паспрабаваць гэты рызыкоўны манеўр? Акрамя часткі пра мяцэш? Вядома, сказаў Тэдзі. Інакш мы выглядалі б як ідыёты. Думаю, гэта здымае з мяне ўсе абвінавачванні. Міч усміхнуўся. Мяне нельга звольніць за выкананне рашэння НАСА. Уяўнага выканання, дарэчы. Думаю, з Льюіс тое ж самае. А яшчэ, магчыма, у Вотні будзе жыць. Усюды шчаслівы канец. Магчыма, ты забіў усю каманду, запярэчыў Тэдзі. Ты думаў пра гэта? Хто б не даў ім манеўр, сказаў Міч, ён толькі перадаў ім інфармацыю. Дзейнічаць па манеўры вырашыла Льюіс. Калі б яна дазволіла пачуццям паплываць на яе разважлівасць, яна была б дрэнным капітанам. А яна не дрэнны капітан. Калі-небудзь я дакажу, што гэта быў ты, я знайду спосаб звольніць цябе за гэта, папярэдзіў Тэдзі. Вядома, Тэдзі паціснуў плачыма. Але калі б я не быў гатовы рызыкаваць дзеля выратавання жыцця, я быў бы... Ён на хвілінку задумаўся. Ну, думаю, я быў бы табой. Раздзел 17, журнал Сол 192. Святы яйкі, яны вяртаюцца за мной. Я нават не ведаю, як мне рэагаваць. Я агаломшаны. А яшчэ мне трэба зрабіць велізарную кучу спраў, перш чым я змагу сесці ў аўтобус дадому. Яны не могуць застацца на арбіце. Калі я не буду ў космосе, калі яны пралетаюць, усё, што яны змогуць зрабіць, гэта памахаць мне ручкамі. Я павінен дабрацца да МЗЧ Арэса-14. Нават НАСА згодная на гэта. А калі нянькі з НАСА раяць паездку на 3200 кіламетраў, вы ведаеце, што ў вас праблемы. Кратэрскія парэлі я іду да цябе. Ну, не цяпер. Я ўсё яшчэ павінен выканаць вышэйзгаданую велізарную кучу спраў. Маё падарожжа да Патфайндера было хуткай прагулкай у параўнанні з эпічным падарожжам, якое мяне чакае. Тады ўсё атрымалася, бо мне трэба было пражыць толькі 8 на 10 солаў. Гэтым разам усё інакш. У сярэднім я ехаў да Патфайндера з хуткасцю 80 км за сол. Калі я так жа добра паеду да скіапарэлі, на гэта спатрэбіцца 40 солаў. Лічым 50 для ўпэўненасці. Але падарожжа гэта яшчэ не ўсё. Калі я даеду туды, мне давядзецца разгарнуць лагер і выканаць кучу мадыфікацый у МЗЧ. Паводле ацэнкі НАСА на гэта сыдзе 30 сол, 45 для ўпэўненасці. Падарожжа і мадыфікацыі КМЦВЧ гэта 95 солаў. Акруглім да 100, бо 95 проста просіць гэтага. Такім чынам, я павінен выжыць па захабам 100 солаў. А як жа МЗЧ, спытаеце вы мяне ў маёй хорай фантазіі?
У ім няма запасаў, хоць бы паветра і вада? Не. Дуля з макам. У яго ёсць паветраныя бакі, але яны пустыя. У любым выпадку місіі АРС патрэбна шмат О2, Н2 і вады. Навошта адпраўляць іх разам з МЗЧ? Лепш хай каманда напоўніць МЗЧ з габа. На шчасце для маёй каманды, па плане місіі Мартынес напоўні бакі МЗЧ на Соля першы. Аблёт адбудзецца на Соля 549, таму я павінен выехаць да 249-га. Гэта дае мне 257 солаў, каб сабраць свае манаткі. Выглядае быццам часу дастаткова, так? За гэты час я павінен змяніць ровер, каб ён мог весці атмасферны рэгулятар, аксігенатар і аднаўляльнік вады. Я называю іх Вялікай Тройцай. Усе тры павінны быць у памяшканні з ціскам, але ў ровары недастаткова месца. Усе тры павінны быць уключаныя ўвесь час, але батарэі ровера не змогуць утрымліваць гэтае навантажанне нядоўга. Ровер таксама павінен весці ўсе мае харчы, ваду, сонечныя батарэі, дадатковыя батарэі, мае інструменты, некаторыя запасныя дэталі і Pathfinder. Як мой адзіны сродак сувязі з NASA, Pathfinder паезе на даху ў стылі бабулі Клампет. Трэба вырашыць шмат праблем, але са мной шмат разумных людзей для гэтага. Лічыцца ўся планета Зямля. NASA ўсё яшчэ апрацоўвае дэталі, але ідэя ў тым, каб выкарыстоўваць абодва ровары. На аднаго ехаць, а другі выкарыстоўваць як прычэп для ўсяго лайна, што трэба ўзяць з сабой. Давядзецца шмат змяніць у канструкцыі гэтага прычэпа. І кажучы змяніць канструкцыю, я маю на ўвазе выразаць вялікую дзірку ў корпусе. Адпаведна, я змагу занесці Вялікую Тройцу і выкарыстаць палатну габа, каб прыкрыць гэтую дзірку. Яно выцягнецца вонкі, калі я верну ціск у ровар, але вытрымае. Як я выражу вялікі кавалак корпуса ровера? Дазвольце майму дарагому памочніку Венкату Капуру растлумачыць. Упэўнены, табе цікава, як выразаць дзірку ў ровары. Нашы эксперыменты паказваюць, што дрыль для ўзораў камянёў можа прайсці праз корпус. Шкода для свярдзела мінімальная, камяні цвярдзей за вугляродны кампазіт. Можаш прасвідраваць дзіркі па лініі, а потым выбіць з долатам масткі паміж імі. Спадзяюся, ты любіш свідраваць. Свярдзел мае шыраню 1 сантыметрам, прастору паміж дзіркамі паловы сантыметра, а агульная даўжыня разрэзу 11,4 метра. Гэта 760 зірак. На кожную спатрэбіцца 120 секунд свідравання. Праблема. Свідры не разлічаны на канструкцыйныя праекты. Іх прызначэнне хуткае атрыманне ўзораў. Батарэй хапае толькі на 240 секунд. У цябе ёсць 2 свідры, але ўсё роўна ты можаш зрабіць толькі 3 дзіркі да наступнай зарадкі, а зарадка доўжыцца 41 хвіліну. Гэта 107-10 гадзін працы пры абмежаванні ў 8 гадзін працоўнага часу ў дзень. Гэта 21 дзень свідравання, што занадта доўга. Усе нашы іншыя ідэі завязаныя на ўмове, што выразанне ў дасца. Калі не, нам патрэбны час, каб прыдумаць новыя. Таму мы хочам, каб ты падключыў дрыль наўпрост да сеткі габа. Дрылю патрэбна напруга 28,8 вольт і 9 ампераў току. Адзіная сістэма, якая можа вытрымаць такое, гэта сістэма зарадкі ровера. Яна дае 36 вольт 10 ампер максімум. Паколькі ў цябе іх 2, мы не супраць, калі ты зменіш адну. Мы вышлем табе інструкцыю, як знізіць напружанне і паставіць новы засцерагальнік у сістэму, але ўпэўнены, ты ўжо ведаеш як. Заўтра я буду гуляць з высокім напружаннем. Не магу і явіць, што можа пайсці не так. Журнал Сол 193. Мне ўдалося не забіць сябе сёння, нават нягледзячы на тое, што я працаваў з высокім напружаннем. На самой справе ўсё было не так ужо цікава. Я адключыў лінію перад тым, як усё сапсаваць. Згодна з атрыманай інструкцыяй, я ператварыў кабель для зарадкі ровера ў крыніцу сілкавання для свідра. Атрымаць патрэбнае напружанне было справай дадання некалькіх рэзістараў, якіх у мяне хапае ў маім электронным наборы. Давялася зрабіць уласны засцерагальнік на 9 ампераў. Я ўставіў 3 амперныя засцерагальнікі па паралельнай схеме. У выпадку кароткага замыкання яны згараць усе разам. Далей трэба было прыстасаваць кабель да свідра. Даволі падобна на тое, што я рабіў з Pathfinder'ам. Выдаліць батарэі і замяніць іх сілкаваннем ад габа. Але гэтым разам было нашмат лягчэй. Pathfinder занадта вялікі, каб прайсці праз паветраны шлюз, таму я быў вымушаны рабіць усё праводку звонку.
Працаваць з электронікай у скафандры яшчэ той боль у задніцы. Давялося нават зрабіць верстак з пасадачных апор МПЧ, памятаеце. Але свідр лёгка прайшоў праз паветраны шлюз. Ён усяго метр у вышыню, а форма нагадвае адбойны малаток. Мы бралі ўзоры стоячыя, як астранаўты Апалона. Таксама ў адрозненне ад кпін над Pathfinder'ам у мяне была поўная схема свідра. Я выдаліў батарэі і падключыў электраправодку да таго месца, дзе яна была. Затым, узяўшы свідр і яго новы кабель, я падключыў яго да змененага зарадніка ровера і ўключыў. Спрацавала на славу. Свідр круціўся ў шчаслівым забыцці. Невядома, як мне ўдалося зрабіць усё з першага разу. Глыбока ў думках я меркаваў, што дакладна спяку свідр. Яшчэ не было поўдня. Я падумаў, чаму б не пачаць свідраваць. Уводні. Змены ў лініі сілкавання завершаны. Падключыў яе да свідра, працуе выдатна. Засталася яшчэ шмат светлавога дня. Дашліце мне апісанне той дзіркі, якую я павінен выразаць. Рады гэта чуць? Добра. Што можна пачынаць рэзаць? Для яснасці, гэта змены ў ровары 1, які мы назвалі прычэпам. Ровер 2, той, які ты змяняў для падарожжа да Pathfinder'a, павінен пакуль заставацца без змен. Тебе трэба прыбраць кавалак даху проста перад паветраным шлюзам у кармы транспарту. Дзірка павінна бымсіць 2,5 метра ў даўжыню і 2 метры ў шырыню, то бок на ўсю шырыню герметычнага адсека. Перад тым, як рэзаць, намалюй форму на прычэпе і размясці яго так, каб камера Pathfinder'a магла яе бачыць. Мы скажам тебе, ці ўсё ты правільна зразумеў. Зразумеў вас. Зрабіце здымак у 11 гадзін 30 хвілін, калі напачуеце мяне раней. Ровары можна шчапляць так, каб адзін мог буксіраваць другі. Такім чынам вы можаце выратаваць сваіх калег, калі здарыцца нейкае лайно. З той жа прычыны ровары могуць дзяліцца паветрам праз шлангі, якія падключаюцца да іх асобна. Гэтая маленькая асаблівасць дазволіць мне браць паветра з прычэпа на працягу доўгага падарожжа. Батарэю з прычэпа я скраў даволі даўно, ён не можа рухацца ад уласнай электрычнасці. Таму я падключыў яго да свайго круцізнага мадыфікаванага ровара і адцягну на месца побач з Pathfinder'ам. Венкат сказаў мне намаляваць форму, якую я збіраюся выразаць, але не сказаў, як гэта зрабіць, бо ў мяне няма маркера Sharpie, які мог бы пісаць у марсіянскіх умовах. Таму прыйшлося кпіць з ложка Мартынеса. Нашы ложкі фактычна проста гамакі. Лёгкія валокны свабодна пераплецены ў нешта, на чым зручна спаць. Калі збіраеш рэчы для адпраўкі на Марс, лічыш кожны грам. Я расплёў ложак Мартынеса і вынес валокны на вуліцу. Ліпкай стужкай прымацаваў іх да корпуса прычэпа ўздоўж лініі майго разрэзу. Так, вядома ж, ліпкая стужка працуе ў амаль вакууме. Ліпкая стужка дзейнічае сюды. Ліпкая стужка – гэта магія, і ёй трэба пакланяцца. Цяпер я разумею, што задумала НАСА. Карма прычэпа мае паветраны шлюз, які мы не будзем чапаць. Разрэзаць будзем проста перад ім, што дасць дастатковае месца для Вялікай Тройцы. Не уяўляю, як НАСА збіраецца забяспечыць электрычнасцю Вялікую Тройцу на працягу 24,5 гадзін у суткі і яшчэ пакінуць энергію для язды. Закладваюся, яны таксама гэтага не ведаюць. Але яны разумныя, нешта прыдумаюць. Запланаваны табой выраз выглядае, мы мяркуем, што іншы бок ідэнтычны. Табе дазволена пачынаць свідраваць. Отні, сказала яна. Сур'ёзна, Марк? Сур'ёзна? Спачатку я прыбраў ціск у прычэпе. Лічце мяне вар'ятам, але я не хачу, каб свідра выбухам запусціла мне ў твар. Далей мне трэба было выбраць, адкуль пачынаць. Я падумаў, што лягчэй будзе пачаць збоку. Я памыліўся. З дахам было б лепш. З бокам было складана, бо даводзілася трымаць свідар гарызантальна. А гэта вам не бацьку Black & Decker. Яго даўжыня дасягае 1 метра, і бяспечна яго можна трымаць толькі за ручку. Змусіць яго прарвацца было складана. Я прыціснуў яго да корпуса і ўключыў, але ён не заставаўся ў адной кропцы. Таму я ўзяў мой надзейны малаток і адвёртку. Некалькімі лёгкімі ударамі я зрабіў невялікую выбоіну ў вуглеродным кампазіце. Гэта дало свідру месца, каб зачапіцца, і я змог свідраваць у адной кропцы. Як НАСА і прадбачыла, на праход наскрозь спатрабілася 2 хвіліны. Для другой дзіркі я выканаў тую ж працэдуру, і ўсё прайшло значна лягчэй. Пасля трэцяй дзіркі свідар пачаў трохі перагравацца. Ён не прызначаны для такой доўгай бесперапыннай працы.
На шчасце, ён адчуў пераграванне і папярэдзіў мяне. Таму я прыставіў яго да верстака на некалькі хвілін і даў астыць. Што вы дакладна можаце сказаць пра Марс? Ён вельмі халодны. Разрэджаная атмасфера не вельмі добра перадае цяпло, але ўсё калі-небудзь астывае. Знешні корпус я адразу зняў са свідра, калі падключаў электраправодку. Прыёмным дадатковым эфектам гэтага было тое, што гэта садзейнічала хутчэйшаму астыванню. Хоць даводзілася кожныя некалькі гадзін чысціць свідар ад пылу. А 17-й гадзіны, калі сонца ўжо садзілася, у мяне было гатова 75 дзірак. Пачатак добры, але зрабіць трэба яшчэ невымоўна шмат. Нарэшце, хутчэй за ўсё заўтра, мне давядзецца пачаць свідраваць дзіры, якія нельга дастаць з зямлі. Для гэтага мне спатрэбіцца нешта, на чым можна стаяць. Выкарыстаць свой верстак я не магу, на ім стаіць Pathfinder, і апошняе, што мне хочацца, гэта учыніць якую-небудзь дурасць з ім. Але ў мяне ёсць яшчэ 3 пасадачныя апоры для МЗЧ. Упэўнены, можна зрабіць рампу ці нешта падобнае. У любым выпадку, уся гэтая клопата на заўтра. Сёння я хутка павечераю поўнай порцыяй. Хе-хе, вось так. Я або выратуюся на 549 соле, або памру. Гэта азначае, што ў мяне ёсць лішняя ежа на 35 дзён. Нарэшце я магу трохі пакараліваць. У сярэднім на адну дзірку траціцца 3,5 хвілін. Гэта з улікам выпадковых перапынкаў для астуджэння свідра. Я высветліў гэта, дзякуючы цэламу дню праклятага свідравання. Пасля 8 гадзін нуднай, фізічна цяжкай працы у мяне было 137 дзірак. Аказалася, што працаваць з месцамі, да якіх я не магу дацягнуцца, не так ужо складана. Урэшце, перарабляць пасадачную апору не прыйшлося. Мне проста трэба было нешта, каб стаць на яго. Я выкарыстаў гемістас для геалагічных узораў, таксама вядомую як скрыня. Да пачатку сувязі з НАСА я мог працаваць больш за 8 гадзін. Я мог знаходзіцца звонку на працягу 10 гадзін і не пераходзіць на аварыйнае паветра. Але НАСА перапоўнена кучай нервовых цотачак, якія не дазваляюць мне быць звонку даўжэй, чым прадугледжана інструкцыямі. Пасля сённяшніх дасягненняў я прыконаны на 1/4 шляху да завяршэння разразання. Прынамсі, на 1/4 выканаў свідраванне. Затым мне давядзецца зрабіць 759 прарубанняў долатам, і я не ўпэўнены, як добра на гэта адрэагуе вугляродны кампазіт. Але НАСА правядзе тысячы выпрабаванняў на зямлі і паведаміць мне найлепшы спосаб выканання. У любым выпадку, пры такім тэмпе спатрэбіцца яшчэ 4 дні пракавітнай працы, пакуль я завяршу свідраванне. Я ўжо перагледзеў усе Льюісавы дурныя серыялы з 70-х і перачытаў усе дэтэктывы Джохансен. Я праглядзеў рэчы іншых калег у пошуках забаваў. Але ўсе рэчы Фогеля былі на нямецкай. Бэк нічога не ўзяў, акрамя медыцынскіх часопісаў, а Мартынес проста нічога не ўзяў. Я вельмі засумаваў, таму вырашыў выбраць суправаджальную песню. Нешта прыдатнае. І натуральна, што гэта павінна быць нешта з Льюісавай боганенавіснай калекцыі з 70-х. Нешта іншае дакладна не падышло б. Сярод кандыдатаў шмат цудоўнага. «Жыццё на Марсе» Дэвіда Боуі, «Чалавек у ракеце» Элтона Джона, зноў Санны, Гілберта О'Салівана. Але я спыніўся на заставацца жывым ад Бігіс. Журнал «Сол 195». Яшчэ адзін дзень, яшчэ кучка дзірак. Наверное, 145, ужо атрарокца лепш. Я зрабіў палову. Гэта пачынае сапраўды надакучаць. Але на шчасце я атрымліваю падбадзірвальныя паведамленні ад Вен Ката. Вотні. Сёння 145 дзірак. Разам 357. Мы думалі, што ты зможаш зрабіць больш. Гад. У любым выпадку у мяне ўсё яшчэ ёсць вольныя вечары. Лічу, гэта добра. Нічога дрэннага з габам не здарылася, ёсць план майго выратавання, а фізічная праца дарыць мне моцны сон. Сумую па вырошчванні бульбы. Без яе габ ужо не такі. Усюды ўсё яшчэ раскіданае хлеба. Вынасіць яе звонку ўсё роўна няма сэнсу. Ад няма чаго рабіць, я праводжу з ёй некаторыя тэсты. Неверагодна, але некаторыя бактэрыі выжылі. Папуляцыя моцная і расце. Гэта вельмі ўражвае, улічваючы, што глеба знаходзілася ў амаль вакууме і пры субарктычнай тэмпературы больш за 24 гадзіны. Мяркую, што вакол некаторых бактэрый утварыліся каморкі з лёду, затрымаўшы ўнутры паветра, а мароза не хапіла, каб іх забіць. Маючы сотні мільёнаў бактэрый, патрэбна толькі адна ўцалелая, каб пазбегнуць вымірання.
Жыццё неверагодна ўстойлівае. Яны не хочуць паміраць гэтак жа, як і я. Журнал Сол 196. Я накасячыў. Я вельмі моцна накасячыў. Я зрабіў памылку, якая, магчыма, заб'е мяне. Я пачаў маю ПЧД каля 18.45, як звычайна. Узяў малаток і адвёртку і пачаў рабіць зарубкі на корпусе прычэпа. Рабіць зарубкі перад кожным свідраваннем новай дзіркі. Гэта сапраўдны боль у задніцы, таму я зрабіў зарубкі за адзін раз. Пасля нанясення 150 зарубак, я аптыміст, я пачаў працу. Усё было як учора і пазаўчора. Просвідраваць, пераставіць, просвідраваць, пераставіць. Просвідраваць трэці раз, затым паставіць свідар і даць яму астыць. Паўтараць гэты працэс зноў і зноў да поўдня. А 12 гадзіны я зрабіў перапынак. Вярнуўся ў хаб, атрымаў асалоду ад добрага абеду і пагуляў у шахматы з камп'ютарам. Ён мяне пабіў. Затым зноў пайшоў на вуліцу, каб працягнуць ПЧД. А 13 гадзіне здарыўся мой крах, хоць я яшчэ не ўсведамляваў гэтага ў той момант. Найгоршыя моманты жыцця заўсёды суправаджаюцца дробязямі перад гэтым. Невялікая прыпухласць на баку, якой там раней не было. 2 куфлі і віна ў ракавіне, які ты бачыш, вярнуўшыся дадому да жонкі. Шторазу, калі чуеш, мы перарываем нашу праграму. Для мяне гэта была адмова свідра запускацца. Усяго 3 хвіліны таму ён працаваў выдатна. Я скончыў свідраваць дзірку і адклаў свідар, каб ён астыў. Усё як заўсёды. Але калі я паспрабаваў вярнуцца да працы, ён не запрацаваў. Нават індыкатар электрасілкавання не засвяціўся. Я не спалохаўся. Калі ён зламаўся, у мяне быў іншы свідар. Спатрабілася б некалькі гадзін, каб падключыць да яго драты, але гэта не складана. Індыкатар, які не загарэўся, магчыма, азначаў, што нешта здарылася з электралініяй. Заглянуўшы ў габ праз акенца ў паветраным шлюзе, я ўбачу, што святло ў ім гарыць. Значыць, гэта не нейкая агульная праблема з энергіяй. Я праверыў мае новыя засцерагальнікі і амаль не сумняваўся, што яны згарэлі. Мяркую, свідар атрымаў трохі занадта вялікую сілу току. Нічога страшнага. Я замяніў засцерагальнікі і вярнуўся да працы. Свідар запрацаваў, і я змог зноў рабіць дзіры. Здавалася, нічога страшнага, так? Так я думаў у той момант. Я скончыў дзень а 17:00, зрабіўшы 131 дзірку. Не так добра, як учора, але я змарнаваў час на рамонт свідра. Я даслаў справаздачу пра свой прагрэс. Журнал Сол 196, одні, 130-11 дзіра сёння. Разам 488. Невялікая праблема са свідрам. Згарэлі засцерагальнікі. Магчыма, у ім адбылося кароткае замыканне, напэўна, у кропцы падключэння электраправодкі. Магчыма, перараблю гэта. Зямля цяпер аддаленая ад Марса на 18 светлавых хвілін. Вядома, НАСА звычайна адказвала на працягу 25 хвілін, але гэтым разам адказу не было. Памятаецца, што я праводжу ўсе свае перамовы з ровара-2, які перадае ўсё праз Pathfinder. Я не магу проста адпачываць у гады, чакаючы адказу. Я павінен заставацца ў ровары, пакуль яны не адкажуць. Одні. Не атрымаў адказу. Апошняе паведамленне адправіў 30 хвілін таму. Калі ласка, пацвердзіце атрыманне. Я чакаў яшчэ 30 хвілін. Усё роўна без адказу. Пачаўся зараджацца страх. Тады, калі брыгада ботанікаў з ЛРР узламала ровер і Pathfinder, каб ён стаў СМС-машынай жабрака, яны даслалі мне спіс падказак для вырашэння праблем. Я выканаў першую казівку. Одні. System Comments. Апошняе паведамленне адпраўлена 0:31 хвіліну таму. Апошні адказ атрыманы 26 гадзін 17 хвілін таму. Апошні пінг-адказ ад зонда атрыманы 0:94 хвіліны таму. Увага! 52 пін запытаў без адказу. Pathfinder больш не гаварыў з роварам. Ён перастаў адказваць на пінгі 4 гадзіны і 24 хвіліны таму. Хуткі разлік падказаў, што гэта было каля 13:30 сёння. Менавіта тады памёр свідар. Я стараўся не панікаваць. Дакумент для выпраўлення праблем меў спіс таго, што трэба праверыць. Калі страчана сувязь, яны такія, па чарзе. 1. Пераканайцеся, што Pathfinder падключаны да электрасілкавання. 2. Перазагрузіце ровер. 3. Перазагрузіце Pathfinder шляхам адключэння падключэння электрычнасці. 4. Усталюйце праграмнае забеспячэнне ровара для сувязі на камп'ютар іншага ровара. Паспрабуйце з яго. 5. Калі абодва ровары не працуюць, хутчэй за ўсё, праблема ў Pathfinder.
Очистите Pathfinder от марсіянського пилу. 6. 6. Ви кладіте каменями повідомлення кодом Морзе, указавши речі, які я поспробували зробити. Проблема може бути виправлена праз дистанційне обновлення Pathfinder. Я дійшов тільки до кроку перше. Я перевірив злучення Pathfinder і убачив, що адмовний контакт не підключений. Я вельми узрадовався. Якое полегчення. З усмішкою на тварі я достав свій електронний набор і підрихтувався перепідключити здрати. Я витягнув його з зонда, каб добра очистити, наколькі гэта магчыма ў пальчатках скафандра, і ўбачыў нешта дзіўнае. Ізаляцыя была расплавленая. Я абдумаў гэтую навіну. Расплавленая ізаляцыя звычайна азначае кароткае замыканне. Праз дрот прайшоў большы ток, чым той мог вытрымаць. Але аголены кавалак дроту не быў чорным ці нават патемнелым, а ізаляцыя станоўчага кантакту ўвогуле не расплавілася. Затым адна за адной жахлівыя рэаліі марсіянскай рэчаіснасці выйшлі на сцэну. Дрот не мог быць апаленым ці закураным. Гэта вынік акіслення, а ў паветры няма кіслароду. Нарэшце гэта ўсё ж было кароткае замыканне. Але калі станоўчы кантакт не пашкоджаны, электрычнасць павінна была прыйсці аднекуль яшчэ. А засцерагальнікі свідра згарэлі прыкладна ў той жа час. О, лайну! Унутраная электроніка Pathfinder мела провад заземлення на корпус. Гэта дазваляла не назапашваць статычны зарад у марсіянскіх умовах. Безводдзе і частыя пясчаныя навалы могуць ствараць уражальны статычны зарад. Корпус абапіраўся на панель А, адну з 4 граней тетраэдра, які даставіў Pathfinder на Марс. Іншыя 3 грані ўсё яшчэ застаюцца ў даліне Арес, дзе я іх пакінуў. Між панеллю А і верстакам знаходзіліся майларавыя шары, якія Pathfinder выкарыстоўваў для змякчэння пасадкі. Перад транспарціроўкай я адрэзаў шмат гэтых шароў, але ўсё ж шмат матэрыялу засталася. Дастаткова, каб абкруціць панель А і датыкацца да корпуса. Я павінен адзначыць, што майлар правадзіць электрычны ток. А 13:30 я прыставіў свідар да верстака. Абалонка свідра была знята, каб вызваліць месца для электраправодкі. Верстак металічны. Калі свідар абапёрся аб верстак, пэўным чынам, гэта магло стварыць кантакт метал да металу. І менавіта гэта і здарылася. Электрычны ток пайшоў ад станоўчага провада сілкавання свідра праз верстак, праз майлар, праз корпус Pathfinder, праз мноства вельмі адчувальных і незаменных дэталяў электронікі і да адмоўнага провада сілкавання Pathfinder. Pathfinder працуе на 50 мА. Ён атрымаў 9000 мА, якія прайшлі праз далікатную электроніку, знішчаючы на сваім шляху. Засцерагальнікі разрадарвалі кола, але было ўжо позна. Pathfinder памёр. Я страціў магчымасць гаварыць з зямлёй. Я сам. Абсалютна сам. Раздзел 18, журнал Сол 197. Это адзіны раз, калі я чакаў, што ўсё пойдзе па плане, разумееце? Марс працягвае спрабаваць мяне забіць. Ну, Марс не спаліў Pathfinder, таму выпраўлю сказанае. Марс і мая дурнота працягваюць спрабаваць мяне забіць. Добра, хопіць сябе шкадаваць. Я не асуджаны, проста ўсё будзе складана, чым планавалася. У мяне ёсць усё патрэбнае для выратавання. І Ермес усё яшчэ ляціць да мяне. Я выклаў камянямі надпіс кодам Морзе Pathfinder згарэй ад 9 ам. Памёр назаўсёды. План нязменны, пайду да МЗЧ. Калі дабяруся да МЗЧ Аресу 4-го, усё будзе добра. Але, страціўшы сувязь з НАСА, я павінен сам майстраваць свой вялікі марсіянскі Вінні-Бага. Вінні-Бага Winnebago Industries, вытворца дамоў на колах у Злучаных Штатах Амерыкі. Пакуль што я спыніўся працы з ім. Не хачу працягваць без плана. Упэўнены, НАСА мела шмат розных ідэй, але цяпер я мушу прыдумаць сваю ўласную. Я ўжо сказаў, Вялікая Тройца. Атмасферны рэгулятар, аксігенатар і аднаўляльнік вады – гэта крытычныя кампаненты. У падарожжы да Pathfinder я абышоўся без іх. Я выкарыстоўваў CO2 фільтры для рэгуляцыі атмасферы і ўзяў дастаткова кіслароду і вады на ўвесь час падарожжа. Гэтым разам гэта не спрацуе. Мне патрэбна Вялікая Тройца. Праблема ў тым, што яны спажываюць шмат энергіі і павінны працаваць увесь дзень. Батарэі ровера маюць зарад на 18 кВт-гадзін. Аксігенатар сам выкарыстоўвае 44,11 кВт-гадзін на сол. Разумееце маю праблему? Ведаеце што? Кілават-гадзіна на сол – гэта вельмі складана казаць. Я прыдумаю новую навуковую назву для гэтай адзінкі. 1 кілават-гадзіна на сол – гэта можа быць што заўгодна. Халера, а без зім. Назову я пірат-ніндзя.
Таким чынам, Вялікая Троіца патрабуе 68,2 пен, большая частка часу прыпадае на аксігенатар і атмасферны рэгулятар. Аднаўляльнік вады патрабуе ўсяго 3,6. Буду на чымсьці эканоміць. Найпрасцей зрабіць гэта з аднаўляльнікам вады. У мяне 620 літраў вады. Я меў значна больш да выбуху габа. Мне трэба толькі 3 літры вады на сол, таму майго запасу хопіць на 206 солу. У мяне толькі 100 солаў ад майго ад'езду да таго, калі мяне забяруць, ці я памру ў працэсе. Вынік. Мне не патрэбны аднаўляльнік вады. Буду піць, колькі трэба, і выкідваць адходы на вуліцу. Ага, вось так, Марс. Я абмочу і абкалаю цябе. Вось табе за пастаянныя спробы мяне забіць. Вось так. Я зэканоміў 3,6 пірат ніндзя. Журнал Сол 198. У мяне прарыў з аксігенатарам. Я правёў большую частку дня, пераглядаючы тэхнічныя апісанні. Ён награвае СО2 до 900 градусаў Цельсія, а затым прапускае яго праз цырконевую электралітычную ячейку, каб выцягнуць адтуль атамы вугляроду. Нагрэў газу патрабуе большую частку энергіі. Чаму гэта важна? Таму што я адзін, а аксігенатар разлічаны на 6 чалавек. 1/6 колькасці СО2 азначае 1/6 энергіі для награвання. Тэхнічна апісана кажа пра 44,1, але ўвесь гэты час спажывалася 7,35, дзякуючы памяншанню нагрузкі. Гэта ўжо нешта. Яшчэ застаецца атмасферны рэгулятар. Ён бярэ ўзоры паветра, вызначае, што з імі не так, і вырашае праблему. Занадта шмат СО2? Прыбірае яго. Мало 2? Дадае трохі. Без яго аксігенатар будзе бескарысны. Каб перапрацаваць СО2, яго трэба аддзяліць. Рэгулятар вывучае паветра пры дапамозе спектраскопа, а затым аддзяляе газ і метадам пераахаладжання. Розныя кампаненты ператвараюцца ў вадкасць пры розных тэмпературах. На Зямлі пераахаладжанне такой колькасці паветра заняло б недарэчна вялікую колькасць энергіі. Але, што я дакладна ведаю, гэта не Зямля. Пераахаладжанне робіцца шляхам запампоўкі паветра ў секцыю з межамі габа. Паветра хутка астывае да знешняй тэмпературы, якая вагаецца ад мінус 150 градусаў Цельсія да 0 градусаў Цельсія. Калі цёпла, выкарыстоўваецца дадатковае астуджэнне, але халодныя дні могуць ператварыць паветра ў вадкасць задарма. Сапраўдныя выдаткі энергіі пачынаюцца, калі паветра награваецца назад. Калі б яно вярталася ў габ ненагрэтым, я б замёрз да смерці. Чакайце, скажаце вы, марсіянская атмасфера не вадкая. Чаму ж атмасфера габа звадзяецца? Атмасфера габа ў 90 разаў шчыльнейшая, таму яна пераходзіць у вадкі стан пры значна больш высокіх тэмпературах. Рэгулятар бярэ найлепшае з абодвух светаў. Буквальна, для даведкі, марсіянская атмасфера кандэнсуецца на палюсах. Сапраўды, яна зацвярдзее сухі лёд. Праблема. Рэгулятар спажывае 21,5 пен. Нават дабаўленне больш энергіі з габа ледзьве забяспечыць рэгулятар энергіяй на працягу сола, не кажучы пра энергію для язды. Трэба думаць далей. Журнал Сол 99. Я ведаю, як забяспечыць харчаванне аксігенатару і атмасфернаму рэгулятару. Праблема малых замкнёных прастораў – таксічнасць СО2. У вас можа быць увесь кісларод свету, але калі ўзровень СО2 паднімецца да 1%, вы пачнеце засыпаць. Пры 2% вы будзеце як п'яны. Пры 5% цяжка заставацца прытомным. 8% урэшце заб'юць вас. Каб выжыць, патрэбны не кісларод, а трэба пазбавіцца СО2. Мне патрэбны рэгулятар, але аксігенатар мне патрэбны не ўвесь час. Мне трэба толькі выдаляць СО2 з паветра і дадаваць кісларод. У мяне ёсць 50 літраў вадкага кіслароду ў 25-літровых баках у габе. Гэта 50 тысяч літраў у газападобным стане, дастаткова, каб пражыць 85 дзён. Недастаткова, каб убачыць мяне выратаванага, але вельмі шмат. Рэгулятар можа аддзяляць СО2 і заховаць яго ў баку, дадаючы да майго паветра кісларод, калі трэба. Калі ў мяне застанецца мала кіслароду, я магу спыніцца на дзень і выкарыстаць усю маю энергію на працу аксігенатара. Такім чынам, аксігенатар не будзе спажываць зарад, прызначаны для езды. Такім чынам, я буду трымаць рэгулятар уключаным увесь час, але аксігенатар уключаць толькі ў дні, цалкам прызначаныя для яго. Калі рэгулятар замарожвае СО2, кісларод і азот застаюцца ў газападобным стане, але ўсё роўна пры мінус 75 градусаў Цельсія.
Калі рэгулятар верне іх назад у маё паветра без падагрэву, я на гадзіны ператворуся ў попсайкл. Попсікл – папулярнае ЗША марожанае на палачцы. Большая частка энергіі, спажытай рэгулятарам, выдаткоўваецца на падагрэй таго, што вяртаецца ў паветра, каб са мной не здарылася згаданае. Але ў мяне ёсць лепшы спосаб падагрэву. Нешта, што НАСА нават у самы чалавека-ненавісніцкі дзень не стала б разглядаць. Гэта рітэг. Так, рітэг. Вы, напэўна, памятаеце яго з маёй вясёлай падарожжа да Патфайндера. Любы кавалак плутонію, такі радыеактыўны, што дае 1500 ватт цеплыні, з якіх 100 ватт пераўтвараецца ў электрычнасць. Куды ідуць 1400 ватт? Яны рассіваюцца ў выглядзе цеплыні. Падарожнічаючы да Патфайндера, мне давялося зняць ізаляцыю з ровера, каб выпусціць лайшак цеплыні ад гэтай чартаўні. Я прыкінуў лічбы. Рэгулятар выкарыстоўвае 790 ватт, каб пастаянна падаграваць паветра. Рітэг АВ 1400 ватт больш, чым дастаткова для гэтай задачы, а таксама для падтрымання прымальнай тэмпературы ў роверы. Для праверкі я выключыў награвальнікі ў рэгулятары і замерыў яго спажыванне энергіі. Праз некалькі хвілін я ўключыў іх назад. Божа мой, якая ж халодная была вяртаемая паветра, але я атрымаў патрэбныя дадзеныя. З падагрэвам рэгулятар спажывае 12,5 ватт. Без яго барабанны бой адзін пірат-ніндзя. Так, амаль уся энергія трацілася на награванне. Як і ў большасці жыццёвых праблем, гэтую можна вырашыць з дапамогай крыніцы чыстага выпраменьвання. Рэштку дня я правёў, пераправяраючы свае лічбы і праводзячы дадатковыя тэсты. Усё сыходзіцца. Я магу гэта зрабіць. Журнал Soul 200. Сёння я буксіраваў камені. Мне трэба ведаць, якая энергетычная эфектыўнасць будзе ў ровера прычэпа. По дарозе до Патфайндера на 18 кВт-гадзін я праехаў 80 км. Гэтым разам нагрузка будзе значна большая. Я буду цягнуць прычэп з усім начыннем. Я пад'ехаў заднім ходам да прычэпа і злучыў буксіровачныя зашчапкі. Даволі лёгка. Ужо нейкі час прычэп быў разгерметызаваны, бо ім зроблена некалькі сотняў маленькіх дзірачак, таму я адчыніў абедзве дзверы паветранага шлюза, каб мець прамы доступ унутр. Затым закінуў унутр купу камянёў. Вагу прыйшлося адгадваць. Найцяжэйшае, што я вазьму з сабой, гэта вада – 620 кілаграмаў. Мая суха замарожаная бульба дадасць яшчэ 200 кілаграмаў. Напэўна, у мяне будзе больш сонечных панеляў, чым раней, а яшчэ, напэўна, батарэя з габа, плюс атмасферны рэгулятар-аксігенатар, вядома. Замест таго, каб узважваць усё гэта манатое, я прыкідваў і вырашыў, што гэта будзе 1200 кілаграмаў вагі. Паўметра кубічнага базальту важыць прыкладна столькі плюс-мінус. Пасля 2 гадзін цяжкай працы, падчас якой я ўвесь час скардзіўся, усё гэта было загружана. Затым з 2 поўнасцю зараджанымі батарэямі я накручваў колы вакол хаба, пакуль не вычарпаў іх абедзве. Пры максімальнай хуткасці ў 25 км на гадзіну шпацыр не выклікаў асаблівых эмоцый. Але я быў уражаны тым, што ровер можа падтрымліваць такую хуткасць з усёй гэтай дадатковай вагой. У яго неверагодны, крутоўны момант. Але законы фізікі гэта ўпартая лайна, і яны адпамсцілі за дадатковую вагу. Я атрымаў усяго 57 км да поўнага разраду. Гэтыя 57 кіламетраў былі на роўнай мясцовасці, без неабходнасці ўключаць рэгулятар, які з выключаным падагрэвам спажывае мала. Для бяспекі ўлічым 50 кіламетраў на дзень. З такой хуткасцю мне спатрэбіцца 65 дзён, каб дабрацца да Скіапарэлі, але гэта толькі час у дарозе. Час ад часу мне трэба будзе спыняцца і даваць аксігенатару выкарыстоўваць усю энергію. Як часта? Пасля кучы разлікаў я вызначыў, што мой бюджэт у 18 пен дазволіць аксігенатару стварыць О2 на 2,5 дні. Мне давядзецца спыняцца кожныя 2-3 сола, каб аднавіць кісларод. Мае 65 солаў ператвараюцца ў 91. Гэта вельмі доўга. Я страчу розум, калі давядзецца так доўга жыць у роверы. У любым выпадку я знесілены ад падняцця камянёў і скаргаў на гэта. Думаю, я надрыў спіну. Рэшту дня паспрабую не напружвацца. Журнал Soul 201. Так, я сапраўды надрыў спіну. Я прачнуўся ў агоніі. Таму я зрабіў перапынак праз роверам. Замест гэтага я правёў дзень, прымаючы лекі і гуляючы з радыяцыяй. Спачатку я наеўся вікадыну для сваёй спіны. Слава медычным запасам Бека.
Затым я паехаў за рітэгам. Ён быў там, дзе я яго пакінуў, додав у ямце за 4 кіламетры ад мяне. Толькі ідыёт трымаў бы такую рэч каля габа, але ўсё роўна я прынёс яго назад у габ. Ён ці заб'е мяне, ці не? На тое, каб пераканацца, што ён не зламаецца, было выдаткавана шмат працы. Калі я не магу давяраць НАСА, каму тады наогул можна давяраць? Пакуль забуду пра тое, што НАСА сказала нам закапаць гэтую рэч далей. На зваротным шляху я вяз яго на даху ровера. Гэта муляне проста выпраменьвае цяпло. У мяне ёсць некалькі гнуткіх пластыкавых трубак, прызначаных для дробных рамонтаў аднаўляльніка вады. Прынёсшы рітэг у габ, я вельмі асцярожна прымацаваў некалькі трубак вакол рэбраў рассейвальніка цяпла. Выкарыстоўваючы варонку, зробленую з аркуша паперы, я прапусціў ваду праз трубкі, збіраючы яе ў скрынку для зору. Без сумненняў, вада нагрэлася. Гэта, вядома, чакана, але ўсё роўна прыёмна бачыць, што тэрмадынаміка павадзіць сябе паслухмяна. Рэгулятар атмасферы працуе непастаянна. Хуткасць падзелу газу залежыць ад надвор'я звонку. Таму вяртанне халоднага паветра адбываецца на стабільным потокам, а рітэг выпрацоўвае пастаяннае і прадказальнае цяпло. Ён не можа павялічыць сваю аддачу. Таму я буду награваць ваду рітэгам, каб стварыць рэзервуар цяпла, а затым буду накіраваць вернутае паветра бурбалкамі праз гэтую ваду. Такім чынам, мне не трэба будзе турбавацца пра час вяртання паветра. І мне не давядзецца сутыкацца з нечаканымі зменамі тэмпературы ў ровары. Калі Викодин перастаў дзейнічаць, моя спіна забалела яшчэ мацней. Трэба менш напружвацца, не магу ж я піць таблеткі ўвесь час. Таму на некалькі дзён я адмовлюся ад цяжкай працы. На гэты час я прыдумаў штосьці выключна для сябе. Я ўзяў егенесаву люльку і выразаў з яе гамак. Затым накрыў раму запасным палатном для габа, зрабіўшы ўнутры западзіну, а з краяў пакінуў палатно звісаць. Прыціснуўшы гэтыя звіслыя краі камянямі, я атрымаў воданепранікальную ванну. Каб напоўніць яе, спатрэбілася ўсяго 100 літраў. Потым я сцягнуў з аднаўляльніка вады помпу. Без уключанага аднаўляльніка вады я ніяк пражыву пэўны час. Падключыўшы яе да майго воданагравальніка на аснове ритэга, я апусціў уваходныя і выхадныя шлангі ў ванну. Так, я ведаю, што гэта смешна, але я не прымаў ванну з самой зямлі, а ў мяне баліць спіна. Дарэчы, я ўсё роўна буду 100 солаў разам з ритэгам. Некалькі дадатковых не нашкодзяць. Гэта маё дурнаватае тлумачанне, і я буду трымацца яго. Каб нагрэць ваду до 37 градусаў Цельсія, спатрэбілася 2 гадзіны. Пасля гэтага я выключыў помпу і залез у ванну. Людзі, усё, што я магу сказаць. Чаму я не падумаў пра гэта раней? Журнал. Солт звесце 7. Мінулы тыдзень я прысвяціў праблемам са сваёй спінай. Боль не быў моцным, але на Марсе няма ніводнага хірапрактыка, таму я не рызыкаваў. Я двойчы на дзень прымаў ванну, шмат ляжаў у сваёй пасцелі і глядзеў дрэнныя тэлесерыялы з 70-х. Я ўжо пераглядзеў усю калекцыю Льюіс, але нічога іншага рабіць не было. Давялося пераглядаць іх. Я шмат аб чым разважаў. Можна зрабіць усё лепш, калі мець больш сонечных панеляў. 4 панеляў я ўзяў да Pathfindera давалі 18 кВт гам, якія маглі захоўвацца ў батарэях. Падчас падарожжа я складаў панелі ў стос на даху. Прычэп дазволіць заховаць яшчэ 7. Палавіна даху будзе недаступная з-за дзіры, якую я цяпер выразаю ў ім. Патрэбы для гэтага падарожжа вызначаюцца аксігенатарам. Усё зводзіцца да таго, колькі электрычнасці на сол я магу даць гэтаму пажадліваму маленькаму лайну. Я хачу мінімізаваць колькасць дзён, калі я буду не ў дарозе. Чым больш зараду я змагу даць аксігенатару, тым больш кіслароду ён выпрацуе, і тым даўжэй я змагу ехаць паміж гэтымі паветранымі соламі. Будзем прагнымі. Скажам, я змагу знайсці месца яшчэ для 14 панеляў замест 7. Не ўпэўнены, як мне гэта зрабіць, але ўсё ж дапусцім. Гэта дало б мне 38 пен, якія ператворацца ў 5,1 сола кіслароду на 1 паветраны сол. Мне давядзецца спыняцца толькі раз на 5 солаў. Гэта ўжо значна лепш. Плюс, калі я змагу павялічыць емістасць батарэю, то змагу праязджаць 100 км за сол. Праўда, лягчэй сказаць, чым зрабіць. Мне давядзецца ўзяць 2 паліўныя элементы на 9 кВт-гадзін з хаба і загрузіць іх у ровер ці прычэп. Яны не падобныя на батарэі ровера, ні малыя, ні партатыўныя. Даволі лёгкія, але вельмі вялікія. Магчыма, давядзецца прымацаваць іх да знешняга корпуса, што забярэ месца для сонечных панеляў.
100 км за сол – гэта вельмі аптымістычна. Але, скажем, я змагу праязджаць 90 км за сол, спыняючыся кожныя 5 солаў для аднаўлення запасаў кіслароду. Я дабяруся да месца за 45 солаў. Гэта было б цудоўна. З іншых навін я зразумеў, што, напэўна, НАСА сраць цэглай. Яны сачаць за мной праз спадарожнікі і не бачылі, каб я выходзіў з габа на працягу 6 дзён. Раз маёй спіне стала лепш, час напісаць ім радок. Я выйшаў вонкі для ПЧД. Гэтым разам, будучы вельмі асцярожным з выкладаннем камянёў, я вывеў кодам Морзе паведамленне: «Пашкодзі спіну, ужо лепш, фраю змяненне ровера». На сёння фізічнай працы было дастаткова. Не хачу перапрацавацца. Мабыць, трэба ў ванну. Сол 208. Сёння быў час эксперыменту з панелямі. Спачатку я перавёў хаб у рэжым нізкага энергаспажывання. Без унутранага асвятлення, уся несутнасныя сістэмы адключаны, усё ўнутранае абаграванне прыпынена. Усё роўна большую частку дня я буду вонкі. Я зняў 28 панеляў з сонечнай фермы і адцягнуў іх да ровера. 4 гадзіны я складаў іх рознымі спосабамі. Бедны ровер выглядаў як фургон з Beverly Hillbillies. Нічога з выпрабаванага не спрацавала. Адзіны спосаб змясціць усе 28 панеляў на даху – гэта зрабіць стос такі высокі, што яны ўпадуць на першым жа павароце. Калі звязаць іх разам, яны ўпадуць проста як адзінае цэлае. Калі б я мог прымацаваць іх трывала да ровера, то сам ровер перавярнуўся б. Я нават не хацеў гэта правяраць. Гэта было відавочна, я не хацеў разбіць усё. Я ўсё яшчэ не выдаліў кавалак корпуса з прычэпа. Палаву дзірак высвідравана, але я яшчэ нічога не вырашыў. Калі пакінуць яго на месцы, я змагу выкласці 4 стосы па 7 панеляў. Гэта было б добра, нібы 2 такія роверы, якімі я ехаў да Pathfindera. Праблема ў тым, што мне патрэбен гэты адтул. Рэгулятар павінен быць у герметычным асяроддзі, а ён занадта вялікі, каб змясціцца ў роверы. Акрамя таго, аксігенатар таксама павінен быць у герметычным асяроддзі падчас працы. Ён будзе патрэбны толькі кожныя 5 солаў. Але што я буду рабіць у гэты сол? Не, там павінен быць адтул. Такім чынам я змагу змясціць 21 панель. Патрэбна знайсці месца для яшчэ 7. Застаецца адно месца для іх бакі ровера і прычэпа. Адной з маіх папярэдніх модыфікацый былі сумкі, перакінутыя праз ровер. Адзін бок трымаў дадатковую батарэю, скрадзеную з таго, што цяпер прычэп, а другі бок быў поўны камянёў для супрацьвагі. Цяпер яны мне не спатрэбяцца. Я магу вярнуць другую батарэю ў прычэп, адкуль і ўзяў. Насамрэч, гэта нават зэканоміць мне на дакучлівую ПЧД пасярэдзіне шляху, якую я павінен быў рабіць кожны дзень для пераключэння кабеляў. Калі роверы злучаны, яны маюць агульныя рэсурсы, уключаючы электрычнасць. Я пайшоў і пераставіў батарэю прычэпа. На гэта спатрэбілася 2 гадзіны, але цяпер яны на сваім месцы. Я зняў сумкі і адклаў іх у бок, яны яшчэ могуць спатрэбіцца. Калі я чамусьці і навучыўся за час знаходжання ў клубе Марс, то гэта таму, што ўсё можа аказацца карысным. Я вызваліў бакі ровера і прычэпа. Пасля уважлівага агляду іх я знайшоў рашэнне. Я зраблю Г-падобныя кранштэйны, якія будуць высувацца знізу ад хадавой часткі і загінацца ўверх. 2 кранштэйны на адзін бок, што створыць паліцу. Я змагу пакласці панелі на паліцы і нахіліць іх да ровера. Затым прымацаваць іх да корпуса самаробным вярокай. Усяго будзе 4 паліцы, 2 на роверах, 2 на прычэпе. Калі кранштэйны будуць досыць доўгімі, каб змасціць 2 панелі, я змагу заховаць такім чынам 8 панеляў. Гэта нават на 1 панель больш, чым я планаваў. Гэтыя кранштэйны я зраблю і ўсталю заўтра. Мог бы зрабіць гэта сёння, але ўжо сцямнела, і мне лянота. Журнал Сол 29. Мінулай ноччу было холадна. Сонечныя панелі ўсё яшчэ былі знятыя з фермы, таму я пакінуў габ у рэжыме нізкага энергаспажывання. Абаграванне я ўключыў, я ж не вар'ят, але ўсталяваў унутраную тэмпературу на 1 градус Цельсія, каб зэканоміць энергію. Прачнуцца ў зімовым халадзе выклікала неспадзяваную настальгію. Я ўсё ж такі вырас у Чикаго, але настальгія мяне доўга не цешыла. Я запрысягнуўся завершыць кранштэйны сёння, каб можна было вярнуць панелі на ферму. Тады я змагу зноў уключыць нармальнае ацяпленне. Я накіраваўся да пасадачных апор МЗЧ, каб здабыць метал для паліц. Большая частка МЗЧ была зробленая з кампазітных матэрыялаў, але апоры мусілі паглынаць шок ад пасадкі. Для такога патрэбны метал.
Я занёс апору ў габ, каб не працаваць лішні раз у касцюме для ПЧД. Яно ўяўляе сабой трохкутную рашчацістую бэльку з металічных поласак, злучаных балтамі. Я разабраў яе, атрымаўшы кучу металічных поласак. Для вызінання кранштэйну я выкарыстаў малаток і, уласна, толькі яго. Вытварчы зген не патрабуе высокай дакладнасці. Былі патрэбныя адтуліны, праз якія прайдуць балты. На шчасце, мой дрыль-забойца Pathfinder з гэтым лёгка справіўся. Прымацаваць кранштэйны да хадавой часткі прычэпа і ровера было проста. Дэталі хадавой можна здымаць. Я высведраваў іх адтуліны, прыкруціў кранштэйны і паставіў усё назад. Важная заўвага, хадавая не з'яўляецца часткай герметычнага адсека. Адтуліны, якія я высведраваў, не прывядуць да страты паветра. Я праверыў кранштэйны, б'ючы іх камянямі. Менавіта такія элегантныя дзеянні робяць нас, міжпланетных навукоўцаў, вядомымі. Пераканаўшыся, што кранштэйны не паламаюцца пры першым выкарыстанні, я праверыў новае размешчанне панеляў. 2 стосы з 7 панеляў на роверы, яшчэ 7 на прычэпе і па 2 на кожную паліцу. Усё пасуе. Калі прывязаў панелі, трохі пакаваўся з імі. Зрабіў некалькі тыповых разгонаў і тармажэнняў, паваротаў з рознымі радыусамі і нават рэзкім прыпынкам. Панелі не зрушыліся з месца. 28 сонечных панеляў – крошка! І нават месца для адной дадатковай. Пасля радасных жэстаў пераможцы я выгрузіў панелі і адвёў іх назад на ферму. Заўтра ніякага чыкагскага ранку. Журнал 211. Я шырока усміхаюся. Усмешка чалавека, які пабіў сваю машыну, але не паламаў яе. Гэта на самой справе значна радзей, чым здаецца. Сёння я прысвяціў дзень прыбіранню непатрэбных рэчаў з ровера і прычэпа. І я быў вельмі агрэсіўны ў гэтай справе. Простая ў герметычных адсеках мае першараднае значэнне. Чым больш смецця я выкіну з ровера, тым больш месца будзе для мяне. Чым больш смецця я выкіну з прычэпа, тым больш запасаў можна заховаць у ім для мяне, і тым менш давядзецца заховаць у роверы. Першае на вылет. Кожны транспарт меў лаву для пасажыраў. Бывайце. Наступнае. Няма прычыны, каб прычэп меў умовы для жыцця. Бакавыя бакі кіслародам, азом фільтры СО2 – усё непатрэбнае. Прычэп будзе дзяліць паветра з роверам, у якога ёсць копіі ўсяго пералічанага, і ён павязе рэгулятар і аксігенатар. Улічваючы кампаненты з габа, які ён павязе, і ровер, утворыцца 2 лішнія сістэмы падтрымання жыцця. Гэтай колькасці дастаткова. Затым я выкіну з прычэпа сядзення кіроўцы і панель кіравання. Прычэп будзе фізічна прымацаваны да ровера. Ён не будзе рабіць нічога, акрема як цягацца следам і падаваць паветра. Яму не патрэбна кіраванне ці мазгі. Тым не менш, я захаваў яго камп'ютар. Ён маленькі і лёгкі, таму я вазьму яго з сабой. Калі нешта здарыцца з камп'ютарам ровера, у мяне будзе запасны. У прычэпе цяпер шмат месца. Час для эксперыментаў. У габа ёсць 12 батарэяў на 9 кілаватт-аврам кожная. Яны вялікія і нязручныя, больш за 2 метры ў вышыню, палова метра ў шырыню і 3/4 метра ў таўшчыню. Чым больш іх робяць, тым менш масы яны выкарыстоўваюць на кілаватт зараду. Гэта супярэчыць інтуіцыі, але NASA, напэўна, добра пралічыла. Я зняў 2 з іх. Габ выкарыстоўвае батарэі пераважна ўначы. Калі іх вернуць у канцы дня, усё будзе добра. Трымаючы абодва дзверы паветранага шлюза прычэпа адчыненымі, я змог занесці першую батарэю ўнутр. Трохі пагуляўшы ў сапраўдны тэтрыс, я знайшоў спосаб змясціць абедзве батарэі. Разам яны займаюць усю пярэднюю палову прычэпа. Калі б я не пазбавіўся ад смецця, то ніколі б іх не змясціў. Батарэя прычэпа знаходзіцца ў хадавой частцы, але галоўная лінія харчавання праходзіць праз герметычны адсек. Такім чынам я змог падключыць батарэі габа наўпрост. Не так ужо і лёгка ў касцюме для ПЧД. Праверка сістэмы з ровера паказала, што я правільна злучыў правады. Гэта можа выглядаць не вельмі важным, але самой справе гэта неверагодна. Гэта азначае, што ў мяне будзе 29 сонечных панеляў і 36 кілаватт-драм емістасці. У рэшце рэшт, я цяпер магу праязджаць 100 кіламетраў у дзень. Праўда, 4 дні з 5. Згодна з маім календарам, зонд з дадатковымі запасамі для Гермеса запусцяць з Кітая праз 2 дні, калі не будзе затрымак. Калі ўсё праваліцца, уся каманда будзе ў глыбокай дупе. Я перажываю за гэта больш, чым за што-небудзь іншае. Я знаходжуся ў смяротнай небяспецы месяцамі, можна сказаць, ужо прывык, але цяпер я зноў нерваваўся. Памерці, гэта кепска. Але смерць маіх калег – гэта значна горш.
і я не буду ведаць, ці прайшоў запуск, пакуль не дабяруся да скіапарэлі. Хай вам пашанцуе, сябры. Раздзел 19. «Гей, Меліса», – сказаў Робер. «Мяне чуваць? Ты мяне бачыш?» «Голасна і выразна, даражанькі», – сказал капітан Льюіс. «Відэасувязь добрая». «Яны сказалі, што ў мяне 5 хвілін», – сказаў Робер. «Лепш, чым нічога», – сказала Льюіс. Плавно рухаючыся ў сваёй каюце, яна лёгка дакранулася да пераборкі, каб спыніць дрейф. «Прыёмна бачыць цябе ў рэальным часе». «Так», – Робер усміхнуўся. «Я амаль не заўважаю затрымкі. Мушу сказаць, я вельмі чакаю твайго вяртання дадому». Льюіс уздыхнула. «Я таксама, даражанькі». «Зразумеў бы мяне правільна», – хутка дадаў Робер. «Я разумею, чаму ты ўсё гэта робіш, але ўсё ж з эгоістычных меркаванняў я сумую па сваёй жонцы. Гэй, ты плаваеш?» «А?» «Ага», – мовіла Льюіс. «А так, зараз карабель не круціцца. Ад цэнтраванай сілы цяжару няма. Чаму? Таму што мы будзем стыкацца з Таянг-Шэнам праз некалькі дзён. Нам нельга круціцца, калі стыкуемся». «Разумею», – сказаў Робер. «То як справы на караблі? Хтосьці цябе раздражняе?» «Не», – Льюіс адмоўна пакруціла галавой. «Яны добрая каманда, мне з імі пашанцавала». «О, слухай», – сказаў Робер. «Я здабыў цудоўнае папаўненне да нашай калекцыі». «О, што ты знайшоў?» «Арыгінальны выпуск 8 дорожкавага альбома «Abba's Greatest Hits». Усё яшчэ ў арыгінальнай упакопцы». Льюіс выпучыла вочы. «Сапраўды, 1973 ці адно з перавыданняў?» «Дакладна, 1973. Ого, цудоўная знаходка. Ды і не кажы. Апошні раз дрыгануўшыся рэактыўны самалёт спыніўся каля брамы». «О, багі», – сказаў Венкат, размынаючы шыю. «Гэта быў самы доўгі пералёт у маім жыцці». Выдаў Тэдді, паціраючы заплюшчаныя павекі. «Прынамсі, нам не трэба ехаць у Дзьюцюань да заўтра», – прастагнаў Венкат. 14 з паловай гадзін палёту на адзін дзень хопіць. «Не расслабляйцеся», – сказаў Тэдді. «Нам яшчэ трэба прайсці памежны кантроль, а таксама, магчыма, трэба будзе запоўніць кучу формаў, бо мы, прадстаўнікі ўрада ЗША, прайдуць гадзіны, перш чым мы зможам паспаць». Лайну, о! Забраўшы валізы, яны паплыналіся з самалёта разам з іншымі памятымі падарожнікамі. Тэрмінал 3 міжнароднага аэрапорта Бейджин Кэпітал быў поўны адгалоску тыпавай для велізарных тэрміналаў мешаніны гукаў. Венкат і Тэдді працягнулі свой шлях, у той час як кітайскія грамадзяне ішлі ад выхаду з самалёта да пункта спрошчанага кантролю. Венкат заняў месца ў чарзе. Тэдді стаў ззаду яго і уважліва аглядзеў тэрмінал, спадзеючыся ўбачыць кругласутачную краму. Ён быў бы рады любой формы кафеіну. «Даруйце, спадары», – пачуўся голас збоку ад іх. Азірнуўшыся, яны ўбачылі маладога кітайца ў джинсах і футболцы. «Мяне завуць Су Бін Бао», – сказаў той бездакорнай англійскай. «Я супрацоўнік кітайскай нацыянальнай касмічнай адміністрацыі. Я буду вашым гідам і перакладчыкам падчас вашага знаходжання ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы». «Прыемна пазнаёміцца. Спадар Су», – сказаў Тэдді. «Я Тэдді Сандерс, а гэта доктар Венкат Капур». «Нам трэба паспаць», – адразу сказаў Венкат. «Як толькі мы пройдзем памежны кантроль, калі ласка, адвязіце нас у гатэль, каб мы маглі паспаць». «Я магу зрабіць лепш, доктар Капур», – усміхнуўся Су. «Вы афіцыйныя госці Кітайскай Народнай Рэспублікі. Вам дазволена не праходзіць памежны кантроль. Я магу адвезці вас у гатэль неадкладна». «Я люблю вас», – сказаў Венкат. «Перадайце Кітайскай Народнай Рэспубліцы нашу падзяку», – дадаў Тэдді. «Я парадам», – Субін усміхнуўся. «Хелена, каханне маё», – сказаў Фогель сваёй жонцы, – «спадзяюся, у цябе ўсё добра?» «Так», – сказала яна, – «у мяне ўсё добра. Але я сумую по табе. Даруй. Нічога не паробіш», – сняла яна плечима. «Як нашы малыя. З дзецьмі ўсё добра», – яна усміхнулася. Эліза захоплена новым хлопчыкам у сваім класе, а Віктар варатар у камандзе свайго класа. «Вельмі добра», – сказаў Фогель. «Чуеш, што ты ў цэнтры кіравання палётамі? НАСА не магло накіраваць сігнал у Брэмен». «Яны маглі», – сказала Яна. «Але ім было прасцей прывезці мяне ў Х'юстан. Бясплатны адпачынак у Злучаных Штатах. Хто я такая, каб адмаўляцца? Правільнае рашэнне. А як мая мама?» «Добра, наколькі гэта магчыма», – сказала Гелена. «У яе бываюць добрыя дні і дрэнныя дні. Падчас маіх апошніх некалькіх візітаў яна не пазнала мяне. У нейкім сэнсе гэта нават налепшае. Яна не мусіць перажываць за цябе, як я». «Ёй не стала горш?» – спытаў ён. «Не, яе стан прыкладна той жа, што і быў, калі ты адлятаў. Лекары ўпэўнены, што яно ўсё яшчэ будзе з намі, калі ты вернешся».
Добра, сказаў ён. Я баяўся, што не паспею ўбачыць яе апошні раз. Алякс, сказала Елена, ты будзеш у бяспецы. Настолькі, наколькі гэта магчыма, сказаў ён. Карабель у бездакорным стане, а пасля прыёму Птаянгшэна у нас будуць усе запасы, патрэбныя для астатняй часткі падарожжа. Будзь асцярожны, сказала Яна. Буду, каханне маё, паабяцаў Фодель. Вітаю Дзіюцюані, сказаў Гомін. Спадзяюся, вы добра даляцелі. Субін пераклаў словы Гоміна, пакуль Тэдзі займаў другое лепшае месца ў агляднай зале. Ён паглядзеў праз шкло на цэнтр кіравання палётамі Дзіюцюаня, які вельмі нагадваў х'юстанскі, хоць Тэдзі не мог прачытаць кітайскія надпісы на вялікіх экранах. Так, дзякуй, адказаў ён. Вашы людзі праявілі выключную гасціннасць. Прыватны самалёт, які вы замовілі, каб даставіць нас сюды. Вельмі прыемны жэст. Маім людзям было прыемна працаваць з вашай перадавамандай, сказаў Гомін. Мінуўшы месяц быў вельмі цікавым. Усталяванне амерыканскага зонда на кітайскі паскаральнік. Упэўнены, такое адбылася ўпершыню. Гэта толькі паказвае, сказаў Тэдзі, што любоў да навукі аднолькавая ва ўсіх культурах. Гомін кіўнуў. Мае людзі асабліва адзначылі працоўную этыку вашага чалавека Міча Гендерсана. Ён вельмі заангажаваны, ён боль у задніцы, сказаў Тэдзі. Субін задумаўся перад тым, як перакласці, але потым зрабіў гэта. Гомін рассмяяўся. Вы можаце так казаць, прамовіў ён. Я не. Дык яшчэ раз, сказала сястра Бека Эмі. Чаму ты павінен рабіць ВКД? Можа, і давядзецца, растлумачыў Бек. Я проста павінен быць гатовы да гэтага. Чаму? На выпадак, калі зонд не зможа стыкавацца з намі. Калі нешта пойдзе не так, маё заданне будзе выйсці вонкі і схапіць яго. А што, нельга проста падвесці Гермес, каб стыкавацца з зондарам? Ні за што, сказаў Бек. Гермес велізарны. Ён не прызначаны для дакладнага манеўравання. А чаму гэта павінен быць ты? Таму што я спецыяліст па ВКД, але я думала, што ты лекар. Так, сказаў Бек. У нас у кожнага некалькі прафесій. Я лекар, біялог і спецыяліст па ВКД. Капітан Льюіс, наш геолог. Джо Гансен, сістэмны адміністратар і тэхнік рэактара. Ну і гэтак далей. А як наконт таго прыгору хлопца? Мартынеса, спытала Эмі. Што ён робіць? Ён пілот МПЧ і МЗЧ, сказаў Бек. Таксама ён жанаты і мае дзяцей. Ты распусная разбуральніца сям'яў. А добра. А як наконт Уотні? Што ён рабіў? Ён наш ботанік і інжынер. І не кажа пра яго ў мінулым часе. Як Скоці? Нешта падобнае, сказаў Бек. Ён рамантуе ўсё. Закладваюся, гэта яму зараз прадаецца. Гэта ўжо без сумневу. Кітайцы выдзелілі амерыканцам для працы невялікую залу. Цэснае памяшканне было раскошным паводле стандартаў Дзіюцюаня. Калі Міч увайшоў, Вэнкат працаваў над фінансавымі справаздачамі і быў рады зрабіць перапынак. Яны дзіўнае племя, гэта кітайскія вучоныя, сказаў Міч. Але яны зрабілі добры паскаральнік. Добра, сказаў Вэнкат. Як там злучэнне паміж паскаральнікам і нашым зондарам? Усё праверана, сказаў Міч. ЛРР выканала ўказанні бездакорна. Сядзіць, як пальчатка. Якія заўвагі ці пажаданні? Спытаў Вэнкат. Так, я хацеў бы ведаць, што я еў мінулай ноччу. Думаю, там было вока. Упэўнены, ніякага вока там не было. Гэта прыгатавалі спецыяльна для мяне тутэйшыя інжынеры, сказаў Міч. Тады там магло быць вока, сказаў Вэнкат. Яны ненавідзяць цябе. Чаму? Бо ты дубагалавец, Міч, сказаў Вэнкат. Абсалютна дубагалавец для ўсіх, даволі шчыра. Але галоўнае, каб зонд дабраўся да Гермеса, а яны хай хоць спаляць маю чартаву пудзілу, мне будзе ўсё адно. Памахай татку, сказала Марыса, махаючы рукой Давіду перад камерай. Памахай татку. Ён занадта малы, каб разумець, што адбываецца, сказаў Мартынес. Ты толькі падумай, чым ён будзе хваліцца на дзіцячай пляцоўцы ў будучыні, сказала Яна. Мой тата бываў на Марсе. А што твой зрабіў? Так, як круты, пагадзіся ён. Марыса зноў замахала рукой Давіду перад камерай. Сам Давід больш цікавіўся сваёй другой рукой, якой актыўна выкарыстоўваў, каб калупацца ў носе. Дык вось, сказаў Мартынес. Ты злуешся. Ты заўважыў? Спытала Марыса. Я спрабавала гэта схаваць. Мы разам з тых часоў, калі нам было 15. Я ведаю, калі ты злуешся. Ты згадзіўся працягнуць місію на 53 дні, сказала яна. Свінтус. Так, сказаў Мартынес. Я здагадваўся, што прычына ў гэтым. Твой сын ужо будзе хадзіць у дзіцячы садок, калі ты вернешся. У яго не будзе ўспамінаў пра цябе. Я ведаю, сказаў Мартынес. Я павінна чакаць дадатковыя 533 дні, каб мець секс.
І я таксама, сказаў ён, апраўдваючыся. Мне давядзецца перажываць за цябе ўвесь гэты час, дадала яна. Так, сказаў ён, выні, калі ласка. Яна зрабіла глыбокі ўдых. Мы справімся з гэтым. Так, справімся, пагадзіўся ён. Вітаем на штодзённай справаздачы пра Марка Вотні ад CNN. Сёння ў нас у праграме кіраўнік марсіянскіх аперацый Венкат Капур. Ён будзе размаўляць з намі ўжывую праз спадарожнік з Китая. Доктор Капур, дзякуем, што далучыліся да нас. Шчасліва быць з вами, сказаў Венкат. Дык вось, доктор Капур, раскажаце нам пра Тайянг Шэн. Навошта ехаць у Кітай і запускаць зонд? Чаму б не запусціць яго ў ЗША? Гермес не выйдзе на арбіту Зямлі, сказаў Венкат. Ён толькі праляціць побач на шляху да Марса. І яго хуткасць велізарная. Нам патрэбны паскаральнік, здольны не толькі адарвацца ад сілы цяжару Зямлі, але і параўнацца з Гермесам па хуткасці. Толькі Тайянг Шэн мае дастатковую магутнасць для гэтага. Раскажаце нам пра сам зонд. Гэта была праца ў ліхаманцы, сказаў Венкат. ЛРР мела ўсяго 30 дзён, каб сабраць яго. Яны павінны былі быць максімальна ўважлівымі і эфектыўнымі. Фактычна, гэта абалонка, напоўненая харчамі і іншымі запасамі. У яго стандартны спадарожнікавы рухавік для манеўравання і ўсё. І гэтага дастаткова, каб ляцець да Гермеса. Да Гермеса яго даставіць Тайянг Шэн. Рухавікі патрэбны для дакладнага кантролю і стыкоўкі. І ў ЛРР не было часу зрабіць сістэму кіравання, таму ён будзе кіравацца пілотам у рэжыме рэальнага часу. «Хто будзе ім кіраваць?» – спытала Кэці. «Пілот Ареса-3, майор Рик Мартынес. Калі зонд наблізіцца да Гермеса, ён возьме на сябе кіраванне і накіруе яго да стыкувачнага порта. А што, калі ўзнікне нейкая праблема? У Гермеса ёсць свой спецыяліст па ВКД, доктар Крыс Бек. Ён апране скафандр і будзе напагатове ўвесь час. Калі ўзнікне патрэба, ён літаральна схопіць зонд рукой і падцягне яго да стыкувачнага порта». «Хучыць крыху не навукова», – засмяялася Кэці. «Ведаецца, што не навуковае», – усміхнуўся Венкат. «Калі па нейкай прычыне зонд не зможа прыстыкавацца да стыкувачнага порта, Бек адкрые зонд і перанясе яго з месту паветраны шлюз». «Як занасіць гародніну з крамы?» – спытала Кэці. «Тое самае», – сказаў Венкат. «І паводле нашых разлікаў яму спатрэбіцца 4 пераходы туды і назад. Але гэта крайні выпадак. Мы не прадбачым ніякіх праблем з працэсам стыкоўкі». «Схіляецца, што вы падрыхтаваліся да любых нечаканасцяў», Кэці сміхнулася. «Мусім», – сказаў Венкат. «Калі яны не атрымаюць гэтыя запасы. Ну, ім патрэбныя гэтыя запасы». «Дзякуем, што знайшлі час, каб адказаць на нашы пытанні», – сказала Кэці. «Зайсёды прыемна, Кэці». Бацька Джогансен варушыўся ў фатэлі, не знаходзячы слоў. Пасля невялікай паўзы ён дастаў насоўку з кішэні і выцер пот з лысіны. «А што, калі зонд не дабярэцца да вас?» – спытаў ён. «Старайся не думаць пра гэта», – сказала Джогансен. «Твая мама так перажывае, што нават не змагла прыйсці. Мне шкада», – прамармытала Джогансен, гледзячы ўніз. «Яна не есць, не спіць, ёй увесь час дрэнна. Мне не нашмат лягчэй. Як яны маглі прымусіць цябе зрабіць гэта? Яны мяне не прымушалі, тата. Я сама пагадзілася. Чаму ты зрабіла гэта сваёй маме?» – запатрабаваў ён. «Даруй», – прамармытала Джогансен. «Вотні, член каманды. Я не магу дазволіць яму памерці». Ён уздыхнуў. «Шкада, што мы не выхавалі цябе больш эгаістычнай», – яна ціха засмяялася. «Як мы да гэтага дайшлі?» – паспрачаўся ён. «Я раённы кіраўнік фабрыкі па вытворчасці сурвэтак. Чаму мая дачка ў космосе?» Джогансен зняла плячыма. «Ты заўсёды цікавілася навукай», – сказаў ён. «Гэта было цудоўна, выдатніца. Хлопцы вучоныя, з якімі ты швандалася, былі занадта баязлівыя, каб адважыцца на штосьці. Ніякай небяспекі. Ты была марай любога бацькі. Дзякуй, тата, я. Але потым ты залезла ў велізарную бомбу, якая выстраліла цябе на Марс. І гэта літаральна, тэхнічна, паправіла яна, паскаральнік даставі мяне на арбіту. На Марс мяне прывёз атамны іённы рухавік. О, гэта значна лепш», – сказаў ён. «Тата, са мной усё будзе добра. Скажы мамы, што са мной усё будзе добра». «А які з гэтага толк?» – сказаў ён. «Яна не знойдзе сабе месца, пакуль ты не вярнешся». «Я ведаю», – прамармытала Джогансен. «Але што?» – сказаў ён. «Але што? Я не памру. Сапраўды, нават калі ўсё пойдзе не так. Пра што ты гаворыш?» У Джогансен з'явілася зморшчына паміж бровамі. «Проста скажы мамы, што я не памру». «Як? Я не разумею». «Я не хачу паглыбляцца ў тлумачэнні», – сказала Джогансен. «Слухай», – сказаў ён, схіляючыся да камеры.
Я заўсёды паважаў тваю прыватнасць і незалежнасць. Я ніколі не спрабаваў умешвацца ў твоё жыццё, ніколі не спрабаваў кіраваць табой. У мяне гэта добра атрымлівалася, праўда? Так, сказала Яна. Дык вось, за ўсё жыццё, у якое я не ўмешваўся, дазволь мне ўмешацца толькі цяпер. Што ты хаваеш ад мяне? Яна замоўкла на некалькі секунд. Нарэшце яна сказала: «У іх ёсць план». «У каго?» «У іх заўсёды ёсць план», сказала Яна. «Яны ўсё прапрацаваюць наперад». «Які план?» «Яны выбралі мяне для выратавання. Я самая маладая. У мяне ёсць навыкі, неабходныя для вяртання дадому. І я самая маленькая, таму мне трэба менш ежы». «Што здарыцца, калі з зондарам не атрымаецца бэт?» – спытаў яе бацька. Гэтым разам яго голас быў незвычайна жорсткі. «Усе, акрамя мяне, памруць», – сказала яна. «Яны праглынуць таблеткі і памруць. Яны зробяць гэта адразу, каб не марнаваць ежу. Капітан Льюіс выбрала мяне, каб я выжыла. Яна сказала мне пра гэта ўчора. Я не думаю, што НАСА ведае пра гэта. І запасаў хопіць на ўвесь зваротны шлях да зямлі?» «Не», – сказала яна. «У нас дастаткова ежы на 6 чалавек на 1 месяц. Калі я буду адна, яе хопіць на 6 месяцаў. Паменшыўшы порцыі, я расцягну яе на 9. Але мне трэба пражыць 17 месяцаў, каб вярнуцца. Дык як жа ты выжывеш? Запасы не будуць адзінай крыніцай харчавання», – сказала яна. Яго вочы пашырыліся. «О Божа, проста скажы мамы, што запасаў хопіць, добра?» Амерыканскія і кітайскія інжынеры радаваліся ў цэнтры кіравання палётам Дзіюцюаня. На галоўным экране было відаць, як у халодным небе Гобі растаў інверсійна след Тайянг-Шэна. Карабель, ужо нябачна неўзброеным вокам, рухаўся да арбіты. Яго аглушальны роў паменшыўся да далёкага грукату грому. «Ідэальны старт», – весела сказаў Венкат. «Вядома», – сказаў Жутао. «Вы, хлопцы, сапраўды шмат зрабілі для нас», – сказаў Венкат. «За што мы вельмі ўдзячныя, натуральна. Да таго ж вы, хлопцы, атрымаеце месца на Аресе-5. Усім карысць». Венкат скоса паглядзеў на Жутао. «Схіляецца, вы не вельмі задаволены. Я прысвяціў 4 гады працы на Тайянг-Шэн», – сказаў той, «як і незлічоныя даследчыкі, навукоўцы і інжынеры. Кожны ўклаў у гэта душу, пакуль я бесперапынна змагаўся з палітыкамі з рацяг фінансавання. Урэшце мы стварылі выдатны зонд. Найбуйнейшы, наймагутнейшы беспілотны зонд у гісторыі. А цяпер ён стаіць у ангарэ. Ён ніколі не паляціць. Дзяржсавет ніколі не дасць сродкаў на новы паскаральнік, як гэты». Ён павярнуўся да Венката. «Гэта магла быць трывалая спадчына навуковых даследаванняў. Цяпер гэта проста дастаўка. Мы будзем мець кітайскага астранаўта на Марсе, але якія навуковыя дадзеныя ён прывязе назад, якіх не здабылі б іншыя астранаўты. Гэтая аперацыя чыстая страта для ведаў чалавецтва». «Ну», – асцярожна прамавіў Венкат, «гэта чысты выйгрыш для Марка Уотні». Працягнуў Жутао. «Адлегласць 61 метр, хуткасць 2,3 метра за секунду», – сказала Джогансен. «Без праблем», – сказаў Мартынес, яго вочы былі прыкаваны да экранаў. Адзін паказваў выяву з камеры на стыкавачным порце, а інш пастаянна даваў тэлеметрыю зонда. Льюіс павольна плавала па-за станцыямі Джогансен і Мартынеса. «Візуальны кантакт», – прагучаў па радыё голас Бека. Ён стаяў у паветраным шлюзе 3, з дапамогай магнітных путаў, апрануты ў скафандр, знешнія дзверы адчыненыя. За спінаю яго быў аб'ёмны модуль СДПП, які забяспечваў яму свабоду руху ў космасе ў выпадку неабходнасці. Прычэплены прывяз быў злучаны з катушкай на сцяне. СДПП – спрошчаная сістэма для ПЧД-ратавання, заплечнік з маленькімі рэактыўнымі рухавікамі. Выкарыстоўваецца толькі ў надзвычайных выпадках. «Фогель», – сказала Льюіс у свой нагалоўны мікрафон. «Ты на месцы?» Фогель стаяў у яшчэ зачыненым паветраным шлюзе 2 у скафандры, але без шлема. «Джа, на месцы і гатовы», – адказаў ён. Ён быў рэзервовым для ПЧД, калі Беку спрабіцца дапамога. «Добра, Мартынес», – сказала Льюіс. «Падводзь яго». «Ае, капітан». «Адлегласць 13 метраў, хуткасць 2,3 метраў за секунду», – паведаміла Джогансен. «Усе паказчыкі нармальныя», – далажыла Мартынес. «Лёгкае кручэнне ў зонда», – сказала Джогансен. «Адносная хуткасць кручэння 0,5 абаротаў за секунду». «Усё, што менш за 0,3, гэта нармальна», – сказаў Мартынес. «Сістэма захопу справіцца. Зонд ужо ў межах магчымасці ручнога кіравання», – далажыў Бек. «Прынята», – сказала Льюіс. «Адлегласць 22 метры, хуткасць 2,3 метраў за секунду», – сказала Джогансен. «Кут прымальны».
Запаволь яго крыху, сказав Мартинес, досилаючи зонду інструкції. Хуткость 1,8. 1,3, доложила Джогансен. 0,9, стабільно 0,9 метрів за секунду. Адлеглость? Спитав Мартинес. 12 метрів, отказала Джогансен. Хуткость тримається на 0,9 метрів за секунду. Кут примальний. Значить, ми на курсі для автозахопу, сказав Мартинес. Іди до тати. Зонд легка підплив до стикувачного порта. Прилада для захопу. Металічний трьохкутник увійшла в глибину та трохи зачепивши край. Порт уцяпнув приладу внутрь, автоматично наладжуючи і поворочуючи зонд. Після некільких гучних клацанів, які рознеслися по кораблі, комп'ютер доложив про поспіх. «Стиковка завершена», – сказав Мартинес. «Герметичність захавана», – сказала Джогансен. «Бек», – сказала Льюіс, – «твоя послуги не спотребяться». «Зрозумів вас, капітан», – сказав Бек. «Закриваю повітряний шлюз. Фогель, вертайся внутрь», – загадала Яна. «Прийнято, капітан», – сказав Йон. «Тиск у шлюзі 100%, доложу Бек. Вертаюся на корабель. Уже внутрі». «Так само внутрі», – сказав Фогель. Льюіс натиснула кнопку на наколовному мікрофоні. «Київстан, Діюцюань, стиковка з зондером завершена, без складанастів». «Ради гэта чуць, Гермес», – почувся у комунікатары голос Мітча. «Дайце справаздачу про стан усіх запасів, коли перенесете їх на борт, і перевірите». «Зрозуміла вас, Діюцюань», – сказала Льюіс. Здимаючи комунікаційний набор з голови, Яна повернулася до Мартинеса і Джогансен. «Розгружайте зонд і розкладіть запаси. Я допомогу зняти скафандри Беку і Фогелю». Мартинес і Джогансен проплили униз по коридору до стиковочного порта А. «Дик вось», – сказав Йон, – «кого б ти першим почала їсти?» Я накину на його нездовольний позірк. «Бо я думаю, що був би смачнішим», – протягнув Йон, згинаючи руку. «Погляді на гета, добрий моцний мускул. Не смішна. Я вирос на вольному повітрі, розумієш. Кормили кукурузай». Я не покрутила головою і поскорилася. «Ну ж бо, я думав, ти любиш мексиканську їжу». «Не чую», – одгукнулася Яна. Розділ 20, журнал СОЛ 376. Нарешті скончив са змінами ровера. Складаною часткою було зрозуміти, як організувати працю системи життєзабезпечення. Усё астатняе было проста цяжкай працай, шмат цяжкай працай. Я не вельмі сумленна вёў журнал, таму маю толькі агульную справаздачу. Спачатку трэба было скончыць свідраваць збіркі свідрам-забойцам Патфайндера. Потым я прасякаў драўляным долатам мільён маленькіх масткоў паміж дзіркамі. Добра, іх было 742, але адчуванне было як мільён. Потым я атрымаў адну вялікую дзірку ў прычэпе. Я працаваў грані напільнікам, каб яны не былі занадта вострыя. Памятаеце ратавальныя намёты? Я выразаў дно аднаго, і астатняе палатно аказалася патрэбнага памеру і формы. З дапамогай стужак ушчыльняльнікаў я прыляпіў яго знутры прычэпа. Пасля аднаўлення ціску ліквідацыі ўцэчак, якія я выявіў, у мяне была прыгожая вялікая куля, якая выпыналася з прычэпа. Герметычны адсек цяпер досыць вялікі, каб змясціць аксіданатар і атмасферны рэгулятар. У рэгулятара ёсць знешні кампанент, які быў вынаходліва названы знешні кампанент атмасфернага рэгулятара. Рэгулятар пампуе паветра ў зокар, каб Марс замарозіў яго. Гэта робіцца праз трубку, якая праходзіць праз клапан у сцяне габа. Апрацаванае паветра вяртаецца іншай такой жа трубкай. Прапусціць трубкі праз палатну кулі было не цяжка. У мяне ёсць некалькі запасных латак з клапанамі. Фактычна, гэта 10 на 10 сантыметраў латкі палатна хаба з клапанамі пасярэдзіне. Навошта яны патрэбныя? Уявіце, што б адбылася з нармальнай місіяй, калі б клапан рэгулятара зламаўся. Давялося б скончыць усю місію. Прасцей даслаць запасныя часткі. Зокар даволі малы, я зрабіў паліцу для яго проста пад паліцамі для сонечных панеляў. Трубкі і паліца гатовыя для ўстаноўкі зокара. Трэба яшчэ шмат чаго зрабіць. Я не спяшаюся. Раблю ўсё дасыць павольна. 1/4 гадзіны ПЧД ў дзень, прысвечаная працай, астатні час адпачынак у габе. Да таго ж часам я беру выходны, асабліва калі баліць спіна. Нельга дазволіць сабе пакалечыцца менавіта цяпер. Паспрабую весці журнал сумленні. Цяпер, калі мяне чакае выратаванне, людзі, магчыма, прачытаюць гэта. Буду больш старанным і буду пісаць кожны дзень. Журнал. СОЛ 380. Я скончыў награвальны рэзервуар. Памятаеце мае эксперыменты з рітэгам і прыёмам гарачых ванну? Той жа метад, але я прыдумаў паляпшанне. Утапіць рітэг.
Так цепло дакладна не будзе марнавацца. Я пачаў з вялікай жорсткай емістасці для азораў ці пластыкавая скрыня для людзей, якія не працуюць у НАСА. Я пропусціў трубку зверху ўніз па сценах знутры. Затым звіў яе кольцамі на дне, утварыўшы спіраль. У такім становішчы я яе прыляпіў да скрыні і закаркаваў канец. Найменшым свідрам зрабіў дзесятак маленькіх дзір у спіралі. Сутнасць у тым, каб паветра, якой вяртаецца, пропускалася праз ваду ў выглядзе шматлікіх маленькіх бурбалак. Павелічэнне паверхні будзе спрыяць лепшаму награванню паветра. Затым я ўзяў сярэднюю гнуткую емістасць для азораў, торбачка з дашпількай, і паспрабаваў схаваць у ёй рітэк. Але рітэк мае неправільную форму, і я не змог пазбавіцца ўсяго паветра з торбы. Я не магу пакінуць у ёй паветра. Замест таго, каб награваць ваду, ён можа награваць паветра, а тое можа перагрэцца і расплавіць турбу. Я спрабаваў шмат разоў, але заўсёды заставалася паветраная кішэня, якой я не мог пазбавіцца. Я ўжо быў вельмі засмучаны, пакуль не ўспомніў, што ў мяне ёсць паветраны шлюз. Апрануўшыся ў касцюм, я выйшаў у паветраны шлюз 2 і знізіў ціск да поўнага вакууму. Кінуў рітэк у торбу і замкнуў яе. Ідэальнае вакуумнае ўшчыльненне. Далей была праверка. Я паклаў рітэк у торбы на дно емістасці і напоўніў яе вадой. Яна змяшчае 20 літраў, і рітэк хутка нагрэў іх. Гэта адбывалася па градусе за хвіліну. Я дазволіў тэмпературу вады падняцца да 40 градусаў Цельсія. Затым я падключыў зваротную паветраную лінію рэгулятара да майго вынаходства і пачаў назіраць за вынікам. Усё запрацавала. Паветра бурбалкіла праз ваду, як я і спадзяваўся. Нават лепш, бурбалкі ўзрушвалі ваду, што спрыяла раўнамернаму размеркаванню цяпла. Я даў гэтаму папрацаваць гадзіну, і габ пачаў астываць. Цепло ад рітэга не можа справіцца са стратамі ад вялізнай плошчы паверхні габа. Не праблема, я ўжо высветліў, што гэтага хопіць, каб падтрымліваць цепло ў роверы. Я зноў падключыў зваротную паветраную лінію да рэгулятара і ўсё вярнула да нормы. Сол 38-111. Я думаю пра законы на Марсе. Так, ведаю, гэта дурная рэч, думаць пра гэта, але мене было шмат вольнага часу. Існуе міжнароднае пагадненне, што ніводная краіна не можа абвясціць сваім тое, што знаходзіцца не на зямлі. А іншае пагадненне кажа, што калі ты не на тэрыторыі якой-небудзь краіны, трэба прымяняць марскія законы. Такім чынам, Марс – нейтральныя воды. НАСА – гэта амерыканская немілітарная арганізацыя, яна з'яўляецца ўладарнікам габа. Такім чынам, пакуль я ў габе, дзейнічаюць амерыканскія законы. Як толькі я выходжу вонкі, я ў нейтральных водах. І калі я трапляю ў ровер, я зноў пад амерыканскімі законамі. Вось цікавая частка. У рэшце рэшт я адправляюся ў кратар Скіапарэлі і буду камандаваць пасадачным чоўнам Арэса-4. Ніхто, відавочна, не даваў мне дазвол рабіць гэта, і ніхто не зможа, пакуль я не траплю на борт Арэса-4 і не ўключу сістэму сувязі. Пасля таго, як я апынуўся на борце Арэса-4, да таго, як я загавару з НАСА, я буду кіраваць чоўнам у нейтральных водах без усялякага дазволу. Гэта робіць мяне піратам. Касмічным піратам. Журнал Сол 383. Магчыма, вам цікава, што я раблю ў вольны час. Я трачу шмат часу, сядзячы на сваёй лянівай задніцы і глядзеўшы тэлевізар. Але вы робіце тое ж самае, таму не судзіце. А яшчэ я планую падарожжа. Pathfinder быў проста прагулкай. Увесь шлях плоская ненахільная зямля. Адзінай праблемай была навігацыя, але падарожжа ў Скіапарэлі будзе азначаць пераходы праз значныя змены ландшафту. У мяне ёсць прыблізная спадарожнікавая мапа ўсёй планеты. Яна не вельмі дэталёвая, але я рады, што хоць такую маю. НАСА не думала, што мне давядзецца прайсці 3200 кіламетраў ад габа. Раўніна Ацэдалія, дзе я цяпер, мае адносна малы ўздым, тое ж самае ў Скіапарэлі, але паміж імі ёсць перапады зверху ўніз да 10 кіламетраў. Там будзе шмат небяспечнага кіравання. Справы будуць добра, пакуль я ў Ацэдаліі, але гэта толькі першыя 650 кіламетраў. Пасля гэтага пачнецца пабітая кратэрамі арабская краіна. У мяне ёсць адна перавага, і я прысягаюся, гэта Божы дар. Па невядомых геалагічных прычынах існуе даліна Маурс-Валіс, якая размешчана амаль ідэальна. Мільёны гадоў таму гэта была рака. Цяпер гэта даліна, якая праразае жорсткую арабскую краіну, амаль дакладна ў напрамку да Скіапарэлі. Там значна больш роўная мясцовасць, чым астатняя частка арабскай краіны, а далёкі канец нагадвае гладкі ўздым з даліны.
Між Ацидалія і Маурс-Валіс я атрымаю 1350 кілометраў адносна лёгкай мясцовасці, астатнія 1850 кілометраў, яны не будуць такімі добрымі, асабліва калі давядзецца спускацца ў самскія апарэлі. Але нічога. Маурс-Валіс. Цудоўна. Журнал «Сол» 385. Найгоршай часткай падарожжа да Патфайндера было знаходжанне ў ровары. Я мусіў жыць у абмежаваным асяроддзі, поўным смецця і просмярдзелым маім потам. Проста як у каледжанскія дні. Маленькі барабанны бой. Сур'ёзна, гэта было агідна. Гэта былі 22 солы брыдкай пакуты. Я планую пакінуць скіапарэлі за 100 солаў да таго, як мяне выратуюць, ці я памру, і я прысягаюся перад Богам, я зраўняю твар, калі давядзецца жыць у ровары столькі часу. Мне патрэбнае месца, дзе я змагу цалкам выпраствацца і зрабіць некалькі крокаў, не на што вхаючыся, ні на што. І не выхад звонку ў гэтым праклятым скафандры для ПЧД не лічыцца. Мне патрэбная асабістая прастора не ў 50 кілаграм адзення. Таму сёння я пачаў рабіць намёт. Месца, дзе я магу расслабіцца, пакуль зараджаюцца батарэі. Месца, дзе я змагу зручна легчы падчас сну. Нядоўга назад я ахвяраваў адзін з 2 сваіх аварыйных намётаў, каб зрабіць кулю для прычэпа. Другі ў бездакорным стане. Нават лепш у яго ёсць адаптар да паветранага шлюзу ровара. Да таго, як я ператварыў яго бульбяное поле, яго сапраўднае прызначэнне было служыць ратавальным чоўнам для ровара. Я мог бы падключыць аварыйны намёт да паветранага шлюзу аднаго з транспартаў. Я выберу ровар замест прычэпа. У ровары ёсць камп'ютар і кіраванне. Калі захачу ведаць статус чаго-небудзь, напрыклад, жыцця забеспячэння ці як добра зараджаюцца батарэі, мне будзе патрэбны доступ. Такім чынам я змагу зайсці прама. Без ПЧД. Таксама падчас падарожжа я буду трымаць яго скручаным у ровары. У выпадку надзвычайнай сітуацыі я змагу хутка трапіць у яго. Аварыйны намёт – гэта аснова маёй спальні, але гэта не ўсё. Ён не вельмі вялікі, не нашмат больш за прастору ў ровары. Але ў яго ёсць адаптар да паветранага шлюзу, а гэта добры пачатак. Мой план – падвоіць плошчу падлогі і вышыню. Так у мяне будзе вялікае месца для адпачынку. Для падлогі я выкарыстаю матэрыял або 2 намётаў. Інакш мая спальня ператворыцца ў вялікае кола для вавёркі, бо палатна габа гнуткае, і калі ў ім павышаеш ціск, яно імкнецца да формы сферы. Гэта не вельмі карысная форма. Таму габ і надзіманыя намёты маюць асаблівы матэрыял падлогі. Ён выкладзены ў выглядзе купы маленькіх сегментаў, кут паміж якімі не можа перавышаць 118 градусаў, таму ён застаецца плоскім. Аснова надзіманага намёта – шасцівугольнік. У мяне застаўся яшчэ адзін шасцівугольнік ад таго, што цяпер куля на прычэпе. Так што, калі я скончу, мая спальня будзе 2 злучанымі шасцівугольнікамі са сцэнамі вакол іх і тоўстай столю. Для гэтага спатрэбіцца шмат клею. Журнал «Сол» 387. Вышыня надзіманага намёта 1,2 метра. Ён не прызначаны для зручнасці. Ён створан для таго, каб астрантаў можна было скруціць там, пакуль іх ратуюць. Я хачу 2 метры, я хачу, каб змог стаць. Не думаю, што я прашу занадта шмат. На паперы гэта не складана зрабіць. Я павінен выразаць кавалкі палатна патрэбнай формы. Склеіць іх разам, затым бяспечна прылепіць да палатна, якое ўжо ёсць, і да падлогі. Але гэта шмат палатна. На пачатку місіі ў мяне было 6 квадратных метраў, і большасць з гэтага я ўжо выкарыстаў. Пераважна для латання разрыву, які ўзнік, калі падарваўся габ. Пракляты паветраны шлюз першы, але няхай усё роўна на маю спальню спатрэбіцца 30 квадратных метраў матэрыялу. Да д'ябла больш, чым у мяне засталася. На шчасце, у мяне ёсць альтэрнатыўная крыніца палатна для габа. Сам габ. Праблема ў тым, тут будзьце пільнымі, навука даволі складаная, што калі я выразаю дзірку ў габе, паветра ўнутры больш не застанецца. Я павінен спусціць ціск у габе, выразаць кавалкі і склеіць іх нанова, меншага памеру. Я правёў цэлы дзень, вызначаючы дакладныя памеры і формы палатна, якое мне трэба. На гэты раз мне нельга аблажацца, таму я тройчы праверыў усё, я нават зрабіў мадэль з паперы. Гэты купал. Калі я вазьму трохі палатна каля падлогі, я змагу падцякнуць астатняе палатна ўніз і заклеіць усё. Габ стане крывым купалам, але гэта не важна. Галоўнае, каб трымаў ціск. Мне трэба, каб ён пратрымаўся толькі бліжэйшыя 62 солы.
Я намаляваў формы на сцяне маркерам Шарпі, затым доўга перамяраў іх і пераканаўся зноў, што яны правільныя. Гэта ўсё, што я зрабіў сёння. Магчыма, выглядае не шмат, але разлікі і праектаванне занялі цэлы дзень. Цяпер ужо час вечераць. Ужо некалькі тыдняў я ем бульбу. Тэарэтычна, калі прытрымлівацца майго плана пра 3/4 порцыі, я ўсё яшчэ меў бы есці харчовыя пайкі. Але прытрымлівацца гэтага плана аказалася нелёгка, таму я ем бульбу. Яе мне хопіць да адлёту, так што я не буду галадаць. Але мяне ўжо нудзіць ад бульбы, а яшчэ ў ёй шмат клятчаткі, таму, скажам толькі... Добра, што я адзіны чалавек на гэтай планеце. Я захаваў 2 харчовыя пайкі для асаблівых выпадкаў. На кожным я напісаў іх назвы. Адлёт я з'ем у дзень, калі пакіну Скіапарэлі. Паўдарогі я з'ем, калі дасягну адзнакі 1600 кіламетраў, а прыбыццё, калі дабяруся туды. 4. Гэта выжыў пасля чаго-небудзь, што павінна было мяне забіць, бо нейкае лайно абавязкова здарыцца, я проста гэта ведаю. Не ведаю, што менавіта гэта будзе, але гэта здарыцца. Ровар зламаецца. Ці я памру ад смяротнага гемарою, ці я натраплю на варожых марсіянаў, ці яшчэ нейкае гаўно. Калі гэта здарыцца і калі я выжыву, я з'ем гэты пай. 5. Прызначаны на дзень майго адлёту. На ім напісана апошняя страва. Магчыма, гэта не найлепшая назва. Журнал Сол 388. Дзень пачаўся з бульбы. Я запіў яе порцыяй марсіянскай кавы. Гэта так я называю гарачую ваду з растворанай у ёй таблеткай кафеіну. Сапраўдная кава скончылася некалькі месяцаў таму. Маёй першай задачай было важліва аглядзець GitHub. Я павінен быў вызначыць усё, што магло б мець праблемы праз раз герметызацыю. Вядома, усё ў хабе ўжо прайшло паскораны курс страты ціску некалькі месяцаў таму. Але гэтым разам гэта адбудзецца кантралявана, а значыць, можна зрабіць усё як трэба. Найважнейшае – вада. Я страціў 300 літраў на сублімацыі, калі хаб выбухнуў. Гэтым разам такога не адбудзецца. Я спусціў усю ваду з аднаўляльніка і закарваў усе бакі. Пасля гэтага засталася сабраць дробязі і скінуць іх у паветраны шлюз 3. Усё, што, на мой погляд, магло б дрэнна перанесці амаль вакуум. 3 захаваныя ноутбукі, усе ручкі, бутэлькі з вітамінамі. Магчыма, гэта лішнае, але я не хацеў рызыкаваць, лекі і пот. Потым я правёў кантраляванае адключэнне хаба. Крытычныя кампаненты створаны так, каб вытрымліваць вакуум. Страта ціску ў хабе – гэта адзін з шматлікіх сцэнарыяў, да якіх NASA гатовая. Сістэма за сістэмай я асцярожна адключыў усё, скончыўшы галоўным камп'ютарам. Я апрануўся ў скафандр і разгерметызаваў хаб. У мінулы раз палатно склалася і ўтварыла поўны безлад. Гэта не павінна было адбыцца. Купал хаба галоўным чынам падтрымліваецца ціскам паветра, але ёсць гнуткія апоры, якія павінны падтрымліваць палатно. Менавіта так хаб і збіралі спачатку. Я назіраў, як палатно павольна апускалася на апоры. Каб пераканацца ў поўнай страце ціску, я адчыніў абедзве дзверы паветранага шлюзу 2. Паветраны шлюз 3 я не чапаў. Ён утрымліваў ціск для захоўвання ўсяго выпадковага смецця. Потым я пачаў рэзаць. Я не матэрыялазніца, і мой дызайн спальні далёка не элегантны. Гэта проста перыметр з радыусам 2 метры і столь. Не, у яе не будзе прамых кутоў і выгінаў. Судзіны пад ціскам гэтага не любяць. Яна выцягнецца вонкі і стане амаль круглай. Карацей кажучы, мне трэба было выразаць 2 вялізныя кавалкі палатна. Адзін для сцэн, другі для столі. Пасля гвалту над хабам я пацягнуў палатно, якое засталася уніз, і прыляпіў яго да падлогі. Калі-небудзь ставілі турыстычны намёт знутры. Пры гэтым насячы на сабе скафандр для ПЧД, гэта быў яшчэ той гемарой. Я падняў ціск да 1/20 атмасферы, каб убачыць, ці трымае яго хаб. Ха-ха-ха, вы дома ж не трымаў, поўна дзюр. Іх трэба было адшукаць. На зямлі маленькія часцінкі захопліваюцца вадой або сцёрваюцца ў нішта. На Марсе яны проста валяюцца вакол. Верхні слой пяску падобны на талькавую пудру. Я выйшаў вонкі з торбай і крыху паскроб паверхню. Так я сабраў крыху звычайнага пяску, але і дастаткова пылу. Я працягваў падтрымліваць у хабе 1/20 атмасферы, кампенсуючы страчанае паветра. Потым я сціснуў торбу, каб яна лопнула, і найменшыя часцінкі падняліся ў паветра. Іх хутка панесла да месцаў з уцечкамі. Знайшоўшы ўсе дзіркі, я іх заклеіў латкамі і смолай. На гэта спатрабілася гадзіны. Але ўрэшце я дасягнуў герметычнасці. Скажу вам, хаб цяпер выглядае надта бедна. Адзін яго бок ніжэйшы за астатнія. Калі я побач, то мушу нахіляцца.
Я падняў ціск да адной атмасферы і пачакаў гадзіну. Ніякіх уцечак. Гэта быў доўгі, фізічна знесільваючы дзень. Я цалкам вымотаны, але спаць не магу. Кожны гук даводзіць мяне да вар'яцтва. Гэта што, аблупаецца, не? А што гэта было? А, нічога? Жахліва, калі маё жыццё залежыць ад маёй жа няўклюднай ручной працы. Час прыняць снатворную таблетку з набора лекаў. Сол 389. Што ў д'ябла кладуць у гэтыя снатворныя таблеткі? Ужо поўдзень. Пасля 2 кубкаў марсіянскай кавы я хаця б трохі прачнуўся. Я больш не буду прымаць гэтыя таблеткі. Схожа, гэты ранак я ўжо не папрацую. Нягледзячы на гэта, вы, напэўна, ўжо здагадаліся з таго факту, што я жывы, што габ застаўся герметычным. Клеевыя швы надзейныя. Брыдкія на выгляд, але надзейныя. Сённяшняй задачай была спальня. Збіраць спальню было значна лягчэй, чым зноў склейваць габ. Таму што гэтым разам мне не трэба было апранаць скафандр для ПЧД. Я ўсё зрабіў унутры габа. Чаму не? Гэта ж проста палатно. Я магу яго скруціць і вынесці вонкі праз шлюз, калі скончу. Спачатку я зрабіў хірургічнае ўмяшанне ў намёце, які застаўся. Мне трэба было захаваць злучальнік з паветраным шлюзам ровара і навакольнае палатно. Астатняе палатно трэба адрэзаць. Навошта адрэзваць большую частку палатна і замяняць яго іншым кавалкам палатна? Швы. НАСА робіць усё добра, а я не вельмі. Найбольш небяспечнай часткай гэтай канструкцыі будзе не палатно, а швы. І калі я не буду імкнуцца выкарыстоўваць наявнае палатно намёта, швоў будзе менш. Адрэзаўшы большую частку палатна намёта, я злучыў падлогі 2 намётаў з дапамогай ушчыльняльных стужак. Потым я прыляпіў на месца новыя кавалкі палатна. Без скафандра для ПЧД гэта было значна прасцэй. Потым трэба было праверыць. Я зноў зрабіў гэта ўнутры хаба. Я занёс у намёт скафандр для ПЧД і зачыніў дзверы міні-шлюза. Потым апрануў скафандр, пакінуўшы шлем у баку. Я загадаў падняць ціск у намёце да 1,22 атмасферы. Каб падняць ціск да патрэбнага ўзроўню, спатрэбіўся час, і мне давялося адключыць некаторыя сігналы ў скафандры. Я і так ведаю, што без шлема. Гэты працэс амаль спустошыў бак з азотам, але патрэбнага ціску ўсё ж удалося дасягнуць. Потым я сеі пачаў чакаць. Я дыхаў, скафандр рэгуляваў паветра. Усё ішло нармальна. Я ўважліва сачыў за паказаннямі скафандра на выпадак, калі ён спатрэбіцца для аднаўлення страт паветра. Праз гадзіну без прыкметных змен я абвясціў першы тэст паспяховым. Я скруціў намёт і панёс яго да ровара. Ведаеце, апошнімі днямі я шмат апранаю скафандр. Закладуся, што я пабіў яшчэ адзін рэкорд. Звычайны марсіянскі астранат робіць колькі 40 ПЧД. Я зрабіў сотні. Калі я прынёс спальню да ровара, я падключыў яе знутры да паветранага шлюзу. Потым поцягнуў рычаг, каб вызваліць намёт. Я ўсё яшчэ быў апрануты ў скафандр для ПЧД, бо я не ідыёт. Намёт выпаліў і напоўніўся паветрам за 3 секунды. Адчыненыя дзверы паветранага шлюзу вялі прама ў спальню, і яна падобна трымала ціск. Як і мінулы раз, я даў ёй пастаяць гадзіну. І зноў, як і мінулы раз, усё было добра. У адрозненне ад пераклейвання палатна габа, гэтую працу я зрабіў правільна з першага разу. У асноўным таму, што мне не давялося насіць гэты пракляты скафандр. Першапачаткова я планаваў даць ёй пастаяць усю ноч і праверыць раніцай. Але наткнуўся на праблему, я не магу выйсці, каб зрабіць гэта. У ровара толькі адзін паветраны шлюз, і да яго падключана спальня. Так што выйсці і не адключаць спальню было немагчыма, як і падключыць і напампаваць спальню, не знаходзячыся ўнутры. Трохі страшнавата. Упершыню я буду тэсціраваць яе ўсю ноч, знаходзячыся ўнутры. Але гэта будзе потым. Сёння я зрабіў усё. Журнал Сол 390 павінен прызнаць факты, я скончыў з роварам. Не адчуваю, што скончыў, але ён гатовы ехаць. Ежа – 1692 бульбіны, вітамінныя таблеткі. Вада – 620 літраў. Прытулак, ровар, прычэп, спальня. Паветра. Аветра – агульны запас рай прычэпа 14 літраў вадкага кіслароду, 14 літраў вадкага азоту. Жыццезабеспячэнне, аксіганатар і рэгулятар атмасферы. 418 гадзін аднаразовых фільтраў СО2 на выпадак аварый. Электрычнасць – 36 кВт-гадзін у батарэях. Магчымасць перавозіць 29 сонечных панеляў. Ацяпленне 1300 ватны рітак, самаробная емістасць для награвання зваротнага паветра з рэгулятара, электрычны абагравальнік ровара на выдак аварый, дыска, пажыццёвы запас.
Я выязджаю адсюль у сол 449. Гэта дае мне 5 з 69 солаў. Соло на праверку ўсяго і рамонт усяго, што працуе няправільна. І на вырашэнне, што я беру з сабой, а што пакідаю тут. І на пракладку маршруту да скіапарэлі з дапамогай недакладнай спадарожнікавай карты. І на тое, каб ламаць галаву, спрабуючы ўспомніць нешта важнае, пра што я забыў. Ссала 6 сёчавыя хыцоў гэта выбрацца адсюль. Цяпер думка пра тое, каб пакінуць габ, палухае мяне да дрыжыкаў. Мне патрэбна нейкае падбадзёрванне. Я павінен спытаць сябе, што б зрабіў астранат Апалона? Ён выпіў бы 3 віскі з лімонам, трахнуў бы жонку, а потым паляцаў бы на месяц у камандным модулі меншым, чым мой ровар. Так яны былі крутымі, ты да д'ябла іх. Я касмічны пірат. Раздзел 21. Журнал Сол 431. Я спрабую спакаць рэчы. Гэта складана і чым гучыць. У мяне 2 герметычныя транспарты. Ровер і прычэп. Яны злучаны шлангамі, але зроблена гэта не па-дурному. Калі адзін страчвае ціск, другі імгненна закарковае лініі злучэння. У гэтым ёсць змрочная логіка. Калі ровер будзе выпускаць паветра, я памру. Нема сэнсу будаваць планы, звязаныя з такім варыянтам. Але калі паветра страціць прычэп, са мной будзе ўсё ў парадку. Гэта азначае, што я павінен узяць усё важнае ў ровер. Усё, што трапіць у прычэп, павінна лёгка вытрымліваць амаль вакуум і ледзяныя тэмпературы. Не тое, каб я пагаджаўся з гэтым, але самі ведаеце, гатуйся да найгоршага. Торбы, якія я зрабіў для падарожжа да Пітфайндера, спатрабяцца для заховання ежы. Я не магу складаць бульбу ў ровер ці прычэп. У цёплым герметычным адсеку яна згніе. Трохі я буду трымаць у ровары, каб мець пад рукой, а астатняе паедзе звонку ў велізарным халадзільніку пад назвай Марс. Прычэп будзе запоўнены шчыльна. 2 батарэі з хаба, рэгулятар атмасферы, аксігенатар і мае самародная награвальная юмістасць. Зручней было б трымаць гэту юмістасць у ровары, але яна павінна быць як мага бліжэй да месца выхаду зваротнага паветра. Ровер таксама будзе цалкам загружаны. Калі я буду кіраваць, я буду трымаць спальнае ў згорнутым стане каля паветранай шлюзнай камеры, гатовую да аварійнага выхаду. Таксама ў мяне будуць 2 рабочыя ПЧД-скандры, побач, і ўсё, што можа спатрэбіцца для аварійнага рамонту. Наборы інструментаў, запасныя часткі, мой амаль вычарпаны запас смалы герметыка, камп'ютар другога ровера, на ўсялякі выпадак, і ўсе 620-тыя слаўныя літры вады. І пластыкавая скрыня як туалет, такая, у якой шчыльна зачыняецца крышка. «Як справы ў Отні?» – спытаў Венкат. Майндзі ўзняла вочы ад камп'ютара з разгубленасцю. «Доктор Капур, я чуў, што ты зрабіла здымак яго падчас ПЧД». Так», – сказала Майндзі, друкуючы на клавіятуры. «Я заўважыла, што рэчы заўсёды змяняюцца каля 9 раніцы па мясцовым часе. Людзі звычайна трымаюцца аднаго раскладу, таму я вырашыла, што ён любіць пачынаць працу дзесьці ў гэты час. Я зрабіла невялікія пераналадкі, каб атрымліваць 17 здымкаў паміж 9 гадзінай раніцы і 9 гадзінай 10 хвілін раніцы. Ён паказаўся на адным з іх. «Добрая ідэя. Можна паглядзець на здымак?» «Вядома», – сказала Яна. Яна вывела выяву на экран. Венкат уставіўся ў размыты здымак. «Гэта ўсё, што ў нас ёсць». Гэта фота зроблена з арбіты», – сказала Майндзі. АНБ палепшыла карцінку сваімі лепшымі праграмамі. «Чакай!» «Што?» – спытаў Венкат, запінаючыся. «АНБ?» «Так, яны патэлефанавалі і прапанавалі дапамогу. Тыя ж праграмы, што яны выкарыстоўваюць для паляпшэння здымкаў са шпіёнскіх спадарожнікаў». Венкат паціснуў плечыма. «Неверагодна, колькі дзвярэй адчыняецца, калі ўсе хварэюць за ратаванне аднаго чалавека». Ён паказаў на экран. «Што Отні тут робіць? Думаю, ён нешта загружае ў ровер. Калі апошні раз ён працаваў з прычэпам?» – спытаў Венкат. «Даволі даўно. Чаму ён не піша нам запіскі часцей?» Венкат паціснуў плячыма. У яго шмат спраў. Ён працуе большую частку светлавых гадзін, а выкладанне камянёў для паведамлення забірае час і сілы. «Дык», – сказала Майндзі, – «чаму вы прыйшлі сюда асабіста? Мы маглі зрабіць усё гэта праз электронныя лісты». «На самай справе я прыйшоў пагаварыць з табой», – сказаў ён. «Хутка твае абавязкі змяняцца. Ад гэтага моманту замест кіравання спадарожнікамі вакол Марса ўся твая праца будзе звязана з назіраннем за Маркам у Отні». «Што?» – спытала Майндзі. «А як жа карэкціроўкі курсаў і арыентацыі?» «Мы перакладзём гэта на іншых людзей», – сказаў Венкат.
Ад гэтага моманту твой адзіны клопат – гэта праверка здымкаў РСУ-3. Гэта ж паніжэнне, сказала Майндзі. Я арбітальны інжынер, а вы ператвараеце мяне ў знакамітага Піпінга Тома. Гэта часова, сказаў Венкат, і мы гэта табе кампенсуем. Рэч у тым, што ты рабіла гэта месяцамі і стала экспертам у распазнаванні элементаў РСУ-3 на спадарожнікавых здымках. У нас няма нікога іншага, хто мог бы гэта рабіць. Чаму гэта раптам стала настолькі важным? У яго заканчваецца час, сказаў Венкат. Мы не ведаем, наколькі ён пасунуўся ў пераробцы ровера, але мы дакладна ведаем, што ў яго засталася 16 солаў, каб паспець гэта зрабіць. Мы павінны дакладна ведаць, што ён цяпер робіць. Я атрымаў запыты ад журналістаў і сенатараў, які хочуць пастаянна ведаць яго становішча. Нават прэзідэнт некалькі разаў мне тэлефанаваў. Але бачыць яго становішча гэта не вельмі карысна, сказала Майндзі. Мы ж не можам нічога зрабіць, калі ён будзе адставаць ад графіку. Гэта бессэнсоўнае заданне. Як доўга ты працуеш на ўрад? Уздыхнуў Венкат. Журнал Сол 434. Настаў час праверыць усё гэта лайна. Гэта стварае праблему. У адрозненне ад падарожжа да Патфайндера мне трэба вынесці з хаба жыццёва важныя элементы. Калі вы вынясяце з хаба рэгулятар атмасферы і аксігенатар, у вас застанецца намёт. Вялікі надзьмуты намёт, які не падтрымлівае жыццё. Гэта не так рызыкоўна, як выглядае. Як заўсёды, небяспечная частка ў падтрымцы жыцця – гэта справіцца з двуокісам вугляроду. Калі паветра змяшчае 1% СО2, у вас з'яўляюцца прыкметы атручвання. Таму я павінен падтрымліваць узровень ніжэй за названы. Унутраны аб'ём хаба – 120 тысяч літраў. Дыхаючы, як звычайна, мне спатрэбіцца больш за 2 дні, каб узняць узровень СО2 да 1%. Пры гэтым я зусім не паніжу ўзровень кіслароду. Таму вынесці аксігенатар і рэгулятар атмасферы ненадоўга будзе бяспечна. Абодва занадта вялікія, каб прайсці праз паветраны шлюз прычэпа. На шчасце для мяне яны прыбылі на Марс з патрэбай у невялікай зборцы. Яны былі занадта вялікімі, каб дасылаць іх цэлымі, таму лёгка разбіраюцца. Праз некалькі паходаў я перанёс усе іх часткі да прычэпа. Пранёс кожную праз паветраны шлюз па адной за раз. Павінен вам сказаць, што гэта быў яшчэ той галаўны боль збіраць іх унутры. Там ледзь хапіла месца для ўсяго гэтага лайна. І нашаму бясстрашнаму герою не было дзе праціснуцца. Затым я ўзяўся за Зукар. Ён прытаіўся званку хаба, як мог бы рабіць кандыцыянер на зямлі. Па-свойму, ён і быў ім. Я прывалок яго да прычэпа і прывязаў да паліцы, якую для яго зрабіў. Потым падключыў да яго шлангі, якія ішлі праз надзьмуты шар у герметычны адсек прычэпа. Рэгулятар павінен пасылаць паветра да Зукара, пасля чаго вернутае паветра павінна прабулькацца праз награвальную емістасць. І яшчэ яму патрэбен балон высокага ціску для захавання СО2, які ён будзе выцягваць з паветра. Калі я трошчы вычышчыў прычэп для большай прасторы, я пакінуў адзін балон на сваім месцы для гэтай мэты. Ён прызначаны для кіслароду, але балон ёсць балон. Слава Богу, што ўсе паветраныя шлангі і клапаны стандартызаваны для ўсяваў місіі. Гэта не выпадковасць, гэта свядомае рашэнне для патрэб тэхнічнага абслугавання. Пры такой умове нам лягчэй правадзіць рамонт у палявых умовах. Калі ўсё было сабрана, я падключу яго да электрыкі прычэпа і прасачу, як яны ўключылася. Абодвум я правёў поўную праверку, каб упэўніцца, што яны працуюць правільна. Затым я адключу аксігенатар. Памятайце, я буду карыстацца ім толькі 1 сол з 5. Я перайшоў да ровера, казна не зрабіў сумны 10-метровы ПЧД. Адтуль я назіраў за паказчыкамі падтрымання жыцця. Трэба адзначыць, што я не магу маніторыць самі сродкі падтрымання жыцця з ровера. Я нашу прычэпе. Але ровер можа даць мне ўсе дадзеныя пра паветра. Кісларод, СО2, тэмпература, вільготнасць і г.д. Усё выглядала добра. Залазячы зноў у ПЧД скафандр, я выпусціў з каністры з СО2 яе ўтрыманне ў паветры ровера. Паглядзеў, як камп'ютар ровера ўсцярогся, убачыўшы скачок узроўню СО2 да смяротнага. Потым праз некаторы час узровень знізіўся да нармальнага. Рэгулятар выконваў сваю працу. Маладзец. Я пакінуў абсталяванне працаваць, а сам вярнуўся ў хаб. Яно будзе пакінута на ноч, а раніцай я яго праверу. Гэта не сапраўдная праверка, бо я не ўнутры, каб удыхаць кісларод і вырабляць СО2, але будзем рухацца па адным кроку за раз. Журнал Сол 435. Мінулая ноч была дзіўная.
Лагічна я разумеў, што нічога дрэннага не здарыцца ўсяго за адну ноч, але ўсё ж было трохі страшнавата ад усведамлення, што ў мяне няма ніякай сістэмы падтрымання жыцця, акрамя ацяплення. Маё жыццё залежала ад разлікаў, які я зрабіў раней. Калі я дзесьці памылюся знакам ці няправільна склаў два лікі, я мог ужо ніколі не прачнуцца. Але ўсё ж я прачнуўся. І галоўны камп'ютар паказваў нязначны рост узроўню СО2, як я і прадбачыў. Падобна, што я пражыў яшчэ адзін сол. «Пражыві яшчэ адзін сол» было б выдатнай назвай для фільма пра Джеймса Бонда. Я праверыў ровер. Усё было добра. Калі не ездзіць на ім, то аднаго зарада батарэй хопіць для рэгулятара больш, чым на месяц пры выключаным ацяпленні. Добра мець такі запас з маркаванняў бяспекі. Калі падчас маёй вандроўкі мне адкрыецца пекла, у мяне будзе час усё выправіць. Я буду абмежаваны хутчэй спажываннем кіслароду. Чым выдаленнем СО2, а кіслароду ў мяне шмат, я выраш, што ўжо можна выпрабаваць спальню. Я зайшоў у ровер і прымацаваў спальню да паветранага шлюзу знутры. Як я ўжо казаў, гэта адзіны спосаб. Пасля гэтага я выпусціў яе ў бок Марса, які нічога не падазраваў. Як і чакалася, ціск з ровера выстрэліў палатно вонкі і напоўніў яго. Пасля гэтага беспарадак. Рэзкі скачок ціску прымусіў спальню лопнуць, як паветраны шар. Яна хутка спусцілася, пакінуўшы без паветра як сябе, так і ровер. У той момант я быў апрануты ў скафандр для ПЧД. Я ж не поўны ідыёт. Таму я зноў «Пражыві яшчэ адзін сол». На экране Марку Вотні, магчыма, ў ролі Q. Я не Джеймс Бонд. Я прывалаў клопнутую спальню ў хаб і зрабіў уважлівы агляд. Яна парвалася ў шве, які злучаў сцяну столю. Лагічна. Гэта ж прамы кут у ямістасці пад ціскам. Фізіка не даруе такіх памылак. Спачатку я заклеіў дзірку, затым выразаў некалькі стужак запаснага палатна і наляпіў паверх шва. Цяпер ён удвая тоўшчы і мае ўдвая больш смалы вакуул. Можа, гэтага хопіць. Тут я магу толькі здагадвацца. Мае неверагодныя веды ў ботаніцы ў гэтай справе не надта дапамогуць. Праверу яе зноў заўтра. Журнал 436. У мяне скончыліся кафеінавыя таблеткі. Больш не будзе ў мяне марсіянскай кавы. Таму сённяшняй раніцай я прачынаўся крыху даўжэй і прабыў большую частку дня з галаўным болем. Адна з добрых асаблівасцяў жыцця ў шматмільярдным маёнтку на Марсе – гэта доступ да чыстага кіслароду. Па нейкай прычыне высокая канцэнтрацыя О2 перамагае большасць відаў галаўнога болю. Не ведаю чаму. І не цікава. Галоўнае, што мне не давядзецца пакутаваць. Я зноў праверыў спальню. Апрануўся ў скафандр у роверы і выстраліў намёт, як мінулым разам. Гэтым разам ён вытрымаў. Значыць, усё добра? Не ведаю. Гэта самая кепская частка праверкі на надзейнасць. Калі спальня не вытрымае, калі я буду спаць у ёй, я памру. Як доўга яна вытрымае ціск? Спадзяюся, калі ёй з'явіцца ўцечка, яна будзе дастаткова слабой, каб я змог адрэагаваць. Але нельга быць упэўненым. Праз некалькі хвілін чакання, побачыў маім ПЧД скафандры, я вырашыў выкарыстоўваць час з большай карысцю. Я не мог выйсці, пакуль спальня далучаная да паветранага шлюзу, але я магу пайсці ў ровер і зачыніць дзверы. Як толькі я гэта зрабіў, я зняў з сябе нязручны ПЧД скафандр. Спальня засталася па другі бок паветранага шлюзу, усе яшчэ пад ціскам. Такім чынам я ўсё яшчэ праводжу выпрабаванне, але мне ўжо не трэбуюць у ПЧД скафандры. Я хацеў доўгі надзейны тэст. Я адвольна выбраў 8 гадзін, таму я зачыніўся ў роверы на гэты час. Час я выдаткаваў на планаванне падарожжа. Да таго, што я ўжо ведаў, цяжка было нешта дадаць. Я рухаюся да Мауэрс-Валес, затым іду да яе канца. Гэта азначае шлях з закрутамі, але ў цэлым у кірунку да Скіапарэлі. Пасля гэтага адкрыецца арабская краіна. Кожны кратар будзе ўяўляць сабой два стромкія схілы. Спачатку ўніз, потым уверх. Я прыклаў усе намаганні, каб знайсці найкарацейшы шлях паміж імі. Упэўнены, што давядзецца карэктаваць курс, калі я ўжо буду там. Ні в адзін план не застаецца нязменным пасля кантакту з ворагам. Міч заняў сваё месца ў зале для прэсы. Там была звыклая каманда – Тэдді, Венкат, Міч і Ені. Але гэтым разам была таксама Майнді Парк і мужчына, якога Міч ніколі раней не бачыў. «Што здарылася, Венкат?» – спытаў Міч. «Чаму раптам гэтая сустрэча?» «Мы дасягнулі пэўнага прагрэсу», – сказаў Венкат. «Майнды, чаму б табе не весці іх у курс справы?» «Так», – сказала Майнды. «Падобна, у Вотні скончыў прымацаваць надзьмутую кулю да прычэпа. У цэлым усё зроблена згодна з нашымі парадамі.
Які ёсць здагадкі наконт надзейнасці гэтай рэчы? Спытаў Тэдзі. Дастаткова надзейна, сказала Яна. Яна была пад ціскам некалькі дзён без якіх-небудзь праблем. А яшчэ ён пабудаваў нешта накшталт пакоя. Пакоя? Спытаў Тэдзі. Яна зробленая з палатна хаба, я думаю, растлумачыла Майнды. Яна далучаная да паветранага шлюзу ровера. Думаю, ён выразаў кавалак з хаба, каб зрабіць яе. Не ведаю, для чаго яна. Тэдзі павярнуўся да Венката. Навошта ён гэта зрабіў? Мы мяркуем, што гэта майстэрня, сказаў Венкат. Будзе шмат працы з МЗЧ, калі ён дабярэцца да скіапарэлі. Без скафандра для ПЧД будзе прасцей працаваць. Верагодна, ён хоча як мага больш зрабіць у той пакоі. Разумна, сказаў Тэдзі. Увотні разумны хлопец, сказаў Міч. Як наконт падвядзення туды сістэмы падтрымання жыцця? Мяркую, ён гэта зрабіў, сказала Майнды. Ён перанёс зокар. Прабачце, перапыніла іх Эні. Што такое зокар? Гэта знешні кампанент рэгулятара атмасферы, сказала Майнда. Ён знаходзіцца па-за хабам, таму я заўважыла, што ён знік. Мяркую, ён прымацаваў яго да ровера. Іншай прычыны пераносіць яго няма, таму я дапускаю, што ён запусціў сістэму падтрымання жыцця. Неверагодна, сказаў Міч. Усё збіраецца разам. Не спяшайся святкаваць, Міч, сказаў Венкат. Гэта Рандал Картер, адзін з нашых марсіянскіх метэаролагаў. Рандал? Скажы ім, што сказаў мне. Рандал кіўнуў. Дзякуй, доктар Капу. Ён разгарнуў свой ноутбук, каб паказаць карту Марса. За апошнія некалькі тыдняў у арабскай краіны ўтварылася пылавая бура. Па паказчыках магнітуды яна невялікая. Яна не перашкодзіць яго кіраванню. У чым жа тады праблема? Спытала Эні. Гэта пылавая бура з павольным прагрэсам, растлумачыў Рандал. Ветры павольныя, але дастатковыя, каб падхопліваць дробныя часцінкі з паверхні і ўздымаць іх у шчыльныя хмары. Такія буры здараюцца 5 ці 6 разаў на год. Яны доўжацца месяцы, ахопліваюць велізарныя ўчасткі планеты і робяць атмасферу запоўненай пылам. Усё яшчэ не бачу праблемы, сказала Эні. Святло, сказаў Рандал. У зоне буры агульная колькасць святла, якая дасягае паверхні, вельмі нізкая. Зараз гэта 20% ад нормы. А ровер Вотні атрымлівае электрычнасць ад сонечных панеляў. Лайна, сказаў Міч, паціраючы павекі. І мы не можам паперадзіць яго. Значыць, ён будзе атрымліваць менш энергіі, сказала Эні. Ён не можа проста даўжэй зараджацца? Яго цяперашні план ужо прымушае яго зараджацца цэлы дзень, растлумачыў Венкат. Пры 20% ад звычайнага дзённага святла яму спатрэбіцца ў 5 разаў больш часу, каб атрымаць тую ж колькасць энергіі. Гэта ператворыць яго 45-суловае падарожжа ў 225-сулавае. Ён спазніцца да пралёту Гермеса. Гермес не можа пачакаць яго? Спытала Эні. Гэта пралётны манёвр, сказаў Венкат. Гермес не выйдзе на марсіянскую арбіту. Калі яны гэта зробяць, то не змогуць вярнуцца назад. Ім патрэбен іх разгону для зваротнага шляху. Праз некалькі секунд маўчання Тэдзі сказаў: «Мы можам толькі спадзявацца, што ён знойдзе спосаб пераадолець гэта. Мы можам сачыць за яго прагрэсам». Не можам, перапыніла яго Майнды. Не можам, сказаў Тэдзі. Яна адмоўна пахітала галавой. Спадарожнікі не могуць глядзець праз пыл. Як толькі ён увойдзе ў зону ахопу буры, мы не зможам бачыць нічога, пакуль ён не выйдзе на іншым баку. Што ж, сказаў Тэдзі, лайно. Журнал Сол 439. Перш чым я рызыкну сваім жыццём у гэтай тэратыцы, я павінен выпрабаваць яе. І не маленькімі праверкамі, якія я рабіў дагэтуль. Вядома, я праверыў вытварчасць энергіі, падтрымку жыцця, прычэпавую бурбалку і спальню. Але я павінен праверыць усе часткі ў сумесным дзеянні. Я ўсё загружу для доўгай паездкі і буду кіраваць па колах. Я не буду аддаляцца далей, чым на 500 метраў ад хаба. Таму не страшна, калі адбудзецца якая-небудзь непрыемнасць. Сёння я прысвяціў дзень загрузцы ровера і прычэпа для выпрабавання. Я хачу, каб вага адпавядала той, якая будзе ў сапраўдным падарожжы. А яшчэ, калі груз мае магчымасць рухацца па памяшканні і ламіць рэчы вакол, я хачу даведацца пра гэта зараз. Я зрабіў саступку перад здаровым сэнсам, пакінуў большую частку вады ў хабе. Я загрузіў 20 літраў, дастаткова для выпрабавання, але не больш. Ёсць мноства магчымасцяў страціць ціск у гэтай механічнай непатрэбшчыны, якую я стварыў, і я не хачу, каб уся мая вада выкіпела, калі такое здарыцца. У сапраўдным падарожжы я буду мець 620 літраў вады. Розніцу вагі
Я кампенсаваў загрузкай 600 кілаграмаў камянёў разам з іншымі запасамі. Дзе-небудзь на зямлі універсітэты і ўрады гатовыя плаціць мільёны за камені з Марса, а я выкарыстоўваю іх як баласт. Гэтай ноччу я правяду яшчэ адно маленькае выпрабаванне. Я пераканаўся, што батарэі спраўныя і поўныя, пасля чаго адключыў ровер і прычэп ад электрычнасці хаба. Я буду спаць у хабе, але пакіну уключаную сістэму падтрымання жыцця ровера. Усю ноч яна будзе сачыць за паветрам, а заўтра я пагляджу, колькі энергіі яна спажыла. Я назіраў за спажываннем энергіі, калі яна была падключана да хаба, і тады не было ніякіх нечаканасцей. Але гэтым разам гэта будзе сапраўдны доказ. Я называю гэта выпрабаванне вынятай відальцы. Мабыць, гэта не самая лепшая назва. Экіпаж Гермеса сабраўся ў рэкрэацыі. «Давайте хутка пройдземся па статусе», — сказала Льюіс. «Мы все адсталі ад нашых навуковых графікаў. Фогеля, ты першы». Я паправіў сапсаваны кабель на EPZP-14, адзвітаваў Фогель. Гэта быў наш апошні вялікакаліберны кабель. Калі адбудзецца яшчэ такая праблема, нам давядзецца пусціць ток па лініях меншага калібру. Таксама падае выхад энергіі з рэактара. «Джохансен», — сказала Льюіс, — «што адбываецца з рэактарам?» «Давялося знізіць яго магутнасць», — сказала Джохансен. «З-за лопасцяў астуджэння яны не рассейваюць цяпло, як раней, яны акісляюцца». «Як гэта магчыма?» — спытала Льюіс. «Яны ж знешнія. Там няма нічога, з чым яны могуць рэагаваць». «Думаю, яны сутыкаюцца з пылам ці малымі ўцечкамі паветра з самога Гермеса. Як бы там ні было, яны дакладна акісляюцца. Аксіды запаўняюць мікрасетку, і гэта зніжае плошчу паверхні. Меншая плошча паверхні азначае меншае рассейванне цяпла. Таму я абмежавала рэактар настолькі, каб ён не назапашваў дадатнага награвання. Ёсць шансы адрамантаваць астуджальныя лопасці? Гэта на мікраскапічным узроўні», — сказала Джохансен. «Для гэтага патрэбная лабараторыя. Звычайна лопасці замяняюць пасля кожнай місіі. Мы зможам падтрымліваць магутнасць рухавіка на працягу астатку місіі. Так, калі ўзровень акіслення не павялічыцца. Добра. Сачы за гэтым». «Бэк, як там падтрымка жыцця?» «Кульгае», — сказаў Бэк. «Мы прабылі ў космачна даўжэй, чым было запланавана. Шмат фільтраў звычайна мяняюць пасля кожнай місіі. Я прыдумаў спосаб чысціць іх, выкарыстоўваючы хімічную ванну, якую зрабіў у лабараторыі, але яна з'ядае самі фільтры. Пакуль усё добра, але ніхто не ведае, што зламаецца наступным. Мы ведалі, што так будзе», — сказала Льюіс. «Гэты карабель спраектаваны для місіі на 396 дзён, а мы павінны зрабіць так, каб ён вытрымаў 898 дзён. У нас ёсць усё NASA, каб дапамагчы, калі нешта ламаецца. Мы толькі павінны захаваць кантроль над сітуацыяй». «Мартінес, што здарылася з тваёй каютай?» Мартынес насупіў бровы. «Усё спрабуе запекчы мяне. Клімат-кантроль проста не можа з гэтым справіцца. Думаю, гэта трубы ў сцэнах, праз якія цячэ астуджальная вадкасць. Я не магу дабрацца да іх, бо яны ўбудаваныя ў корпус. Мы можам выкарыстоўваць маю каюту для захавання рэчаў, неадчувальных да тэмпературы, але гэта, напэўна, ўсё». «Значыць, ты прасяліўся ў каюту Марка?» «Яна побач з маёй», — адказаў ён. «У яе тая ж праблема». «Дзе ж ты спіш цяпер?» «У паветраным шлюзе 2. Гэта адзінае месца, дзе людзі не будуць спаткацца аб мяне». «Так не пойдзе», — сказала Льюіс, хітаючы галавой. «Калі сапсуецца ўшчыльненне, ты памрэш. Я не магу знайсці іншага месца для сну», — сказаў ён. «Карабель даволі цесны, і калі я буду спаць у калідоры, то апынуся ўсіх на дарозе». «Добра, адгэтуль спі ў пакоі Бэка. Бэк можа спаць з Джохансен». Джохансен пачырванела і сарамліва паглядзела ўніз. «Дык», — сказаў Бэк, — «ты пра гэта ведаеш?» «А вы думалі, што не?» — сказала Льюіс. «Гэта маленькі карабель. Вы не злуючыся?» «Калі б гэта была звычайная місія, так бы і было», — сказала Льюіс. «Але мы ўжо далёка за межамі інструкцый. Проста не дазваляйце гэтаму замінаць выкананню вашых абавязкаў, і я буду задаволеная». «Клуб задавальнення на вышыні 1 000 000 міль», — сказаў Мартынес. «Цудоўна». Джохансен пачырванела яшчэ мацней і схавала рудвар у далоні. «Журнал «Сол 444». Я становлюся прафесіяналам у гэтай справе. Магчыма, калі ўсё гэта скончыцца, я стану выпрабавальнікам марсіянскіх ровераў. Усё прайшло ўдала. Я выдаткаваў 5 дзён на язду па колах. У сярэднім 93 кіламетры на сол. Гэта крыху лепш, чым я чакаў. Мясцовасць тут роўная і гарызантальная,
Таму гэта, напэўна, найлепшыя ўмовы. Як толькі я пачну рух па схілах і вакол валуноў, усё ўжо не будзе так добра. Спальня неверагодная, вельмі вялікая, прасторная і зручная. У першую ноч я сутыкнуўся з невялікай праблемай з тэмпературай, было да халеры халодна. Ровер і прычэп добра падтрымліваюць уласную тэмпературу, але на спальні іх не хапае. Гісторыя майго жыцця. У ровера ёсць маленькі электранагравальнік, які выганяе паветра праз маленькі вентылятар. Я яго не выкарыстоўваю, бо Рітэк выпрацоўвае дастаткова цепла для мяне. Я зняў вентылятар і падключыў яго да электрычных правадаў каля паветранага шлюзу. Пасля гэтага трэба было толькі накіраваць яго на спальню. Гэта грубае вырашэнне праблемы, але яно падзейнічала. Дзякуючы Рітэгу у мяне дастаткова цепла. Мне трэба толькі раўнамерна яго размеркаваць. Упершыню энтрапія была на маім баку. Высветлілася, што сырая бульба агідная. У хабе я рыхтую бульбу ў маленькай мікрахвалёдцы. У ровера нічога такога няма. Я, вядома, магу прынесці ў ровер мікрахвалёўку з хаба і падключыць яе да сеткі. Але электрычнасць, якая патрэбна для прыгатавання 10 бульб у дзень, зменшыць адлегласць, якую я змагу прайсці. Я хутка прызвычаюся да ўмоў. Насамрэч, гэта было навізліва звыкла. Я рабіў гэта на працягу 22 жудасных дзён падарожжа да Патфайндера. Але гэтым разам у мяне была спальня, і гэта зрабіла вялікую розніцу. Замест таго, каб быць замкнёным у ровары, я маю свой асабісты маленькі хаб. Расклад такі, які вы і чакалі б. Пасля абуджэння я ем бульбіну на сняданак. Затым знімаю спальню знутры. Гэта трохі замарудлівая справа, але я навучуся, як гэта рабіць. Спачатку я надзяваю ПЧД-скафандр. Затым зачыняю ўнутраныя дзверы шлюзу, пакідаючы вонкавыя дзверы, да якіх прымацаваная спальня адчыненымі. Так я ізалюю спальню разам з сабой у ёй ад астатняй часткі ровера. Потым я загадваю шлюзу знізіць ціск. Ён думае, што проста пампуе паветра з малога прастору, але насамрэч з усёй спальні. Калі ціск знікае, я зацягваю палатно ўнутр і згорваю яго. Затым адчапляю яго ад знешняга люка і зачыняю вонкавыя дзверы. Гэта самая цяжкая частка. Мне даводзіцца размяшчацца ў шлюзе разам з усёй згорнутай спальняй, пакуль аднаўляецца ціск. Як толькі ціск аднаўлены, я адчыняю ўнутраныя дзверы і як магу падаю ўнутр ровера. Затым я прыбіраю спальню і іду назад у паветраны шлюз для звычайнага выхаду на Марс. Гэта складаны працэс, але так я магу адчапляць спальню, не скідваючы ціск у роверы. Памятайце, у ровері знаходзяцца ўсе мае рэчы, якія не любяць вакуум. Наступны крок – гэта сабраць сонечныя панелі, якія я расклаю напярэдадні, і скірдаваць іх на ровер і прычэп. Затым я раблю хуткую праверку прычэпа. Я заходжу ў яго праз паветраны шлюз і проста хутка аглядаю ўсё абсталяванне. Я нават не здымаю ПЧД-скафандр. Мне проста трэба пераканацца, што няма відавочных праблем. Потым вяртаюся ў ровер. Калі зайшоў, здымаю скафандр і пачынаю рухацца. Я еду амаль 4 гадзіны, пакуль не заканчваецца зарад. Спыніўшыся, зноў надзяваю скафандр і выходжу на Марс. Раскладаю сонечныя панелі, пачынаецца зарад батарэй. Затым я раскладваю спальню. Фактычна, гэта зваротная паслядоўнасць дзеянняў, з якімі я яе збіраў. Урэшце рэшт шлюз яе надзьмувае. Такім чынам, спальня – гэта проста працяг паветранага шлюзу. Хоць гэта і магчыма, я не надзьмую спальню хутка. Я правадзіў гэта выпрабаванне, каб вызначыць, дзе яна прапускае. Але гэта не вельмі добрая ідэя. Хуткая надзьмувана падвяргае я вялікаму напружанню і ціску. Калі-небудзь яна так разарвецца. Мне зусім не спадабаўся той выпадак, калі хаб запусціў мяне як гарматнае ядро. Я не імкнуся паўтарыць гэта. Калі спальня зноў усталяваная, я магу зняць скафандр і адпачываць астатак дня. Большую часть часу я гляджу дрэнныя серыялы 70-х. У большасці сваёй я не адрозніваюся ад беспрацоўнага. Я выконваў гэты працэс на працягу 4 солаў, а потым надышоў час для паветранага дня. Паветраны дзень выявіўся даволі падобным на ўсе астатнія дні, але без 4-гадзіннага кіравання. Расклаўсці сонечныя панелі, я запусціў аксідінатар і даў яму перапрацаваць на запашаны СО2 ў рэгулятары. Калі гэта было зроблена, мой выпрабавальны пераезд быў скончаны. Ён ператварыў увесь СО2 ў кісларод і выдаткаваў на гэта ўсю дзённую энергію. Выпрабаванне паспяховае. Я буду гатовы своечасова. Журнал Сол 449. Сёння вялікі дзень, я адпраўляюся ў Скіапарэлі,
Ровер і прычэп загружаныя, яны былі амаль цалкам загружаныя яшчэ падчас выпрабавальнага пераезду, але цяпер у мяне на борце яшчэ і вада. За апошнія некалькі дзён я прыгатаваў у мікрахвалёўцы ўсю бульбу. На гэта спатрэбілася шмат часу, бо ў мікрахвалёўку змяшчаюцца толькі 4 бульбы. Прыгатаваную бульбу я адправіў на вуліцу, каб яна замерзла, а затым склаў у торбу і ровера. Магчыма, гэта выглядае як марнаванне часу, але на самой справе гэта вельмі важна. Замест таго, каб есці ў падарожжы сырую бульбу, я буду есці прыгатаваную халодную бульбу. Па-першае, яна значна смачнейшая, але яшчэ важней, што яна прыгатаваная. Прыгатаванне ежа разбурае бялкі, таму яе лягчэй пераварваць. Я атрымаю больш калорый, а я не ў тым становішчы, каб ігнараваць іх. Таксама я прысвяціў апошнія некалькі дзён поўнай дыягностыцы ўсяго. Рэгулятара, рітэ газокара, батарэй, сістэму падтрымання жыцця ровера, цяра ровера, на выпадак патрэбы рэзервовым абсталяванні, сонечных панеляў, камп'ютара ровера, паветраных шлюзаў і ўсіх іншых частак з рухавымі механізмамі ці электроннымі кампанентамі. Я нават праверыў кожны мотор. Усяго іх 8, па адным на кожнае кола, 4 на роверы, 4 на прычэпе. Моторы прычэпа не будуць падключаныя да электрычнасці, але добра мець запасныя. Усё гатова для выезду. Ніякіх праблем я не заўважыў. Хаб стаў абалонкай самога сябе. Я забраў з яго ўсе жыццёва важныя часткі і нават вялікі кавалак яго палатна. Я забраў з бедалагі ўсё, што ён мог мне аддаць, а ён заховаў мне жыццё на працягу 1,5 года. Ён як шчодрае дрэва. Сёння я выканаў канчатковае адключэнне абагравальнікаў, асвятлення, галоўнага камп'ютара і іншых сістэм, якія я не забраў для падарожжаў з Скіапарэлі. Я мог бы пакінуць іх уключанымі. Гэта ўсё адно нікому не важна. Але згодна з першапачатковай інструкцыяй для Сола 31, які меўся стаць апошнім днём місіі на паверхні, трэба было цалкам абесточыць хаб і спусціць яго. НАСА баялася пакідаць вялікі намёт, поўны гаручага кіслароду, побачым зачэ ў момант яго ўзлёту, таму яны дадалі гэты працэс да місіі. Думаю, я зрабіў гэта з павагі да місіі РС-3, якая магла адбыцца. Маленькі кавалачак Сола 31, які ніколі не здарыўся. Калі я ўсё адключыў, засталася толькі жахлівая цішыня. Я правёў 449 солаў, слухаючы абагравальнікі, вентылятары і клапаны, але цяпер ён быў цалкам ціхі. Гэта страшная, жудасная цішыня, якую цяжка апісаць. Я ўжо бываў па-за хабам, але зайсёды ў роверы ці ў скафандры для ПЧД. Там зайсёды былі гукі нейкіх механізмаў, але цяпер не было нічога. Я ніколі не ўсведамляў, якой надзвычай ціхаю з'яўляецца планета Марс. Гэта пустэльны свет практычна без атмасферы, якая перадавала б гукі. Я мог чуць сваё сэрцабіцце. Менш філасофіі, хопіць пафасу. Зараз я ў роверы. Гэта відавочна, улічваючы, што галоўны камп'ютар адключаны назаўжды. У мяне 2 поўныя батарэі, усе сістэмы спраўныя, а на пірадзе ў мяне 45 солаў кіравання. Скіапарэлі або смерць. Раздзел 22. Журнал Сол 458. Маурс Валіс. Нарэшце я тут. Насамрэч, гэта невялікае дасягненне. Я ў дарозе ўсяго 10 солаў, але гэта добрая псіхалагічная вяха. Пакуль што ровер і мае жабрацкая сістэма падтрымання жыцця працуюць выдатна. Прынамсі так, як можна чакаць ад абсталявання, якое выкарыстоўвалі ў 10 разаў даўжэй за тэрмін яго службы. Сёння мой другі паветраны дзень, першы быў 5 солаў таму. Калі я складаў гэты расклад, я думаў, што паветраныя дні будуць жахліва сумнымі. Але цяпер я не магу іх дачакацца. Яны для мяне як выхадныя. Звычайны дзень. Я прачынаюся, згорваю спальню, скірдаю сонечныя панелі, кірую 4 гадзіны, раскладваю сонечныя панелі, разгортваю спальню, правяраю ўсё абсталяванне, асабліва важліва шасі ровера і колы. Затым раблю справаздачу для НАСА кодам Морзе, калі магу знайсці паблізу дастаткова камянёў. У паветраны дзень я прачынаюся і ўключаю аксігенатар. Сонечныя панелі ўжо раскладзены напярэдадні. Усё гатова да працы. Потым я адпачываю ў спальніцы і ў роверы. У мяне цэлы дзень для сябе. Спальня дае дастаткова месца, каб я не адчуваў сябе замкнёным, а ў камп'ютары дастаткова дрэнных тэлеперадач, каб мяне забаўляць. Тэхнічна я дасягнуў Сваліс учора, але даведаўся пра гэта толькі, калі зірнуў на мапу. Уваход у даліну настолькі шырокі, што я не бачу сцен каньёна. Але цяпер я дакладна ў каньёне, і яго дно роўнае і пласкае, якраз тое, на што я спадзяваўся. Гэта неверагодна. Гэтая даліна не была створаная ракой, якая павольна выразала яе.
Яна была створаная гіганцкай паводкай за адзін дзень. Напэўна, гэта было пякельнае відовішча. Як гэта дзіўна, я ўжо не ў ацыдалійскай раўніны. Я прабыў там 457 солаў, амаль 1,5 года, і больш ніколі туды не вярнуўся. Цікава, ці адчую я калі-небудзь настальгію з гэтай прычыны. Калі будзе гэтае калі-небудзь, я буду рады трохі пакутаваць ад настальгіі. Але цяпер я проста хачу дадому. «Вітаем вас зноў на справаздачы пра Марка Уотні ад CNN», сказала Кэці ў камеру. Мы размаўляем з нашым частым госцем, доктарам Венкатам Капурам. Доктар Капур, мяркую, усіх цяпер турбуе адно пытанне. Ці асуджаны Марк Уотні? Спадзяемся, што не, адказаў Венкат, але яго чакае цяжкая барацьба. Паводле вашых апошніх спадарожнікавых дадзеных, пылавая бура ў арабскай краіны зусім не аслабла і перашчэ пранік добл на вісісе па цэнтры сонечнага святла. Гэта так? Так, гэта праўда. А адзіная крыніца энергіі ў Уотні? Яго сонечныя панелі, так? Так, правільна. Ці зможа ровер працаваць пры такіх зменах на 20% энергіі? Мы не знайшлі ніякага спосабу зрабіць гэта, не? Адна толькі сістэма падтрымання жыцця патрабуе больш энергіі, чым гэтая колькасць. Колькі часу засталася да яго ўваходу ў зону буры? Ён толькі што ўехаў у Маурс-Валес. Пры яго тэмпе язды ён апынецца на краі тэрыторыі буры ў Сол 4701. Гэта праз 12 дзён ад сённяшняга дня. Безумоўна, ён убачыць, што нешта не так, сказала Кэці. З такой нізкай бачнасцю яму не спатрэбіцца шмат часу, каб зразумець, што з яго сонечнымі панелямі праблемы. Ён не можа проста разгарнуцца на месцы? На жаль, усё працуе супраць яго, сказаў Венкат. Край шторму – гэта не магічная лінія. Гэта проста мясцовасць, дзе пыл становіцца крыху больш шчыльным. Шчыльнасць будзе павялічвацца ўсё больш і больш па меры яго руху наперад. Гэта будзе вельмі непрыкметна. Кожны дзень будзе крыху цямней, чым папярэдні. Занадта павольна, каб заўважыць. Венкат цяжка ўздыхнуў. Ён праедзе сотні кіламетраў, спрабуючы зразумець, чаму яго сонечныя панелі губляюць эфектыўнасць, перш чым заўважыць хоць якія праблемы з бачнасцю. І бура рухаецца на захад, а ён на ўсход. Ён будзе занадта далёка, каб выбрацца адтуль. «Дык мы проста назіраем за разгортваннем трагедыі?» – спытала Кэці. «Надзея заўсёды ёсць», – сказаў Венкат. «Магчыма, ён здагадаецца хутчэй, чым мы думаем, і развернецца своечасова. Магчыма, бура неспадзявана развеецца. Магчыма, ён знойдзе спосаб працы сістэмы падтрымання жыцця з меншай колькасцю энергіі, чым мы лічым магчымым. Марк Уотні цяпер эксперт па выжыванні на Марсе. Калі хто ці можа зрабіць гэта, то гэта ён». 12 дзён, сказала Кэці ў камеру. Уся зямля глядзіць, але не здольная дапамагчы. Журнал Сол 462. Яшчэ адзін сол без падзей. Заўтра паветраны дзень, таму гэта нешта накшталт майго пятнічнага вечара. Я ўжо праехаў амаль палаву Маурс-Валес. Як і спадзяваўся, рухаюся досыць лёгка, ніякіх істотных перападаў вышыні. Ледзь трапляюцца перашкоды, толькі гладкі пясок і камяні меншыя за паўметра. Магчыма, вам цікава, як я арыентуюся. Калі я адправіўся за Pathfinder'ам, я сачыў за рухам Фобаса па небе, каб вызначыць вось усход-захад, але Pathfinder быў лёгкай вандроўкай у параўнанні з гэтай, і я рабіў гэта ў асноўным па прыкметах на мясцовасці. Гэтым разам усё не так лёгка. Мая мапа, так якая ўжо ёсць, складаецца са спадарожнікавых здымкаў занадта нізкага дазволу, каб мець нейкую карысць. Я бачу толькі вялікія арыенціры, накшталт кратэру дыяметрам 50 кіламетраў. Ніхто не чакаў, што я пайду так далёка. Адзіная прычына, чаму ў мяне ёсць высокадакладныя здымкі ўчастка Pathfinder'a, гэта тое, што ён быў унесены ў патрэбы для прымарсення. На выпадак, калі Мартінес будзе вымушаны прыземляцца далёка ад нашай мэты. Таму гэтым разам мне патрэбен быў надзейны спосаб вызначыць сваё месцазнаходжанне на Марсе. Шырота і даўгата, вось ключ. Спершу проста. Старажытныя мараплаўцы на зямлі адразу разабраліся з ёй. Зямная вось, нахіленая на 23,5 градуса, указвае на палярную зорку. Нахіл Марса складае крыху больш за 25 градусаў, таму ён указвае на дзенеп. Зрабіць секстант не складана. Усё, што вам трэба, гэта трубка, каб глядзець праз яе, нітка, вага і нешта для пазначэння кутоў. Я зрабіў яго менш, чым за гадзіну. Таму я выхаджу на вуліцу кожны вечар з самаробным секстантам і шукаю дзенеп. Калі падумаць, гэта даволі смешна. Я ў скафандры на Марсе і арыентуюся прыборамі з 16 стагоддзя. Але слухайце,
Яны працуюць. Даўгата – іншая справа. На зямлі найстаражытнейшы спосаб вызначення даўгаты патрабаваў відання дакладнага часу, каб параўнаць яго з становішчам сонца на небе. Складанасць гэтага метаду ў той час была ў тым, каб прыдумаць гадзіннік, які будзе працаваць на караблі. Маятнікавыя гадзіннікі не працуюць на караблях. Лепшыя навукоўцы таго часу працавалі над гэтай праблемай. На шчасце, у мяне ёсць дакладны гадзіннік. У мяне проста ПРА-2,4 камп'ютары. І ў мяне ёсць Фобас. З-за таго, што Фобас знаходзіцца смехатворна блізка да Марса, ён аблетае планету менш, чым за адзін марсіянскі дзень. Ён рухаецца з захаду на ўсход, у адрозненне ад Сонца і Деймаса, і заходзіць кожныя 11 гадзін. І, вядома, ён рухаецца вельмі прадказальным шляхам. Я сяджу без справы 13 гадзін кожны сол, пакуль сонечныя панелі зараджаюць батарэі. Фобас абавязкова зайдзе як мінімум адзін раз за гэты час. Я запісваю час гэтай падзеі, затым падстаўляю яго грувастую формулу, якую я вывею, і атрымліваю даўгату. Такім чынам, вызначэнне даўгаты патрабуе заходу Фобаса, а вызначэнне шыраты патрабуе ночі, каб я мог убачыць цэнэп. Гэта не вельмі хуткая сістэма, але мне яна патрэбна толькі раз у дзень. Я вылічваю сваё месцазнаходжанне, калі стаю, і абапіраюся на яго падчас падарожжа наступным днём. Вынікае нешта накшталт метаду паслядоўных набліжэнняў. Пакуль што ён працуе. Але хто ведае? Вось ужо яўляю сябе з мапай, чухаючы патыліцу і думаючы, як я апынуўся на Венеры. Майнд-парк звыклым рухам павялічыла апошняе спадарожнікавае фота. У цэнтры можна было ўбачыць ладзер у Вотні. Сонечныя панелі, як заўсёды, былі раскладзаныя па крузе. Спальня была над дзьмутай. Праверыўшы дату і час на здымку, яна зразумела, што гэта было знята апоўдні па мясцовым часе. Яна хутка знайшла справаздачу аб статусе. У Вотні заўсёды выкладваў і я каля ровера, калі камянёў было дастаткова, звычайна з паўночнага боку. Каб зэканоміць час, Майнда сама вывучыла код Морзе, таму ёй ужо не трэба было штодня вызначаць кожную літару асобна. Пачынаючы электронны ліст, яна ўказала спіс адрасатаў, якія хацелі ведаць штодзённа справаздачу ў Вотні аб статусе. І гэты спіс бесперапынна павялічваўся. За раскладам 490 цяпага сола прыбыцця. Яна насупілася і дадала: «Заўвага, 5 солаў да ўваходу ў зону буры». Журнал Сол 466. У даліне Маурс было весела, пакуль яна не скончылася. Цяпер я ў арабскай краіне. Я толькі што перасек яе мяжу, калі мае разлікі даўгаты і шыраты дакладныя. Але нават без матэматыкі лёгка заўважыць, што мясцовасць змяняецца. На працягу 2 апошніх солаў я амаль увесь час рухаўся ўгару, пастаянна падымаючыся па заднім схіле Маурс-Валес. Гэта быў не стромкі, але пастаянны ўздым. Цяпер я на значна большай вышыні. Ацэдалійская раўніна, дзе нудзіцца адзінотны хаб, знаходзіцца на 300 метраў ніжэй за нулявую адзнаку, а арабская краіна на 500 метраў вышэй. Таму я падняўся на 2,5 кіламетры. Цікава, што такое нулявая адзнака. На зямлі гэта ўзровень мора. Відавочна, гэта не працуе на Марсе. Таму разумнікі ў лабараторных халатах сабраліся разам і вырашылі прызначыць нулявую адзнаку Марса там, дзе ціск паветра роўны 6,10,5 паскаляў. Гэта прыкладна 500 метраў вышэй за тое месца, дзе я зараз знаходжуся. Цяпер справы ўскладніліся. На ацэдалійскай раўніне, калі я збіваўся з курсу, я мог проста павярнуць у правільны кірунак, абапіраючыся на новыя даныя. Пазней у Маурс-Валес памыліцца было проста немагчыма. Мне трэба было проста рухацца ўздоўж каньёна. Цяпер я апынуўся ў небяспечным раёне. Такім раёне, дзе вы трымаеце дзверы ровера зачыненымі і ніколі цалкам не спыняецеся на скрыжаваннях. Ну, не зусім так. Але збівацца тут з маршруту вельмі непажадана. У арабскай краіне ёсць вялікія страшныя кратэры, якія мне трэба абыходзіць. Калі я дрэнна спланую маршрут, я апынуся на краі аднаго з іх. Я не магу проста спусціцца па адным схіле і падняцца па другім. Уздым па схіле патрабуе велізарнай колькасці энергіі. Па роўным стэпе я магу праехаць 90 кіламетраў за дзень. Па стромкім схіле, калі вельмі пашанцуе, 40 кіламетраў. Да таго ж кіраванне на схілы небяспечнае. Адна памылка і ровер перакуліцца. Нават думаць пра гэта не хачу. Так, мне ўрэшце рэшт давядзецца спусціцца ў скепарэлі. Гэта непазбежна. Я павінен быць вельмі асцярожным. Менш з тым, калі я апынуся на краі кратэра, мне давядзецца вярнуцца да больш зручнага месца.
А тут проста сапраўдны чортаў лабірынт з кратараў. Я павінен быць уважлівым і назіральным увесь час. Мне трэба арыентавацца як па мясцовых арыенцірах, так і па шыротах і даўготах. Мае першае выпрабаванне – гэта праехаць паміж кратарамі Рэзерфорда і Трувело. Гэта павінна быць не надта складана, яны падзеленыя 100 кіметраў. Нават я не змагу тут усё пракалоць, праўда? Праўда? Журнал Сол 468. Мне ўдалося прайсці па вяроўцы паміж Рэзерфорд і Трувело без прыгод. Прызнаю, шырыня вяроўкі была 100 кіламетра. І што з таго? Зараз я атрымліваю асалоду ад свайго 4-го паветранага дня падарожжа. Я быў у дарозе 20 солаў, пакуль што ўсё паводле раскладу. Згодна з маімі мапамі я праехаў 1440 кіметраў. Не зусім палова шляху, але амаль. Увесь гэты час я збіраў узоры грунту і камянёў на кожным месцы стаянкі. Тое ж самае я рабіў на шляху да Патфайндера. Але гэтым разам я ведаю, што NASA сочыць за мной. Таму я пазначаю кожны ўзор адпаведным солам. Яны будуць ведаць маё месцазнаходжанне куды лепш за мяне. Яны змогуць звязаць узоры з іх месцам пазней. Гэта можа аказацца марнаваннем сіл. Няўжо ў МЗЧ будзе вялікая грузападымальнасць, калі я буду ўзлятаць? Каб дагнаць Гермеса, мне трэба будзе дасягнуць хуткасці і адрыву ад планеты. Але ён быў спраектаваны толькі для выхаду на арбіту. Адзіны спосаб разагнаць яго да патрэбнай хуткасці – гэта скінуць шмат вагі. Па меншай меры гэтая задача будзе клопатам NASA, не маім. Калі я дабяруся да МЗЧ, я зноў буду на сувязі з імі, і яны змогуць сказаць мне, якія пераробкі трэба будзе зрабіць. Мабыць, яны скажуць: «Дзякуем за збор узораў, але пакінь іх на Марсе і адну са сваіх рук. Выбірай, якая тебе падабаецца менш». Але на малаверагодны выпадак, калі мне дазволяць іх забраць, я працягваю іх збіраць. Наступныя некалькі дзён падарожжа павінны быць лёгкімі. Наступная вялікая перашкода – гэта кратер Март. Ён дакладна на прамым шляху да Скіапарэлі. Гэта каштуе мне сотні кіламетраў аб'язнага шляху, але нічога не зробіш. Паспрабую накіравацца да паўднёвага краю. Чым бліжэй я падбяруся да яго, тым менш часу змарную на аб'езд. Ты чытаў сённяшнія навіны? Спытала Луіс, выцягваючы сваю ежу з мікрахвалёўкі. Так, сказаў Мартынес, сярбаючы свой напой. Яна села супрацьлеглага ад яго боку, стала ў рэку. Асцярожна адчыніўшы гарачы пакет, яна пакінула яго на хвіліну, каб той астудзіўся. «Марк заехаў у пылавую буру учора», – сказаў ён. «Мы павінны быць гатовыя да верагоднасці, што ён не дабярэцца да Скіапарэлі», – сказала Луіс. «Калі гэта здарыцца, мы павінны не падаць з духам. У нас наперадзе яшчэ доўгі шлях, перш чым мы апынемся дома». «Ён ужо быў мёртвы», – сказаў Мартынес. «Гэта вельмі нас прыгнягла, але мы ўзялі сябе ў рукі. Дарэчы, ён не памрэ». «Мала верыцца, Рыку», – сказала Луіс. «Ён ужо на 50 кіламетраў углыбіўся ў шторм і праедзе яшчэ 90 кіламетраў за сол. Ён будзе занадта глыбока, каб вярнуцца». Мартынес запярэчна пахітаў галавой. «Ён прарвецца, капітане. Майце веру», яна сумна усміхнулася. «Рыку, ты ж ведаеш, што я не рэлігійны чалавек». «Ведаю», – сказаў ён. «Я кажу не пра веру ў Бога, я кажу пра веру ў Отні. Паглядзі, колькі лайна Марс на яго выліў, а ён усё яшчэ жывы. Ён выжыве і цяпер. Не ведаю як, але выжыве. Ён хітры сучы сын». Луіс пачала есці. «Спадзяюся, ты маеш рацыю. Хочаце пабіцца аб заклад на $100, – сказаў з усмешкай Мартынес. «Вяду мене», – сказала Луіс. «Отжа», – ён усміхнуўся. «Я ніколі не буду біць заклад на смерць члена каманды», – сказала Луіс. «Але гэта не азначае, што я думаю, што ён…» «Бла-бла-бла», – перапыніў яе гаворку Мартынес. «Глыбока ў душы ты думаеш, што яму гэта ўдасца». Журнал Сол 473, ПТІ, паветраны дзень, і пакуль што ўсё ў парадку. Заўтра буду абыходзіць з поўдня кратер Март. Пасля будзе прасцей. Я знаходжуся паміж купайх кратараў, якія ўтвараюць трыкутнік. Я называю яго трохкутнікам у Отні, бо пасля таго, праз што я прайшоў, марсіянская лайна павінна атрымліваць назву ў мой гонар. Трувела, Бекерель і Март утвараюць вяршыні трохкутніка і яшчэ 5 іншых вялікіх кратараў размешчаны ўздоўж баку. У звычайных умовах гэта не было б праблемай, але з маёй вельмі спрошчанай навігацыяй я лёгка магу апынуцца на мяжы аднаго з іх, і тады мне давядзецца вяртацца назад. Пасля Марта я выйду з трохкутніка Отні. Так, я ўсё больш прывыкаю да гэтай назвы. Адтуль я бесперашкодна паеду на праскі да Скіапарэлі. Яшчэ шмат кратараў сустрэнуцца на шляху, але яны адносна малыя і аб'ехаць іх будзе хутка.
Гэта вялікі прагрэс. Арабская краіна, вядома, больш камяністая, чым ацэдалійская раўніна, але не настолькі жахлівая, як я баяўся. Я змог пераехаць праз большасць камянёў ці аб'ехаць тыя, што былі занадта вялікія. Засталася праехаць 11 475 кіламетраў. МЗЧ Ареса-4 знаходзіцца ў паўднёва-заходняй частцы Скіапарэлі. Асноўная мэта Ареса-4 – вывучэнне доўгатэрміновага ўздзеяння марсіянскага клімату на глыбокія пласты, аголеныя ў кратары. Прынамсі, такім быў першы план. Я забяру іх МЗЧ, а капітан Люіс не вярнула Гермеса, таму мы ўсё паруш. Мабыць, яны проста пашлюць іншае МЗЧ і будуць чакаць наступнага акна. Я зрабіў невялікае даследаванне Скіапарэлі і заўважыў добрую навіну. Лепшы спуск знаходзіцца прама перад мной. Мне ўвогуле не трэба будзе ехаць па перыметры. І спуск лёгка знайсці, нават калі вы не ўмееце арыентавацца. Найпоўначны край мае меншы кратар, і менавіта гэтую прыкмету я і буду шукаць. На паўднёвы захад ад гэтага малога кратара ёсць спадзісты схіл у басейн Скіапарэлі. Малы кратар не мае назвы. Прынамсі, паводле мапы, якая ў мяне ёсць, таму я назову яго уваходным кратарам. Бо магу. Сярод іншых навін, маё абсталяванне паказвае прыкметы старэння. Не дзіўна, калі ўлічыць, што яго тэрмін прыдатнасці даўно мінуў. На працягу апошніх 2 сол батарэям спатрабілася больш часу на перазарадку. Проста сонечныя панелі ўжо не могуць генераваць такую ж магутнасць, як раней. Нічога страшнага, проста трэба крыху дажэй зараджаць. Журнал Сол, 474. Што ж, я ўляпаўся. Гэта павінна было адбыцца. Я дрэнна арыентаваўся і апынуўся на краю кратара Март. Паколькі ён дасягае 100 кіламетраў у шырыню, я не маю агляду ўсяго кратара, таму не ведаю, у якой менавіта частцы кола я знаходжуся. Край цягнецца перпендыкулярна да напрамку майго руху, таму я не маю ніякага ўяўлення, куды мне паварочваць. А я не хачу выбіраць доўгі шлях у абход, калі можна яго пазбегнуць. Першапачаткова я хацеў абыйці з поўдня, але з-за таго, што я збіўся з шляху, поўнач можа аказацца лепшым выбарам. Трэба будзе чакаць наступнага праходу Фобаса, каб атрымаць маю даўгату, і трэба будзе чакаць ночы, каб убачыць Денеб для маёй шыраты. Такім чынам, сённяшняя я скончаная. Я праехаў 70 кіламетраў з 90, якія звычайна праязджаю, таму гэта невялікая страта магчымасцяў. Март не вельмі стромкі. Я, напэўна, мог бы проста спусціцца з аднаго боку і падняцца з другога. Ён дастаткова вялікі, каб я мог начаваць у ім адну ноч. Але я не хачу рызыкаваць. Схілы – гэта дрэнна, і іх трэба пазбягаць. Я даў сабе дастаткова запасу часу, таму буду дзейнічаць асцярожна. Я заканчваю сённяшняе кіраванне і становішча для падзарадкі. Магчыма, гэта нават слушная думка, улічваючы стан сонечных панеляў. Гэта дасць ім больш часу на працу. Мінавай ноччу яны зноў працавалі не на поўную магутнасць. Я аглядзеў усе злучэнні і пераканаўся, што на іх няма пылу, але яны ўсё роўна генеравалі менш за 100%. Журнал Сол 417. У мяне праблемы. Я назіраў учора за 2 праходамі Фобаса і вызначаў мінулай ноччу Денеба. Я вызначыў сваё месцазнаходжанне так дакладна, як мог, і яно было не тым, якое мне хацелася ўбачыць. Наколькі я магу судзіць, я апынуўся проста ў сярэдзіне кратара Март. Лайна. Гэта не найгоршы выпадак. Я магу рушыць на поўнач ці на поўдзень, і гэта будзе прыкладна аднолькава. Выпраўленне курса будзе каштаваць мне як мінімум 1 дзень. Усё праз тое, што ўчора я ехаў у няправільным кірунку. Гэта засмучае, але праблемы ў мяне не праз гэта. Я ўсё яшчэ хацеў знайсці найлепшы шлях, і я не быў на 100% упэўнены, дзе знаходжуся. Таму я патраціў трохі часу сёння раніцай. Да вяршыні краю было больш за кіламетр. Такія адлегласці людзі на зямлі пераадольваюць пешу, нават не задумваючыся, але ў скафандры ПЧД гэта сапраўднае выпрабаванне. Не магу дачакацца, каб распавядаць пра гэта сваім унукам. Калі я быў маладым, я хадзіў да краю кратара, уверх, у скафандры ПЧД, на Марсе, малы хітрык, чуеш, на Марсе. Як бы там ні было, я ўсё ж дабраўся да краю, і вось жа гром мяне паб'е, від адсюль цудоўны. З маёй вышыні адкрылася захапляльная панарама. Я падумаў, што, магчыма, змагу ўбачыць аддалены бок кратара Март і вызначыць, ці лепш абыходзіць яго на поўнач ці на поўдзень, але супрацьлеглы бок я не ўбачыў. У паветры быў нейкі туман. Такое здараецца, Марс мае надвор'е, вятры і пыл у рэшце. Але выглядала гэта больш смутна, чым павінна было.
Я призвичаюся до широких просторів ацидалійської раўніны, майго былога прыстанку ў прэрыях. Потым сітуацыя стала яшчэ дзіўней. Я абярнуўся і зірнуў на ровера і прычэп. Усё было на месцы, як я і пакінуў. На Марсе вельмі мала крадзяжоў транспартных сродкаў, але навакольная прастора здавалася значна больш празрыстай. Я зноў паглядзеў на ўсход праз март, потым на захад да гарызонту, потым на ўсход, потым на захад. Кожны паварот прымушаў мяне паварочваць усё цела, інакш у скафандры пачада не бывае. Учора я праехаў каля кратера, ён знаходзіцца прыблізна ў 50 кіламетраў на захад, і яго лёгка бачыць на гарызонце, але гледзячы на ўсход, я не магу нічога ўбачыць на той жа адлегласці. Кратер Март мае шырыню 110 кіламетраў. Пры бачнасці 50 кіламетраў я павінен бачыць як мінімум выразную крывізну краю. Але я гэтага не бачу. Што за хрень? Спачатку я не ведаю, да якой высновы прыйсці, але недахоп сіметрыі мяне турбаваў, і я прывык падазраваць усё. У гэты момант некалькі рэчаў разам прывялі мяне да асвятлення. Адзінае тлумачэнне несіметрычнай бачнасці – гэта пылавая бура. 2. Пылавая бура зніжае эфектыўнасць сонечных панеляў. 3. Мае сонечныя панелі за апошнія некалькі солаў гублялі эфектыўнасць. З гэтага я зрабіў такія высновы. Я ўжо некалькі солаў знаходжуся ў пылавой бурзе. 2. Лайна. Я не проста ў пылавой бурзе, яна яшчэ становіцца шчыльнейшай па меры набліжэння да скіапарэлі. Некалькі гадзін таму я перажываў наконт шляху вакол кратера Март. Цяпер мне трэба абысці нешта куды больш небяспечнае. І мне трэба спяшацца. Пылавая бура рухаецца. Застацца на месцы азначае, што хутчэй за ўсё мяне накрые. Але ў якім кірунку рухацца? Гэта ўжо пытанне на эфектыўнасці. Калі пайду няправільна, то мяне засмокча пылавая бура, і я памру. У мяне няма спадарожнікавых здымкаў, у мяне няма магчымасці даведацца пра памеры ці форму шторму, ці яго кірунак. Дружа, я ўсё аддаў бы за 5 хвілін размовы з НАСА. Цяпер, калі я пра гэта думаю, напэўна, НАСА серыць цэглай, назіраючы за гэтым шоу. Час ідзе. Мне трэба вызначыць, як даведацца тое, што мне трэба пра буру, і я павінен зрабіць гэта цяпер. І ў гэты момант нічога не прыходзіць у галаву. Майнды дапленталася да свайго камп'ютара. Сённяшняя змена пачалася ў 2:10 дня. Яе расклад супадаў з раскладам у Отні. Я не спала, калі ён спаў. Проста Отні спаў ноччу на Марсе. У той час, як Майнды даводзілася зрушваць пачатак рабочага перыяду на 40 хвілін кожны дзень, заклеіваючы вокны алюмініевай фольгай, каб хоць трохі выспацца. Яна загрузіла на найноўшыя спадарожнікавыя здымкі. Яна ўзняла брову. Ён яшчэ не паставіў намёт. Звычайна ён выязджаў рана раніцай, як толькі станавілася дастаткова светла, каб арыентавацца. Потым ён выкарыстоўваў палудзённае сонца для максімальнай зарадкі. Але сёння ён не зрушыўся. І так было мінулай раніцай. Яна глядзела тэрыторыю вакол ровера і жылога модуля ў пошуках паведамлення. Яна знайшла яго на звычайным месцы, паўначны бок лагера. Чытала код Морзе, і яе вочы шырока раскрываліся. Пылавая бура. Складаю план. Незграбна схапіўшы мабільны тэлефон, яна набрала асабісты нумар Венката. Раздзел 23. Журнал Сол 476. Думаю, я магу з гэтым справіцца. Я знаходжуся на самым краі буры. Я не ведаю яе памеру і напрамку руху, але яна рухаецца, і гэта можа аказацца мне на карысць. Не трэба блукаць вакол, каб вывучыць яе. Яна сама прыйдзе да мяне. Гэтая бура проста пыл у паветры. Для ровера яна бяспечная. Можна ўспрымаць яе як працэнты страты энергіі. Я праверыў учорашнюю генерацыю электрычнасці, яна склала 97% ад аптымальнай. Такім чынам, зараз гэта 3% бура. Мне трэба рухацца наперад і аднаўляць кісларод. Гэта мае дзве галоўныя задачы. Я выкарыстоўваю 20% усёй сваёй энергіі для аднаўлення кіслароду, калі спыняюся на паветраны дзень. Калі я апынуся ў 80% частцы буры, у мяне будуць сур'ёзныя праблемы. У мяне скончыцца кісларод, нават калі я буду выкарыстоўваць усю сваю энергію на яго аднаўленне. Гэта смяротны сцэнар. Але насамрэч ён стане смяротным значна раней. Мне патрэбна энергія для руху, інакш я затрываюся тут, пакуль бура не прамінаць і не развеецца. Гэта можа заняць месяцы. Чым больш энергіі я вырабляю, тым больш яе застаецца для руху. Пры чыстым небе я даю 80% ўсёй энергіі на прасування наперад. Так я пераадольваю 90 кілометраў за сол.
Таким чином, при страці 3% я пераадольваю на 3,3 км менш. Не страшно страціць трохі адлегласці за сол. У мяне дастаткова часу, але я не магу дазволіць сабе зайсці занадта далёка ў буру, інакш я ніколі не выберуся з яе. У найгоршым выпадку мне трэба будзе рухацца хутчэй за буру. Калі я змагу ехаць хутчэй, я змагу абысці яе і не трапіць у пастку. Мне трэба высветліць, як хутка яна рухаецца. Я магу зрабіць гэта, прасадзіўшы тут яшчэ адзін сол. Я магу параўнаць магутнасць зарадкі заўтра і сёння. Усё, што трэба, гэта пераканацца, што я параўноўваю дадзеныя за тую ж гадзіну дня. Такім чынам я даведаюся, як хутка рухаецца бура, прынамсі ў тэрмінах працэнтных страт, але мне таксама трэба ведаць форму буры. Пылавыя буры вялікія, яны могуць мець 1000 кіламетраў у дыяметры, таму калі я буду аб'язджаць буру, мне трэба будзе ведаць, у якім кірунку рухацца. Мне трэба ехаць перпендыкулярна напрамку руху буры і ў бок, дзе яна слабейшая. Таму вось мой план. Зараз я магу праехаць 86 кіламетраў, бо вчора не змог цалкам зарадзіць батарэі. Я пакіну адну сонечную панель тут і паеду на 40 кіламетраў на поўдзень. Потым я пакіну яшчэ адну панель і паеду яшчэ на 40 кіламетраў на поўдзень. У мяне будуць 3 пункты з дадзенымі ўздоўж 80 кіламетраў. На наступны дзень я вярнуся назад, каб сабраць панелі і атрымаць дадзеныя. Параўнуючы магутнасць за тую ж гадзіну дня ў гэтых 3 месцах, я змагу вызначыць форму буры. Калі бура шчыльнейшая на поўдні, я паеду абыходзіць яе з паўночнага боку. Калі шчыльнейшая на паўночным, я паеду на поўдзень. Я спадзяюся, што змагу ехаць на поўдзень. Скіапарэлі знаходзіцца на паўднёвы ўсход ад мяне. Рух на поўнач значна павялічыць маё падарожжа. У майго плана ёсць маленькая праблема. У мяне няма сродка для запісу магутнасці пакінутых сонечных панеляў. Я лёгка магу сачыць за магутнасцю і захоўваць дадзеныя з дапамогай камп'ютара-ровера, але мне патрэбна нешта, што я магу вынесці і пакінуць. Я не магу проста браць паказанні падчас язды. Мне патрэбныя паказанні адначасова з розных месцаў, таму сёння я патрачу цэлы дзень на навуковыя эксперыменты. Мне трэба зрабіць нешта, што зможа запісваць паказанні магутнасці. Нешта, што я змагу пакінуць разам з адной сонечнай панелю. Паколькі я ўсё роўна затрымаўся тут на дзень, я раскладу знешнія сонечныя панелі. Магчыма, так я змагу цалкам зарадзіць батарэі. Журнал Сол 477. Я працаваў увесь учорашні і сённяшні дзень, але думаю, што я гатовы вымераць буру. Калі я збіраў рэчы для падарожжа, я пахваціўся пра тое, каб узяць усе свае наборы і інструменты. На ўсялякі выпадак, калі ровару спатрэбіцца рамонт у дарозе. Спальню я ператварыў у лабараторыю. З запасных скрынь я зрабіў імправізаваны стол, а скрыню для ўзораў выкарыстаў у якасці крэсла. Мне быў патрэбны спосаб запісу часу і магутнасці сонечных панеляў. Самая складаная частка была ў тым, як запісваць паказанні. І рашэннем стаў дадатковы скафандр для ПЧД, які я ўзяў з сабой. Добрая асаблівасць скафандраў для ПЧД – наявнасць камер, якія запісваюць усё, што адбываецца перад імі. Адна камера размешчана на правым рукаве ці на левым, калі астраном шульга, і адна над візірам. Бегучы час паказваецца ў левым ніжнім вугле запісу, зусім як у старых хатніх відэа, якія здымаў тата. У маім электронным наборы ёсць некалькі ватыметраў, таму я падумаў, навошта рабіць уласную сістэму запісу. Я магу проста здымаць паказанні ватыметра на камеру цягам дня. Вось што я зрабіў. Па-першае, я зняў камеры з запаснага скафандра для ПЧД. Прыйшлося быць вельмі асцярожным. Я не хацеў сапсаваць скафандр, ён адзіны запасны. Мне патрэбныя былі камеры і дроты, якія вядуць да мікрасхем памяці. Ватыметр я паклаў у маленькі кантэйнер для ўзору, а камеру прылепіў да ўнутранага боку крышкі. Калі я зачыніў кантэйнер, камера запісвала паказанні ватыметра. Для праверкі я выкарыстаў электразабеспячэнне ровера. Адкуль камера будзе браць энергію, калі я пакіну яе на паверхні? Справа ў тым, што я падключу яе да сонечнай панелі плошчай 2 квадратныя метры. Гэта будзе дастаткова. Таксама я паклаў у кантэйнер маленькі акумулятар, каб ён забяспечваў энергію ноччу. Таксама ўзяты са скафандра для першага касмічнага дырэктара. Наступная праблема – гэта цяпло, дакладней яго недахоп. Як толькі я вынесу гэту прыладу з ровера, яна пачне хутка астываць. У нейкі момант яна стане такой халоднай, што электроніка перастане працаваць. Так што мне спатрэбілася крыніца цяпла.
Мой електронний набор допомог і тут. Резістари. Мноства резістарів. Камери і ваттиметру потрібна тільки маленька частка енергії від сонячної панелі, тому я просто скерую лишню могутність на резістари. Резістари нагріваються, це їх основна задача. Це і стало моєю криницею тепла. Я зробив і перевірив 2 регістратори могутності і переконався, що запис іде як треба. Після я вийшов на перший космічний директор. Зняв 2 сонячні панелі і підключив їх до регістраторів могутності. Я покинув їх записувати на годину, а потім занес назад унутрь, щоб перевірити виники. Вони спрацювали видатно. Уже вечереє. Завтра раніця я покину тут 1 регістратор могутності і поїду на південь. Поки я працював, оксигенаційний модуль був включений. Чому б і ні? Тому у мене повні баки О2 і я готовий виїжджати. Ефективність сонячних панелей сьогодні упала до 92,5%. Учора я набула 97%. Гэта паказвае, што бура рухаецца з усходу на захад, бо учора яе шчыльная частка была на ўсходзе. Такім чынам, асветленасць гэтай мясцовасці памяншаецца на 4,5% за сол. Калі я застануся тут яшчэ на 16 солаў, стане дастаткова цёмна, каб забіць мяне. Добра, што я не планую тут заставацца. Журнал Сол 478 сёння прайшло згодна з планам, ніякіх перашкод. Не ведаю, ці я рухаюся ўглыб шторму, ці наадварот выхаджу з яго. Вызначыць, ці святло сёння больш рассеянае, чым учора, складана. Людскаму воку цяжка заўважыць такую розніцу. Я пакінуў рэгістратар магутнасці на паверхні, калі пачаў рух. Потым, пасля 40 кіламетраў на поўдзень, зрабіў хуткі ПЧД, каб размясціць другі. Цяпер я праехаў усе 80 кіламетраў, разгарнуў свае сонечныя панелі і веду запіс магутнасці. Заўтра я паеду назад, каб забраць рэгістратар магутнасці. Гэта можа быць небяспечна, я свядома буду паглыбляцца ў зону буры. Але рызыка апраўданая. Дарэчы, я казаў, што мяне ўжо ванітуе ад бульбы, бо, святы Божа, мяне сапраўды ванітуе ад бульбы. Калі я калі-небудзь вярнуся на зямлю, я куплю сабе маленькую хату ў заходняй Аўстраліі. Бо заходняя Аўстралія знаходзіцца на супрацьлеглым баку зямлі ад Айдаха. Я ўзгадаў пра гэта, бо сёння вечераў харчовым пайкам. Я захаваў 5 пайкаў для асаблівых выпадкаў. Першы я з'еў 29 солаў, таму, калі пачаў падарожжа да Скіапарэлі. Другі я забыўся з'есці, калі дасягну паловы шляху на 9 соле. Таму цяпер я атрымліваю асалоду ад свайго запознанага святачнага беседавання. Можа, і сапраўды лепш з'есці яго сёння. Хто ведае, колькі часу спатрэбіцца, каб аб'ехаць гэтую буру. І калі я затрымаюся ў ёй і буду асуджаны на смерць, то хаця б з'ем усе свае асаблівыя пайкі. Журнал Сол 479. Вы калі-небудзь праязджалі свой паварот на шашы? І вам трэба было ехаць да наступнага з'езду, каб разгарнуцца, але вы ненавідзелі кожны сантыметр дарогі, бо аддаляліся ад сваёй мэты. Вось так я сябе адчуваў увесь дзень. Я вярнуўся туды, адкуль учора раніцай пачаў. Тьху, па дарозе я забраў рэгістратар магутнасці, пакінуты на паўшляху. Потым унёс унутр той, які пакінуў тут. Абодва рэгістратары спрацавалі так, як я спадзяваўся. Я загрузіў відэазапісы з кожнага на свой ноутбук і пераматаў іх на поўдзень. Нарэшце ў мяне былі паказанні сонечнай эфектыўнасці з 3 пунктаў уздоўж 80-кіламетравай лініі, усе за адзін і той жа час. На поўдзень учора найпаўночны рэгістратар паказаў 12,3% страты эфектыўнасці, сярэдні паказаў 9,5%, а ровер зафіксаваў 6,4% на найпаўдзейнейшым пункце. Гэта малюе даволі ясную карціну. Бура знаходзіцца на поўнач ад мяне. І я ўжо зразумеў, што яна рухаецца на захад. Гэта значыць, што я магу абысці буру, праехаўшы нейкую адлегласць на поўдзень, а потым ізноў рушыць на ўсход. Нарэшце добрыя навіны, якраз на паўднёвы ўсход я і хацеў. Я страчу няшмат часу. Эх! Але давядзецца заўтра зноў ехаць тым жа клятым шляхам у 3-й раз. Журнал Сол 480. Думаю, я рухаюся наперадзе буры. Сёння я ехаў цэлы дзень па марсіянскім шасе нумар 1 і зноў апынуўся на месцы ўчарашняга лагера. Заўтра я нарэшце пачну сапраўднае падарожжа. Я спыніўся каля поўдня, закончыў кіраванне і разбіў лагер.
Страта эфектыўнасці тут складае 15,6%. У параўнанні з 17% страты на месцы ўчарашняй стаянкі гэта паказвае, што я магу абагнаць буру, калі працягну рух на поўдзень. Спадзяюся, што так і будзе. Мабыць, бура мае форму віхра. Звычайна так і бывае. Але можа быць, што я трапіў у кішэню. Калі гэта так, то я ўжо мёртвы, гэта відавочна. Тут я ўжо нічога не змагу зрабіць. Скора я гэта даведаюся. Калі бура круціцца, я павінен заўважаць паляпшанне эфектыўнасці з кожным днём, пакуль яна не дасягне 100%. Калі гэта адбудзецца, я буду на поўдзень ад буры і змагу зноў рухацца на ўсход. Пабачым. Калі б не бура, я ехаў бы прамым шляхам на паўднёвы ўсход да сваёй мэты. Але цяпер, рухаючыся толькі на поўдзень, я стаў значна павольнейшым. Я ўсё яшчэ пераадольваю 90 км за дзень, але да Скіапарэлі набліжаюся толькі на 37 км, бо Піфагор – мудак. Я не ведаю, калі нарэшце выберуся з буры і змагу зноў рухацца прамым шляхам да Скіапарэлі. Але вядома адно – мой план дабрацца ў Сол 495 ужо праваліўся. Сол 549 – вось калі яны прыляцяць за мной. Калі я не паспяю, астатак свайго кароткага жыцця я правяду тут. І мне яшчэ трэба будзе перапрацаваць МЗЧ да таго часу. Чорт, журнал, Сол 482, паветраны дзень, час расслабіцца і паразважаць. Для расслаблення я прачытаў 100 старонак злачынства пад сонцам Агаты Крысці з электроннай бібліятэкі Йохан Сан. Думаю, забойца Лінда Маршал. Што да разважанняў, я думаў пра тое, калі ж я нарэшце міну гэтую праклятую буру. Я ўсё яшчэ кожны дзень рухаюся на поўдзень і ўсё яшчэ назіраю страту эфектыўнасці, хоць я апярэджваю яе. Кожны дзень з-за гэтай буры я набліжаюся да МЗЧ толькі на 37 км замест 90. Гэта зводзіць мяне з розуму. Я думаў, ці не прапусціць паветраны дзень. Я мог бы праехаць яшчэ некалькі дзён, перш чым скончыцца кісларод, і выбрацца з буры вельмі важна. Але я адмовіся ад гэтай ідэі. Я дастаткова апярэджваю буру, каб дазволіць сабе адзін дзень без руху. І я не ведаю, ці дапаможа некалькі дадатковых дзён. Хто ведае, наколькі далёка на поўдзень працягваецца гэтая бура? Ну, НАСА, напэўна, ведае. І, магчыма, тэлеканалы на зямлі гэта паказваюць. І, можа быць, існуе які-небудзь сайт, то www.watchmark.watney.com. Так што сотні мільёнаў людзей, ці каля таго дакладна ведаюць, як далёка на поўдзень яна цягнецца. Але я не адзін з іх. Журнал Сол 484. Нарэшце, я мінуў гэтую праклятую буру. Сёння генерацыя энергіі дасягнула 100%. У паветры больш няма пылу. Паколькі бура рухаецца перпендыкулярна да кірунку майго шляху, значыць цяпер знаходжуся на паўдзень ад яе самай паўднёвай кропкі. Пры мове, што бура круглая. Калі не, то беда. Пачынаючы з заўтра, я магу рухацца прама да Скіапарэлі. Гэта добра, бо я страціў кучу часу. Я праехаў 540 км на поўдзень, пакуль уцякаў ад буры. Мой курс адхілены катастрафічна, заўважу, што гэта не так ужо і дрэнна. Я трапіў на зямлю мерыдыяну і кіраваць тут крыху лягчэй, чым на камяністай друготкай паверхні арабскай краіны. Скіапарэлі амаль дакладна на ўсход, і калі мае разлікі па секстанце і фобасе правільныя, мне засталася 1030 км. З улікам паветраных дзён і дапушчання, што я буду прасувацца на 90 км за Сол, я павінен дасягнуць Скіапарэлі ў Сол 505. Гэта не так дрэнна. Бура, што амаль забіла Марка, затрымала мяне толькі на 7 солаў. У мяне ўсё яшчэ застаецца 44 сола, каб зрабіць з МЗЧ усё, што задумала НАСА. Журнал Сол 487. У мяне тут з'явілася цікавая магчымасць. І пад магчымасцю я маю на ўвазе опартюніці. Я настолькі адхілюся ад курсу, што апынуўся недалёка ад марсіянскага даследчага ровера опартюніці. Ён знаходзіцца прыкладна ў 300 кіламетрах адсюль. Я мог бы паехаць туды. Гэта заняло б каля 4 солаў. Чорт вазьмі, гэта спакушальна. Калі я змагу прымусіць радыёопартюніці працаваць, я змагу зноў аднавіць кантакт з чалавецтвам. НАСА паведамляла б мне мае каардынаты і найлепшы курс, папярэджвала б пра буры і проста клапацілася б пра мяне. Але, шчыра кажучы, сапраўдная прычына майго зацікаўлення не ў гэтым. Чорт, забірай, я стаміўся быць самотным. Калі працаваў Pathfinder, я прывык мець зносіны з зямлёй. Усё гэта скончылася, калі я прыціснуў дрыль не да таго стала і апынуўся зноў у ізаляцыі. Я магу выправіць гэта ўсяго за 4 солы,
Але справа ў тым, што гэта не варта таго. Мне засталось усяго 13 солаў да МЗЧ. Навошта з'язджаць з маршруту, адкопваць паламаны ровер, каб выкарыстоўваць яго як самаробнае радыё, калі ў мяне ёсць новенькая, цалкам функцыянальная камунікацыйная прылада адлегласці 2 тыдня ў шляху. Таму, хоць і цікава, што я так блізка да чарговага ровера, чалавеча, мы проста завалілі імі планету, ці не так? Гэта неразумна. Дарэчы, я ўжо апаганіў дастатковую колькасць будучых гістарычных месцаў. Журнал Сол 492. Трэба нешта зрабіць са спальняй. Цяпер я магу усталёўваць яе толькі ўнутры ровера. Яна прымацаваная да паветранай камеры, таму пакуль яна там, я не магу выйсці. Падчас падарожжа гэта не мела значэння, бо я ўсё роўна кожны дзень звяртаў спальню. Але калі я дабяруся да МЗЧ, я больш не буду ездзіць. Кожнае згортванне і надзіманне спальні напружвае швы. Я вывучыў гэты горкі урок, калі габ разарваўся. Таму лепш будзе, калі я знайду спосаб пакінуць спальню на вуліцы назаўсёды. Святыя яйкі. Я толькі што ўсвядоміў, што сапраўды веру ў тое, што дабяруся да МЗЧ. Вы заўважылі, што я рабіў? Я спакойна разважаў пра тое, што буду рабіць, калі дабяруся да МЗЧ. Як быццам гэта дробязь. Я проста дабяруся да даскі апарэлі і ўбачу МЗЧ там. Прыемна. Але ў мяне няма іншай паветранай камеры. У мяне ёсць адна на ровері і адна на прычэпе. І ўсё, моцна прымацаваная, таму я не магу зняць адну і прымацаваць яе да спальні, але я магу зрабіць спальню герметычнай, і нават не трэба будзе выразаць у яе што-небудзь. Месца для падлучэння паветранай камеры мае клапан-заслону, якую можна зачыніць. Нагадваю, што я выкарыстаў паветраную камеру з аварыйнага намету. Ён павінен быў выкарыстоўвацца ў выпадку страты герметычнасці ровера і быў бы бескарысны, калі б яго нельга было цалкам герметызаваць. На жаль, як аварыйны сродак, ён не прызначаны для шматразовага выкарыстання. Правілы місіі прадугледжвалі, што ў ровары можа знаходзіцца не больш за 3 чалавек, і абодва ровары павінны быць у працоўным стане, інакш іх нельга выкарыстоўваць. Мой бліскучы план такі. Калі я дабяруся да МЗЧ, я больш не буду выкарыстоўваць спальню як спальню. Я зроблю з яе памяшкання для аксігенацыі і рэгуляцыі атмасферы. Прычэп стане маёй спальняй. У прычэпе дастаткова месцай. Я выдаткаваў масу сіл, каб вызваліць яго. Надзіманая куля забяспечвае дастатковую вышыню. Спальня мае некалькі адтулін у палатне для клапаноў, якія я зачыню. Я змагу падключыць спальню да прычэпа шлангамі для агульнай атмасферы і правесці электраправодку праз адзін з іх. Ровер стане складам, а прычэп будзе цалкам пусты. Такім чынам, у мяне будзе пастаянная спальня. Канешне, калі ўзнікнуць праблемы з рэгулятарам атмасферы ці аксігенацыяй, мне прыйдецца разрэзаць спальню, каб дабрацца да іх. Але яны добра працуюць усе 412 сола, таму я змагу рызыкнуць. Журнал Сол 497. Заўтра я буду на ўваходзе ў кратарскі апарэлі. Калі, вядома, нічога дрэннага не здарыцца. Усё астатняе ў гэтай місіі ішло ідэальна, праўда. Сарказм. Сёння паветраны дзень, і зараз ён мяне злуе. Я настолькі блізка да скіапарэлі, што ледзь не адчуваю яго смак. Думаю, ён будзе пераважна пясчаным, але не ў гэтым сэнс. Гэта яшчэ не будзе заканчэнне падарожжа. Спатрэбіцца яшчэ 3 сала, каб дабрацца да ўваходу да МЗЧ, але, чорт вазьмі, я амаль там. Мне здаецца, я нават бачу край скіапарэлі. Ён чортава далёка адсюль, і, магчыма, гэта проста мая фантазія. Ён у 62 кіламетры адсюль, таму, калі я яго бачу, то толькі ледзь-ледзь. Заўтра, дасягнуўшы ўваходнага кратера, я паверну на поўдзень і спушчуся ў басейн скіапарэлі праз уваходную рампу. Па маіх разліках нахіл павінен быць досыць бяспечным. Змена вышыні ад краю да басейна складае 1,5 кіламетры, а рампа мае даўжыню не менш за 45 кіламетраў. Гэта значыць нахіл каля 20 градусаў. Не праблема. Заўтра вечарам я апынуся ў новай для сябе даліне. Давайце я гэта перафармулюю. Заўтра вечарам я дасягну дна. Не, гэта таксама гучыць дрэнна. Заўтра вечарам я буду ў улюбёнай даліне Джавані Скіапарэлі. Добра, прызнаю, я паваджу сябе як дурны хлопчык. Працягам мільёнаў гадоў край кратера падвяргаўся няспынным нападам вятраў. Яны раз'ядалі каменны грэбень, як рака праразае горны ланцуг. Праз эоны яны нарэшце прабілі мяжу. У зоне высокага ціску, створанай ветрам, з'явіўся месца для стоку. Разлом павялічваўся ўсё больш з кожным тысячагоддзям.
Зачепленыя ветрам пыл і пясчинкі асідалі на дне басейна. Нарэшце было дасягнута раўнавага. Пясок сабраўся дастаткова высока, каб расці не ўгору, а ў шыркі, які спавялічваўся, пакуль не дасягнуў новай раўнавагі, вызначанай складаным узаемадзеяннем незлічоных маленькіх часціц і іх здольнасцю фармаваць нахільную форму. Так нарадзілася ўваходная рампа. Надвор'е стварыла барханы і голыя плямы. Метэарыты, якія ўпалі недалёка ад кратара, ператварыліся ў камяні і груды. Паверхня стала няроўнай, сіла цяжару зрабіла сваю справу. Рампа з часам ушчынілася, але няроўна. Дыянкі рознай шчыльнасці, а садалі з рознай худ, некаторыя месцы сталі цвёрдымі, як камень, а іншыя засталіся мяккімі, як тальк. 2. Хоць укос быў даволі паты, паверхня рампы была грубай і вельмі няроўнай. Дасягнуўшы ўваходнага кратара, адзін жыхар Марса павярнуў свой транспарт у бок басейна Скіапарэлі. Складаная паверхня стала нечаканасцю, але выглядала не горш, чым іншыя месцы, праз якія ён ужо праехаў. Ён аб'язджаў невялікія барханы і асцярожна пераадольваў вялікія. Ён сачыў за кожным паваротам, кожным уздымам ці спускам і кожным каменем на сваім шляху. Ён добра прадумаў увесь курс і разглядзеў усе альтэрнатывы. Але гэтага было недастаткова. Ровер, з'язджаючы па звычайным на выгляд схіле, трапіў на нябачны грэбень. Шчыльны цвёрды грунт раптам змяніўся лёгкім пылам. Уся паверхня была пакрыта як мінімум 5-сантыметровым пластом пылу, таму відавочных прыкмет рэзкай змены не было. Пярэдняе левае кола ровера пагрузілася. Нечаканы нахіл цалкам адарваў ад зямлі правае задняе кола. Гэта, у сваю чаргу, павялічыла нагрузку на левае задняе кола, якое таксама не вытрымала і пагрузілася ў пыл. Перш чым падарожнік паспеў зрэагаваць, ровер перакуліўся на бок. Акуратна складзеныя на даху сонечныя панелі разляцеліся, як калода карт. Прычэп, прымацаваны да ровера буксіровачным замкам, пацягнула следам. Круцячы момант на замку разламаў кампазіт, як сухую галіну. Шлангі, якія злучалі два транспарты, адарваліся. Прычэп тыкнуўся носам у мяккі грунт, перакуліўся на дах паветраную кулю, падрыгуўся і застыў. Роверу пашчасціла менш. Ён працягваў каціцца ўніз па схіле, кідаючы падарожніка, як рэчы ў сушыльнай машыне. Пасля 20 метраў мяккі пыл змяніўся крыху надзейным пяском, і ровер, здрыгануўшыся, спыніўся. Ровер ляжаў на баку. Клапаны, якія цягнуліся да цяпер адсутных шлангоў, адчулі рэзкае падзенне ціску і зачыніліся. Герметычнасць не была парушаная. Падарожнік пакуль яшчэ заставаўся жывы. Роздзел 24. Кіраўнікі аддзела ўпяліся ў спадарожнікавыя здымкі на праекцыйным экране. «Ісусе!» – сказаў Міч. «Што, чорт возьми, адбылася? Ровер ляжыць на баку», – сказала Майнда, паказваючы на экран. Прычэп да гары нагамі, а гэтыя прастакутнікі, раскіданыя вакол, гэта сонечныя панелі. Венкат узяўся рукой за падбародак. «Ці ёсць у нас хоць якая-небудзь інфармацыя пра стан герметычнага адсека ровера?» «Нічога пэўнага», – адказала Майнды. «Хоць якія прыкметы дзейнасці ўводні пасля аварыі?» «Магчыма, ПЧД?» «Ніякіх ПЧД», – сказала Майнды. «Надвор'е яснае. Калі б ён выходзіў, на зямлі засталіся б сляды». «Гэта ўсё месца аварыі?» – спытаў Брюс. «Ні. Думаю, што так», – сказала Майнды. «У верхняй частцы фота, што з'яўляецца поўначчу, відаць звычайныя сляды колаў. Вось тут яна паказала на вялікія ўзрушэнні на грунце, на маю думку, і пачаліся праблемы. Судзячы па размяшчэнні канавы, я б сказала, што ровер перакуліўся і слізгануў адтуль. Можна ўбачыць траншею, якую ён пакінуў за сабой. Прычэп перакуліся праз нос на дах. «Не кажу, што ўсё добра», – сказаў Брюс, «але не думаю, што ўсё так дрэнна, як выглядае». «Працягвай», – сказаў Венкат. «Роверы распрацаваныя так, каб вытрымаць перавароты», – растлумачыў Брюс. «І калі б адбылася страта ціску, на пяску застаўся б зорачка-падобны ўзор. Але я нічога такога не бачу. Але ўсё ж такі уводні можа быць паранены», – сказаў Міч. «Магчыма, ён ударыўся галавой ці зламаў руку, ці яшчэ нешта». «Вядома», – сказаў Брюс. «Я толькі кажу, што ровер, мабыць, застаўся цэлым». «Калі гэта знялі?» Майнда паглядзела на гадзіннік на руцэ. «Мы атрымалі гэта 17 хвілін таму. Праз 9 хвілін мы атрымаем яшчэ адзін здымак, калі МГС-4 на сваёй арбіце зойме патрэбнае месца агляду». «Першае, што ён зробіць, гэта ПЧД, каб ацаніць пашкоджанні», – сказаў Венкат. «Майнды, трымай нас у курсе любых змен». Журнал «Сол 498». Ну вось. Спуск у басейн Скіапарэлі прайшоў, скажам так, не зусім удала.
Каб вы зразумелі, наколькі ўсё пайшло не па плане, скажу, што я цягнуся да камп'ютара, каб напісаць гэта, бо ён усё яшчэ замацаваны на панелі кіравання, а ровар ляжыць на баку. Мяне добра пакідала, але ў цяжкія часы я адладжаная машына. Як толькі ровер пайшоў да гары нагамі, я скруціўся клубачкам і прыціснуўся. Вось такі я герой баявікоў. Але гэта дапамагло. Бо са мной усё ў парадку. Герметычны адсеч застаўся цэлым, і гэта ўжо добрая навіна. Клапаны, якія вядуць да шлангу з прычэпа, зачыніліся. Выдаць гэта азначае, што шлангі адлучаныя. А гэта, ў сваю чаргу, азначае, што буксіровачнае злучэнне з прычэпам пераламалася. Цудоўна. Аглядаючыся ўнутры ровера, я не бачу нічога сур'ёзна пашкоджанага. Бака з вадой засталіся герметычнымі. Ніякіх прыкмет уцечкі ў паветраных баках. Спальня разгарнулася і цяпер раскіданая па ўсім ровары, але гэта проста палатно, таму з ім нічога не магло здарыцца. Прыборы кіравання ў парадку, а навігацыйны камп'ютар паведамляе, што ровер знаходзіцца ў недапушчальна небяспечным нахіле. Дзякуй Наве. Скарочана ад навігацыйны. Такім чынам, я перакуліўся, гэта на канец свету, я жывы з роверам усё больш-менш нармальна. Больш за ўсё мяне турбуюць сонечныя панелі, па якіх я магчыма пракаціўся. І яшчэ тое, што прычэп адлучыўся, ёсць вялікая верагоднасць, што яму таксама канец. Яго дах-надувная куля не вельмі трывалая. Калі яна лопнула, усё лайну, што было ўнутры, разляцелася па ваколіцах, і мне давядзецца ўсё шукаць. Гэта ж мая крытычная сістэма забеспячэння жыццядзейнасці. Дарэчы, пра сістэму жыццезабеспячэння. Ровер перайшоў на ўнутраныя бакі, як толькі клапаны зачыніліся. Малайчына роверу, вось табе ласунак, у мяне ёсць 20 літраў кіслароду. Гэта дастаткова, каб я мог дыхаць 40 дзён, але без рэгулятара, які знаходзіцца ў прычэпе, я вяртаюся да хімічнага паглынання СО2. У мяне засталася фільтраў на 312 гадзін, плюс яшчэ 170 11 гадзін фільтраў з ПЧД скафандраў. У выніку гэта спатрабіцца 483 гадзіны, што прыкладна роўна 20 солаў. Значыць, у мяне ёсць час, каб усё выправіць. Я вельмі блізка да МЗЧ, прыкладна 220 кіламетраў. Я не дазволю гэтаму перашкодзіць мне дабрацца туды. Мне ўжо не трэба, каб усё працавала ідэальна. Мне трэба толькі, каб ровер праехаў яшчэ 220 кіламетраў, а сістэма жыццезабеспячэння працавала яшчэ 15 сол. Усяго толькі. Час апрануцца і паглядзець на прычэп. Журнал «Сол 498». Зрабіў ПЧД і выяўляў, што ўсё не так ужо і дрэнна, але і не добра. Я сапсаваў 3 сонечныя панелі. Яны пад роверам і чортаврам і чортава пабітыя. Можа, яны яшчэ могуць даць некалькі ват, але надзеі на гэта мала. Я прывёз сюды адзін запасны сонечны модуль. Мне было патрэбна 28 для працы цягам дня, а я ўзяў 29, 14 на даху ровера, 7 на даху прычэпа і 8 на паліцах, якія я ўсталяваў па баках абодвух транспартаў. Я спрабаваў паставіць ровер на колы, але не хапіла сілы. Трэба будзе знайсці які-небудзь рычаг. Акрамя таго, што ён ляжыць на баку, я не бачу сур'ёзных праблем. Ну, гэта не зусім праўда. Буксіровачны замак проста разарваны. Палаву яго проста выдрала. На шчасце, прычэп таксама мае такі замак, таму ў мяне ёсць запасны. Сітуацыя з прычэпам страшнавата. Ён ляжыць з дагары нагамі на сваёй надзіманай кулі. Не ведаю, які з багоў злітаваўся нада мной і не дазволіў гэтай кулі лопнуць, але дзякую яму за гэта. Першае, што я павінен зрабіць, гэта перавярнуць прычэп. Чым даўжэй ён цісне на кулю, тым большая верагоднасць, што яна ўсё ж такі лопне. Пакуль я быў звонку, я сабраў 26 сонечных панеляў, якія не былі пад роверам, і паставіў іх зараджаць батарэі. Навошта губляць час? Такім чынам, зараз у мяне некалькі праблем. Па-першае, трэба паставіць прычэп на колы ці хаця б зняць вагу з надзіманай кулі. Далей паставіць ровер на колы. І нарэшце замяніць буксіровачны замак ровера запасным з прычэпа. Таксама трэба напісаць паведамленне для НАСА. Яны, напэўна, хвалююцца. Майнды гучна прачытала код Морзе. Перакуліўся. Зараз рамантуюся. Што? І гэта ўсё? Спытаў Ванкат праз тэлефон. Гэта ўсё, што ён сказаў, адказала Майнды, прыціснуўшы тэлефон плячом да вуха і набіраючы электронны ліст для зацікаўленых бакаў. Усяго 3 словы. Ні слова пра яго фізічны стан, пра абсталяванне, пра запасы. Вы мяне раскусілі, сказала Яна. Ён пакінуў дэталёвы справаздачу пра сітуацыю. Я проста вырашыла схлусіць вам без прычыны. Вельмі смешна, сказаў Ванкат.
Процягвай быць нахабай з чалавекам, які на 7 прыступкоў вышэйшай за цябе ў кампаніі. Убачыш, да чаго гэта прывядзе. О не, адказала Майнды. Я магу страціць працу міжпланетнага воерыста? Думаю, мне варта выкарыстаць свой дыплом інжынера дзесьці яшчэ. Памятаю, калі ты была сарамлівай. Цяпер я касмічны папарацы. Гэты настрой прыйшоў разам з працай. Так, сказаў Венкат. Проста адправь ліст. Я ўжо адправіла. Журнал Сол 499. Сёння ў мяне было шмат спраў, і я шмат паспеў зрабіць. Раніцай усё балела. Мне прыйшлося спаць на сцяне ровера. Спальню немагчыма раскласці, калі паветраны шлюз глядзіць у неба. Але я ўсё ж знайшоў спосаб выкарыстаць спальню. Я склаў яе і выкарыстаў як матрац. Карацей, сцяна ровера не прызначана для сну, але пасля ранішняй порцыі бульбы і вікудзіну я адчуваю сябе значна лепш. Спачатку я вырашыў, што маёй галоўнай мэтай павінен быць прычэп. Потым я змяніў сваё меркаванне. Пасля стараннага агляду я зразумеў, што ніколі не змагу перавярнуць яго адзіночку. Мне патрэбен ровер. Такім чынам, сёння я засяродзіўся на тым, каб паставіць ровер на колы. Я ўзяў усе свае інструменты для гэтага падарожжа, думаючы, што яны спатрэбяцца для перапрацоўкі МЗЧ. Разам з імі я ўзяў і кабелі. Калі я дабяруся да МЗЧ, мае сонечныя панелі і батарэі будуць на адным месцы. Я не хачу перасоўваць ровер кожны раз, калі мне спатрэбіцца дрыль на іншым баку МЗЧ, таму я ўзяў усе электракабелі, якія мог. Гэта добра, бо яны могуць працаваць як канаты. Я дастаў з кучы самы доўгі кабель. Той самы, які выкарыставаў для харчавання дрылю, што знішчы Pathfinder. Я называю яго сваім шчаслівым кабелем. Я падключыю адзін яго канец да батарэі, а другі я да таго самага няшчаснага дрылю. Потым выйшаў з дрылем на вуліцу і пачаў шукаць цвёрды грунт. Знайшоўшы яго, пайшоў настолькі далёка, наколькі дазваляў кабель. Я забіў аднаметровы свярдзел на палову ў камень, адключыў кабель і прывязаў яго да асновы свярдзела. Потым я вярнуўся да ровера і прывязаў кабель да багажных рашотак на даху. Цяпер у мяне быў доўгі тугі канат, які ішоў перпендыкулярна да ровера. Я падышоў да сярэдзіны кабеля і пачаў цягнуць яго ў бок. У мяне быў велізарны рычаг. Я толькі спадзяваўся, што свярдзел не зламаецца, пакуль я пераварочваю ровер. Я адцягнуў канат, націхаючы яго ўсё мацней і мацней. Хтосьці павінен быў паддацца, і гэтым кімсьці быў не я. На маім баку быў Архімед. Нарэшце ровер перавярнуўся. Ён упаў на колы, падняўшы вялізную хмару пылу ў паветра. Гэта было ціхае відавішча. Я быў досыць далёка, каб разрэджаная атмасфера Марса не магла данесці да мяне гукаў. Я адлучыў кабель, вызваліў свярдзел і вярнуўся ў ровер. Правёў поўную праверку сістэм. Гэта было дастобіса сумна, але неабходна. Усе сістэмы і падсістэмы працавалі нармальна, але РЭР выдатна папрацавалі над гэтымі роверамі. Калі я вярнуся на зямлю, куплю брюсон піва. Хоць, напэўна, трэба будзе купіць піва ўсім за ЛРР. Піва ўсім, чорт вазьмі, калі я вярнуся на зямлю. Пасля таго, як я паставіў ровер на колы, быў час брацца за прычэп. Праблема ў тым, што я знаходжуся ў кратары. Я праехаў большую частку рампы, калі ровер перакуліўся. І рампа знаходзіцца на заходнім краі кратэра. Таму з маёй пазіцыі сонца сядае вельмі рана. Я зацянёў на заходняй сцяной, і гэта лайно. Марс – гэта не зямля. У яго няма густой атмасферы, якая пераламляла прамені святла і рассейвала іх. Тут практычна вакуум. Калі сонца знікае, надыходзіць цемра. Фобас дае трохі святла, але недастаткова, каб я мог карыстацца ім. А Деймос – гэта маленькі кавалак лайна, ад якога няма якай карысці. Карацей, у мяне скончылася святло. Ненавіджу пакідаць прычэп лежачым на надзіманай кулі яшчэ на адну ноч, але я нічога не магу зрабіць. Ён перажыў увесь сённяшні дзень. Магчыма, будзе стабільна і цяпер. І яшчэ, паставіўшы ровер на колы, я зноў магу выкарыстоўваць спальню. Простыя рэчы, якія мы забываем цаніць. Журнал Сол 500. Калі я раніцай прачнуся, прычэп яшчэ не лопнуў, таму гэта было добрым пачаткам. З прычэпам было цяжэй, чым з роверам. Мне давялося цалкам перавярнуць прычэп. Гэта патрабавала значна больш сіл, чым учарашні труп з рычагом. Першы крок быў падвесці ровар бліжэй да прычэпа. Пасля гэтага трэба было капаць. О божа, колькі капаць. Прычэп быў уверх коламі з апушчаным носам. Я вырашыў, што найлепшы спосаб паставіць яго на колы, скарыстацца схілам і перавярнуць прычэп праз нос. Прымусіць яго зрабіць сальта і ўпасці на колы.
Я магу зрабіць гэта, прывязаўшы кабель да задняй часткі прычэпа і пацягнуўшы роварам. Але калі паспрабаваць гэта без папярэдняй ямы, прычэп проста будзе слізгаць па зямлі. Трэба было прымусіць яго уклюнуць. Патрэбна была яма перад носам, каб ён у яе праваліўся. Таму я выкапаў яму. Яма метр на 3 метры і метр у глыбіню. На гэта пайшло 4 жудасныя гадзіны цяжкай працы, але я зрабіў гэта. Я скочыў у ровар і паехаў уніз, цягнучы за сабой прычэп. Як я і спадзяваўся, прычэп закапаўся носам у яму і перавярнуўся, упаўшы на колы і ўзняўшы велізарны слуп пылу. Пасля гэтага я на момант сядзеў, замершы ад здзіўлення, што мой план спрацаваў. І вось я зноў без святла. Не магу дачакацца, калі я выберуся з гэтай праклятай цяні. Усё, што трэба, гэта праехаць 1 дзень у кірунку да МЗЧ і пазбаўлюся сцяны. Але пакуль што гэта яшчэ 1 ранні вечар. Я праведу яшчэ 1 ноч без прычэпа, які змяшчае маё жыццезабеспячэнне. Магчыма, з ім усё добра, але я не ўяўляю, ці працуе гэтае смецце ўнутры. У ровары ўсё яшчэ дастаткова запасаў для мяне. Я праведу рэшту вечара, атрымліваючы асалоду ад бульбы. Кажучы, атрымліваючы асалоду, я маю на ўвазе, ненавіджу я яе настолькі, што хачу забіваць людзей. Журнал Сол 501. Дзень пачаўся з нішто чаю. Нішто чай проста прыгатаваць. Спачатку наберыце трохі гарачай вады, потым дадайце нішта. Я эксперыментаваў некалькі тыдняў таму з бульба-шкарлупным чаем. Чым менш пра гэта ўзгадваць, тым лепш. Сёння я наважуся ўвайсці ў прычэп. Не самая простая задача, там досыць цесна давялася пакінуць у паветранай шлюзнай камеры ПЧД скафандр. Першае, што я заўважыў, гэта што ўнутры вельмі спякотна. Мне спатрэбілася некалькі хвілін, каб зразумець, чаму. Атмасферны рэгулятар усё яшчэ быў у бездакорным працоўным стане, але яму не было чаго рабіць. Без злучэння з роварам яму больш не трэба было спраўляцца з маім СО2. Атмасфера ў прычэпе была дасканалай, навошта нешта змяняць. Без патрэбы рэгуляваць паветра не пампавалася ў зукар для замаражвальнага падзелу, таму яно не вярталася як вадкасць, якую трэба было награваць. Але ж не забывайце, што рітэк выпрамяньваецца цепло без перапынку. Яго нельга выключыць, таму цепло проста накуплівалася. У рэшце рэшт была дасягнута раўнавага, пры якой цепло страчвалася праз корпус так хутка, як рітэк яго выпрацаваў. Калі вам цікава, пункт раўнавагі быў на стомных 41 градусах Цельсія. Я правёў поўную дыягностыку рэгулятара як сігнатара, і я шчасліва паведаміць, што абодва працуюць бездакорна. Вадаемістасць для рітэга была пустой, што не дзіўна. Яна мела адкрыты верх, я не планаваў, што яна перакуліцца. На падлозе прычэпа былі вялікія лужыны вады, і я доўга прыбіраў іх сваім спартыўным адзеннем. Емістасць я напоўніў дадаткова вадой з герметычнай емістасці, якую прынёс у прычэп Рэнэй. Не забывайце, што мне гэтая вада патрэбная для прапускання праз яе бурбалак паветра. Гэта мая сістэма награвання. Але агульная выснова такая, што навіны добрыя. Крытычнае абсталяванне выдатна працуе і абодва транспарты зноў на колах. Шлангі, якія злучалі ровар з прычэпам, былі добра зробленыя, таму аддзяліліся без пашкоджанняў. Я проста наструміў іх назад на іх месцы, і транспарты зноў мелі агульную сістэму жыццезабеспячэння. Апошняе, што трэба было адрамантаваць, гэта буксіравальная зашчапка. Яна была цалкам знішчаная, на яе прыйшлася ўся сіла аварыі. Як я і падазраваў, буксіравальная зашчапка прычэпа засталася непашкоджанай, таму я пераставіў яе на ровар і зноў злучыў 2 транспарты для падарожжа. Уся гэтая невялікая прыгода каштавала мне 4 солы, але цяпер я зноў у дзеянні, нібыта. Што, калі я зноў наеду на пылавую яму? Гэтым разам не пашанцавала. Наступнага разу выбрацца можа быць не так лёгка. Мяркую, гэта была крыху дзіўная аварыя. Праблема была ў тым, што адно кола было на цвёрдай глебе, а іншае на мяккім пыле. Патрэбны спосаб вызначыць, ці бяспечная зямля перад мной. Прынамсі, пакуль я не праеду рампу. Калі я апынуўся ўнізе басейна Скіапарэлі, я змагу разлічваць на нармальную пясчаную паверхню, да якой прывык. Калі б я мог мець што заўгодна, я б выбраў радыё, каб спытаць у НАСА пра бяспечны шлях уніз па рампе. Ну, калі б я сапраўды мог мець што заўгодна, то выбраў бы зялёна-шкурую, але прывабную каралеву Марса, якая выратуе мяне і захоча даведацца больш пра тое, што на зямлі называюць заняццем каханнем. Даўно я не бачыў жанчыну. Гэта я так проста кажу. Менш пра тое, каб пераканацца, што я не перакулюся зноў, я, сур'ёзна, без жанчыны ўжо гады.
Я ж не шмат прашу. І паверце мне, ботанік-інжынер-механік не вельмі папулярны сярод жанчын, але ўсё ж зразумееце, як бы там ні было, я буду ехаць павольней, нібыта па вузу. Гэта павінна даць мне дастаткова часу, каб адрэагаваць, калі адно кола пачне правальвацца. А яшчэ меншая хуткасць дасць мне большы крутоўны момант, што зменшыць шансы страціць шчаплення з паверхняй. До гэтага часу я ездзіў з хуткасцю 25 км на гадзіну, таму цяпер я зніжу яе до 5 км на гадзіну. Я ўсё яшчэ на вяршыні рампы, але яе даўжыня ўсяго 40 км. Я магу не спяшацца і бяспечна дабрацца да нізу. Гэта зойме каля 8 гадзін. Я зраблю гэта заўтра. Я зноў сяджу без святла. Гэта таксама мае сваю перавагу. Калі я з'еду з рампы, я змагу прама накіравацца да МЗЧ, што будзе аддаляць мяне ад сцяны кратера. Я зноў буду атрымліваць асалоду ад поўнага дня святла замест толькі паловы дня. Калі я вярнуся на зямлю, я стану вядомым, так? Бесстрашны астранаўт, які пераадолеў усе перашкоды, так? Закладаюся, жанчыны такое любяць. Яшчэ больш прычын выжыць. Здаецца, што ён усё адрамантаваў, растлумачыла Майндзі, а яго сённяшняе паведамленне такое. Цяпер ужо лепш, таму я мяркую, яго ўсё працуе. Яна агледзела смешлівыя твары ў пакоі для нарадаў. Неверагодна, сказаў Міч. Цудоўныя навіны, прагучаў голас Бруса з гучнагаварыцеля. Венкат нахіліўся да гучнагаварыцеля. Як там падрыхтоўка планаў пераробкі МЗЧ, Брус? Ці хутка ЛРР падрыхтуець інструкцыю? Мы працуем над гэтым кругласутачна, сказаў Брус. Мы пераадолелі большую частку перашкод. Цяпер працуем над дэталямі. Добра, сказаў Венкат. Можа, ёсць нейкія нечаканасці, пра якія мне варта ведаць. Вымавіў Брус. Так, едзь крыху. Магчыма, гэта не найлепшыя абставіны для гэтага. Я вярнуся ў Юстан з інструкцыяй праз 1-2 дні. Тады можна будзе прайсціся па ёй разам. Злавесна, сказаў Венкат. Але нічога, мы яшчэ да гэтага вернемся. Мне можна распаўсюдзіць інфармацыю? Спытала Эні. Было б добра бачыць у сённяшніх навінах штосьці яшчэ, акрамя месца аварыі. Безумоўна, сказаў Венкат. Будзе добра пачуць добрыя навіны для перамены. Майндзі, колькі часу яму яшчэ ехаць да МЗЧ? Пры яго звычайнай хуткасці ў 90 км за сол, сказала Майндзі, ён павінен дабрацца туды ў сол 504, сол 505, калі не будзе спяшацца. Ён заўсёды кіруе раніцай, заканчваючы каля поўдня. Яна праверыла дадатак на сваім ноутбуку. Поўдзень 504 сола будзе ў 11:311 раніцай у гэтую сераду ў Юстане. Поўдзень 505 сола будзе ў 12:21 дня ў чацвер. Міч, хто кіруе сувязю з МЧРС у 4-й? Каманда кіравання місіяй АРС-3, адказаў Міч. Яна будзе ў пакоі кіравання другім. Мэркую, ты таксама там будзеш? Не сумнявайся, я дакладна буду. Я таксама журнал Сол 502. Кожны дзень падзякі мая сям'я ездзіла з Чикаго ў Сандаскі. Гэта займала 8 гадзін. Там жыла маміна сястра. Заўсёды вадзіў бацька, і ён быў самым павольным і асцярожным кіроўцам з усіх, хто калі-небудзь садзіўся за руль. Сур'ёзна, ён кіраваў так, нібы здаваў вадзіцельскі экзамен. Ніколі не перавышыў абмежавання хуткасці, заўсёды трымаў рукі на 10 і 2 гадзінах, наладжваў люстэркі перад кожнай паездкай і падобнае. Гэта вар'яцтва зводзіла з розуму. Мы ехалі па шашы, машыны праляталі злева і справа міма нас. Некаторыя з іх сігналілі таму, што, шчыра кажучы, захаванне абмежавання хуткасці робіць вас небяспекай на дарозе. Я хацеў выскачыць і падштурхнуць. Менавіта так я сябе адчуваў увесь гэты пракляты дзень сёння. 5 км/гам – гэта літаральная хуткасць пешахода. Я так праехаў цэлых 18 гадзін, але маленькая хуткасць гарантавала, што я больш не правалюся ў якую-небудзь пылавую яму на дарозе. І вядома ж, я не напаткала ніводнай. Я мог бы ехаць на поўнай хуткасці і не меў бы праблем. Але лепш бяспека, чым шкадаванне. Добрая навіна ў тым, што я з'ехаў з рампы. Я разбіў лагер адразу, як выехаў на роўную мясцовасць. Я ўжо перавыканаў план кіравання на дзень. Я мог бы паехаць далей, батарэі яшчэ мелі каля 15% зарада, але я хачу выкарыстаць як мага больш святла для маіх сонечных панеляў. Нарэшце я ў басейне Скіапарэлі і таксама далёка ад сцяны кратэра. Цяпер у мяне будзе поўны светлавы дзень. Я вырашыў, што гэта сапраўды вельмі асаблівы выпадак. Я з'еў харчовы паёк з надпісам «Выжыў пасля таго, што магло мяне забіць». Божа мой, я ўжо забыў, якая смачная сапраўдная ежа.
Калі пашанцуе, праз некалькі солаў я з'ём прыбыццё. Журнал Сол 503. Мне не ўдалося зарадзіцца ўчора цалкам, таму што я занадта доўга ехаў і дэцэмбры паспеў зарадзіцца толькі на 70%. Таму сёння быў скарочаны час кіравання. Я пераадолеў 63 кіламетры, перш чым змог зноў разбіць лагер. Але я не надта засмучаны, бо мне засталася ўсяго 148 кіламетраў да МЗЧ. Гэта значыць, што я буду там паслязаўтра. Святое пекла. Я сапраўды гэта зраблю. Журнал Сол 504. Святыя яйкі. Гэта неверагодна. Святыя яйкі. Святыя яйкі. Добра, спакойна. Спакойна. Я праехаў сёння 90 кіламетраў. Па маіх разліках я за 50 кіламетраў ад МЧ. Я магу дабрацца туды заўтра. Я вельмі ўзрушаны, але прычына, чаму я шалёны, я злавіў сігнал ад МЗЧ. НАСА прымусіла МЗЧ перадаваць у эфір сігнал маяк хаба РСУ-3. А чаму б і не? Гэта цалкам лагічна. У адрозненне ад майго старога рова, МЗЧ у добрым стане, цалкам працаздольная машына, гатовая выконваць загады. І яны загадалі яму ўдаваць, што ён з'яўляецца хабам РСУ-3, каб мой ровар пачуў гэты сігнал і паказаў, дзе ён знаходзіцца. Гэта выключна добрая ідэя. Мне не давядзецца валачыцца на вакал, шукаючы яго. Я паеду на прасткі. Я злавіў толькі прабліск сігналу. Лепш будзе лавіць, калі я пад'еду бліжэй. Ён мае 3 дадатковыя сродкі сувязі з зямлёй, але яны вельмі вузка накіраваныя і створаныя для сувязі пры умове бачнасці. Дзіўна думаць, што пясчаны бархан перашкаджае мне чуць, што кажа МЗЧ, але той можа без праблем размаўляць з зямлёй. МЗЧ чакаў на паўднёва-заходняй частцы Скіапарэлі. Ён дасягаў 27 метраў у вышыню, яго канічны корпус зіхацца ў палудзенным сонцы. Ровар пераваліўся праз бліжэйшы бархан, цягнучы за сабой прычэп. Ён запаволіўся на хвіліну, а потым паехаў да карабля на поўнай хуткасці. Ён спыніўся на адлегласці 20 метраў. Астранаўт унутры надзеў скафандр і ўзрушана выйшаў са шлюза. Ён устаў на калені, пастукаў сябе ў грудзі і абняў пасадачную апору. Пасля серыі радасных скачкоў ён знесілена ўстаў, упершыню адчуўшы, што можа выжыць. Раздзел 25. Журнал СОТ-5. Я ўсё ж такі зрабіў гэта. Я ў МЗЧ. Ну, цяпер я зноў у ровары. Я заходзіў у МЗЧ, каб зрабіць загрузку і праверку сістэмы. Увесь час давялося б быць у ПЧД-скафандры, бо там пакуль няма жыцця забеспячэння. Зараз ён правадзіць самаправерку, я перадаю яму праз шлангі кісларод і азот з ровара. Так яго і задумалі. Ён не мае свайго паветра. Навошта яго насіць? Гэта марны груз, калі вас побач ёсць хаб, поўны паветра. Мяркую, сябры з НАСА цяпер адкрыкуваюць шампанскае і шлюць мне шмат паведамленняў. Я прачытаю іх крыху пазней. Першая задача – наладзіць жыццё забеспячэнае ў МЗЧ. Пасля гэтага я змагу зручна працаваць унутры. Потым мяне чакае сумная размова з НАСА. Змест можа быць цікавым, але 14-хвілінная затрымка сігналу паміж мной і зямлёй зробіць яе зануднай. Юстон, вітання ад усіх нас тут у цэнтры кіравання місіяй. Добра спраўдзіўся. Які твой статус? Дзякуй. Ніякіх фізічных ці псіхічных праблем. Ровар і прычэп уже даволі зношаныя, але яшчэ працаздольныя. Аксігенатар і рэгулятар працуюць добра. Я не ўзяў аднаўляльнік вады, проста захапіў ваду. Засталася шмат бульбы. Магу пратрымаць да 549 сола. Прыемна гэта чуць. Гермес ляціць, як і планавалася для пралёту праз Сол 549. Як ты ведаеш, МЗЧ павінен скінуць крыху вагікі, каб здзейсніць перахоп. Мы дашлем табе патрэбныя ўказанні на працягу дня. Колькі ў цябе засталася вады? Што ты рабіў з мачой? У мяне засталася 550 літраў вады. У дарозе я выкідваў мачу на звонку. Беражы ваду, больш не выкідвай мачу, зберагай яе нідзе. Уключі радыё на ровары і пакінь яго ўключаным. Мы зможам звязацца з ім праз МДЧ. Брус заваліўся ў кабінет вэнката і стомлена сеяў крэсла. Ён кінуў партфель на падлогу і апусціў рукі з падлакотнікаў. «Добра, даляцю?» – спытаў вэнкат. «Я ўжо забыўся, што такое сон», – адказаў Брус. «Усё гатова?» – спытаў вэнкат. «Так, гатова», – сказаў Брус. «Але табе гэта не спадабаецца?» «Слухаю». Брус падняўся і падняў з падлогі партфель. «Май на ўвазе», – сказаў Брус, дастаючы з партфеля буклет. «Гэта вынік 1000 гадзін працы, праверак і ўсебаковага разгляду лепшых спецыялістаў ЛРР. Упэўнены, што гэта было цяжка абстрыкчы карабель, які ўжо быў створаны як мага лягчэйшым», – сказаў вэнкат.
Брус штурхнуў буклет па слізкай паверхні стала да Венката. Праблема ў хуткасці, неабходнай для перахопу. МЗЧ створаны для выхаду на нізкую марсіянскую арбіту, а гэта 4,1 км в секунду, але Гермес будзе прылятаць з паскарэннем 5,8 км в секунду. Венкат прагартаў буклет. І калі падсумаваць, спачатку мы дадамо паліва. МЗЧ вырабляе ўласнае паліва з марсіянскай атмасферы, але ён абмежаваны колькасцю наяўнага вадароду. У яго дастаткова, каб вырабіць 19 197 кілаграмаў паліва, як і задумана. Калі мы дамо яму больш вадароду, ён вырабіць больш. Наколькі больш? З кожнага кілаграма вадароду ён можа зрабіць 13 кілаграмаў паліва. Водні мае 550 літраў вады. Мы скажам яму электралізаваць ваду, каб атрымаць 60 кілаграмаў вадароду. Брус працягнуўся праз стол і перагарнуў некалькі старонак, паказваючы на дыяграму. Палівазавод можа вырабіць з іх 780 кілаграмаў. Калі ён электралізуе сваю ваду, што ён будзе піць? Каб пратрымаць астатні час, яму трэба толькі 50 літраў. У чалавечым целе вада не затрымліваецца. Ён можа электралізаваць матчу, таму можам адкласці некалькі літраў на апошнія дні. Разумею, і што гэтыя 780 кілаграмаў паліва дадуць нам? Спытаў Венкат. Яны даюць нам 300 кілаграмаў грузападымальнасці. Усё звязана з суадносінамі паліва да нагрузкі. Першапачатковая вага МЗЧ складае больш за 12 600 кілаграмаў. Нам трэба знізіць яе да 7300 кілаграмаў. Гэта з улікам дадатковага паліва. Таму астатняя частка буклета тлумачыць, як зняць з карабля больш за 5000 кілаграмаў. Венкат адкінуўся назад. Раскажы падрабязна. Брус дастаў яшчэ адну копію буклета з партфеля. Нешта было відавочным. Канструкцыя прадугледжвае 500 кілаграмаў марсіянскага грунту і ўзораў камянёў. Зразумела, мы не возьмем іх. Таксама ёсць толькі адзін пасажыр замест 6. Гэта эканоміць 500 кілаграмаў, калі ўлічыць іх вагу і вагу іх касцюмаў і рыштунку. І можна скінуць яшчэ 5 паскаральных крэслаў. І відавочна, мы прыбяром усё неістотнае, медыцынскі набор, інструменты, унутраны інвентар, рамяні і ўсё, што не прымацавана. Ну і нешта з таго, што прымацавана. Потым, працягваў ён, выкінем усё жыццезабеспячэнне. Бакі, помпы, награвальнікі, шлангі, сістэмы паглынання СО2, нават ізаляцыю на ўнутраным боку корпуса. Нам яна не патрэбная. Водні ўвесь палёт будзе ў скафандры для ПЧД. Ці не створыць гэта нязручнасці для яго пры кіраванні човнам? Спытаў Венкат. Ён не будзе кіраваць зусім, сказаў Брус. Майор Мартінес будзе кіраваць МЗЧ дыстанцыйна з Гермеса. МЗЧ створаны з магчымасцю дыстанцыйнага кіравання. Урэшце рэшт яго пасадзілі дыстанцыйна. А калі нешта здарыцца? Спытаў Венкат. Мартінес, лепшы пілот, сказаў Брус. Калі будзе надзвычайная сітуацыя, вы захочаце, каб менавіта гэты чалавек кіраваў караблём. Задумана працягнуў Венкат. У нас яшчэ не было такога, каб карабель з экіпажам быў кіраваны дыстанцыйна. Але хай будзе. Працягвай. Раз Уотні не будзе кіраваць караблём, яму не патрэбныя прыборы кіравання. Мы выкінем прыборныя панелі і ўсе электра- і датадраты, што ідуць да іх. Ого, сказаў Венкат. Мы проста патрашым МЗЧ. Я толькі пачаў, сказаў Брус. Энергаспажыванне значна зменшыцца з-за адсутнасці жыццезабеспячэння, таму мы выкінем 3 з 5 батарэі запасную энергасістэму. Арбітальная манеўровая сістэма мае 3 дадатковыя энергасістэмы. Мы пазбавімся іх. Таксама другасная і трэцяя сістэма сувязі таксама лішнія. Чакай, што? Сказаў здзіўлены Венкат. Ты хочаш мець дыстанцыйна кіраваны ўзлёт без рэзервовай сістэмы сувязі? Няма патрэбы, сказаў Брус. Калі сувязь перарвецца падчас узлёту, час на аднаўленне сувязі будзе занадта вялікім, каб нешта выправіць. Рэзервовая сувязь нам не дапаможа. Гэта становіцца сапраўды рызыкоўным, Брусе. Брус уздыхнуў. Ведаю, Венкат. Іншага спосабу проста няма. І я яшчэ не дайшоў да найгоршага. Венкат пацёр лоб. Рады Бога, кажы, што найгоршае. Мы здымем насавы паветраны шлюз в окне корпусную панель 19. Венкат міргнуў. Вы здымаеце пярэднюю частку карабля? Зразумела, сказаў Брус. Насавы паветраны шлюз дае ўжо 400 кілаграмаў. Вокны таксама надзвычай цяжкія, і яны злучаныя з корпуснай панелю 19, таму яе таксама можна прыбраць. Дык ён узлеціць з вялікай дзіркай спіраду карабля?
Ми скажемо йому накрити її полотном габа. Полотном габа? Для запуску на орбіту? Брус потиснув плечима. Головна задача корпуса – утримлювати повітря унутрі. Марсіянська атмосфера вельми розряджена, тому нам не потрібна висока обтякальність. Коли корабель розгоніться достатково, каб відчувати цю працю повітря, він буде вже настільки висока, що повітря там практично не буде. Ми провели всі модельні випробування. Має бути нормально. Ти відправляєш його у космос, накритим брезентом. Ну, амаль докладно так. Як на хуткую руку загружану машину. Ого, можна протягувати? Зразумело, не терпіться послухати. Ми скажемо йому зняти задню панель герметичного отсека. Це опошня панель, яку він може зняти з допомогою наявних інструментів. Так само ми позбавимося додаткової полівної помпи. Шкода його здимати, але він занадто тяжкий для своєї користі. І ми відміняємо руховик першої ступені. Руховик? Так. Паскаральник першої ступені добре працює без одного руховика. Це зекономить нам велику кількість ваги. Тільки під час узльоту на першій ступені, але все одно, вельми ефективне зниження ваги. Брус замовчав. «Гэта все?» – спитав Венкат. Ого, Венкат уздихнув. Ви викинули більше з запасних систем, якою це дає вірогідність аварії? Каля 4%. Єзусе Христе, сказав Венкат. У звичайних умовах ми навіть не розглядали б такі ризики. «Гэта все, що у нас є, Венкат», – сказав Брус. Ми зробили всі макчимої перевірки і провели кучу моделювання. Має бути добре, коли все буде запрацювати, як треба. Так. Цудовно, сказав Венкат. Ви жартуєте? Признаємо, переробки вельми значні, але їх треба зробити. Інструкція, яку ми дослали, утримливає тлумачні для кожного кроку з інструментами, які у тебе є. Так само ти повинен почати електролізувати воду, каб здобути водород для полівової фабрики. Ми хутко дошлем тобі для цього інструкції. Ви відправляєте мене у космос у кабріолеті. Дірку накриє полотна габа. Це буде достатково для аеродинаміки у марсіянській атмосфері. Це буде тканевий дах. Ну, тоді добра. Журнал Сол 506. По дорозі сюди, у вольний час, я придумав мастерню. Я вирішую, що мені спотребиться місце для праці з різними речами без необхідності носити скафандр для ПЧД. Я розпрацював геніальний план, поводле якого теперішня спальня стала б новим домом для оксигенатора і регулятора, а спустошений причеп став би моєю майстернею. Дурна ідея, і я її не скористаюся. Усе, що мені треба, це герметична простора, у якій я можу працювати. Ніяк я переконав себе, що спальня не підходить, бо заносити у її нечто марудне. Але це не буде так уже складено. Я не долучена до повітряного шлюзу ровера, тому один спосіб заносити її речі досить нудний. Занести все у ровер, підключити спальню до повітряного шлюзу знутрі, надзьмуть її, занести речі у спальню. Мені так само треба буде винести з спальні всі інструменти і прибори, коли спотребиться згорнути її і зробити ПЧД. Тому так, це буде надокучливо, але все, що мені це коштує, це час. А з часом у мене все у порядку. У мене зосталося 43 соли до прильоту Гермеса праз Марс. І глядячи на інструкції, які я дала НАСА для переробок, я можу використовувати сам МЗЧ як майстерню. Вар'яти з НАСА хочуть, щоб я як мога більш цікавився з МЗЧ, але мені треба буде розбирати корпус до кінця. Тому перше, що я зроблю, приберу увесь непотрібний хлам на кшталт кресла, панеля керування і іншого. Коли це зроблю, у мене буде шмат місця для праці. Але сьогодні я нічого не роблю засудженим на знищення МЗЧ. Сьогодні цілий день були системні перевірки. Тепер, коли я знову на зв'язі з НАСА, я повинен вернутися до поводінної безпеки перш за все. Невідомо, чому НАСА не має повної віри у мій зляплений, з чого прийшло ровер, ці у мій метод скидання усього причеп. Вони примусили мене провести повні перевірки систем на кожному складнику. Усе, як і раніше, працює добре, хоч і зношується. Регулятор і оксигенатор не на піку ефективності, м'яко кажучи, а причеп губляє повітря. НАСА моцно нервується з-за цього, але вибору у нас нема. Відповідно, вони сказали мені провести повну діагностику МЗЧ. Він у значно ліпшому стані. Усе виразно, акуратно і бездокорно працює. Я вже амаль забився, як виглядає нове обсталювання. Шкода, що доведеться розірвати його на кавалки. «Ти забівотні», – сказала Льюіс. «Так», – сказав Мартінес, злосно глядячи на монітор.
На экране абвінаваўча міргалі словы «сутыкненне з паверхняй». «Я ўжыла да яго брудны трук», – сказала Йоган-сан. «Я дала яму памылковыя паказанні вышыні і зрабіла заўчаснае выключэнне рухавіка 3. Гэта смяротная камбінацыя». «Правалу місіі не павінна было здарыцца», – сказаў Мартінес. «Я павінен быў заўважыць, што паказанні былі лжывымі, яны занадта нетыпавыя». «Не пераймайся», – сказала Льюіс. «Менавіта таму мы трэніруемся. У цябе ўсё яшчэ ёсць 3 тыдні, каб навучыцца». «Навучуся», – казаў Мартінес. «У нас было толькі 1 тыдзень трэніровак па дыстанцыйнай пасадцы», – сказала Йоган-сан. «Гэта планавалася толькі на выпадак, калі мы правалімся да пасадкі. Мы б запусцілі МЗЧ, каб ён дзейнічаў як спадарожнік. Гэта быў варыянт для мінімізацыі стратаў». «Цяпер ад гэтага залежыць місія», – сказала Льюіс. «Таму зрабіце ўсё правільна». «Слухаюся, капітан», – сказаў Мартінес. «Перазапускаю даныя на сімулятар», – сказала Йоган-сан. «Хочаш паспрабаваць нешта асаблівае?» «Здзіў мяне», – сказаў Мартінес. Пакідаючы пакой кіравання, Льюіс накіравалася да рэактара. Пакуль яна выбіралася па лясвіцы да цэнтра карабля, дзеянне цэнтрабежнай сілы паступова слабела, становячыся амаль нулявым, калі яна дасягнула ядра. Фогель падняў пазірк з камп'ютарнай панелі. «Капітан, як справа з рухавікамі?» – спытала яна, трымаючыся за паручань на сцяне, каб рухацца разам з пакоем, які павольна круціўся. «Усё працуе ў дапушчальных межах», – сказаў Фогель. «Я цяпер праводжу дыягностыку рэактара. Думаю, Йоган-сан зараз занята трэніроўкай па запуску. Таму я, магчыма, зраблю гэтую дыягностыку за яе». «Добрая ідэя», – сказала Льюіс. «А як справы з курсам? Усё ў парадку», – сказаў Фогель. «Неабходнасці ў карэкціроўцы няма. Мы ўсё яшчэ рухаемся па запланаванай траекторыі з адхіленнямі менш за 4 метры. Паведамі мне, калі будуць змены». «Джа, капітан». Праплыўшы да іншага канца ядра, Льюіс скарысталася іншай лясвіцай, каб выйти, зноў набываючы вагу падчас спуску ўніз. Яна накіравалася ў падрыхтоўчы пакой паветранага шлюзу 2. Бэк трымаў маток металічнага дроту ў адной руцэ і пару рабочых пальчатак у другой. «Ага, капітан. Што здарылася?» «Я хацела б ведаць твой план па вяртанні Марка». «Усё проста. Калі захоп курсу пройдзе паспяхова», – сказаў Бэк. «Я толькі што закончу злучаць усе тросы, якія ў нас ёсць у А1. Ён 214 метраў даўжынёй. На мне будзе ПММ, таму рухацца вакол будзе проста. ПММ – персанальны манеўравальны модуль, які дазваляе астранаўтам выконваць ПЧД без прывязкі да карабля тросам. Глядзі фільм «Гравітацыя». Я магу бяспечна рухацца з паскарэннем да 10 метраў за секунду. Больш высокае паскарэнне стварае рызыку парваць трос, калі я не змагу своечасова спыніцца. З якім, на твою думку, адносным паскарэннем ты здольны справіцца? Маючы на ўвазе, калі дабяруся да Марка. Я магу лёгка захапіць МЗЧ на 5 метрах за секунду. 10 метраў за секунду падобнае на скачок на рухомы цягнік. Пры крыху большым паскарэнні я магу прамахнуцца. Такім чынам, улічваючы бяспечнае паскарэнне ПММ, наша адхіленне ад паскарэння МЗЧ павінна быць у межах 20 метраў за секунду. І захоп павінен адбыцца ў межах 214 метраў, сказаў Бэк. «Даволі вузкая прастора для памылкі. У нас ёсць вялікі запас», сказала Льюіс. «Запуск адбудзецца за 52 хвіліны да захопу і працягнецца 12 хвілін. Калі рухавік С2 у Марка спыніцца, мы даведаемся нашу кропку захопу і паскарэння. Калі нас яны не задаволяць, у нас будзе 40 хвілін на выпраўлены. 2 міліметры за секунду нашага рухавіка здаюцца невялікімі, але за 40 хвілін мы можам перасунуцца на 5,7 кіламетра». «Добра», сказаў Бэк. «І 214 метраў – гэта не жорсткая мяжа». «Жорсткая», выправіла яго Льюіс. «Не», сказаў Бэк. «Я ведаю, што нельга выхадзіць без прывязкі, але без троса я мог бы дабрацца далей». «Не варыянт», сказала Льюіс. «Але мы маглі б падвоіць ці патроіць нашу бяспечную зону захопу». «Мы закрылі гэтую тэму», жорстка сказала Льюіс. «Так, капітан». Журнал СО-526. Ёсць няшмат людзей, якія могуць пахваліцца, што яны разбурылі касмічны карабель за 3 мільярды долараў. Але я адзін з іх. Я выкідваў крытычнае абсталяванне з МЗЧ направа і налева. Прыемна ведаць, але што мой запуск на арбіту не будзе мець баласту з усіх гэтых надакучлівых рэзервовых сістэм. Першае, што я зняў, былі дробязі. Затым настала чарга рэчаў, якія я мог разабраць.
Наприклад, командне кресло, некалькі резервових систем і панелі керування. Я нічого не придумваю, виконую указані інструкції від НАСА, яка є створена для полягчення задачі. Часам я сумую па днях, калі приймаю рашэнні самастойна. Потым я адганяю гэту думку і згадваю я, што мне значна лепш з геніямі, якія вырашаюць, што мне рабіць, чым самастойна трапляць у біду. Перыядычна я апранаю скафандр, залазю ў паветраны шлюз як мага большай колькасцю манатак і выкідваю іх вонкі. Месцовасць вакол МЗЧ выглядае як дэкарацыі да Сенфорда і сына. Амерыканскі сітком, заснаваны на серыяле BBC «Стептас і сын», трансляваўся на канале NBC з 1972 па 1977 год. Я даведаўся пра Сенфорда і сына з калекцыі Льюіс. Сур'ёзна, гэтая жанчына павінна пагаварыць з кімці пра яе любоў да 70-х. Журнал Сол 529. Я ператвараю сваю мачу ў ракетнае паліва. Гэта праз чым вам здаецца. Мача складаецца ў асноўным з воды. Раздзяленне вадароду і кіслароду патрабуе толькі пары электродаў і току. Праблема ў зборы вадароду. У мяне няма ніякага абсталявання для вылучэння вадароду з паветра. Атмасферны рэгулятар не ўмее гэта рабіць. Апошні раз, калі я аддзяляў вадарод ад паветра, тады, калі я ператварыў габ у бомбу, я спальваў яго, каб ператварыць у ваду. Відавочна, што цяпер гэта будзе контрпрадуктыўна. Але НАСА ўсё прыдумала і дало мне паслядоўнасць дзеянняў. Спачатку я адключыў роўвер і прычэп адзін ад аднаго. Затым, знаходзячы скафандры для ПЧД, я прыбраў ціск у прычэпе і запоўніў яго чыстым кіслародам на чвэрць адной атмасферы. Потым я адкрыў пластыкавую скрыню поўную мачы і апусціў яе 2 электроды. Вось для чаго была патрэбна атмасфера. Без яе мача проста адразу выпарылася, а я застаўся б акружаны атмасферай з мачы. Электроліз падзяліў вадарод і кісларод. З часам ён ператварыў мачу ў сапраўды агідны асадак, выцягнуўшы з яе ваду. Зараз прычэп быў напоўнены яшчэ большай колькасцю кіслароду і вадароду. Вельмі небяспечна на самой справе. Потым я ўключыў атмасферны рэгулятар. Ён нават не распазнае вадарод, але ведае, як выцягнуць кісларод з атмасферы. Я зламаў усе засцерагальнікі і налазіў яго на выцягванне ўсіх 100% кіслароду. Калі ён гэта зрабіў, усё, што засталася, было вадародам. Потым я адчыніў унутраныя дзверы паветранага шлюзу і ўключыў яго помпу. Шлюз думаў, што пампавае паветра толькі са свайго аб'ёму, а на самой справе выкачваў увесь прычэп. Выпампаванае паветра апынулася ў баку паветранага шлюзу, і вось вам бак чыстага вадароду. Апошні крок занесці паветраны бак шлюзу да МЗЧ і перадаць яго змасціва ў яго вадародныя бакі. Я казаў гэта шмат разаў, але слава стандартызаванай сістэмы клапанаў. Калі я пераправіў вадарод, я ўключыў палівую фабрыку, і яна пачала вырабляць дадатковае паліва, якога я маю патрэбу. Да дня запуску я павінен паўтарыць гэтую паслядоўнасць яшчэ некалькі разаў. Я мог бы зрабіць усё за адзін раз, але НАСА не хоча, каб у мяне засталася мала вады, пакуль не надыдзе дзень запуску. Ім спакайней, калі я буду рэалізаваць смалічаць мочу час ад часу, бо я ўжо выкарыстаў гэтую ваду. Калі я гэта перажыву, я буду ўсім расказваць, што высцаў свой шлях на арбіту. Вітаю, Марк. Йогансан, светлояйкі, нарэшце вам дазволілі размаўляць са мной наўпрост. Так, НАСА дало дазвол на прамыя зносіны гадзіну таму. Мы ўсяго за 35 светлавых секунд ад цябе, таму можам размаўляць амаль у рэжыме рэальнага часу. Я толькі што наладзіла сістэму і правяраю яе. Чаму яны так доўга не дазвалялі нам пагаворваць? Чаму? Псіхолагі баяліся магчымых канфліктаў. Што? Толькі таму, што вы кінулі мяне на пустыннай планеце без шансаў на выжыванне? Смешна, толькі не жартуй так з Льюіс. Зразумеў. Дык, дзякуй, што вярнуліся за мной. Гэта самае малое, што мы маглі зрабіць. Як ідуць справы з мадэрнізацыяй МЗЧ? Нядрэнна. НАСА напісала добрую інструкцыю, яна карысная. А значыць, выконваць яе проста. Апошнія 3 дні я здымаў корпусную панель 19 і пярэдняе акно. Нават у Марс-G яны цяжкія сволачы. Калі мы забером цябе, я займуся з табой шалёным неўтаймоўным сексам. Падрыхтуй сваё цела. Я гэтага не пісала. Гэта быў Мартінес. Я адышла ад кансолі ўсяго на 10 секунд.
Я вельмі сумую па вас, сябры. Журнал Сол 543. Я скончыў. Мабыць, скончыў. Я выканаў усё са спісу. Заче гатовы да палёту, і праз 6 солаў ён зробіць гэта. Спадзяюся. Ён можа і не ўзляцець. Урэшце я зняў рухавік. Я мог нешта накапіярыць на любым этапе працэсу, і няма ніякага спосабу праверыць стартавую ступень. Як толькі вы яе запусціце, яна ўжо не спыніцца. Тым не менш, усё астатняе будзе правярацца пастаянна да самага запуску. Некаторыя праверкі зраблю я, іншыя дыстанцыйна НАСА. Яны не кажуць, якая верагоднасць аварыі, але я мяркую, што яна найвышэйшая за ўсю гісторыю. Юрый Гагарин меў значна больш надзейны і бяспечны карабль, чым мой, а савецкія караблі былі праклятымі смяротнымі пасткамі. «Добра», – сказала Льюіс, – «заўтра вялікі дзень». Каманда плавала ў рэку. Яны спынілі кручэнне карабля для падрыхтоўкі да маючай адбыцця аперацыі. «Я гатовы», – сказаў Мартінес. «Югансан праверыла на мне ўсё, што магла. Я прайшоў усе сцэнары на арбіце». «Усё, акрамя катастрафічных парушэнняў», – выправіла яго Югансан. «Ну так», – сказаў Мартінес. «Не вельмі разумна сімуляваць выбух пры запуску. З гэтым нічога не зробіш. Фогель», – сказала Льюіс. «Як наш курс?» «Бездакорны», – сказаў Фогель. «Мы ў межах 1 метра ад запланаванага шляху і за 2 сантыметры ў секунду ад запланаванага паскарэння». «Добра», – сказала яна. «Бек, як у цябе?» «Усё гатова, капітан», – сказаў Бек. Я злучыў усе тросы і зматаў іх у паветраным шлюза 2. Мой скафандр і ПММ наладжаны і гатовы. «Добра», – сказала Льюіс. План дзеянняў досыць просты. Мартінес будзе кіраваць палётам МЗЧ, Югансан будзе аператарам сістэмы запуску. Бек і Фогель, вы павінны быць у паветраным шлюзе з адчыненымі знешнімі дзвярыма яшчэ да запуску МЗЧ. Вам давядзецца чакаць 52 хвіліны, але я не хачу рызыкаваць з тэхнічнымі праблемамі шлюзу ці вашых скафандраў. Калі адбудзецца перахоп, задачай Бека будзе забраць Вотні. «Ён можа быць у дрэнным стане, калі я да яго дабяруся», – сказаў Бек. «Абадраны МЗЧ дасягне 12 G падчас запуску. Ён можа быць без прытомнасці і нават мець унутраныя кровазліцці». «І менавіта ты наш лекар», – сказала Льюіс. «Фогель, калі ўсё пойдзе па плане, ты пацягнеш Бека з Вотні за трос назад на борт. Калі ўзнікнуць праблемы, ты будзеш яго страхоўкай». «Так», – сказаў Фогель, – «хацелася б зрабіць нешта яшчэ зараз», – сказала Льюіс. «Але ўсё, што нам засталося, гэта чакаць. Ваш расклад ачышчаны. Усе навуковыя эксперыменты адкладзаны. Калі зможаце, паспіце. Калі не, правядзіце дыягностыку вашага абсталявання. Мы забярэм яго, капітан», – сказаў Мартінес. «Праз 24 гадзіны Марк Вотні будзе проста тут, у гэтым пакоі». «Будзем спадзявацца, што так, майор», – сказала Льюіс. «Усе вольныя». «Завяршальныя праверкі для гэтай змены выкананы», – сказаў Міч у мікрафон гарнітуры. «Кантроль часу». «Слухаю, палёт», – адказаў кантроль часу. «Час да запуску за 16 гадзін, 9 хвілін, 40 секунд». «Крапка. Прынята. Усім станцыям змена кіраўніка палёту». Ён зняў гарнітуру і пацёр павекі. Брэндон Хатч узяў гарнітуру ад яго і надзеў яе. «Усім станцыям, кіраўнікам палёту цяпер з'яўляюся Брэндон Хатч. Патэлефануй мне, калі нешта здарыцца», – сказаў Міч. «Калі не, то ўбачымся заўтра». «Паспіце, бос», – сказаў Брэндон. Вэнкат назіраў з агляднай пакоя. «Навошта пытаць кантроль часу?» – прабурчыў ён. На цэнтральным экране свяціцца вялізны гадзіннік місіі. «Ён нервуецца», – сказала Энні. «Ты не часта гэта бачыш, але менавіта так выглядае Міч Гендерсан, калі ён нервуецца. Ён правярае ўсё двойчы і тройчы». «Не дзіўна», – сказаў Вэнкат. «Дарэчы, яны паставілі намёты на лузы», – сказала Энні. «Рэпарцёры з усяго свету. У нашым пакоі для прэсы проста не хапае месца». «Прэса любіць драму», – уздыхнуў ён. «Заўтра ўсё скончыцца, так ці інакш». «Якая наша роля ва ўсім гэтым?» – спытала Энні. «Калі нешта пойдзе не так, што кіраванне місіяй можа зрабіць?» «Нічога», – сказаў Вэнкат. «Зусім нічога, хай яму чорт». «Нічога? Усё адбываецца за 12 светлавых хвілін адсюль. Гэта значыць, што спатрэбіцца 24 хвіліны, каб яны атрымалі ад нас адказ на любое пытанне, якое яны паставяць. Увесь запуск працягнецца 12 хвілін. Яны самі сабе». «О», – сказала Энні, – «то мы проста будзем назіраць за ўсім гэтым?» «Так», – сказаў Вэнкат. «Лайну, праўда? Журнал Сол 540. Я б зманіў, калі б сказаў, што не дрыжу ад страху. Праз 4 гадзіны я палячу верхам на велізарнай бомбы на арбіту.
Гэта тое, што я рабіў некалькі разоў раней, але ніколі на такой абадранай карабіне, як гэтая. Зараз я сяджу в МЗЧ, я ў скафандры, таму што ў пярэдняй частцы карабля вялікая дзірка, дзе былі акно і частка корпуса. Я чакаю інструкцый да запуску. Насамрэч, я проста чакаю запуску. Я не ўдзельнічаю ў гэтым. Я проста буду сядзець у паскаральным крэсле і спадзявацца на ўдачу. Учора ўвечары я з'еў свой апошні сухі паёк. Гэта першая нармальная ежа, якую я меў за апошнія некалькі тыдняў. Я пакідаю тут сарака адну бульбіну. Вось наколькі блізка я быў да галадання. Я сумленна збіраў узоры на працягу ўсёй сваёй вандроўкі, але я не магу ўзяць ніводнага з іх з сабой. Таму я паклаў іх у юмістасць за некалькі сотняў метраў адсюль. Можа, калі-небудзь яны пашлюць зонд, каб забраць іх. Тады яму не прыйдзецца іх шукаць. Вось і ўсё. Працягнення не будзе. Няма нават працэдуры адмены. А які сэнс? Мы не можам адкласці запуск. Гермес не можа спыніцца і пачакаць. Што б ні здарылася, мы ўзлятаем па раскладзе. Я ўсведамляю вельмі высокую верагоднасць, што заўтра я памру. Не скажу, што гэта мяне радуе. Будзе не так ужо і дрэнна, калі МЗЧ выбухне. Я не буду ведаць, што адбылася. Калі я прамахнуся з перахопам, я проста буду лунаць у космосе, пакуль у мяне не скончыцца паветра. У мяне ёсць на такі выпадак аварыйны план. Я скіну ўзровень кіслароду ў сумесі да нуля і буду дыхаць чыстым азотам, пакуль не задушуся, гэта будзе не страшна. Лёгкія не здольныя адчуваць недахоп кіслароду. Я проста адчую стомленасць, засну, а затым памру. Усё яшчэ не верыцца, што ўсё скончылася. Я сапраўды адлятаю. Гэтая жорсткая пустыня 1,5 года была маім домам. Я здолеў выжыць, прынамсі на некаторы час, і прывык да тутэйшага спосабу жыцця. Цяжкая барацьба за жыццё ў пэўным сэнсе стала звычкай. Прачынаешся раніцай, снядаеш, працуеш на агародзе, рамантуеш паламанае абсталяванне, абедаеш, адказваеш на лісты, глядзіш тэлевізар, вечараеш, кладзешся спаць, як звычайны сучасны фермер. Потым я стаў дальнабойшчыкам, які выконвае доўгі рэйс праз усю планету. І нарэшце ператваруся ў будаўніка, які перарабляе карабель, так ніхто раней не даў дадумвацца. Паспрабаваў усе прафесіі, пабачыў у сабе трохі ўсяго, бо дапамогі тут чакаць не было ад каго. Цяпер гэта скончылася. Я ўжо не павінен працаваць і не павінен змагацца з навакольным светам. Я з'еў сваю апошнюю марсіянскую бульбіну. У апошні раз пераночыў роверы, зрабіў сваю апошнюю ПЧД на паверхні. Сёння я пакідаю Марс так ці інакш. Урачорт я бэрай час. Раздзел 26. Яны сабраліся. Па ўсёй зямлі яны сабраліся. Ад Трафальгарскай плошчы да плошчы Цяньаньмэнь да Таймс-сквер яны глядзелі на велізарныя экраны. У офісах яны зграяваліся вакол камп'ютарных манітораў. У барах яны маўкліва ўзіраліся ў тэлевізары ў кутку. Дома яны сядзелі, затрымаўшы дыханне, на сваіх канапах, не здольныя адвесці погляд ад гісторыі, якая разгартвалася. У Чыкага пажылая пара глядзела, моцна сціскаючы рукі адзін аднаго. Муж абдымаў жонку, а яна хісталася ад страху наперад і назад. Прадстаўнік НАСА не турбаваў іх, але стаяў напагатовы, каб адказаць на любое іх пытанне. Ціск паліва-зялёны, пачуўся голас Йоган-сан з мільярдаў тэлевізараў. Напрамак рухавікоў бездакорны. Сувязь 5 з 5. Мы гатовыя да перадстартавай праверкі, капітан. Прынята, пачуўся голас Льюіс. Цэнтр сувязі? Гатовы, адказала Йоган-сан. Навігацыя. Гатовая, зноў сказала Йоган-сан. Дыстанцыйная каманда. Гатовая, сказаў Марцінес. Пілот. Гатовы, сказаў Уотні з МЗЧ. Па натоўпах па ўсім свеце пракацілася стрыманае адабрэнне. Міч сядзеў на сваім месцы ў цэнтры кіравання місіяй. Яны сачылі за ўсім і былі гатовы дапамагчы ў любы даступны спосаб. Затрымка сігналу між Гермесам і зямлёй рабіла такую патрэбу вельмі малаівернай. «Тэлеметрыя», сказаў голас Льюіс з дынамікаў. «Гатовыя», адказала Йоган-сан. «Ратавальнік», працягнула Яна. «Гатовы», сказаў з паветранага шлюзу Бек. «Дапаможны ратавальнік». «Гатовы», сказаў Фогель, стоячы побач з Бекам. «Ха, кіраванне місіяй – гэта Гермес», дала справаздачу Льюіс. «Мы гатовыя да запуску і пачнём паводле раскладу». Да запуску засталася 4 хвіліны і 10 секунд. Кропка. «Вы гэта атрымалі кантроль часу?» – спытаў Міч. «Пацвярджаем палёт», – прагучала ў адказ. «Наш гадзіннік сінхранізаваны з іхнім. Не тое, каб мы маглі нешта зрабіць», – прыбурчаў Міч. «Але хаця будзем ведаць, што там павінна адбывацца». «4 хвіліны, Марк», – сказала свой мікрафон Льюіс. «Як ты там?»
Прагнуў уверх да вас, капітан, адказаў Уотні. Мы гэта зробім, сказала Льюіс. Памятай, цябе чакае значная нагрузка ад G-сілы. Няма нічога страшнага, калі ты страціш прытомнасць. Ты ў руках Мартінеза. Скажыце таму ідыёту, каб без мёртвых петель. Прынята, МЗЧ, сказала Льюіс. Засталася 4 хвіліны, сказаў Мартінез, хрусцячы пальцамі. Гатовыя трохі палятаць, Бет? Так, сказала Йогансен. Дзіўна быць аператарам сістэм і заставацца ў невагомасці ўвесь час. Я пра гэта так не думаў, сказаў Мартінез, але сапраўды. Мяне не прыцісне да спінкі крэсла. Дзіўна. Бэк лунаў у паветраным шлюзе, прыпнуты тросам да катушкі, замацаванай на сцяне. Фогель стаяў побач з ім, ягоныя чаравікі чапляліся за падлогу. Абодва напружана глядзелі праз адчыненыя знешнія дзверы на чырвоную планету ўнізе. Не думаў, што вярнуся сюды, сказаў Бэк. Так, адказаў Фогель. Мы першыя. Што значыць першыя? Першыя, хто наведаў Марс двойчы. А сапраўды, нават Уотні не можа пахваліцца гэтым. Не можа. Яны на каторы час маўкліва глядзелі на Марс. Фогель, сказаў Бэк. Так. Калі я не змагу схапіць Марка, я хачу, каб ты адшпіліў мой трос. Доктор Бэк, сказаў Фогель. Капітан сказала не на гэта. Я ведаю, што сказала капітан, але калі мне не будзе хапаць некалькіх метраў, я хачу, каб ты адшпіліў мяне. На мне ПММ, я змагу вярнуцца без троса. Я не зраблю гэтага, доктор Бэк. Гэта рызыка толькі для майго ўласнага жыцця, і я згодны на гэта. Вы не капітан. Бэк насуплена паглядзеў на Фогеля, але з-за апушчаных люстраных ахоўных шчытаў эфект быў страчаны. Добра, сказаў Бэк, але я ўпэўнены, што ты перадумаеш, калі дойдзе да гэтага. Фогель не адказаў. 10, пачала адлік Йогансен, то 8. Галоўныя рухавікі запушчаны, сказаў Мартінез. 7, 5, швартовыя заціскі расціснуты. Каля 5 секунд, Уотні, сказала Льюіс у свой нагалоўны мікрафон. Трымайся, сустрэнемся хутка, капітан, радасна адказаў Уотні. 4, 2. Уотні ляжа ў паскаральным крэсле, а МЗЧ дрыжу ў чаканні адрыву ад паверхні. Сказаў ён не да каго. Цікава, колькі яшчэ чакаць? МЗЧ узляцеў з неверагоднай сілай. Большай, чым у любого карабля з экіпажам за всю гісторыю касмічных палётаў. Уотні быў ушчыльнены ў крэсла так моцна, што нават не мог удыхнуць. Спадзяючыся на такое, ён загадзя падклаў сабе пад галаву і шлем складзеную кашулю. Калі галава ўціснулася ў самаробную падушку, краі яго зроку сталі размытымі. Ён не мог ні дыхаць, ні рухацца. Паскарэнне карабля экспаненцыяльна ўзрастала, а проста ў полі яго зроку шалёна матлялася латка з палатна габа. Засяроджвацца стала цяжка, але нешта ў глыбіні яго свядомасці сказала яму, што гэта не добра. Паскарэнне 700 метраў за секунду, хутка выкрыкнула Йогансен. Вышыня 1350 метраў. Прынята, сказаў Мартінез. Гэта нізка, сказала Льюіс. Занадта нізка. Я ведаю, сказаў Мартінез. Ён павольна супраціўляецца. Што за лайна адбываецца? Паскарэнне 850, вышыня 1843, сказала Йогансен. Я не атрымліваю дастатковай магутнасці, сказаў Мартінез. Магутнасць рухавікоў на 100%, сказала Йогансен. Кажу табе, ён павольны, настойвае Мартінез. Уотні, сказала Льюіс у свой мікрафон. Уотні, ты чуеш? Можаш даць справаздачу? Уотні лічуе голас Льюіс, быццам хтосьці размаўляў з ім праз доўгі тунэль. Ён цьмяна спытаўся, чаго Яна хоча. Яго ўвагу ненадоўга прыцягнула лапатка палатна перад ім. На палатне з'явіўся разрыў, і ён хутка пашыраўся. Потым яго адцягнуў балт на адной з перагародак. У таго было ўсяго 5 граней. Ён задумаўся, чаму НАСА вырашыла, што балту патрэбна 5 граней замест 6. Для гэтага спатрэбіўся б асаблівы ключ для закручвання ці адкручвання. Палатно яшчэ мацней рвалася. Разарваны матэрыял шалёна лопаўся. Скрозь разрыў Уотні ўбачыў чырвонае неба, якое раскінулася перад ім бясконцасцю. Прыгожа, падумаў ён. Чым вышэй падымаўся МЖЧ, тым больш разрэджанай станавілася атмасфера. Назад го палатна перастала лапацца і проста выцягнулася да Марка. Неба змянілася з чырвонага на чорнае. Гэта таксама прыгожа, падумаў Марк. Забываючыся канчаткова, ён усё ж паспеў падумаць, дзе б ён мог узяць такі цудоўны 5-гранны балт. Кіравальнасць паляпшаецца, сказаў Мартінез. Зноў на курсе з поўным паскарэннем, паведаміла Йогансен. Пэўна, гэта быў супраціў атмасферы. Цяпер МЗЧ за межамі атмасферы. Гэта было як кіраваць каровай, прабурчаў Мартінез. Яго рукі бегалі па прыкладах кіравання.
Ты зможеш падняць яго? Спытала Льюіс. Ён выйдзе на арбіту, сказала Йоганссан, але курс перахопу мог парушыцца. Спачатку выведзіце яго наверх, сказала Льюіс. Потым будзем турбавацца пра перахоп. Зразумела. Галоўны рухавік адключыцца праз 15 секунд. Цяпер ідзе значна пэўней, сказаў Мартінес. Больш зусім не супраціўляецца. Значна ніжэй прызначанай вышыні, сказала Йоганссан. Паскарыны добрыя. Наколькі ніжэй? Спытала Льюіс. Не магу сказаць дакладна, адказала Йоганссан. У мяне ёсць толькі даныя акселерометра. Нам патрэбны перыядычныя сігналы радара, каб вызначыць яго сапраўдную арбіту. Пераход на аўтаматычнае кіраванне, сказаў Мартінес. Галоўны адключаецца праз 4, сказала Йоганссан. 3, 2, 1. Адключэнне. Пацвярджаю адключэнне, сказаў Мартінес. Уотні. Ты там? Сказала Льюіс. Уотні? Уотні, ты на сувязі. Мабыць, ён страціў прытомнасць, капітан, сказаў па радыё Бэк. Ён вытрымаў 12G пры ўзлёце. Дайце яму некалькі хвілін. Прынята, сказала Льюіс. Йоганссан, ужо ёсць яго арбіта? Маю сігналы радара. Вызначаю прымыжак перахопу і паскарэння. Мартінес і Льюіс напружана глядзалі на Йоганссан, пакуль яна правадзіла разлікі. Звычайна арбіту вызначаю бы Фодель, але ён меў іншае заданне. Йоганссан замяняла яго ў арбітальнай дынаміцы. Паскарэнне перахопу будзе 11 метраў за секунду. Пачала яна. Я з гэтым справлюся, сказаў па радыё Бэк. Адлегласць пры перахопе будзе. Яна запнулася. Дрыжачым голасам яна працягнула. Будзе 68 кіламетраў. Яна схавала твар у далонях. Яна сказала 68 кіламетрай. Выгукнуў Бэк. Кіламетрай, чартаўства, прашаптаў Мартінес. Сабраліся, сказала Льюіс. Вырашаем праблему. У МЗЧ яшчэ засталася паліва? Не, капітан, адказаў Мартінес. Яны выкінулі арбітальную манеўровую сістэму, каб паменшыць стартавую вагу. Значыць, нам давядзецца ляцець да яго. Йоганссан, час да перахопу. 39 хвілін 12 секунд, сказала Йоганссан, стрымліваючы дрыжанне голасу. Фогель, працягнула Льюіс, наколькі далёка мы зможам адхіліцца за 39 хвілін на іонных рухавіках? Магчыма, на 5 кіламетраў, прагучала яго радыё. Гэта замала, сказала Льюіс. Мартінес, што, калі мы накіруем усе нашы манеўровыя рухавікі ў адзін бок? Залежыць ад колькасці паліва, якое мы хочам пакінуць для манеўраў на зваротным шляху. Колькі нам трэба? Магу абысціся, мабыць, 20% ад наяўнага паліва. Добра, калі мы выкарыстаем 80%. Правяраю, сказаў Мартінес, запускаючы разлікі. Мы атрымаем дельта В 31 метр за секунду. Йоганссан, сказала Льюіс, лічы. За 39 хвілін мы адхілімся. Хутка набірала Йоганссан на 72 кіламетры. Вось яно, сказала Льюіс. Колькі паліва? Патрэбна 75,5% наяўнага паліва для манеўраў, сказала Йоганссан. Гэта давядзе зону перахопу да нуля. Выконвайце, сказала Льюіс. Так, капітан, адказаў Мартінес. Чакайце, сказала Йоганссан. Гэта выведзе зону перахопу на 0, але паскарэнне перахопу будзе 42 метры за секунду. Тады і ў нас будзе 39 хвілін, каб зразумець, як запаволіць, сказала Льюіс. Мартінес, запальвай рухавікі. Так, сказаў Мартінес. Стоп, сказала Енні да Венката. Штосьці вельмі хутка здарылася куча лайна. Растлумач. Венкат напружыў слых, каб пачуць дынамікі скрозь гул у аглядальнай зале для ганаровых гасцей. Праз шкло ён бачыў, як Міч узняў рукі ўгору ў роспачы. Запуск пайшоў моцна не так, сказаў Венкат, гледзячы на экраны за Мічам. Адлегласць перахопу чакаецца занадта вялікай, таму яны выкарыстоўваюць манеўровыя рухавікі, каб скараціць разрыў. Для чаго наогул прызначаныя манеўровыя рухавікі? Яны паварочваюць карабель. Яны не створаны для таго, каб штурхаць яго. Гермес не мае рухавікоў, якія хутка рэагуюць. Ёсць толькі павольныя іённыя рухавікі са стабільнай цягаю. Дык, праблема вырашана, абнадзейліва спытала Енні. Не, сказаў Венкат. Яны дабяруцца да яго, але будуць рухацца з хуткасцю 42 метры за секунду, калі апынуцца там. Наколькі гэта хутка? Спытала Енні. Каля 90 міль за гадзіну, сказаў Венкат. Не варта спадзявацца, што Бэк схопіць увотні пры такой хуткасці. Ці могуць яны выкарыстаць манеўровыя рухавікі для запаволення? Яны выкарысталі ўсё дазволенае паліва, каб скараціць разрыў. Ім не хопіць для запаволення. Венкат насупіўся. Што ж ім рабіць? Не ведаю, сказаў ён.
А нават калі б і ведаў, не змог бы сказаць ім своечасова. Сапраўдная лайна, сказала Энні. Угу, пагадзіўся Венкат. Уотні, сказала Льюіс. Ти чуєш? Уотні, повторила Яна. Капітан, прогучав голос Бека. Ён апрануты ў скафандр для ПЧД, так? Так. У яго павінен быць біяманітор, сказаў Бек. Ён павінен трансляваць. Сігнал слабы, яго прызначэнне прадаваць на некалькі сотняў метраў да ровера ці габа. Але магчыма мы зможам яго злавіць. Йоган-сан, сказала Льюіс. Ужо раблю, адказала Йоган-сан. Трэба праверыць чыстоты тэхнічнага пісання. Дайце хвілінку. Мартінес, процягнула Льюіс. Ёсць нейкія ідэі, як запавуліцца? Ён пахітаў галавой. Ніводнай, капітан. Мы проста да д'ябла хутка разагналіся. Фогель? Іонны рухавік проста недастаткова моцны, адказаў Фогель. Павінна быць нешта, сказала Льюіс. Нешта, што мы маглі б зрабіць, што-небудзь. Маю даныя з яго біяманітора, сказала Йоган-сан. Пульс 58, крывяны ціск 98/6,1. Не так ужо і дрэнна, сказаў Бек. Ніжэй, чым мне б хацелася, але ён правёў у марсіянскай сіле цяжару 18 месяцаў. Таму гэта чакана. Час да перахопу? Спытала Льюіс. 32 хвіліны, адказала Йоган-сан. Блажэнная непрытомнасць змянілася цьмяным апамярочаннем, якое перайшло ў балючую рэальнасць. Увотні расплюшчыў вочы і скрывіўся ад болю ў грудзях. Ад палатна засталіся толькі лахманы, якія лунавалі на краях дзіркі, якую яно раней закрывала. Скрозь яе увотні мог бачыць выгляд Марса з арбіты. Гарызонт велічнай чырвонай планеты, здавалася, распасцірыўся бясконца, а разрэджаная атмасфера рабіла краі размытымі. Усяго 18 чалавек за ўсю гісторыю асабіста бачылі такую карціну. «Ідзі ты», – сказаў ён планеце пад сабой. Цягнучыся да прыбораў на руцэ, ён скрывіўся. Спробаваў зноў, гэтым разам павольней і ўключыў радыё. «Музычэ выклікае Гермес. Уотні», – пачуўся адказ. «Пацвярджаю. Гэта вы, капітан?» – сказаў Уотні. «Пацвярджаю, якое цябе становішча?» «Я на караблі без прыбораў кіравання», – сказаў ён. «Гэта ўсё, што я магу вам сказаць». «Як сябе адчуваеш? Грудзь баліць. Мяркую, я зламаў рабро. А як вы?» «Мы спрабуем дабрацца да цябе», – сказала Льюіс. «Падчас запуску ўзніклі ускладненні». «Ага», – сказаў Уотні, гледзячы праз дзірку ў караблі. «Палатно не вытрымала. Мяркую, яно парвалася неўзабаве пасля ўзлёту. Гэта супадае з тым, што мы бачылі падчас запуску. Наколькі ўсё дрэнна, капітан?» – спытаў ён. «Мы здолелі выправіць зону перахопу манеўровымі рухавікамі Гермеса. Але ёсць праблема з хуткасцю перахопу. Праблема вялікая. 42 метры за секунду. Сапраўдная лайна. Ага, прынамсі ён цэлы на дадзены момант», – сказаў Мартінес. «Бек», – сказала Льюіс, – «я змяніла стаўленне да тваёй ідэі. Наколькі хутка ты зможаш разагнацца без троса?» «Даруйце, капітан», – сказаў Бек. «Я ўжо ўсё падлічыў. Я магу разагнацца максімум да 25 метраў за секунду. Нават, калі б я мог дасягнуць 42, мне спатрабілася б яшчэ 42, каб вярнуцца да Гермеса». «Прынята», – сказала Льюіс. «Хей», – сказаў Уотні па радыё. «У мяне ёсць ідэя». «Ну, вядома, ёсць», – сказала Льюіс. «Што ў цябе?» «Я мог бы знайсці штосьці вострае тут і пракалоць палчатку майху ПЧД скафандра. Я змог бы выкарыстаць струмень паветра як рухавік і паляцець да вас. Упор будзе на маёй руцэ, таму я змог бы дастаткова лёгка ім кіраваць». «Як ён дадумаўся да такой срані?» – умешаўся Мартінес. Сказала Льюіс. «Ты зможаш разагнацца да 42 метраў за секунду такім чынам?» «Не уяўляю», – сказаў Уотні. «Не бачу, як ты зможаш кіраваць, калі гэта зробіш», – сказала Льюіс. «Ты будзеш наўздагад рухацца да перахопу, выкарыстоўваючы амаль некіраваны вектар упору». «Я прызнаю, што гэта смяротна небяспечна», – сказаў Уотні. «Але паглядзіце на гэта так. Я змагу лётаць як жалезны чалавек». «Мы працягнем шукаць рашэнне», – сказала Льюіс. «Жалезны чалавек, капітан, жалезны чалавек». «Будзь на сувязі», – сказала Льюіс. Льюіс нахмурылася. «Магчыма, гэта не такая ўжо дрэнная ідэя». «Вы жартуеце, капітан», – сказаў Мартінес. «Гэта жахлівая ідэя. Ён вылеціць у космас». «Не ўся ідэя, толькі яе частка», – сказала Яна. «Выкарыстаць атмасферу як рухавік». «Мартінес, уключі станцыю Фогеля». «Добра», – сказаў Мартінес, друкуючы на клавіятуры. Экран змяніўся на рабочую станцыю Фогеля. Ён хутка змяніў мову з нямецкай на англійскую. «Ёсць. Што вам трэба?» «У Фогеля ёсць праграма для разліку курсаў адхіленняў, выкліканых цечамі ў корпусе. Так?»
Так, сказав Мартінес. Яна ацэньвае карэкціроўкі курсу, неабходныя ў выпадку. Так, перапыніла яго Льюіс. Адкрый яе. Я хочу ведаць, што адбудзецца, калі мы падарвем ТПШ. Йоган-сан і Мартінес перазірнуліся. Так, капітан, сказаў Мартінес. Транспартны паветраны шлюз? Спытала Йоган-сан. Вы хочаце адчыніць яго? У караблі дастаткова паветра, сказала Льюіс. Гэта дасць нам добры імпульс. Так, сказаў Мартінес, адкрываючы праграму. І гэта можа адарваць нос карабля. І ўсё паветра выйдзе з карабля, дадала Йоган-сан. Мы зачынім мост і рэактар. У ўсіх іншых памяшканнях можна дазволіць утварыцца вакууму, але нам не патрэбна выбуховая дэкампрэсія тут ці каля рэактара. Мартінес увёў пачатковыя даныя ў праграму. Думаю, у нас будзе тая ж праблема, што і ў Уотні, толькі ў большым маштабе. Мы не можам накіраваць імпульс. Нам і не трэба, сказала Льюіс. ТПШ на носе. Страта паветра накіруе вектар імпульсу праз наш цэнтр мас. Нам проста трэба накіраваць карабель дакладна ў процілеглы бок ад мэты. Добра, у мене ёсць лічбы, сказаў Мартінес. Выток з ТПШ пры замкнёных мостце і рэактары паскорыць нас да 29 метраў за секунду. Мы будзем мець адносную хуткасць 13 метраў за секунду пасля гэтага, дадала Йоган-сан. Бек, сказала Льюіс. Ты нас чуў, пацвярджаю, капітан, адказаў Бек. Зможаш справіцца з 13 метрамі за секунду? Гэта будзе рызыкоўна, адказаў Бек. 13, каб дагнаць Амзачэй, яшчэ 13, каб вярнуцца да Гермеса. Але гэта нашмат лепш, чым 42. Йоган-сан, сказала Льюіс. Час да перахопу. 18 хвілін, капітан. Мы адчуем моцны штушок ад гэтай цячы? Спытала Льюіс у Мартінеза. Паветра выйдзе за 4 секунды, сказаў ён. Мы адчуем крыху менш за 1 G. У Уотні, сказала Яна ў мікрафон. У нас ёсць план. Хо-хо, план! Адказаў Уотні. Юстан, прагучаў у цэнтры кіравання місіяй голас Льюіс. Паведамляю, што мы збіраемся свядома адчыніць ТПШ для атрымання імпульсу. Што? Сказаў Міч. Што? Ужо закрычаў ён. О, Боже, сказаў Венкат у аглядальнай зале. Трахні мяне ў дупу, сказала Энні, падымаючыся. Лепш я пайду ў пакой для прэсы. Якая-небудзь карысная інфармацыя, перш чым я пайду. Яны збіраюцца прадзерці карабель, сказаў Венкат, усё яшчэ ашаломлены. Яны збіраюцца свядома прадзерці карабель. О, Боже. Ну, добра, сказала Энні і хутка накіравалася да дзвярэй. Як мы адчынім дзверы паветранага шлюзу? Спытаў Мартінес. Дыстанцыйна іх не адчыніш, а калі хтосьці будзе побач, калі яны раскрываюцца. Так, сказала Льюіс. Мы можам адчыніць дзверы, калі астатнія зачынены, але як адчыніць гэтыя іншыя? Льюіс на хвілінку задумалася. Фогель, звярнулася Яна. Тебе трэба вярнуцца і зрабіць бомбу. Прабачце, капітан, адказаў Фогель. Бомбу, пацвярдзіла Льюіс. Ты хімік. Ці зможаш зрабіць бомбу з матэрыялаў на борце? Я, сказаў Фогель. У нас есть гаручыя рэчывы і чысты кісларод. Хутчыць добра, сказала Льюіс. Вядома, гэта не небяспечна, рабіць выбуховы прыбор на касмічным караблі, заўважыў Фогель. Зрабі яго маленькім, сказала Льюіс. Ён павінен толькі прабіць дзірку ва ўнутраных дзвярах паветранага шлюзу. Калі вырве дзверы цалкам, добра. Калі не, паветра будзе выхадзіць павольней, але даўжэй. Змена імпульсу будзе тая ж, і мы атрымаем патрэбнае паскарэнне. Герметызуй паветраны шлюз 2, дал справаздачу Фогель. Як мы актывуем бомбу? Йоган-сан, звярнулася Льюіс. Прамармытала Йоган-сан. Яна хутка надзяла навушнікі. Фогель, ты можаш процягнуць да яе драты? Так, сказаў Фогель. Я выкарыстаю рэзьбовы корк з невялікай адтулінай для дратоў. Гэта мала паўплывае на герметычнасць. Мы можам падключыць драты да светлодыёднай панелі 41, сказала Йоган-сан. Яна побач з паветраным шлюзам, і я магу ўключаць і выключаць яе адсюль. Гэта ўжо дыстанцыйны падрыўнік. Йоган-сан, ідзі налазь панель. Фогель, ідзі сюды і зрабі бомбу. Мартінес, зачыні і загерметызуй дзверы ў рэактарны адсек. Так, капітан, сказала Йоган-сан, адштурхваючыся ад свайго крэсла і накіраваючыся ў калідор. Капітан, сказаў Мартінес, спыняючыся на выхадзе. Прынесці пару скафандраў? Няма сэнсу, адказала Льюіс. Калі мост страціць герметычнасць, нас высмакча адсюль са хуткасцю гуку. Мы будзем жылэ ў скафандрах ці без іх. Зразумела, капітан. Ты вяртаешся, Фогель? Спытала Льюіс. Я якраз заходжу, капітан. Бек, сказала Льюіс у свой мікрафон. Ты таксама павінен вярнуцца, але не здымай скафандр. Добра, адказаў Бек. А чаму?
«Мы літаральна збіраемся падарваць адны з дзвярэй», – растлумачыла Льюіс. «Я выбрала ўнутраныя, каб знешнія засталіся непашкоджанымі і захавалі аэрадынамічную форму». «Лагічна», – адказаў Бек, залятаючы назад у карабель. «Адна праблема», – сказала Льюіс. «Я хочу зафіксаваць знешнія дзверы ў поўнасцю адкрытым становішчы механічным стопарам, каб яны не пацярпелі пры дэкампрэсіі». «Вам патрэбны хтосьці ў паветраным шлюзе, каб зрабіць гэта», – сказаў Бек. «І вы не можаце адкрыць унутраныя дзверы, калі знешнія дзверы зафіксаваныя ў адкрытым становішчы». «Правільна», – сказала Льюіс. «Я хочу, каб ты пайшоў у ТПШ, спусціў ціск і зафіксаваў дзверы ў адкрытым становішчы. Пасля гэтага табе трэба будзе перамясціцца ўздоўж корпуса карабля назад да паветранага шлюза 2. «Прынята, капітан», – адказаў Бек. «Па ўсім корпусе ёсць клямары. Я буду рухаць свой трос уздоўж корпуса, як скалас». «Выконвай», – сказала Льюіс. «Фогель, спяшайся. Табе трэба зрабіць бомбу, усталяваць яе, вярнуцца ў паветраны шлюз 2, надзець ціск і адкрыць знешнія дзверы, каб Бек мог увайсці». Ён якраз здымае скафандр і не можа адказаць, дала справаздачу Бек, але ён пачуў загад. «Отні, як ты?» – прогучаў голас Льюіс у яго вуху. «Пакуль што добра, капітан», – адказаў Отні. «Вы казалі пра план?» «Пацвярджаю», – сказала Яна. «Мы збіраемся выпусціць атмасферу, каб атрымаць імпульс». «Як? Мы зробім дзірку ў ТПШ выбухам». «Што?» – сказаў Отні. «Як гэта? Фогель робіць бомбу». «Я ведаў, што ён вар'ят-навуковец», – сказаў Отні. «Думаю, нам варта проста пагадзіцца на маю ідэю з жалезным чалавекам. Гэта занадта рызыкоўна, і ты сам гэта ведаеш», – адказала Яна. «Справа ў тым», – сказаў Отні, – «што я сквапны. Хачу помнік толькі сабе. Не хачу, каб там былі і ваші імёны. Не магу дазволіць вам падарваць ТПШ». «О», – сказала Льюіс, – «ну, калі ты не дазваляеш нам, тады пачакай. Я гляджу на сваё плеча і бачу, што капітан тут я. Сядзі ціха. Мы ідзем за табой. Хітрая дупа». Будучы хімікам, Фогель ведаў, як зрабіць бомбу. На самой справе шмат яго навучання было прысвечана таму, каб пазбягнуць выпадковага яе стварэння. На борце карабля не было шмат гаручых рэчываў, бо агонь у космасе быў смяротна небяспечным. Аднак ежа па сваёй прыродзе утрымлівала гаручыя вугляводы. З-за недахопу часу для дакладных разлікаў ён зрабіў мысленную ацэнку. Цукар мае 4000 харчовых калорый на кілаграм. Адна харчовая калорыя роўная 4180 джоулям. Цукар у стане невагомасці будзе плыць, крышталікі раздзяляцца, што максімізуе плошчу паверхні. У асяроддзі чыстага кіслароду на кожны кілаграм цукру вызваліцца 16 мільёнаў 700 тысяч джоуляў, што адпавядае выбуховай сіле 8 палак дынаміту. Гэта і ёсць прырода гарэння ў чыстым кіслародзе. Фогель асцярожна адмерыў цукар. Ён высыпаў яго ў самы трывалы кантэйнер, які мог знайсці, тоўстую шкляную мензурку. Трываласць ёмістасці была настолькі ж важная, як і сіла выбухоўкі. Слабы кантэйнер прывёў бы толькі да агнявога шара без значнай выбуховай сілы. Трывалы кантэйнер, наадварот, утрымліваў бы ціск, пакуль ён не дасягне сапраўды разбуральнай магутнасці. Ён хутка прасвідраваў адтуліну ў корку, пасля зняў ізаляцыю з кавалка проваду і прасунуў яго канец праз адтуліну. «Sehr gefährlich», – маркнуў ён, калі наліваў вадкі кісларод з запасаў карабля ў мензур корк. Пасля чаго хутка вельмі небяспечна. Вельмі небяспечна. Некалькі хвілін ён зрабіў прымітыўную трубкавую бомбу. «Sehr gefährlich». Фогель выплыў з лабараторыі і накіраваўся да носа карабля. Джокансен працавала са светладыёднай панелю, калі Бек проплываў да паветранага шлюзу. Яна схапіла яго за руку. «Будзь асцярожны, калі будзеш лезці па корпусе». Ён павярнуўся да яе. «Будзь асцярожная, калі будзеш усталёўваць бомбу». Яна пацалавала яго праз шчыт скафандра, затым збянтэжана адвярнулася. «Гэта было дурное. Нікому не кажы, што я так зрабіла. Нікому не кажы, што мне гэта спадабалася», – усміхнуўся Бек. Ён увайшоў у шлюз і замкнуў унутраныя дзверы. Пасля скіду ціску ён адкрыў знешнія дзверы і зафіксаваў іх у адкрытым становішчы. Схапіўшыся за поручань на корпусе, ён выцягнуўся вонкі. Джокансен назірала за ім, пакуль ён не знік з яе поля зроку, а затым вярнулася да светладыёднай панелі. Яна папярэдне адключыла яе на рабочай станцыі. Выцягнуўшы кавалак кабеля і зняўшы ізаляцыю з канцоў, яна пачала намутваць ізаляцыйную стужку на катушку, чакаючы Фогеля. Той з'явіўся праз хвіліну, асцярожна праплываючы па калідоры з бомбай, якую трымаў у абедзвюх руках.
Я выкарыстаў адзін дрот для запальвання, патлумачыў ён. Не хацеў рызыкаваць з двума з-за магчымага іскрэння. Гэта было б небяспечна, калі б на нас быў статычны зарад падчас устаноўкі. Як мы яе актывуем? Спытала Джогансен. Дрот павінен нагрэцца да высокай тэмпературы. Калі ты замкнеш электрычны ланцуг праз яго, гэтага будзе дастаткова. Прыйдзецца зняць засцерагальнік, сказала Джогансен, але гэта спрацуе. Яна злучыла дроты святлодыёднай панелі і бомбы, замацуваючы іх стужкай. Даруй, сказаў Фогель. Я павінен вярнуцца ў паветраны шлюз 2, каб упусціць Бека. Адказала Джогансен. Мартінес праплыў назад на мост. У мяне было некалькі хвілін, таму я праверыў спіс блакіроўкі пры рэбермаванні ў рэактарным адсеку. Усё гатова да паскарэння, і адсек герметычна зачынены. Добрая думка, сказала Льюіс. Падрыхтуй карэкціроўку курсу. Зразумела, капітан, сказаў Мартінес, дрейфуючы да свайго месца. Я хутка ўсё зраблю. ТПШ адчынены і заблакаваны, паведаміў Бек. Пачынаю рух уздоўж корпуса. Прынята, сказала Льюіс. Гэтыя разлікі такія дурныя, паскардзіся Мартінес. Усё трэба рабіць наадварот, а адварот, ТП размешчаны спераду, таму крыніца імпульсу будзе дакладна супраць рухавікоў. Наш софт не быў гатовы да такога. Я проста скажу яму, што мы адштурхваемся ў боку Отні. Не спяшайся і зрабі ўсё як след, сказала Льюіс, і не запускай, пакуль я не скажу. Мы не будзем паварочваць карабель, пакуль Бэк знаходзіцца на корпусе. Зразумела, сказаў ён. Праз хвіліну дадаў. Добра, карэкціроўка гатовая да выкарыстання. Чакай, сказала Льюіс. Фогель надзеў скафандр, спусціў ціск у паветраным шлюзе 2 і адчыніў знешнія дзвяры. Самы час, сказаў Бэк, залазячы ўнутр. Выбач за затрымку, сказаў Фогель, я павінен быў зрабіць бомбу. Сёння крыху дзіўны дзень, сказаў Бэк. Капітан, мы з Фогелем на пазіцыі. Прынята, адказала Льюіс. Прыцісніцеся да пярэдняй сцяны шлюза. У працягу 4 секунд будзе каля 1 G. Упэўніцеся, што вы абодва прыпятыя тросамі. Прынята, сказаў Бэк, правяраючы свой трос. Двое мужчын праціснуліся да сцяны. Добра, Мартінес, сказала Льюіс. Скіруй нас у патрэбны напрамак. Прынята, сказаў Мартінес і запусціў карэкціроўку курсу. Джогансен якраз праплывала на мост, калі адбывалася падрыхтоўка. Кімната круцілася вакол яе, таму яна схапілася за поручань. Бомба ўсталявана, засцерагальнікі заблакаваны, сказала Яна. Я магу падарваць яе дыстанцыйна, уключыўшы святлодыёдную панель 41. Герметызуй мост і сядзі за сваю станцыю, сказала Льюіс. Прынята, адказала Джогансен. Выцягваючы аварыйнае зачыненне, яна закрыла ўваход на мост. Некалькімі паваротамі рычага яна скончыла справу. Вярнуўшыся да сваёй станцыі, яна хутка правяла праверку. Павышаю ціск на мосце да 1,33 атмасферы. Ціск стабільны, герметычнасць добрая. Прынята, сказала Льюіс. Час да перахопу 28 секунд, паведаміла Джогансен. Ого, сказаў Мартінес, мы ледзь паспелі. Ты гатовая, Джогансен? Спытала Льюіс. Так, адказала Джогансен. Усё, што мне трэба зрабіць, гэта націснуць Enter. Мартінес, што з вуглом? Бездакорна, капітан, дала справаздачу Мартінес. Прыпыніцеся, загадала Льюіс. Усе трое зацягнулі ремені на сваіх крэслах. 20 секунд, сказала Джогансен. Тэдді сеў на сваё месца ў зале ганаровых касцей. Які статус? Спытаў ён. 15 секунд да выбуху ТПШ, сказаў Венкат. Дзе ты быў? Размаўляў па тэлефоне з прэзідэнтам, адказаў Тэдді. Думаеш, гэта спрацуе? Не уяўляю, сказаў Венкат. Ніколі ў жыцці я не адчуў сябе такім бездапаможным. Калі цябе хоць крыху супакоіць, сказаў Тэдді, амаль упэўнены, што ўсе ў свеце адчуваюць сябе гэтак сама. Па той бок шкла Міч хадзіў узад і наперад. 5, 4, 3, адлічвала Джогансен. Падрыхтуйцеся да паскарэння, сказала Льюіс. 2, 1, процягвала Джогансен. Актывуе панель Сарака першая. Яна націснула Enter. Унутры бомбы Фогеля поўная напруга карабельнага асвятлення прайшла праз тонкі аголены дрот. Ён хутка дасягнуў тэмпературы ўзгарання цукру. Тое, што на зямлі было б невялікім пшыкам, у асяроддзі чыстага кіслароду ператварылася ў некіраваны пажар. Менш чым за 100 мілісекунд магутны ціск ад гарэння разарваў емістасць і ператварыўся ў выбух, які разарваў дзверы паветранай шлюзавай камеры на кавалкі. Унутранае паветра Ермеса рынула праз адкрыты ТПШ, адкідаючы карабель у супрацьлеглы бок.
Фогеля і Бека притиснула до сцен повітряного шлюза 2. Льюіс, Мартінес і Йоганссан переживали паскарання ў сваіх крэслах. Гэта не была небяспечная сіла, яна была меншай за зямное прыцягненне. Але гэтая сіла была нестабільнай і парывістай. Праз 4 секунды сітуацыя супакоілася, і карабель вярнуўся да невагомасці. «Рэактарны адсек усё яшчэ пад ціскам», – далажыў Мартінес. «Ціск на мосту трымаецца», – сказала Йоганссан. «Відавочна». «Пашкоджані?» – спытаў Мартінес. «Не ўпэўнена пакуль», – адказала Йоганссан. «У мяне ёсць знешня камера 4, накіраваная на нос. Я не бачу ніякіх праблем з корпусам каля ТПШ». «Паклапоцімся пра гэта пазней», – сказала Льюіс. «Які наш адносны пагон і адлегласць да МСЧ?» Йоганссан застукала па клавіатуры. «Мы пададзем на 22 метры, і нашая хуткасць 12 метраў у секунду. Мы насамрэч атрымалі больш, чым чакалі». «Увотні», – сказала Льюіс. «Гэта спрацавала. Бек, ужо выходзіць». «Гол», – адказаў Вотні. «Беку», – сказала Льюіс. «Твой выхад». 12 метраў у секунду. «Гэта прымальна», – адказаў Бек. «Я выскачу вонкі», – сказаў Бек. «Гэта павінна дадаць мне 23 метры ў секунду». «Зразумела», – сказаў Фогель, аслабляючы трымку на тросе Бека. «Паспехаў вам, доктор Бек». Упіраючыся нагамі ў заднюю сценку, Бек прысеў і выскачыў са шлюза. Вылецеўшы, ён агледзеўся. Хуткі пагляд управа паказаў тое, чаго ён не мог убачыць знутры паветранага шлюза. «Маю візуальны кантакт», – сказаў ён. «МЗЧ». МЗЧ мала нагадваў касмічны карабель, да якіх прывык Бек. Былыя кладкія лініі ператварыліся ў безладдзе адсутных частак корпуса і пустых мацаванняў некрытычных кампанентаў. «Ісусе, Марк, што ты зрабіў з ім?» «Бачыў бы ты, што я зрабіў з роверам», – адказаў парадыя ў Вотні. Бек паляцеў курсам для перахопу. Ён трэніраваўся для гэтага шмат разоў. Лічылася, што такое ўменне спатрэбіцца, калі трэба будзе ратаваць члены экіпажа, у якога парваўся страхавальны трос, але прынцып быў той жа. «Йоганссан», – сказаў ён, – «ты бачыш мяне на радары?» «Пацвярджаю», – адказала яна. «Выкрыквай мой пагон адносна Марка кожныя 2 секунды ці каля таго». «Прынята. 5,2 метра за секунду». «Хэй, Беку», – сказаў Вотні, – «пярэдняя частка тут цалкам разабраная. Я вылезу туды і прыгатуюся злавіць цябе». «Не хатаю», – ўмяшалася Льюіс. «Ніякіх рухаў без троса. Заставайся прыстасаваным да свайго крэсла, пакуль Бек не прычэпіцца да цябе». «Прынята», – сказаў Вотні. 3,1 метры ў секунду, – далажыла Йоганссан. «Трэба ненадоўга павярнуцца», – сказаў Бек. «Трэба наганяць, перш чым тармазіць». Ён павярнуўся, рыхтуючыся да новага штушка. «11 метраў да мэты», – сказал Йоганссан. «Прынята. 6 метраў», – сказала Йоганссан. «І адварот норм», – сказаў Бек, уключаючы рухавікі ПММ зноў. МЗЧ наблізіўся перад ім. «Пагон?» – спытаў ён. 1,1 метра ў секунду», – сказала Йоганссан. «Падыходзіць», – сказаў ён і працягнуў руку да карабля. «Я дрейфую да яго. Думаю, змагу схапіцца за лапік палатна». Потрапанае палатно прыцягвала ўвагу як адзінае, за што можна было схапіцца, бо астатняя частка карабля была гладкай. Бек працягнуў руку як мага далей і здолеў ухапіцца. «Кантакт», – сказаў Бек. Узяўшыся мацней, ён падцягнуўся і схапіўся другой рукой. «Моцны кантакт, доктор Бек», – сказаў Фогель. «Мы мінулі пункт найбольшага збліжэння, цяпер вы аддаляецеся. У вас засталася 106,9 метраў троса. Гэга хопіць на 14 секунд». «Прынята», – сказаў Бек. Прасунуўшы галаву ў дзіру, ён зірнуў унутры і убачыў прыстасаванага да крэсла Вотні. «Бачу Вотні», – далажыў ён. «Бачу Бека», – далажыў Вотні. «Як справа, сябра?» – сказаў Бек, зацягваючы сябе ўнутрь карабля. Я проста», – сказаў Вотні. «Дай мне хвілінку. Ты першы чалавек, якога я сустрэў за 18 месяцаў. У нас няма хвілінкі», – сказаў Бек, адштурхуваючыся ад сцяны. «У нас засталася 11 секунд да выхаду ўсяго троса». Бек дабраўся да крэсла, дзе ён нязграбна наляцеў на Вотні. Абодва схапіліся адзін за аднаго, каб Бек не адскочыў назад. «Кантакт з Вотні», – сказаў Бек. 8 секунд, доктор Бек, – паведаміў Фогель. «Прынята», – сказаў Бек, хутка злучаючы свой скафандр са скафандрам Вотні карабінамі. «Злучылася», – сказаў ён. Вотні адшпіліўся ад крэсла. «Рэмені бяспекі зняты». «Забіраемся адсюль», – сказаў Бек, адштурхуваючыся нагамі ад крэсла ў напрамку выхаду. 2 мужчыны праляцелі праз кабіну МЗЧ да выхаду. Бек выцягнуў рукі і адштурхнуўся ад краю, калі яны праходзілі міма. «Мы вонкі», – далажыў Бек. 5 секунд, – сказаў Фогель. «Пагон адносна Гермеса. 12 метраў у секунду», – сказала Йоганссан. «Уключаю рухавікі», – сказаў Бек, актывуючы ПММ.
Некалькі секунд яны паскараліся да Гермеса. Затым элементы кіравання ПММ, адлюстраваныя на відашчыт Бека, сталі чырвонымі. «Паліва скончылася», — сказаў Бек. «Пагон?» 5 метраў у секунду», — адказала Йоханссан. «Пачакайце», — сказаў Фогель. Падчас працэсу ён выпускаў трос з паветранага шлюза. Цяпер ён схапіў рэшту троса, што працягваў скарачацца, абедзвюма рукамі. Ён не спрабаваў спыніць выпусканне троса, тады яго проста вырвала б з паветранага шлюза. Ён толькі абхапіў трос рукамі, каб стварыць трэнне. Гермес цягнуў Бека і Уотні за сабой, выкарыстоўваючы Фогеля на тросе як амартызатар. Калі б Фогель прыклаў занадта шмат сілы, прывук мог бы адарваць трос ад скафандра Бека. Калі б ён прыклаў занадта мала сілы, трос скончыўся б раней, чым яны выраўнавалі б свае пагоні, што таксама прывяло б да жорсткага рыўка і адрыву троса. Фогелю ўдалося знайсці раўнавагу. Праз некалькі секунд напружанай інтэнсіўнай працы ён адчуў, што нацяг троса слабее. «Пагон 0!» — крыкнула Йоханссан. «Зацягвай іх, Фогель!» — сказала Льюіс. «Прынята!» — сказай Фогель. Ён асцярожна пачаў падцягваць сваіх калег да шлюза. Праз некалькі секунд ён перастаў цягнуць і проста збіраў трос, пакуль яны самі не падляцелі да яго. Яны уляцелі ў паветраны шлюз, і Фогель схапіў іх. Бек і Уотні разам ухапіліся за поручні на сцяне, тым часам Фогель абышоў іх і зачыніў знешнія дзверы. «На борце!» — сказаў Бек. «Знешнія дзверы паветранага шлюза зачынены», — сказаў Фогель. «Так», — закрычаў Мартинес. «Прынята», — сказала Льюіс. Голас Льюіс прогучаў па ўсім свеце. «Х'юстан, гэта Гермес. Усе 6 членаў экіпажа на борце і ў бяспецы». Кіравальная зала выбухнула апладысментамі. Людзі ускаквалі са сваіх крэслаў, віталі адзін аднаго, абдумаліся і плакалі. Такая ж сцэна разыгрывалася па ўсім свеце. У парках, барах, гарадскіх цэнтрах, вітальнях, школьных класах і офісах. Пара з Чикага моцна абнялася, а потым абняла прадстаўніка НАСА. Мітч змучаным выглядам зняў з сябе навушнікі з мікрафонам і павярнуўся да пакоя для ганаровых гасцей. Праз шкло ён бачыў розных добра апранутых мужчын і жанчын, якія шалёна радаваліся. Ён зірнуў на Венката і цяжка ўздыхнуў з палёгкай. Венкат абхапіў галаву рукамі і шаптаў: «Дзякуй багам». Тэдзі выцягнуў з партфеля сінюю тэчку і падняўся. «Энні будзе чакаць мяне ў прэс-руме. Думаю, сёння чырвоная тэчка табе не спатрэбіцца», — сказаў Венкат. «Шчыра кажучы, я нават не падрыхтаваў», — сказаў Тэдзі. Выходзячы, ён дадаў: «Добрая праца, Венкат, цяпер вярні іх дадому». Журнал. Дзень місіі 687. Гэтае 687 заспела мяне на кароткі час. На Гермесе мы адлічваем час днямі місіі. Гэта можа быць Сол 549 на Марсе, але тут гэта дзень місіі 687. І ведаеце што? Няма розніц, которая цяпер гадзіна на Марсе, бо я, чорт вазьмі, не там. О, Божа. Я сапраўды больш не на Марсе. Я дакладна ведаю. Не адчуваю сілы прыцягнення, а вакол ёсць іншыя людзі. Я ўсё яшчэ прывыкаю. Каб гэта быў фільм, усе былі б у паветраным шлюзе і давалі б 1:5. Але ўсё было крыху інакш. Я зламаў 2 рэбры падчас узлёту. Яны ўвесь час балелі, але сапраўдны боль я адчуў, калі Фогель зацягнуў нас тросам у паветраны шлюз. Я не хацеў адцягваць увагу людзей, якія ратавалі маё жыццё, таму я выключыў свой мікрафон і закрычаў, як дзяўчынка. Гэта праўда, ведаеце. У космосе ніхто не пачуе, як вы крычыце, як малая дзяўчынка. Калі яны занеслі мяне ў паветраны шлюз 2, адчынілі ўнутраныя дзверы, і я нарэшце апынуўся на борце. Гермес усё яшчэ быў без паветра, таму мне трэба было ўключаць адпаведны працэс у паветраным шлюзе. Бек сказаў мне не напружвацца і падцягнуў мяне калідорам у сваю каюту, якая пры патрэбе служыла карабельным лазарэтам. Фогель пайшоў у іншы бок, каб зачыніць знешнія дзверы ТПШ. Калі мы з Бекам дабраліся да яго каюты, то чакалі, пакуль карабель напоўніцца паветрам. Гермес меў дастаткова запасаў паветра, каб напоўніць карабель яшчэ двойчы, калі спатрэбіцца. Гэта быў бы даволі кепскі карабель далёкага дзеяння, калі б ён не мог аднавіцца пасля разгарматызацыі. Калі Йоханссан паведаміла, што ўсё добра, доктар Вялікая Шышка, Бек прымусіў мяне чакаць, пакуль він зніме скафандр з сябе, тут і пасля гэтага зняў мой. Калі ён зняў з мяне шлем, то выглядаў спалоханым. Я падумаў, што ў мяне цяжкае пашкоджанне галавы ці нешта падобнае, але высветлілася, што гэта з-за паху. Прайшло шмат часу, як я мыў, хаця б нешта. Пасля гэтага быў рэнтген і павязка на грудной клетцы, пакуль астатняя частка экіпажа аглядала карабель.
І толькі пасля гэтага былі палючыя плясканні па плечах, пасля чаго ўсе адхіляліся як мага далей ад майго смуроду. Мы паразмаўлялі некалькі хвілін, перш чым Бэк адправіў мяне спаць. Ён даў мне абезбольвальнае і сказаў прыняць душ, як толькі я змагу варушыць рукамі. Дык вось цяпер я чакаю, пакуль падзейнічае абезбольвальнае. Я думаю пра ўсіх тых людзей, якія працавалі разам, каб выратаваць маю бедную задніцу, і я губляю розум. Кожны з маіх таварышаў ахвяраваў год свайго жыцця, каб вярнуцца за мной. Незлічоныя супрацоўнікі НАСА дзень і ноч працавалі над пераробкай ровера МЗЧ. Увесь ЛРР зрабіў немагчымае, каб пабудаваць зонд, які выбухнуў падчас запуску. А пасля, замест таго, каб здацца, яны пабудавалі яшчэ адзін зонд для Гермеса. Кітайская нацыянальная касмічная рада адмовілася ад праекта, на які было патрачана шмат гадоў, каб перадаць паскаральнік. Маё выратаванне, напэўна, каштавала сотні мільёнаў долараў заради аднаго дурнога ботаніка. І навошта все так стараліся? Добра, я ведаю чаму. Часткова справа ў тым, што я прадстаўляю прагрэс, навуку і міжпланетную будучыню, пра якую марылі стагоддзямі. Але сапраўдная прычына іншая. У кожнага чалавека ёсць інстынкт, мацнейшы за іншыя, дапамагаць іншым людзям. Часам у гэта цяжка паверыць, але гэта праўда. Калі ў гарах губляецца турыст, людзі ладзяць пошукі. Калі разбіваецца цягнік, становяцца ў чаргу, каб здаць кроў. Калі землятрус руйнуе горад, адпраўляюць гуманітарную дапамогу з усяго свету. Гэта настолькі фундаментальная рыса чалавека, што я і адбітак можна знайсці ва ўсіх культурах свету. Так, ёсць дурні, якім усё роўна, але яны губляюцца на фоне людзей, для якіх іншыя маюць значэнне. Таму за мяне балелі мільярды. Выдатна, праўда? Мае рэбры ўсё яшчэ пекельна баляць. Мой зрок усё яшчэ мутны ад паскарэння. Я страшна галодны. Да зямлі ляцяць ще 200 ад 11 дзён, і, здаецца, я смярджу, як брудныя шкарпэткі, абмочаныя скунсам. Гэта найшчаслівейшы дзень у маім жыцці. Уотні даеў свае 2 кавалкі піцы і калу. У яго заставалася яшчэ палова гадзіны, якія трэба было чымсьці заняць, перш чым вярнуцца ў касмічны цэнтр Джонсона. Выйшаўшы з піцэрыі, ён сеў на вулічную лаўку. Наступны тыдзень будзе загружаным. Ён сустрэнецца з інжынерам Арэса-6. Ён прачытаў яе справу, але ніколі не сустракаўся з ёй асабіста. Пасля гэтага часу на адпачынак не будзе. Наступныя 6 тыдняў будуць запоўнены пастаяннымі трэніроўкамі, каб ён змог перадаць як мага больш ведаў. Але пра гэта можна паклапаціцца пазней. Зараз ён зрабіў глыбокі ўдых свежага паветра і назіраў за людзьмі, якія праходзілі міма. «Хей, я ведаю вас!» – пачуўся голас ззаду. Малы хлопчык адышоў ад свае маці. «Вы Марк Уотні?» «Любы», – сарамліва сказала маці хлопчыка. «Не трэба дакучаць людзям». «Ды нічога», – зняў плечы Уотні. «Вы былі на Марсе?» – сказаў хлопчык, у шырока расплюшчаных вачах свяцілася захапленне. «Дакладна», – сказаў Уотні. «Амаль застався там». «Я ведаю», – сказаў хлопчык. «Гэта было афігенна». «Любы», – папракнула яго маці. «Гэта груба». «Дык, містер Уотні», – сказаў малы, «калі вы зноў паляціце на Марс, калі будзе яшчэ адна місія, і яны захочуць вас адправіць, вы паляціце». Уотні насупіўся. «Ты зусім, чорт вазьмі, з розуму з'ехаў». «Добра, час ісці», – сказала яго маці, хуценька адводзячы сына далей. Яны растварыліся ў натоўпе мінаку. Уотні фыркнуў у іхнім кірунку. Затым ён заплюшчыў вочы і адчуў сонца на сваім твары. Гэта быў выдатны нудны дзень. Канец.